Пераправіўшыся цераз Дняпро, Тацяна з палёгкай уздыхнула. Цяпер яна лічыла сябе ўжо дома. Радасць ахапіла яе. Яна першая выскачыла з лодкі і шпарка пайшла, баючыся глянуць назад, дзе застаўся 400-кіламетровы шлях яе, шлях нечалавечых пакут і смяртэльнай небяспекі. Ёй не верылася, што яна, адзінокая бездапаможная дзяўчына, прайшла гэты шлях. Тацяна пачала яго на другі дзень вайны, калі фронт быў яшчэ ззаду, і цяпер ён апярэдзіў яе і быў дзесьці далёка на ўсходзе, але дзе яна не ведала. Больш 2 месяцаў ішла яна, і колькі разоў была на валаску ад смерці, колькі бомбаў выбухнула непадалёк ад яе, загубіўшы і пакалечыўшы сотні людзей, жанчын, дзяцей, старых. Сотні другіх людзей гітлераўцы расстралялі з кулямётаў і аўтаматаў. 2 тыдні яна прасядзела ў Калінкавічах у нямецкай камендатуры, і ўсё-такі ёй пашанцавала, як нямногіх з тым, хто не змог уйсці ад гэтай страшнай навалы. Засталося ўсяго 20 кіламетраў, і яна дома. А тут ужо кожная вёска, кожны паварот дарогі знаёмы ёй, бо многа разоў яна праходзіла тут, калі вучылася ў горадзе. Разам з ёю перабраліся цераз Дняпро 3 жанчыны і 2 юнакі. 2 жанчыны былі з груднымі дзецьмі, такія ж бежанцы, як і яна, але ідучы разам яна не спытала дагэтуль, куды ім ісці. І цяпер па тым, як амаль усе яны ўздыхнулі, калі пачулі ад яе, што яна хутка будзе дома, Тацяна зразумела, што ісці ім яшчэ далёка, і пашкадавала іх. Дарога ішла лесам. Лес быў малады, густы, пераважна асіннік і бярэзнік. Толькі дзе-нідзе над маладымі дрэвамі падымалі свае шырокія кашлатыя шапкі старыя волаты дубы ці стромка ўзляталі ўгару, нібы хацелі дастаць сонца роўныя, як струны сосны. Дзень быў сонечны, спякотны, лес стаяў маўклівы і панура задумлівы, і вельмі хацелася забыцца ў гэтай цішыні сярод спакойных дрэў, што дзесьці лютуе вайна, што яна праходзіла сюдой, і вось у гэты адзін кароткі момант можа гінуць 1000 людзей. Тацяна намагалася адагнаць думкі аб вайне. Вось там, на павароце, мы адпачывалі з Лізай, калі ішлі дамоў, і нас дагналі хлопцы. Женька і гэты настаўнік, кандыба. Калі гэта было? 2 гады ўжо. А дзе ж цяпер Ліза? Ці вярнулася яна дамоў, вось каб з ёй спаткацца? Успамінала мінулае і марыла яна. Але раптам мірную цішыню леса рассеклі кароткія стрэлы. Бежанцы ўздрыгнулі, насцярожыліся, стралялі ў баку ад дарогі гушчары бярэзніку. Палахліва паглядаючы гэты бок, людзі змоўклі і зашагалі хутчэй.
Звычайна Тацяна ў апошнія дні не звяртала асаблівай увагі на такія адзіночныя стрэлы, але цяпер, калі да хаты заставалася некалькі кіlometrаў, спалохалася і яна. «Глядзіце!» – раптам прашаптаў адзін юнак. Усе павярнулі галовы туды, адкуль прагучэлі стрэлы, і ўбачылі маладую жанчыну. Яна бегла напрасцяг да бежанцаў, тулячы да грудзей дзіця. Яе чорныя доўгія валасы былі распушчаны і паблытаны, лісце, павуцінні і хваёвыя іголкі заблыталіся ў іх. Вочы былі напоўнены жудасцю, сіняя сукенка разарвана ў некалькі месцах, ногі ў крыві, па абліччу не цяжка было пазнаць маладую яўрэйку. Дабегшы да людзей, яна ўпала перад імі на калені і працягнула дзіця. «Людзі добрыя, дарагія мае, ратуйце дзіця! Возьмите сына майго, яны гоняцца за намі. Зараз яны забілі маці маю, дапамажыце! Яны заб'юць яго, ратуйце, даражэнькі!» «Бяжы, дачка, бяжы!» – зашаптала старая хрысцячы яўрэйку. «Бог з табою! Ён дапаможа! Яны не дагоняць цябе! Бяжы! У гушчару, кусты, бяжы!» «О, не! Не, яны знойдуць! Яны дагоняць нас! Вось, чуеце іх галасы, ратуйце!» Жанчына задрыжэла, паімкнулася да людзей. Многа жудаснага бачыла Тацяна за 2 месяцы, але гэтае паляванне на маці з грудным дзіцем страшэнна ўзрушыла яе. Яна глянула ў вочы няшчаснай маці і працягнула рукі. «Давайце», – сказала яна. «Родная моя, будь як маці яму!» Жанчына схапіла і пацалавала Тацяніны рукі. «Бацька яго, Барыс Каганскі. Можа, вернецца». Але яна не скончыла, дзіка аглянулася, згарнула хустку, якой было загорнута дзіця, і, узяўшы яе, як бяруць дзяцей, хутка пайшла па дарозе назад. Яна ішла роўным крокам, пільна ўзіраючыся ў лес. Анямелыя людзі глядзелі ёй след, як птушка, ахвяруючы сабой, пакутная маці адводзіла небяспеку ад свайго птушаняці. Яна схавалася за паваротам дарогі. Тады схамянуліся бежанцы. «Пойдзем», – сказала старая жанчына. «Хутчэй адсюль». І яны шпарка закрочылі далей. Тацяна асцярожна несла дзіця, якое моўчкі прытулілася да яе і глядзела назад, дзе засталася яго маці. «На, загарні яго», – сказала адна жанчына і, выцягнуўшы з кошыка прасціню, падала яе Тацяне. І раптам ззаду заляскалі стрэлы. Людзі ўздрыгнулі зноў, старая перахрысцілася. «Господі, ратуй яе няшчасную і нас грэшных таксама». Праз хвіліну насустрач ім вылецелі 5 матацыклістаў. Яны затармазілі матацыклы, і адзін з іх падбег да людзей. «Вер страляй дорт?» – крыкнуў ён. Старая зразумела яго пытанне і адказала: «А гэта ж салдацікі вашы забаўляюцца, палююць на людзей». «Ах, забаўляет, палюет очень гуд», – засмяяўся немец, але ж раптам нахмурыўся. «О, а ты хітры, русіш фрау! Дакумент!» Усе выцягнулі дакументы. Забіраючы іх, гітлеравец хацеў адгарнуць прасціню і паглядзець дзіця, але Тацяна смела адхіліла яго руку і спакойна сказала: «Дзіця хварэе брушным тыфам». «А, тыфус?» Немец адхапіў руку, нібы апёкся, і не ўзяў яе дакумента.
Астатнія дакументы ён сунуў у кішэню і ўскочыў на матацыкл са смехам, махнуўшы людзям рукою. «Пашоль!» Тое, што ён не забраў гэтыя нікому непатрэбныя паперкі, нікога не ўсхвалявала. Наадварот, усе з палёгкай уздыхнулі, бо адчулі, што галоўная небяспека мінулася. Тыя, што страляюць там ззаду, не пагоняцца за імі, і ўсе павярнулі галовы да Тацяны, і ў вачах іх засвяцілася захапленне дзяўчынай. «Смелая ты, дзеўка», — сказала старая. «А што ж ты будзеш рабіць з ім?» «Расціць, як сына свайго». «Ну, няхай Бог памагае табе за твой добры ўчынак», — адказала старая. Хутка дарогі іх разышліся, і жанчыны пайшлі далей па шляху, а Тацяна адна павярнула на прасёлачную лясную дарогу. Да роднай вёскі заставалася ўсяго 8 кіlometrаў, і яна не адчувала ўжо ні зморанасці, ні болю ў нагах, і думала яна ўжо не аб сабе, а аб гэтым маленькім чалавечку, якога асцярожна няўмела туліла да грудзей. «Ну, вось я і маці», — падумала яна і усміхнулася. «Маці? Сама яшчэ дзіця, але не, гэта ж маё дзіця роднае, і я павінна пераканаць усіх у гэтым, хай ніхто не ведае, пакуль нашы не вернуцца. Я год не была дома, і гэта мой сын, мой». Яна абаязліва аглядалася, нібы баялася, каб хто-небудзь не падслухаў яе думкі. «А як жа яго завуць?» — схамянулася яна праз некалькі хвілін. Няшчасная маці забыла паведаміць яго імя, і яна сказала толькі прозвішча і імя бацькі. Як жа яго назваць? Доўга яна перабірала ў памяці розныя імёны, і ўсе яны чамусьці не падабаліся ёй. Ужо здавалася, больш і імён рускіх не было. А потым неяк выпадкова прашаптала: «Віктар, Вітя, Вітенька», і радасна засмяялася. «Ты будзеш, Вітя, мой маленькі. Запамятай гэта, сынок». У родную вёску Тацяна прыйшла адвячоркам на захадзе сонца. Выйшаўшы з лесу і убачыўшы знаёмыя хаты такімі, якімі яна бачыла іх на працягу ўсяго свайго свядомага жыцця, яна спачатку здзівілася, а потым так узрадавалася, што ажно нешта сціснула грудзі і слёзы закапалі з вачэй. Яна стаяла, глядзела на вёску, на свой сад, які выдзяляўся з усіх садоў, і плакала. Пасля ўсяго таго, што яна бачыла па дарозе, ёй здавалася, што нічога ўжо не мае свайго ранейшага мірнага выгляду,
а ўсюды жудасныя сляды вайны. І раптам родная вёска. Такая ж, як заўсёды, і нічога навокал жудаснага няма. Такі ж лес, такое поле. І сонца, яно такое ж, і садзіцца яно там жа, як заўсёды ўлетку. Як жа не плакаць ад гэтага? Яе ўвагу прыцягнуў слуп пылу ў другім канцы вёскі каля рэчкі. Яна жахнулася, але, зразумеўшы, што гэта вяртаецца з поля статак, яшчэ больш узрадавалася. Нічога яна так не любіла з самага дзяцінства, як гэтую пару летняга дня, калі па вуліцы пачынаюць ісці каровы, паднімаючы хмары пылу і напаўняючы паветра водарам лугоў і малака. І тое, што яна ўваходзіла ў родную вёску ў гэты час, так узрушыла яе, што яна расплакалася яшчэ мацней, па-дзіцячаму размазваючы слёзы па запыленых шчаках кулаком. І разам з ёю заплакала дзіця. Тады яна схамянулася, заглянула яго смуглявы тварак і засмяялася. А ты не плач, сыночак мой, не плач. Зараз мы дамоў прыйдзем. Каб не ісці вуліцай, дзе яна ведала, яе будуць сустракаць і распытваць, Тацяна звярнула са шляху на сцежку і пайшла гародамі. Так, амаль нікім не заўважаная, яна прыйшла ў родны сад. Зайшоўшы за знаёмую агароджу, яна спынілася і лёгка ўздыхнула. Велізарная небяспека, якая балюча ціснула на сэрца апошнія кіloметры, звалілася адразу. Стала надзвычайна лёгка, нават ногі перасталі балець. Яна прагна ўдыхала паветра, ёй здавалася, што каб ёй завязалі вочы і прывялі сюды, яна па адных гэтых асаблівых пахах пазнала б родны кут. Сад быў вялікі, лепшы ў вёсцы. Пад дрэвамі стаяла многа вулляў. За гэтым кустом па рэчкі Тацяна ўбачыла схіленую постаць і адразу пазнала бацьку. Тата! Ледзь не крыкнула яна, але стрымалася і цішком падышла бліжэй, а потым шэптам паклікала. Тата! Бацька спалохана павярнуўся і, убачыўшы яе, выпусціў з рук сетку і раму. Таня! Ты! Здзіўлены і радасна прашаптаў ён, а потым хутка наблізіўся, узяў за плечы, але не пацалаваў і пачаў моўчкі пільна ўглядацца ў яе схудзелы брудны твар. Дачка моя, некалькі разоў прашаптаў ён, колькі ж я думаў аб табе. У вачах яго заблішчэлі слёзы. Ну, хадзем жа. Хадзем у хату, і першы пайшоў па сцежцы да хаты. Тацяна ішла за ім і думала, а чаго ж ён не пытае аб дзіцяці, нават не зірнуў, але каля хлева ён спыніўся, павярнуўся да яе і спытаў неяк абыякава. А дзіця ж гэта чыё? Можа, прызнацца, бліснула думка, ён так упэўнены, але не, ён не вытрымае, скажа мачысе,
і будуць глядзець на яго як на чужое, ды яшчэ разнясуць. І яна зрабіла выгляд, што здзівілася яго пытанню. Маё? Тваё? Вочы бацькі расшырыліся. Як гэта тваё? Адкуль? Яна апусціла вочы і усміхнулася. Ну вы ж ведаеце, тата, адкуль бяруцца дзеці. Ты не жартуй, дачушка. Ты ж год назад прыязджала, і нічога. А колькі ж яму? Ён нахіліўся над дзіцем, адгарнуўшы прасціню. Колькі яму? Вось над гэтым пытаннем яна і не падумала нават, і таму трохі разгубілася. Яму? Колькі яму, а вось 8 месяцаў яму. Я тады ўжо, а вы толькі не заўважылі. Карп Маеўскі доўга і вельмі пільна ўглядаўся ў твар дачкі, але яна не падымала вачэй, і ён адвярнуўся і сказаў ужо спакойна і разважліва. А колькі ж табе гадоў, дачушка? 19. І амаль год дзіцяці. Паспяшыла ты. Што ж ты нам не напісала? Саромілася. Была б мама, адказала Тацяна і тут жа хітра бліснула вачыма. Вы ж мне таксама не напісалі. Людзі паведамілі. Я? Стары хутка адвярнуўся, але Таня заўважыла, як пачырванеў яго твар. Больш ён не сказаў ні слова і хутка пайшоў у двор. Адзінаццаць год прайшло, як памерла першая жонка Карпа, маці Тацяны. 9 год усімі паважаны ў вёсцы разважлівы пасечнік пражыў ціха, гадаваў дзяцей, вучывых, аддаў адну дачку замуж, а на 10-м годзе здзівіў вяскоўцаў, надумаўся жаніцца на ўдаве. Палагея, так звалі ўдаву, мела не зусім чыстую рэпутацыю, апрача таго славілася сваёй сварлівасцю. Усіх вельмі здзівіла збліжэнне гэтых зусім розных і гадамі і характарам людзей. Настроеная размовамі цётак, Тацяна рашуча запратэставала і аднойчы нагаварыла бацьку дзёрзкасцей. Ён моўчкі выслухаў усё і нічога не адказаў, але як толькі яна скончыла тэхнікум і выехала настаўнічаць у заходняй вобласці, ён ажаніўся з Палагеяй. Тацяне аб гэтым напісалі цёткі, сяброўкі. Гэта абразіла яе, і яна доўга не пісала бацьку. Вось чаму Карп пачуў сябе вінаватым перад ёй і змаўчаў, толькі падумаў: а што я пытаю яе, стары дурань? Сам-то я зрабіў горш. Мачыха спаткала пачерку вельмі ласкава. Абняла, пацалавала. Тацяна, якая добра ведала, як злавалася Палагея на яе, калі яна перашкаджала жаніцьбе бацькі, здзівілася і пачала недаверліва адносіцца да яе ласкавасці. Дык гэта ж унучак ужо ў мяне. Бачыш, Карп, радасць якая, сыпала яна салодкімі словамі. Ай-яй-яй, ну давай жа мне яго. Таня пільна сачыла за кожным яе рухам, калі яна купала і захутвала дзіця. У жыцці ёй не даводзілася яшчэ мець справу з дзецьмі такога ўзросту, а таму трэба было на першых кроках усяму вучыцца, каб далей беспамылкова іграць ролю маці. «Ой, цыганёначак мой!» – прыгаварвала Палагея, пяшчотна падкідваючы дзіця. «Які ж ён, Таня, смуглы ў цябе! Які кучаравы, сапраўдны цыганёнак!» Хлапчук гудзеў і усміхаўся. «А колькі яму ўжо, Таня? 10 месяцаў ёсць?» – пытала Палагея. «Не, 8 месяц», – адказала Тацяна.
Толькі 8? А які ён ужо вялікі. Люблю дзяцей. Пакрыўдзіў мяне Бог не даў. Дзіця заплакала. О, естачкі захацеў. Так на, мама, пакармі яго. Тацяна ўздрыгнула і хвіліну разгублена глядзела на мачыху, а потым твар яе заліўся чырванню. Яна хутка ўзяла дзіця да сябе і сказала: Я не кармлю яго. Чаму? Здзівілася Палагея. Боже мой, як жа цяжка маніць, падумала Тацяна. Мабыць, я не вытрымаю. У мяне няма малака, я захварэла ў дарозе. Хлусіла яна і сама дзівілася трапнасці сваёй хлусні. Што ж ты не сказала мне? Ой, мама, мама, біць вас трэба такіх матак. Дзіця галодна, яна сядзіць і чырванее, як дзяўчынка. Пара ўжо кінуць саромецца, мілая моя. Соску яму трэба, ражок, соску. Дзе соска? І соскі няма. Эх ты, завіхалася спрытная мачыха. Пабягу да суседкі, пазычу свежага малачка. Тацяна зусім разгубілася. Аб многім яна думала ў дарозе, а вось аб самым галоўным і не падумала. Дурная абурылася яна на сябе. Маці называецца. Цалюткі дзень дзіця было галоднае, як жа яно трывала, беднае. Бацька моўчкі стаяў каля печы і назіраў гэтую сцэну. І калі мачыха знікла, ён падышоў да збянтэжанай дачкі і, пяшчотна крануўшы за плячо, ціха сказаў: Гэта ж не тваё дзіця, Таня. Гэта маё, маё, сказала ў роспачы яна. Я ж сказала вам, што вам трэба яшчэ ад мяне. Я хворая зусім. Ці вінавата я, што ў мяне малака няма? І яна горка заплакала. І бацька, не ведаючы, чым суцешыць яе, пачаў пяшчотна, як калісьці ў дзяцінстве, гладзіць па галаве. Ішоў другі месяц, як пачалося жыццё ў няволі. Было яно трывожнае, напоўненае чаканнем чагосьці жудаснага. Людзі былі аглушаны гэтым раптоўным няшчасцем і хадзілі, як прыгавораныя да смерці, маўклівыя, панурыя. Праўда, страшных падзей у вёсцы не здарылася. Фронт аддаліўся, не крануўшы сваім агнявым подыхам вёску. Немцы наведаліся 2-3 разы, паставілі старасту, забралі многа качак, курэй, некалькі кароў і загадалі сабраць з калгаснага поля ўраджай і ссыпаць у калгасны свіран. Але большасць сабранага хлеба
Калгаснікі ціха падзялілі паміж сабой на працадні і закапалі. Стараста не супярэчыў гэтаму, а старастам быў пастаўлен у парты аднаасобнік Ларэвон Бугай, вельмі маўклівы і непрыкметны чалавек. Аб ім адзіным аднаасобніку ў сельсавеце нават забывалі, а калі ўспаміналі, гаварылі: «Дзіўны чалавек», і пачыналі ўспамінаць, калі хто і якое слова чуў ад яго. З'явіўся ў вёсцы і першы паліцэйскі. Гэта быў таксама аднавязковец Міцька Заяц, які да вайны паспрабаваў не адну спецыяльнасць, і адусюль яго выганялі за п'янкі і хуліганства. У вёсцы яго не любілі і баяліся. Ён быў вялізнага росту, меў пудовыя кулакі, і расказвалі, калісь адным ударам кулака забіваў каня. Заяц паспрабаваў навесці новы парадак. Але яго спаілі, і ён 2 тыдні піў, не прасынаючыся, а за гэтыя 2 тыдні, ажыўшы пасля раптоўнага удару, народ пачаў дзейнічаць. Нават трактары і камбайны, якія засталіся стаяць на калгасным полі, у адну ноч раптам кудысьці зніклі, а куды ніхто не ведаў. Вёска пачала жыць падвоеным жыццём, дзённым і начным. Але нічога гэтага не заўважала Тацяна ў першыя дні свайго жыцця дома. Было не да гэтага. Хварэла дзіця, і яна ўвесь час, дзень і ноч аддавала яму, жыла клопатамі аб ім і ўсё больш дзівілася, як гэта раней яна магла жыць без яго, без гэтага маленькага, смешнага, крыклівага стварэння. І праз які тыдзень яна так увайшла ў ролю маці, што ўжо ні ў каго больш не выклікала ніякіх сумненняў. Але часам яе апаноўваў страх, такі ж, які перажывалі ў тыя суровыя дні ўсе маці за сваіх дзяцей. І гэта звычайна здаралася ўначы, калі маленькі Віктар спаў, а ёй зусім не спалася. Але ўсё гэта знікала, калі Віктар абуджаўся. Яна пачынала калыхаць яго, спяваць яму пяшчотныя наўіўныя песенькі-калыханкі без сэнсу і нават без слоў. Удзень яна купала яго, мыла пялёнкі, сарочачкі, выходзіла з ім гуляць у сад, на рэчку і нават хадзіла ў лес, не думаючы ні аб якой небяспецы. Толькі з аднавязкоўцамі пазбягала сустракацца. Яны надакучвалі роспатамі, вымушалі хлусіць, а ад гэтага адразу рабілася балюча, рассыпаліся ілюзіі, успаміналася ўсё. І шлях, і разарваныя бомбамі людзі, і гэтае лясное паляванне на жанчыну. Праўда, усе гэтыя цёткі, хросныя мамкі часта наведвалі знарок, каб паглядзець толькі на яе сына і распытаць аб мужу. А гэта было самым цяжкім для яе уявіць бацьку хлопчыка і расказаць аб ім другім. Яна не любіла гэтых роспытаў і, каб спыніць іх, пачынала кпіць са старых і нават крыху грубіла ім. Асабліва не злюбіла яна старэйшую сястру нябожчыцы маці, надакучлівую, вельмі цікаўную цётку Хрысціну. Яна не адставала ад Тацяны з роспытамі, а потым аднойчы сказала: «А ты, дзеўка, нос не вельмі задзірай. Ведаеш, што я скажу табе?» Таня насмешліва прыжмурылася. «А што, цётка Хрысця?»
А нікога ў цябе няма. Усё ты хлусіш, да і сама загаварваешся ўжо, ніякага бацькі у дзіцяці няма. Як жа гэта няма? А так, няма і ўсё. Дык што ж ён, па-вашаму, з неба зваліўся, ці што? Раззалавалася Таня на упартую старую. Ну, не з неба, прычым тут неба, а? Тады-то ён быў, як ляжаў з табой, а потым свіснуў і памінай, чым звалі. Тацяна аслупянела на месцы, ураз пабялела, не могучы вымавіць слова. Гэта была страшная абраза, аб якой яна раней не падумала, і цяпер толькі пасля слоў цёткі яна ўцяміла, што так, магчыма, думаюць многія, і ў тым ліку і бацька. І ёй зрабілася сорамна і крыўдна. Захацелася расказаць усім праўду, пераканаць гэтых недаверлівых людзей, давесці, што яна чыстая, як дзіця, але нешта сціскала глотку і не давала гаварыць. Яна доўга шырока расплюшчанымі вачыма глядзела на цётку, і Хрысціна нават спалохалася яе позірку і паспрабавала апраўдацца. Да я ж пажартавала. Ну, чаго ты анямела? Як жа вы маглі падумаць такое? Прашаптала задыхаючыся Тацяна, а потым крыкнула: як не сорамна вам? Ды нарэшце, якая ўсім вам справа да мяне? Яна не вытрымала і, злосна стукнуўшы дзвярамі, выскачыла з хаты, з віцем на руках пайшла ў сад, а праз сад у поле. Абраза балюча пякла сэрца. Дзяўчына задыхалася ад гневу і сораму, не хапала сіл супакоіць сябе. Яна доўга ішла так па сжатаму полю, забыўшыся на ўсё і нічога не заўважаючы навокал сябе, і толькі плач дзіцяці вярнуў яе да рэчаіснасці. Яна паглядзела на хлопчыка і заплакала разам з ім, і ад гэтага ёй стала лягчэй. А няхай думаюць, што хочуць. Чаго я, дурная, расплакалася? І ўсё гэта глупства. І няхай яны гавораць, што хочуць, а мы не будзем звяртаць увагі. Так, сынок? І пасля гэтага яна пачала часцей сустракацца з жанчынамі і пачула ад іх шмат жудасных навін. У адным месцы немцы расстралялі на шашы калону нашых ваеннапалонных, у другім стварылі нейкі страшэнны лагер, за рэчыцай спалілі вёску і расстралялі ўсіх жыхароў, а ў Гомелі звезлі ўсіх яўрэяў, у адно месца і мораць іх голадам, бесчалавечна здзекваюцца. І кажуць бабанькі, што гэтыя няшчасныя ад голаду кідаюцца на калючы дрот, лезуць на штыкі вартавых, расказвала адна жанчына. Што ж гэта творыцца на белым свеце? Перабівала першую жанчыну другая і цяжка ўздыхала. Не людзі яны, звяры нейкія. Яшчэ крычаць, што яны культурныя. Дзе ж іх культура? У размову ўмешвалася цётка Хрысціна. А дзе культура іх? Ты не бачыш яе ці што? Дык гэта ж і ёсць культура іхняя. Воўкі яны, воўчы ў іх і культура. Хутчэй бы вярталіся нашы, адступілі і хопіць, колькі ж можна адступаць. Пара б канчаць ужо гэтага ірада, гаварыла старая Степаніда, маці 3 сыноў камандзіраў Чырвонай арміі. Вельмі рана ты, Степаніда, пачала чакаць сваіх сыноў, усміхнулася Палагея. Кажуць, немцы Маскву забралі. Ці пум табе на язык, балбатуха ты гэтакая? Не бачыць ім Масквы, як уласнай патыліцы, абуралася Степаніда і з пашанай звярталася да Тацяны. Праўда, хрэсніца? Праўда, адказвала Таня. Бесклапотнасць, з якой яна пражыла некалькі дзён, згінула пад уплывам гэтых апавяданняў. Зноў успомніўся пакутны шлях, расстрэл людзей, жудаснае здарэнне ў лесе. Яна ўбачыла і адчула, якая страшэнная небяспека штодзённа, штохвілінна вісіць над людзьмі і кожную хвіліну можа абваліцца на галовы
жанчын, дзяцей, старых, так, як абвальвалася яна цяжкімі бомбамі там, на дарогах адступлення. Яна стала баяцца за жыццё гэтага маленькага, чорнагаловага чалавечка, які хапаў ручкамі яе за косы, за вушы, за нос і так радасна смяяўся, зморшчыўшы свой пухнаты тварык. Больш яна ўжо не хадзіла так смела ў поле, ў лес з ім, а сядзела дома, ці ў святочныя дні разам з іншымі сялянкамі на прызбе. І апранацца стала ва ўсё найгоршае па-сялянскаму, каб не кідацца ў вочы пабочным людзям і асабліва немцам, якія сталі часцей наведваць вёску. Тацяна рэдка ўмешвалася ў размову жанчын, больш уважліва слухала, падтрымліваючы ў думках то адну, то другую, і яе лічылі разумнай, разважлівай маладзіцай, і нават самыя старыя пачалі звяртацца да яе як да роўнай ім. Мацеры разумелі маці, цанілі яе пачуцці да дзіцяці, і гэта радавала Тацяну. Яна асцярожна, але ўпэўнена ўступала ў новае жыццё, і непрыкметна нават для яе самае у яе складаўся новы светапогляд. Аднак размова з Хрысцінай пакінула след, думку, якая хвалявала яе. А няўжо і бацька думае аба мне так, як Хрысціна? Штодня пыталася яна ў самае сябе і пільна сачыла за бацькам і мачыхай, ловячы кожны іх слова, кожны погляд, але і нічога не заўважала, як і ў першыя дні яны адносіліся да яе і да хлапчука ласкава, клапатліва, і калі яна пачала сядзець больш дома і шукаць сабе працу ў гаспадарцы, Палагея жартліва, але рашуча сказала: «Управімся і без цябе, невялікая гаспадарка». А без працы было яшчэ горш. Розныя сумныя думкі сціскалі сэрца. Не было куды дзяваць часу, і цягнуўся ён вельмі марудна, аднастайна, і Тацяна была рада кожнаму пражытаму дню і з жудасцю сустракала кожны новы, не ўяўляючы, як яна перажыве яго. Асабліва цяжка стала ў дажджлівыя восеньскія дні. А такіх дзён станавілася ўсё больш і больш, аднастайна сумотна бубніць дождж у шыбы акон, вецер зрывае жоўтае лісце з верб і бяроз, і яно прыліпае да мокрага шкла, і гэтыя адзінокія, прыліпшыя да шыб лісткі чамусьці асабліва хвалявалі Тацяну. І ў такія дні яна садзілася каля акна і думала. А думкі былі розныя, але змест іх быў адзіным. Усё тое, усё на месцы, і людзі тыя, а вось жыццё не тое. Думала яна, назіраючы праз акно восень і людзей. Жыцця зусім няма, зусім, некае тупое існаванне. Колькі ж гэта будзе цягнуцца? Дзе ж нашы, што там у іх? Немцы брэшуць, што Маскву забралі, ведаць бы ўсё напэўна. Усё адно, сумныя гэтыя навіны ці радасныя, лягчэй было б. Аднойчы ў вёску з'явіўся аднавязковец, камсамолец Жэня Лубян,
і, смела сабраўшы людзей, расказаў ім аб становішчы на фронце. Расказваў хлопец так шчыра і падрабязна, што самыя недаверлівыя людзі паверылі яму. Не бачыць гэтым паганцам Масквы, як сваіх вушэй, звонка і бадзёра гаварыў ён. Праўда, нядаўна яны захапілі Арол, наблізіліся да Ленінграда, але ўсё гэта часовы поспех у іх, здабыты вельмі дарагой цаною. Немцы губляюць штодня тысячы забітымі і параненымі. Незлічоная колькасць тэхнікі абгарэлым ломам застаецца на нашых бяскрайніх палях. І прыйдзе час, пакоцяцца яны назад, яшчэ як пакоцяцца. Таварыш Сталін сказаў аб гэтым, а яшчэ загадаў наш бацька ўсім нам не даваць немцам ні грама хлеба, ні кавалка мяса, ні клока сена, спаліць, закапаць, схаваць, а ім не даць. Вады ім не даць напіцца з нашых калодзежаў, так зрабіць, каб на кожным кроку немцаў чакала справядлівая кара. Вось тады хутка прыйдзе ім канец. Людзі слухалі юнака, стаіўшы дыханне. Жанчыны плакалі, а мужчыны задавалі пытанні і уважліва слухалі пераканаўчыя адказы. Жэня смела стаяў на высокім ганку школы і радасна усміхаўся, а Тацяна не зводзіла з яго вачэй. Быў тут і стараста Ларывон Бугай, моўчкі стаяў ззаду і слухаў, і нічога не сказаў, нічога не зрабіў, каб затрымаць партызана. Жэня, скончыўшы адказваць на пытанне, выцягнуў з кішэні гранату, агледзеў яе, а потым дастаў і праверыў нямецкі пісталет. Не сумнявайцеся, землякі, не палохайцеся. Я буду наведваць вас часта, да яшчэ хто-ніхто са знаёмых можа заглянуць. Нас многа тут. Ён кіўнуў галавой бок лесу, а выходзячы з натоўпу і напаткаўшы старасту, ён здзіўлена спыніўся перад ім. А, Бугай, і ты тут, бычыны род? А цябе мы павесім, ты так і ведай. І гэтае наведванне падбадзёрыла Тацяну. Больш упэўнена пачала глядзець яна ў будучае. І думала яна аб перамозе, аб сваім месцы ў гэтай вялікай барацьбе і ўсё часцей, усё лепшае ў сваёй будучыні звязала з імем Жэнькі Лубяна. Калісьці ёй здавалася, што гэта было вельмі даўно. Яны разам вучыліся ў сямігодцы, разам удзельнічалі нават у драматычным гуртку, і ва ўсіх п'есах, якія яны ставілі, ім даводзілася іграць жаніха і нявесту. Але яна, нявеста, мела не вельмі шчырыя пачуцці да жаніха. Жэня Лубян быў вялікі свавольнік і часта лаяўся з дзяўчатамі. Тацяна не любіла яго тады за яго дурны характар, але цяпер усё гэта ўспамінала з прыязнасцю, саграваючыся цеплынёй успамінаў. Цяпер яна нават зайздросціла яму. Яна ўяўляла другое, сапраўднае жыццё ў лесе, і ёй вельмі хацелася быць разам з гэтымі людзьмі. І першы раз яна пашкадавала аб тым, што ў яе дзіця. Не было б яго, даўно б я была ўжо там, з імі, думала яна, але глянуўшы на маленькага Віцю, які ляжаў у калысцы і ручкамі намагаўся злавіць падвешаны на нітцы чырвоны шарык, яна пяшчотна усміхалася і адганяла гэтую думку. Не, ніколі я не кіну яго. Ніколі. І вось аднойчы ў такі дажджлівы дзень
Таня, як звычайна, сядзела каля акна, шыла сарочку і думала. У хаце нікога больш не было, толькі Віця забаўляўся ў калысцы, і яна часта апускала шыццё на калені і з пяшчотнай усмешкай глядзела на яго. Бацька сталярнічаў пад павеццю, адтуль далятаў рытмічны, знаёмы з дзяцінства свіст фуганка і пісклівы плач нажоўкі. Тацяна думала аб сабе і аб тых людзях, што ў лесе. Давядзецца пабачыцца і пагутарыць з Жынькам, раскажу яму ўсю праўду. Вось няхай навучыць мяне жыць. Вось у адной п'есе, як жа гэта яна называлася? Яна на хвіліну заплюшчыла вочы, зморшчыла лоб. Ось, і не памятаю зараз. Ён жа вучыў мяне, сваю нявесту, жыць. Яна пачырванела ад гэтых успамінаў і зноў паглядзела на Віктара. У хату зайшоў бацька, напіўся вады, рукавом выцер пот і, падышоўшы да акна, пачаў закурваць. Раздажджылася як. Дождж цёплы, як вясной. Тацяна ў адказ скіўнула галавой, зноў пачала шыць. Бацька скруціў цыгарку, не запальваючы яе, падышоў да калыскі і пачаў пільна разглядаць дзіця. Таня заўважыла гэта і насцярожылася. Употайкі пачала назіраць за адценнямі бацькавага твару. Не паварочваючыся, ён нечакана ціха спытаў: «А ён яўрэй, Таня?» Таня ўстрапянулася. «Хто ён?» «Ну, бацька Віктара». «Як яму цяжка сказаць твой муж», — падумала яна і баякава адказала. «Яўрэй. А што?» «Да нічога, нічога, гэта я так». Бацька павярнуўся, падышоў да яе, хвіліну глядзеў у акно, а потым шэптам сказаў: «Але аб гэтым не трэба нікому гаварыць. І Палагеі, і Ганне». Ганна была старэйшая замужняя сястра Тацяны. «А чаму, тата? Ці не ўсё адно чалавек?» — запытала Тацяна проста так, бо і сама добра ведала, чаму нельга гаварыць. Бацька паклаў ёй руку на плячо. «Бачыш, дачушка, такі час цяпер, ты ж ведаеш. А я нікога не баюся, тата. Можна не баяцца людзей, дачка, а звяроў трэба баяцца. Нельга рызыкаваць жыццём сваім і яго». І ён кіўнуў на калыску. «А вы думаеце, яны зачэпяць яго?» «Я нічога не думаю, Танюша, я ведаю толькі адно. Уварваліся звяры. Як бацька я прашу цябе, каб ты была асцярожнай, каб ніхто, разумееш, не даведаўся». «Добра, тата, добра», — адказала Таня, каб хутчэй закончыць гэтую балючую размову. А балюча было ад таго, што яна ўсё яшчэ маніць бацьку. І ад гэтага ў роднай хаце часам адчувала яна сябе чужой. Яна ведала, каб яна здолела расказаць усё шчыра бацьку, усю праўду, ёй адразу было б лягчэй, яна адразу адчула б сябе дома. Але перашкаджала мачыха. Але і бацька не верыць ёй. Вось зараз жа ён сказаў: «Дык можа зараз сказаць яму», — падумала яна. Але бацька выйшаў з хаты. Обер-лейтенант Генрых Візенер вярнуўся з Гомеля з нарады камендантаў раёна ў добрым настроі. Яго пахвалілі. У яго раёне ціха, у той час, як у іншых раёнах дзесяткі разнастайных дыверсійных актаў супроць нямецкай арміі. Візенер меў крытычны розум,
заўсёды разважаў рэальна і, безумоўна, разумеў, што партызаны могуць з'явіцца і ў яго, калі яны ёсць у суседніх раёнах. Але ён цвёрда быў упэўнены, што здолее вельмі хутка знішчыць гэты так званы народны рух. Візавер і слухаць не хацеў сваіх калег, якія сцвярджалі, што даводзіцца мець справу не толькі з асобнымі групамі, але з цэлымі вёскамі на першых погляд зусім мірных жыхароў. Не верыў ён гэтаму, бо меў значны вопыт каменданцкай работы у Францыі і ў Польшчы. Обер-лейтенант Генрых Візенер вярнуўся з Гомеля з нарады камендантаў раёнаў у добрым настроі. Яго пахвалілі, у яго раёне ціха, у той час, як у іншых раёнах, дзесяткі разнастайных дыверсійных актаў супроць нямецкай арміі. Візенер меў крытычны розум, заўсёды разважаў рэальна і, безумоўна, разумеў, што партызаны могуць з'явіцца ў яго, калі яны ёсць у суседніх раёнах, але ён цвёрда быў упэўнены, што здолее вельмі хутка знішчыць гэты так званы народны рух. Візенер і слухаць не хацеў сваіх калег, якія сцвярджалі, што даводзіцца мець справу не толькі з асобнымі групамі, але і з цэлымі вёскамі на першы погляд зусім мірных жыхароў. Не верыў ён гэтаму, бо меў значны вопыт каменданцкай работы ў Францыі і ў Польшчы. Няма такога чалавеку, які не адступіў бы перад тварам смерці, разважаў ён. Сіла вырашае ўсё. І патрэбна толькі разумная аператыўнасць, і ўсё даводзіць да канца. У камендатуры ён выслухаў даклад дзяжурнага афіцэра і адразу ж накіраваўся на кватэру паабедаць і адпачыць. Ён з прыемнасцю памыўся ў халоднай ванне, перапрануўся і сеў за стол, застаўлены бутэлькамі і закускамі. Гэта была адзіная слабасць обер-лейтенанта. Добра выпіць і смачна закусіць, іншых спакус для яго не існавала. Ён наліў ужо віна ў высокі крыштальны кубак, смачна цмокнуў губамі, весела падміргнуў ардынарцу і раптам нахмурыўся. Ардынарац застыў, спалохана выцягнуўся, але Візенер глядзеў праз акно на вуліцу. Там ён убачыў дзяжурнага афіцэра лейтенанта Рэдара, які амаль бег ад камендатуры да кватэры каменданта. Візенер адсунуў бакал і хутка падняўся, злосна кусаючы ніжнюю губу, і ён не любіў гэтага малакасоса, які выхваляўся сваім баронскім паходжаннем.
Пры яго дзяжурстве заўсёды здараліся якія-небудзь непрыемнасці. І цяпер зноў непрыемнасць, і, відаць, значная, інакш маглі б далажыць па тэлефону. Візенер накіраваўся ў кабінет, дзе яго чакаў рэдар. На твары афіцэра было відаць, што ён хвалюецца. «Пан обер-лейтенант, тэлеграма са станцыі. Сёння о 14 гадзіне на 1162 кілометры ўзарваны мост. Мост узарваны ў той час, калі ім праходзіў эшалон з гаручым. Згарэла 18 цыстэрнаў». Візенер нахіліўся над картай раёна. У яго нервова заторгалася левае брыво. Падобнага дыверсійнага акта не было яшчэ і у яго калег. Ён падняў галаву і з налітымі крывёю вачыма паглядзеў на рэдара. Яму захацелася ўдарыць па спалоханаму чыстаму твару дзяжурнага афіцэра. «Вось нягоднік», – падумаў камендант і нечакана злосна і гучна загадаў. «Падрыхтаваць ваш узвод. Узвод кулямётчыкаў. 5 хвілін». Хвілін праз 7 3 грузавікі з салдатамі і асабісты лімузін Генрыха Візенера на шалёнай хуткасці выкацілі з горада. Праз нейкі час у дарозе камендант паступова супакоіўся і ў разважэннях самім сабой усю віну склаў на чыгуначную варту. Вярнулася страчанае ў злосці адчуванне голаду, і ён успомніў свой багаты абед, які некранутым застаўся стаяць на стале, і загадаў спыніцца ў першай жа вёсцы. «І ніякіх беспарадкаў», – сурова загадаў ён афіцэрам, – «толькі паабедаць. Мы сапёрны раз'езд па рамонту дарог, даю 1 гадзіну». Салдаты разышліся па вёсцы, і праз некалькі хвілін задымілі коміны, запахла смажаным салам, закудахталі апошнія куры. Бегалі адна да адной жанчыны, каб пазычыць розныя прыправы, параіцца ў потыкі. «Накармі ты іх, хай іх разапрэ, абы не чапалі яны нас. Хутчэй бы яны паехалі, чорт іх прынёс да нас. Атрымаюцца яны пакуль што ціха, не будзем ужо станавіцца ім папярок дарогі». І ўсе ў вёсцы жахнуліся і насцярожыліся, калі маланкую праляцела чутка, што цётка Хрысціна адмовілася карміць немцаў, палаялася з імі, пакінуўшы іх у хаце, сама кудысьці сышла. Але ўсё абышлося добра. 3 вясёлых немцаў парагаталі са сварлівай русішы фрау і пачалі гаспадарыць самі, распалілі печ, і так, што вяскоўцы пачалі баяцца новай бяспекі, пажару. Лавілі курэй, забілі апошняга парсюка, а потым зайшлі да маеўскіх. Два афіцэра, адзін з іх трохі гутарыў па-руску, і адразу ён пачаў растлумачваць Палагеі, што ім патрэбна. Палагея зразумела яго і хутка замітусілася па хаце, ківаючы ў знак згоды галавой. А Таццяна купала Віктара, калі ў хату суседка прынесла вестку пра тое, што прыехаў нямецкі атрад. У яе адразу моцна дрогнула сэрца, самлелі рукі і падкасіліся ногі. Не дакупаўшы хлапчука, яна хуценька загарнула яго і паклала ў калыску, але дзіця чамусьці расплакалася. Разгубіўшыся, Таццяна рабіла неўмелыя, неўдалыя спробы супакоіць яго,
але яно не сунімалася і напаўняла хату такім галосным крыкам, што нават ласкавая і клапатлівая заўсёды мачыха паморшчылася і дакорліва спытала: «Ну ці ён перастане ў цябе?» Тацяна праглынула горкі камяк слёз і ўзяла Віктара з калыскі на рукі. І ў гэты момант у хату зайшлі афіцэры. Тацяна прытуліла да грудзей хлапчука і нерухома застыла каля акна, боючыся павярнуцца і паглядзець на іх. Яна чула іх размову з Палагеяй. І потым пачула, як Палагея выйшла, ледзь утрымалася, каб не кінуцца за ёй. Так жудасна было застацца адной з немцамі. Яна не бачыла іх, але адчувала, што іх пільныя позіркі колюць ёй спіну. «Нельга так стаяць», — падумала яна і хутка адвярнулася ад акна. Малады гітлеравец, зусім яшчэ юнак, сядзеў каля стала і глядзеў на яе, а другі, старэйшы, стаяў і разглядаў фатаграфіі на сцяне. Убачыўшы яе твар, той, што сядзеў, мнагазначна ўсклікнуў: «О!» і паклікаў: «Вілі!» Старэйшы адарваўся ад фатаграфіі і насмешліва пакланіўся ёй. Тацяна падумала: трэба паказаць сябе дурной, і зрабіла здзіўлены, вельмі спалоханы твар, разявіўшы рот, ва ўпор глядзела на немцаў, моргаючы вачыма. Твар яе ў гэтую хвіліну сапраўды быў вельмі смешны і дурны, і гэта выклікала гучны рогат маладога немца. Старэйшы пагардліва ўсміхнуўся і, нешта сказаўшы, накіраваўся да дзвярэй. Таня правяла яго вачыма, а калі дзверы зачыніліся за ім, зноў перавяла позірк на маладога немца. Некалькі хвілін яны моўчкі вельмі пільна глядзелі адзін на аднаго. Потым, на нейкі вельмі кароткі момант, яна забылася на сваю ролю, твар яе зрабіўся звычайным, а ў вачах бліснулі іскры нянавісці да прышэльца. І немец, відаць, заўважыў гэтую перамену, бо раптам усклікнуў зноў: «О!» і, падняўшыся, накіраваўся да яе. Яна моцна сціснула дзіця, і яно зноў расплакалася. «Ціха, сынку, ціха!» – прашаптала яна і нахілілася над ім, каб толькі не бачыць немца. А потым, як у сне, яна адчула над сваёй галавой яго дыханне і ўбачыла тонкую руку з залатым пярсцёнкам на ўказальным пальцы. Яна працягнулася і двума пальцамі кранулася падбародка хлапчука. Ён адразу перастаў плакаць і здзіўлена пачаў глядзець на немца, які шчокаў языком, цмокаў губамі і нешта гаварыў. Тацяна падняла вочы і спаткала блізкі позірк блакітных вачэй. Афіцэр усміхаўся. Таня чамусьці раптам адчула смеласць, упэўненасць і таксама усміхнулася ў адказ, і тады немец працягнуў руку да яе, намерваючыся абняць. Яна адхінулася, ён працягнуў другую руку, яна штурханула яго ў грудзі і кінулася да акна. Адной рукой галавой яна ўдарыла ў раму, выбіла яе і выскачыла на вуліцу. Аб шкло парэзала лоб, руку і ногі, парэзаўся і Віктар. І ў адзін момант абодва яны былі акрываўленыя. Убачыўшы Тацяну ў такім выглядзе на вуліцы, некалькі жанчын выскачылі з хаты і абступілі яе. «Давай, Віцю!» –
сказала старая Сцепаніда, якая падбегла першай, узяўшы дзіця, хутка схавалася з ім. Тацяна прыціснулася да мачыхі і бязгучна плакала ад болю, спалоху і абразы. Праз хвіліну ўся вуліца абступіла яе. Жанчыны абурана шумелі, нягледзячы на тое, што да натоўпу падыходзілі немцы. Адзін з іх дастаў індывідуальны пакет і лісліва прапанаваў перавязаць раны. Але нечакана з'явіўшыся цётка Хрысця адпіхнула яго і павяла Таню у бліжэйшую хату. Гітлераўцы нешта злосна загаварылі паміж сабой і накіраваліся да хаты Маеўскіх. Рэдар, які спачатку разгубіўся ад нечаканасці, праз хвіліну страшэнна раззлаваўся і ад тупой звярынай злосці пачаў біць пасуду, астатнія вокны, рваць вопратку. Салдаты, убачыўшы свайго афіцэра за такім заняткам, пачалі дапамагаць яму, узрадаваныя магчымасцю заняцца прывычнай справай. Генрых Візенер канчаў абед, калі да яго слыху даляцеў шум на вуліцы, і ён паслаў ардынарца высветліць, у чым справа. Праз хвіліну ардынарц далажыў: лейтэнант Рэдар згвалтаваў дзяўчыну. Візенер падхапіўся, ударыў аб стол шклянкай. Блазнюк, но я яму пакажу, як не выконваць мае загады. Парэзаны шклом маленькі Віця цяжка захварэў. Ужо на другі дзень яго кволае цельца спальваў моцны жар. Ён ляжаў гарачы, расчырванеўся і нават не мог плакаць, толькі квола раскідваў ручкі ды аблізваў пасінелым язычком сухія губы, а ў чорных шырокіх вочках свяцілася вялікая пакута і нейкі своеасаблівы дзіцячы смутак, такі глыбока кранальны, што Тацяна не магла стрымліваць слёзы, гледзячы на яго. Яна дзень і ноч сядзела над хворым дзіцем. І ей здавалася, што гэта яна вінавата ў яго хваробе, не ўпільнавала яго. Часам ноччу, змораная, фізічна разбітая, яна незаўважна засынала каля калыскі, але праз некалькі хвілін спалохана падхоплівалася і кідалася да Віктара. «Сын мой, сыночак», пяшчотна шаптала яна, і ў гэтай хвіліны сама была цвёрда пераканана, што гэта сапраўды яе сын, яе роднае дзіця. І тады ёй на некалькі хвілін рабілася лягчэй. У начной цішыні яна пяшчотна цалавала дзіця, плакала і смяялася. Але ёй рабілася вельмі цяжка, як толькі зноў у думках вярталася яна да суровай рэчаіснасці. Гэта дзіця загінуўшай маці, а яе святы доўг захаваць і вырасціць яго. А як жа гэта зрабіць, калі нават родны яе бацька не ведае, што гэта за дзіця? І яна пакутавала ад гэтага ўсё больш.
Палагея неяк адвярнулася ад яе ў гэтыя цяжкія дні і была больш заклапочана разбуранай гаспадаркай, чым хворым унукам, да якога яна была такая ласкавая раней. Мачыха была руплівая, але прагнай гаспадыні. Увесь час ёй хацелася, каб у яе ўсяго было больш, чым у людзей. Добрыя людзі гаспадаркай заводзяцца, а ў нас апошняя гіне. Штодня пасля наведвання гітлераўцаў упікала яна Карпа. Хутка жабракамі станем, кайстру вешаць давядзецца. Карп маўчаў, але аднойчы не вытрымаў і ён. Увесь вечар Палагея піліла яго за тое, што ён не ідзе да старасты і не папросіць, каб да іх прымацавалі каня. Мы ж таксама гаспадарка, і нам жа трэба сеяць, трэба дровы вазіць, а на чым? Мяне запражэш, ці што? Крычала яна на Карпа. Няхай 7 двароў на каня, і то раз у 7 дзён можна ўзяць. Усе бяруць, адны мы, быццам камуністы мы, ці што? І пры апошніх словах яе Карп уздрыгнуў, хутка адвярнуўся ад акна і праз хату пайшоў да жонкі. Яна спалохана змоўкла. Так, камуністы, цвёрда сказаў ён, спыніўшыся каля яе. А ты не ведала? І не пайду. Кроў людзей нашых льецца, а ты багацець. Ён памаўчаў, цяжка дыхаючы. Спалоханая Палагея не вымявіла ніводнага слова і некалькі хвілін стаяла з адкрытым ад здзіўлення ротам. Словы мужа аглушылі яе, як удар цяжкога молата, і яна не ведала, як разумець іх. А можа, сапраўды ён камуніст? Тайны. А чаму ён не спіць цалюткімі начамі? Падумала яна і з таго дня пачала менш гаварыць, а больш употайкі сачыць за мужам і падчаркай. Таццяну гэты выпадак канчаткова пераканаў, што бацьку можна даверыць усё. Стары сапраўды не спаў усе ночы, пакуль быў хворы Віктар. Ён нават не распранаўся, не лажыўся, а ўсю ноч сядзеў каля стала і, паклаўшы галаву на рукі, драмаў ці выходзіў на двор і выкурваў адну цыгарку за другой. Часам ён падыходзіў да дачкі і ціха гаварыў: «А ты адпачні, дачушка, я пасяджу», і садзіўся каля калыскі. Тады Таня лажылася на канапу, засынала, але праз гадзіну-дзве прасыналася. «Спі, спі, Танюша», — гаварыў стары. Заўсёды ён быў вельмі скупы на словы, асабліва на словы ласкавыя, і на першы погляд здаваўся суровым. Але Таня добра ведала свайго бацьку, яго шчырае сэрца, што ён пакутуе ад таго, што не можа выказаць свае пяшчотныя думкі. І яна пачала шукаць выпадку, каб усё шчыра расказаць яму. І вось нарэшце, аднойчы, калі ён падышоў пасярод ночы і прапанаваў ёй легчы, яна не вытрымала і са слязамі кінулася да бацькі. «Тата, татачка, даруйце, мне сорамна, але я зманіла вам. Гэта не маё дзіця». Але ў гэтую хвіліну заварушылася на ложку мачыха. «Цішэй», — зашаптаў Карп, — «не трэба. Я ведаю. Ты лажыся спаць, я пасяджу». Ён і не верыў, што гэта яе дзіця, і ўвесь час быў упэўнены, што рана ці позна дачка прызнаецца яму. І цяпер яму стала радасна, што ён не памыліўся. І адразу стала лягчэй на душы ў Таццяны. Яна з палёгкаю ўздыхнула і нахілілася над калыскай. А Палагея падняла галаву і сонным голасам прахрыпела: «Клаўся б ты, стары, спаць, начнікі вы, самі не спіце і другім перашкаджаеце». Але ёй ніхто не адказаў.
Карп Маеўскі выйшаў на двор і прасядзеў там да світання, думаючы аб жыцці. А думкі былі розныя. І пры ўспамінах твар яго часта асвятляла радасная усмешка. У недалёкім мінулым многа было шчаслівага. Вырасталі дзеці. Адзін з іх стаў геолагам і перад вайной працаваў дзесьці на Урале. Старэйшая дачка шчасліва жыла ў суседнім калгасе, а вось гэтая, малодшая, якая цяпер начамі сядзіць над чужым дзіцем, вывучылася на настаўніцу. І сам ён быў усімі паважаны калгасны пчалавод і сталяр, амаль увесь раён ведаў яго, а мінулай вясной нават запрасілі выкладаць на раённых курсах маладых пчалаводаў. Праўда, толькі вось ажаніўся ён другі раз неяк нечакана і няўдала, і праз гэта палаяўся з дзецьмі, і многія называлі яго дурнем, і нават старшыня райвыканкома таварыш Прыборны, які заўсёды заязджаў да яго пакаштаваць мёду. Твар старога спахмурнеў, калі ён успомніў гэта. Але ён махнуў рукой: не аб тым цяпер думаць трэба. Вось ужо 3 месяцы, як нечакана абарвалася ранейшае жыццё, і ён усё яшчэ не можа зразумець, разабрацца ў ім, гэтым імклівым водавароце нечаканых і страшэнных падзей. Кожны дзень думаў ён усё аб адным і тым жа. Чаму адступіла наша армія? Няўжо пры такім жыцці былі слабейшымі за гэтых зялёных прыблуд? Ці, можа, забыліся ў шчасці пра небяспеку? Не забывалі. Аб ёй не раз гаварыў правадыр, ён рыхтаваў краіну да абароны. Ён і зараз, Карп ведаў гэта, рыхтуе ўсё, каб нанесці ворагу сакрушальны удар, але ж і ён, просты калгаснік, не мае права сядзець, склаўшы рукі. Але што рабіць? Пакутліва думаў стары пчалавод. Як уключыцца ў гэтую вялікую барацьбу? Там, дзесьці далёка на ўсходзе, застаўся яго сын. Дзе б ён ні быў, ён змагаецца супроць фашыстаў, стары быў упэўнены ў гэтым цвёрда. Мікола не кіне ў бядзе свой край, свайго бацьку, але ж трэба нечым тут дапамагаць яму. Але чым?
Карп Маеўскі выйшаў на двор і прасядзеў там да світання, думаючы аб жыцці. Думкі былі розныя. Пры ўспамінах твар яго часта асвятляла радасная усмешка. У недалёкім мінулым многа было шчаслівага. Вырасталі дзеці. Адзін з іх стаў геолагам і перад вайной працаваў дзесьці на Урале. Старэйшая дачка шчасліва жыла ў суседнім калгасе. А гэтая малодшая, якая цяпер начамі сядзець над чужым дзіцем, вывучылася на настаўніцу. І сам ён быў усімі паважаны калгасны пчалавод і сталяр. Амаль увесь раён ведаў яго. А мінулай вясной нават запрасілі выкладаць на раённых курсах маладых пчалаводаў. Праўда, ажаніўся ён другі раз неяк нечакана і няўдала, і праз гэта палаяўся з дзецьмі, і многія называлі яго нават дурнем. І старшыня райвыканкома таварыш Прыборны, які заўсёды заязджаў да яго пакаштаваць мёду. Твар старога спахмурнеў, калі ён успомніў гэта, але ён махнуў рукой, не аб тым цяпер трэба думаць. Вось ужо 3 месяцы, як нечакана абарвалася ранейшае жыццё, і ён усё яшчэ не можа зразумець, разабрацца ў імклівым вадавароце нечаканых страшэнных падзей, і кожны дзень думаў ён усё аб адным і тым жа, чаму адступіла наша армія. Няўжо мы пры такім жыцці былі слабейшымі за гэтых прыблуд, ці, можа, забыліся ў шчасці пра небяспеку? Але не, думаў Карп, не забывалі. Аб ёй не раз гаварыў правадыр. Ён рыхтаваў краіну да абароны, ён і зараз, Карп ведаў гэта, рыхтуе ўсё, каб нанесці ворагу сакрушальны удар, але ж і ён, просты калгаснік, не мае права сядзець, склаўшы рукі. Але што рабіць? Пакутліва думаў стары пчалавод. Як уключыцца у гэтую вялікую барацьбу? Там, дзесьці далёка на ўсходзе, застаўся яго сын. Дзе б ён ні быў, ён змагаецца супроць фашыстаў. Стары быў упэўнены ў гэтым цвёрда. Мікола не кіне ў бядзе свой край, свайго бацьку, але ж трэба нечым тут дапамагаць яму. Але ж чым? Праўда, кажуць, у лесе ёсць партызаны, але дзе яны, хто яны такія, ніхто не ведае. У вёсцы, праўда, ведаюць аднаго партызана, Жэньку Лубяна. Усе пераканаліся, што гэта вельмі смелы і спрытны хлопец. Ужо двойчы ён прыходзіў у вёску, абвешаны гранатамі, расказваў навіны і пагражаў нават павесіць старасту і паліцэйскага. Бясспрэчна, ён робіць вялікую справу, Карп разумеў гэта, але калі там усе такія юнакі, дык як пойдзе да іх ён, 5-7гадовы стары? Ды прымуць яшчэ яны яго, а як пойдзеш ад сваіх, на каго кінеш іх? З суседняй вёскі амаль штодня прыходзіць старэйшая дачка і просіць ад бацькі дапамогі. То накасіць сена, то хлеб абмалаціць, то хлеў накрыць, то нарыхтаваць дроў. У яе 2 дзяцей, хутка будзе 3, а муж камандзір. У першы дзень вайны пайшоў у армію, а як пакінеш Таню? Адзін дзень яго не было дома, і здарыўся гэты абразлівы выпадак. Дзе ж яна ўзяла гэтага хлапчука? Падумаў Маеўскі і выйшаў з-пад павеці, дзе сядзеў на сталярным варштаце. Світала, згасалі ў небе зоркі, але бліжэйшыя з іх
Яшчэ развітальна мільгалі зямлі, пасоленай першымі замаразкамі. Карп доўга глядзеў на неба, нібы варажыў па зорках. А схамянуў яго певень, што голасна заспяваў дзесьці ў канцы вёскі. Тады карп усміхнуўся і рушыў у хату. Але там яго спаткала Тацяна. «Замёрзлі, тату?» – спытала яна. «Да не, на двары яшчэ цёпла. А давайце пасядзім тут, на прызбе. Віктар заснуў, здаецца, яму палягчэла». Яны селі і некалькі хвілін маўчалі. Тацяна не ведала, з чаго пачаць. Тады бацька сказаў ёй ласкава: «Ну, расказвай, маці». І яна расказвала яму аб здарэнні ў лесе каля Дняпра. «Вось так я і стала маці», – усміхнулася яна, скончыўшы апавядаць. «Ну, а далей? Што?» – спытаў бацька. Таня не зразумела. «Далей? Ну, а далей у мяне сын. Я павінна расціць яго, тата, і замяніць яму і сапраўднага маці, і сапраўднага бацьку. Так, ты павінна расціць яго», – задуменна паўтарыў яе словы карп і хвіліну памаўчаў, углядаючыся ў цёмную сцяну суседскага дома, а потым павярнуўся да яе і нейкім дзіўным шэптам спытаў: «А жыць? Жыць як, Таня?» «Як жыць?» – зноў не зразумела дзяўчына. «Эх ты!» – з дакорам махнуў рукой стары. «Жыцця-то няма. Жыццё ад нас аднялі яны, вон тыя», – ён паказаў рукой на захад. «Памятаеш, ты, вучаніцы, чытала мне пра нявольнікаў? Вось і мы такія нявольнікі, горш нават. Як жа ты, нявольніца, будзеш гадаваць яго, сына свайго?» Таня зразумела і жахнулася. Яна ніколі не ўпадала ў роспач і ўвесь час цвёрда верыла, што ўсё гэта часовая з'ява. Асабліва ўпэўнілася яна ў гэтым, калі пабачыла Жэньку Лубяна і пачула яго гарачую прамову. Бацька ў роспач спалохаў і здзівіў яе. Вельмі стала шкада яго, захацелася суцешыць, абнадзеяць, і яна сказала: «Ну, ці ж гэта, тата, на ўсё жыццё? Хутка вернуцца нашы». «Хутка?» – спытаў ён усхваляваным голасам. «А як жа яны могуць не вярнуцца? Тут жа бацькі, іх дзеці, жонкі. Як жа яны пакінуць іх?» «А ад чаго ж яны адышлі? Пакінулі чаго нас так хутка, а?» Таня на хвіліну разгубілася, а потым пачала тлумачыць. «Ну, як вам сказаць, тата, яны напалі нечакана, у іх такая сіла». «Вось-вось», – адказаў бацька, – «сіла. А як перамагчы яе сілу гэтую? На сілу трэба сіла. А ці ж мала яе ў нас, тата, сілы?» – узрушана ўсклікнула Таня. «Да вы паглядзіце толькі, нават тут, у нас, у лясах партызаны, увесь народ зубамі фашысту глотку перагрызуць. Пачакайце толькі крыху. Няхай арганізуецца народ, да і нашы прыйдуць. Сэрца маё чуе гэта, тата». Яна паднялася. Маеўскі падняўся таксама і абняў дачку за плечы.
Добрае у цябе сэрца, дачушка, залатое, і ўсё ім змяшчаецца, і любоў, і нянавісць. Але цяпер нам што рабіць? Не магу я сядзець і чакаць, не магу глядзець на гэтых катаў і на розных здраднікаў. А што рабіць? Як змагацца? Карны атрад Генрыха Візенера праз тыдзень вяртаўся з аперацыі. Камендант быў задаволены. Аперацыя, ён лічыў, прайшла ўдала. Атрад напаў на след партызана і 2 дні ганяўся за імі, але гэтыя баязліўцы не прынялі бою, уцяклі за Дняпро. Там быў другі раён, другі камендант, і Візенер вярнуўся назад і прыняў суровыя меры супроць іх. Бліжэйшая ад узарванага эшалона вёска спалена, 6 заложнікаў павешаны. Візенер лічыў, што гэтых мер дастаткова, каб у яго раёне партызаны больш не з'яўляліся. Атрад не меў ніякіх страт. Ды хто адважыцца ўступіць у бой з 2 ўзводамі нямецкай арміі, узброеныя кулямётамі і нават мінамётамі? Вясёлы настрой камандзіра перадаўся і салдатам, толькі лейтенант Рэдар быў хмуры і злосны. Візенер быў незлапомны чалавек, і яму стала шкада маладога афіцэра. Ён паклікаў яго да сябе, выпіў з ім бутыльку віна, пасадзіў у сваю машыну і ласкава пачаў навучаць. На начальнікаў не злуюцца, мой дарагі. Служба. Вы ведаеце дысцыпліну нямецкай арміі. Мы перамагаем нашай дысцыплінай, нашай адданасцю дарагому фюреру. Так. Але я разумею вас і цяпер, калі мы цудоўна выканалі свой доўг, усё можам паправіць. Візенер усміхнуўся. Зараз зробім там прыпынак, і я дазваляю вам усё, што вы жадаеце. Візенер плюнуў пад ногі. А яна прыгожая? Здаволены такой прапановай камандзіра, ап'янелы Рэдар весела засмяяўся і пачаў расказваць аб сваіх любоўных прыгод. Машына ішла па шашы. З 2 бакоў стаяў магутны лес. Дубы і бярозы аплецены ўнізе густымі кустамі арэшніка. Наперадзе ішоў грузавік з салдатамі кулямётнага ўзвода, а за ім каменданцкая машына, а ззаду 2 другія грузавікі. Аб небяспецы ніхто не думаў. Візенер слухаў Рэдара, шчыра смяяўся з яго ўчынкаў і думаў, а ён недрэнны хлопец, сапраўдны нямецкі афіцэр. Проста я не разумеў яго раней. І раптам Рэдар неяк дзіўна ўсхліпнуў, на паўслове абсёк сваё вясёлае апавяданне, схапіўся рукою за скроню і, хапаючы ротам паветра, пачаў валіцца на Візенера, і з-пад далоні па шчацэ пацёк чорны струмень крыві.
Візанер жудасцю адпіхнуў ад сябе ўжо безжыццёвае цела і сам зваліўся на дно машыны, хаваючы галаву пад сядзенне. Шафёр аглянуўся і спыніў машыну. «Наперад! Застралю!» – дзікім голасам закрычаў Візанер, не паднімаючы галавы. Машына рванулася, ззаду затрашчалі аўтаматы. Вадзіцель зноў спыніў машыну і выскачыў з яе. Тады Візанер ускочыў проста ў кувет каля шашы. Грузавікі стаялі. Салдаты ляжалі за імі, і з аўтаматаў з ручных кулямётаў прачэсвалі арэхавыя кусты на левым баку шашы. Візанер аглянуўся і ўбачыў, што і з правага боку, там, дзе адкрыта ляжаў ён сам і яго салдаты, такія ж густыя кусты падыходзяць да самай шашы. Мароз жудасці прабег у яго пад скурай. «Дурні, вар'яты!» – істэрычна крычаў ён і, прыгінаючыся, пабег да пярэдняга грузавіка. «Хто загадаў спыніцца?» Спыніліся заднія машыны. «Пан обер-лейтенант, па машынах, наперад!» – скамандаваў ён і ўскочыў у кабіну грузавіка. Машыны шалёнай хуткасцю паімчаліся далей. Некалькі хвілін Візанер сядзеў нерухома. Жывёльны страх схаваў яго цела і язык. Ён не мог нават паварушыцца, вымавіць слова, але паступова страх змяніўся звярынай злосцю. Ён увесь задрыжэў і застагнаў ад роспачы і сораму, як ад самага пякучага болю. Ён паспрабаваў успомніць абставіны гібелі Рэдара і не мог. Не памятаў нават, ці чуў ён стрэл. Здавалася, што стрэлу ён не чуў. Дык адкуль жа праляцела гэтая куля, якая на поўным ходзе машыны трапіла проста ў скроню Рэдара? Вядома, гэта не выпадковая куля. Такіх выпадкаў нават у казках не бывае. Гэтая куля рукою выдатнага стралка была накіравана ў яго, Генрыха Візанера, каменданта раёна. І толькі выпадковасць уратавала яго. Простая выпадковасць. Добра, што ён пасадзіў з сабою гэтага лейтэнанта. Цяпер ён ляжыць мёртвы, а Генрых Візанер жывы. Жывы! А магло быць, ён уздрыгануўся і абмацаў сябе, не верачы, што сапраўды жывы. 2 гады ўжо праваяваў ён. Прайшоў Польшчу, потым Францыю, вярнуўся назад у Польшчу, перайшоў рускую граніцу на другі дзень вайны, але ніколі яшчэ смерць не была так блізка ад яго. Ён не бачыў яшчэ так блізка помсты тых, каго ён прымушаў скарыцца нямецкім законам. Але вось яна, гэтая помста. Яму рабілася і горача, і холадна, калі ён думаў о гэтай звышснайперскай кулі нябачнага стралка. Такая куля ў любы момант можа знайсці і яго, Генрыха Візанера. Але на гэты раз шчаслівая выпадковасць уратавала яго. Насустрач машынам з-за павароту шашы вынырнуў невялікі пасёлак. Х-20. «Спаліць! Знішчыць!» – закрычаў Візанер, убачыўшы яго. Вадзіцель спыніў машыну. Візанер выскачыў з кабіны і махнуў рукою напрамку пасёлка. Аддаць загад словамі ён усё яшчэ не мог, але гэтага жэста было дастаткова для напрактыкаваных салдат.
Праз хвіліну мінамёт пачаў сыпаць міны на мірныя хаты, і ад першых жа мін пасёлак загарэўся. Жанчыны, дзеці старыя выскачылі на вуліцу, на гароды, імкнучыся хутчэй дабегчы да хвойніка, што пачынаўся за якіх 100 метраў ад пасёлка. Але кулі з аўтаматаў і кулямётаў, асколкі мін даганялі людзей і касілі іх. Нямногія ўправіліся дабегчы да хвойніка і схавацца ў ім. Генрых Візенер стаяў каля машыны, назіраў работу салдат і прагна за 2-3 зацяжкі выкурваў сігарэту за сігарэтай. Пажар і выгляд забітых паступова супакойвалі яго. Нервовае напружанне, што давяло яго да фізічнага здранцвення, прайшло. Ён спыніў абстрэл, агідліва плюнуў і выцер хустачкай рукі, нібы сам ён уласнымі рукамі зарэзаў, перабіў усіх гэтых людзей, што засталіся ляжаць на полі, і сеў у машыну. Тое, што лес скончыўся, і цяпер паабапал шашы было роўнае поле, зусім супакоіла обер-лейтэнанта. Ён заўсёды аналізаваў кожнае здарэнне, шукаў прычыны, што выклікалі яго, і ўмеў даць апраўдальнае тлумачэнне самаму бруднаму ўчынку і вынесці прысуд усяму высокамаральнаму чалавечаму. Між іншым, гэтая акалічнасць дапамагла яму заняць кіруючую ролю ў арганізацыі Гітлер-Югент у гарадку Крывіц. І цяпер, седзячы ў машыне і бясконца курачы, ён аналізаваў спалучэнне акалічнасцей, якія ратавалі яго ад смерці. Маеўскія садзіліся абедаць, калі на вуліцы загурчэлі маторы і каля іх двара спынілася машына з нямецкімі салдатамі. Тацяна паглядзела ў акно, пазнала салдат і, пабалеўшы, падхапілася і кінулася да калыскі, схапіла соннага Віцю на рукі. Дзіця прачнулася і заплакала. «Цішэй, сынок, цішэй, мой родны!» — спалохана зашаптала яна, прыціскаючы яго да грудзей, захутваючы ў коўдру. Карп Маеўскі таксама падняўся і падышоў да дачкі. «Навошта ты ўзяла яго?» — спытаў ён, а ў самога прыкметна задрыжэлі рукі. Немцы не спяшаліся заходзіць у хату. Карп і Тацяна сталі каля акна і незаўважна назіралі за імі. Афіцэр пастроіў салдат каля машыны і нешта гаварыў ім, злосна выкрыкваючы асобныя словы. «Дзе ён?» — спытаў Карп у дачкі. «Няма яго», — няўпэўнена адказала Тацяна. «Але ж гэта тыя». Стары Маеўскі цяжка ўздыхнуў і незаўважна перахрысціўся, хоць ніколі раней не рабіў гэтага. Дзіця перастала плакаць, і Тацяна паступова супакойвалася. Першапачатковы спалох праходзіў, і вярталася яе звычайная ўпэўненасць і рашучасць. Прысутнасць бацькі падбадзёрыла яе. Яна ведала, што бацька
нікому не дасць яе пакрыўдзіць. Маеўскія садзіліся абедаць, калі на вуліцы загурчэлі маторы і каля іх двара спынілася машына з нямецкімі салдатамі. Тацяна паглядзела ў акно, пазнала салдат і, пабялеўшы, падхапілася і кінулася да калыскі, схапіла соннага Віцю на рукі. Дзіця прачнулася і заплакала. «Цішэй, сынок, цішэй, мой родны», спалохана зашаптала яна, прыціскаючы яго да грудзей і захутваючы ў коўдру. Карп Маеўскі таксама падняўся і падышоў да дачкі. «Навошта ты ўзяла яго?» – спытаў ён, а ў самога прыкметна дрыжэлі рукі. Разгубленая Палагея забегала па хаце, не ведаючы, што рабіць, схапіла са стала міску з баршчом, вынесла ў кухню, але праз хвіліну вярнулася назад з гэтай жа міскай і зноў паставіла яе на стол. Немцы не спяшаліся заходзіць у хату. Карп і Тацяна сталі каля акна, незаўважна назіралі за імі. Афіцэр пастроіў салдат каля машыны і нешта гаварыў ім, злосна выкрыкваючы асобныя словы. «Дзе ён?» – спытаў Карп у дачкі. «Няма яго», – няўпэўнена адказала Тацяна. «Але ж гэта тыя?» «Тыя». Стары Маеўскі цяжка ўздыхнуў і незаўважна перахрысціўся, хоць ніколі раней не рабіў гэтага. Дзіця перастала плакаць, і Тацяна паступова супакойвалася. Першапачатковы спалох праходзіў, вярталася яе звычайная ўпэўненасць і рашучасць. Прысутнасць бацькі бадзёрыла яе. Яна ведала, што ён нікому не дасць яе пакрыўдзіць. Праз хвіліну Генрых Візенер распусціў строй з 3 салдатамі, накіраваўся ў хату. Ён спыніўся на парозе, хуткім позіркам акінуў пакоі людзей, спыніў цяжкі погляд на Тацяне. А яна глядзела на яго і глядзела дзёрзка, нібы выклікала на барацьбу. Візенер зняважліва усміхнуўся і накіраваўся да яе. Бацька таксама зрабіў крок, пераразаючы яму дарогу з намерам загарадзіць сабой дачку, але Візенер спыніўся і ціха сказаў: «О, мутар?» Не менш хвіліны разглядаў ён Тацяну. Гэтая маладая жанчына з дзіцем на руках падабалася яму. У сваю чаргу Маеўскія разглядалі яго па-рознаму.
Бацька і дачка глядзелі на немца з нянавісцю. Яны нават не хавалі гэтай нянавісці. Каб Візанер быў больш пільны і менш думаў аб сваім ратаванні, ён мог бы прачытаць гэтую нянавісць у іх вачах. Палагея ж разглядала афіцэра і салдат з цікавасцю і страхам, і гэтая зрокавая дуэль цягнулася доўга. Нарэшце Візанер перавёў позірк на стол, агідліва паморшчыўся і махнуў рукою. «Прыбраць са стала», – загадаў перакладчык. Спалоханая Палагея усплёснула рукамі і пачала хутка прыбіраць са стала, але міска з баршчом выказнулася з яе рук і па падлозе пацякла лужа. Палагея схапіла са сцяны чысты ручнік і пачала выціраць боршч. Карп адвярнуўся. Салдаты выйшлі. Тацяна глядзела ў акно і ўбачыла, як яны выцягнулі з машыны труп чалавека ў форме афіцэра. Яны павярнуліся, каб лаўчэй падняць яго, і яна пазнала лейтэнанта Рэдара. Тады яна кінулася да бацькі. «Тата, гэта ён! Яго нясуць!» Карп сціснуў яе руку. «Супакойся, ты сядай. Ты не пазнала яго, разумееш, не пазнала», – шапнуў ёй, загароджваючы яе сабой, прымушаючы сесці на ложак. Салдаты ўнеслі труп у пакой і паклалі на стол. Стол быў кароткі, і ногі яго ў бліскучых ботах з высокімі заднікамі звісалі і ледзь не даставалі падлогі. Візанер загадаў прынесці другі стол. Салдаты выскачылі ў кухню, змахнулі са стала шматлікі посуд на падлогу, прынеслі стол і паставілі пад ногі забітаму. Візанер павярнуўся да Тацяны. Цяпер ён гаварыў ціха, амаль шэптам, але сухія губы яго дрыжэлі і крывіліся, пальцы нервова церабілі рамень партупеі. Гэты нямецкі афіцэр загінуў гераічнай смерцю ад рук рускіх бандытаў. Загадваю шанаваць яго памяць. Перакладчык паказаў жэстам рукі, што трэба падняцца. Візанер доўга і пільна ўглядаўся ў твар забітага, і ўвесь гэты час вусны яго прыкметна варушыліся, нібы ён шаптаў малітву, а твор чарнеў і выцягваўся. Карп употайкі назіраў за ім і час ад часу паглядаў на дачку. Тацяна хвіліну стаяла, утаропіўшы позірку падлогу, а потым падняла галаву і паглядзела на мерцвяка. Шырока расплюшчанае левае вока яго глядзела як жывое. Левая рука застыла каля скроні, а паміж пальцамі запяклася чорная кроў. Тацяна раптам адчула пах гэтай крыві, і ёй зрабілася млосна. Схапіўшы бацьку за рукаў, яна апусцілася на ложак. Карп закрыў яе сабой ад позірку фашыста. «Быць няшчасцю», – думаў ён, гледзячы на загадкавае чарадзейства немца над трупам. Праз нейкі час Візанер павярнуўся і пачаў нешта хутка гаварыць перакладчыку.
Афіцэр патрабуе, каб вы зараз жа падрыхтавалі яму абед. Айн момант. Пасля ўсяго, што здарылася, загад гэты здаўся Карпу вельмі дзіўным. Ён нават спачатку не зразумеў яго, а калі зразумеў, што ад яго патрабуюць, усміхнуўся задаволена, адчуўшы нават сваю перавагу над немцам, сваю душэўную веліч і яго фашыста мізэрнасць. «Накарміць?» – перапытаў ён, падкрэсліваючы гэтае слова. «Ну што ж, мы накарміць можам. Народ мы гасцінны». «Хадзім, дачка», – звярнуўся ён да Тацяны, якая сядзела на ложку. Тацяна паімкнулася была ўзяць Віктара, але бацька паківаў галавой і позіркам паказаў на калыску. І ў гэтым позірку яна прачытала знаёмую ўпэўненасць. І гэтая ўпэўненасць перадалася ёй. Яна смела перасадзіла Віцю з ложка ў калыску і рушыла за бацькам. Яны выйшлі ў сад і накіраваліся да пустога свірна, які ў апошні час нават не зачынялі на замок. Каля свірна Маеўскі спыніўся і з палёгкаю ўздыхнуў. «Ажно дыхаць цяжка адным паветрам з імі», – сказаў ён. «Я ледь не задыхнуўся, Таня, але цяпер я яго не баюся. Я яго накармлю, Таня, накармлю». І вочы старога загарэліся дзіўным незнаёмым агнём. «А чым, тата?» – спытала Таня. «Чым?» – Карп аглянуўся. «Зачыні дзверы і сачы». І ён падняў адну дошку з падлогі свірна і палез туды. Праз некалькі хвілін ён вылез і пачаў нагружаць кошык салам, мёдам, гарэлкай і яблыкамі. «Я яго накармлю і напаю адзін раз. Хай ён лопне ад нашай яды. Напаю, каб ён пад стол зваліўся», – бурчэў стары. Д'ябал ён. І ў гэты момант з другога канца вёскі даляцеў жудасны крык жанчыны, і праз хвіліну стрэлы Тацяна ўздрыгнула, насцярожыўся і стары Маеўскі. «Ось ён. Ну вы, парадак іх», – сказаў ён. «Страшна, тата. 2 месяцы ішла, не баялася, а цяпер баюся чамусьці. Што гэта? Не бойся, у крыўду не дам. Што будзе, то будзе». І Маеўскі паказаў ёй з кішэні ручку рэвальвера. «Памятаеш, Мікола пакінуў свой сапсаваны, вось я яго адрамантаваў, на ўсякі выпадак. А можа, лепей не браць яго, тата?» «Нельга не браць. Да звера нельга ісці з голымі рукамі, ну няхай. Вобыску ў мяне ён не будзе рабіць, а калі…» І Маеўскі паглядзеў на дачку, не скончыў думку, але Тацяна зразумела яе. «Пайшлі», – сказаў бацька. У хаце насупроць сталоў, на якіх ляжаў забіты, стаяў трэці стол, прынесены салдатамі з суседняй хаты. На ім ужо стаялі бутэлькі віна. Карп паставіў гарэлку, выклаў з кошыка закуску, а візанер усё агледзеў і абнюхаў. На кухні палілася печ і завіхаліся салдаты, рыхтуючы страву. Ім дапамагала Палагея. Салдаты гучна размаўлялі, і адзін з іх забіў тапароў ката, які падкрадаўся да асмажанай курыцы. Немцы зарагаталі, а візанер выглянуў з пакою, злосна загадаў ім змоўкнуць. Пасля яго загаду усе пачалі гаварыць толькі шэптам.
За стол візанер сеў адзін, паставіўшы каля дзвярэй 2 узброеных салдат вартавых, але раней, чым пачаць есці і піць, ён загадаў маеўскаму з'есці ад кожнай стравы па выбранаму ім кавалку, правяраў, ці не атручана. Маеўскі паслухмяна выканаў яго загад. Тады візанер супакоіўся і наліў віна. Падняўшы шклянку, ён ледзь прыкметна усміхнуўся, іранічна і сумна, і прашаптаў: «За жыццё». Пасля трэцяй шклянкі візанер ап'янеў, падняўся і абышоў вакол стала, на якім ляжаў забіты, і паспрабаваў выпрастаць яму сагнутую нагу, але нага ўжо здрантвела, таксама застыла рука, якую рэдар прыціснуў да прастрэленай скроні. Расплюшчанае вока мерцвяка ледзяным асколкам глядзела на візанера. Ён дакрануўся да яго пальцам, але адхапіў руку як ад гарачага і сеў каля стала і зноў пачаў есці. Ва ўсёй гэтай сцэне было столькі агіднага і жудаснага, што ў Таццяны халадзела сэрца, і толькі прысутнасць бацькі бадзёрыла яе. Гітлеравец сядзеў да іх спіной і, відаць, забыў аб іх, заняты сваімі цёмнымі думкамі, але за кожным іх рухам сачылі 2 пары сабачых вачэй вартавых. Тацяна і бацька сядзелі моўчкі. Гэта было пакутліва і абразліва. Здавалася, лягчэй было б памерці, чым сядзець так і глядзець на гэтую дзікую вячэру чужынца. Тацяна нават пазайздросціла мачысе, якая смела хадзіла спакой на кухню і на двор. Ёй хацелася таксама падняцца і выйсці на двор, пайсці ў сад, у лес і дыхаць, празна дыхаць свежым восеньскім паветрам. У яе кружылася галава, падступала млоснасць, але яна баялася падняцца, каб не ўпасці, і баялася адысці ад бацькі. Маеўскі час ад часу пазіраў на дачку, ківаў ёй галавой і прымушаў сябе бадзёра усміхацца. Ён добра разумеў яе становішча, але і сам ён адчуваў сябе не лепш. Усё нутро гарэла ў яго ад агню нянавісці, ажно хрумсцелі пальцы, якімі ён сціскаў у кішэні ручку рэвальвера. За акном прайшлі каровы, вяртаўся статак. Тацяна ўздрыгнула, зразумеўшы, што ўжо вечар, што хутка будзе ноч. Ад гэтага зрабілася яшчэ больш жудасна. Яна думала, што яны могуць зрабіць, калі надыдзе ноч. Што захочуць, тое і зробіць. Так думала яна, і каб адагнаць гэтыя цяжкія думкі, прашаптала бацьку: «Хутка ноч, тата». «Ноч», неяк несвядома паўтарыў Карп, але, глянуўшы на дачку, прашаптаў: «Не бойся, на ноч яны тут не застануцца». І нават сам паверыў гэтым сваім словам. У пакой хутка ўбегла знадворку Палагея, расчырванелая, усхваляваная, і з крыкам кінулася да іх. «Ну што? Што вы сядзіце тут, як святыя? Там кароўку нашу павялі. Вунь, вунь, вядуць яе, красулечку нашу», — загаласіла яна. Карп і Тацяна паглядзелі ў акно. 3 салдат правялі міма іхнюю карову.
Ну чаго вы сядзіцё, чаго? — крычала Палагея. Афіцэр павярнуўся і глядзеў на іх, не разумеючы. Ну чаго ты вылупіў вочы, стары пень? Прасі, прасі, афіцэры, няхай аддадуць кароўку нашу, пакуль не зарэзалі. Так галасіла Палагея. Пайшла ты да д'ябла са сваёй каровай, злосна адказаў Карп і адвярнуўся. Палагея аслупянела ад такога адказу, застыла на месцы. А Візанер, выслухаўшы перакладчыка, усхапіўся з месца і ўтаропіўся сваімі п'янымі вачыма у Маеўскага. Твар яго перакасіўся ад злосці, некалькі хвілін ён хапаў ротам паветра, як выкінутая з вады рыба. Нарэшце крыкнуў рускае слова: «Устаць!» Маеўскі падняўся, не вымаючы рукі з кішэні пінжака. Візанер дрыжачымі рукамі рвануў з кабуры парабелум і зрабіў крок да іх. Маеўскі таксама зрабіў рух, нахіліўся ў яго бок і больш высунуў з кішэні руку, якой трымаў рэвальвер. Некалькі хвілін яны глядзелі адзін аднаму ў вочы. П'яныя вочы афіцэра блішчэлі двума асколкамі зялёнага шкла. Маеўскі глядзеў спакойна, крыху прыжмурыўшыся. Немец трымаў парабелум апушчаным, а таму стары не спяшаўся, упэўнены, што раней, чым той падыме і накіруе на іх парабелум, ён зможа выпусціць увесь барабан. У рэвальвер адрамантаваны ім, ён быў упэўнены. П'яны Візанер раптам зноў бачым перад вачыма маленькую кулю, якая вісела ў паветры і вельмі павольна набліжалася да яго скроні. Ён павярнуўся і ўбачыў расплюшчанае вока забітага, і вока гэтае глядзела на яго са злосцю, з дакорам, нібы гаварыла: «Ты жывы, обер-лейтэнант, а мяне пасадзіў пад кулю. Глядзі, гэтая куля набліжаецца і да цябе». І Візанеру здалося, што мярцвяк заварушыўся, і рука яго ад прастрэленай скроні пачала цягнуцца да гэтай кулі, што набліжалася да яго, Візанера. Жудасць ахапіла яго, і ён, забыўшыся на Маеўскіх, павярнуўся і шпарка выбег з пакоя. Салдаты вартавы і перакладчык кінуліся за ім. Дабегшы, не азіраючыся да машыны, Візанер спыніўся і паглядзеў на хату. Шыбы акон былі крывава-чырвонымі ад праменняў заходзячага сонца. І тут Візанеру здалося, што на шыбах кроў, а ў конным прасвеце ва ўвесь рост стаіць мёртвы рэдар. «Спаліць!» — заскрыжытаў Візанер зубамі, паказваючы на хату. «Спаліць!» «А лейтэнант, пан обер-лейтэнант!» — здзіўлена спытаў адзін салдат. «Спаліць! Спаліць!» — істэрычна крычаў Візанеру адказ і хутка схаваўся у кабіне машыны. У адзін момант салдаты аблілі сцены хаты бензінам і паднеслі запалку. Полымя адразу скочыла да страхі. Салдаты кінуліся да наступнай хаты, але Візанер спыніў іх. Тады яны пачалі страляць з аўтаматаў у вокны палаючай хаты Маеўскіх. Але ў гэты час Маеўскія былі ўжо ў хляве, на сене, і назіралі ў шчыліну за садам і гародам, мяркуючы прабрацца до ручая і далей у лес. Палагея убачыла пажар першая і ўвавесь голас дзіка закрычала: «Гарым!
Карп злосна штурхануў жонку і заціснуў ёй далоні рот. Маўчы, маўчы, дурніца, няхай гарыць, цяпер не тое гарыць. Хутчэй у сад. Ужо за садам яны пачулі шум матораў і, аглянуўшыся, убачылі, што ўсе 4 нямецкія машыны на вялікай хуткасці выязджалі з вёскі. Тады яны спыніліся і, дачакаўшыся, калі на пажар збегліся людзі, вярнуліся назад да сваёй палаючай хаты. Суседзі кінуліся да іх. Вы жывыя ўсе? Ой, дзякуй Богу, а то ў мяне душа не на месцы была. С палёгкай уздыхнула цётка Степаніда і пацалавала Тацяну і Віктара. Дядька Карп, ратуйце ж дабро, крыкнуў нехта з натоўпу. Але Маеўскі толькі махнуў рукою. Вечар быў ціхі, марозны, полымя не кідала ў бакі, і таму агонь дастаў толькі хлеў суседняй гаспадаркі. Але некалькі чалавек мужчын і з імі Карп узлезлі на хлеў і хутка патушылі салому, якая ўжо задымілася. Дагарала хата Маеўскіх. Палагія бегала вакол вогнішча, збірала розныя непатрэбныя рэчы і галасіла.
Тацяна адна сядзела ў садзе каля свірна, прыціскаючы да грудзей заснуўшага Віцю. Яна так змарылася ад перажытага хвалявання, што не магла ні рухацца, ні гаварыць, ці нават думаць. Ёй хацелася толькі аднаго – спаць. І яна, па сутнасці, спала з расплюшчанымі вачыма. Прачнулася яна толькі тады, калі хтосьці спыніўся перад ёй. Яна схамянулася і падняла галаву. Перад ёй стаяла яе стрыечная сястра Люба, дачка цёткі Хрысціны. Любе было 16 год, але выглядала яна значна старэйшай, бо ростам была вышэй ад Тацяны, ды бадай дужэйшая за яе, і паводзіны дзяўчыны адрозніваліся сталасцю ад паводзін яе аднагодак. Люба была без хусткі у адной аксамітавай кофтачцы. Тацяна заўважыла гэта і ласкава сказала: «Ты чаго ж так выскачыла? Гарачая якая, застудзішся адразу. Ну, сядай хоць пад коўдру, вось сюды». Люба села побач, і Тацяна накрыла яе коўдрай, прытуліла да сябе. «Ты чаго маўчыш, Любка?» «Маму забілі», – ціха адказала яна нейкім чужым ахрыплым голасам. Тацяня не адразу зразумела значэнне гэтых слоў і недарэчна спытала: «Хто? Хто?» «Немцы», і ў секунду памаўчаўшы растлумачыла: «З аўтамата». Халодныя мурашкі прабеглі па спіне ад Тацяны ад гэтых слоў. Яна зазірнула ў твар сястры, асветлены полымем дагараючай хаты. Ніводная рыса не рухалася на ім. Твар быў нібы акамянелы і бледны-бледны. Толькі нейкія новыя незнаёмыя складкі ляглі каля губ і зрабілі твар значна старэйшым, чым ён быў раніцою, калі Тацяна бачыла сястру. Вочы Любкі былі сухія, таксама нерухомыя. Чырвань пажару адлюстроўвалася ў іх. Але Люба не плакала. Тацяна зразумела, што яна не плакала і раней. Гора ў некалькі хвілін састарыла гэтую 16гадовую дзяўчыну. Некалькі хвілін яны сядзелі моўчкі. А потым Люба задуменна сказала нібы самой сабе: «Я да партызан пайду». «Калі? Зараз?» – здзівілася Тацяна. «Не, зараз я не ведаю, дзе яны. Як толькі Женька Лубян прыйдзе яшчэ раз, вось тады». Зноў памаўчалі. «А вы ў нашу хату пойдзеце. Вам жа няма дзе цяпер жыць», – разважліва сказала Люба. Праз некалькі хвілін падышоў бацька. Яму ўжо сказалі пра смерць Хрысціны, і, відаць, ён шукаў Любу, каб суцешыць яе, але, убачыўшы яе з такім акамянелым тварам і сухімі вачыма, разгубіўся і не ведаў, што казаць. Ён спыніўся насупроць дзяўчат, і цень ад яго ўпаў на Любін твар. Яна падняла галаву і некалькі хвілін глядзела на дзядзьку, нібы не прызнавала яго, а потым ледзь чутна прашаптала: «Маму забілі, дзядзя». «Я ведаю, Любачка, ведаю», – пяшчотным голасам адказаў Карпа і ласкава пагладзіў рукой ужо вільготныя ад холаду косы пляменніцы. Яго пяшчотны голас і дотык рукі вывеў дзяўчыну з стану цяжкага здрантвення. Люба адчула, што яна не адзінокая. Каля яе ёсць свае родныя людзі,
І ім таксама цяжка, балюча, і адчуўшы гэта, яна ўпершыню пасля смерці маці заплакала. І заплакала вельмі горка, але тым ратавальным плачам, пасля якога становіцца лягчэй, і чалавек вяртаецца да разумення рэчаіснасці. Тацяна паспрабавала суцяшаць Любу, але бацька кіўнуў ёй: не трэба. Ёй далі паплакаць, выліць слязьмі цяжкое гора. Але плакала яна нядоўга. Праз некалькі хвілін Люба выцерла падолам спадніцы вочы і паднялася, аглядаючы навокал, нібы пазнаючы месца, дзе яна знаходзіцца. Хата дагарэла. Адна абкораная печ сіратліва стаяла на вогнішчы. Людзі разыходзіліся з пажару, толькі суседзі яшчэ пільнавалі свае хаты, каб якая-небудзь выпадковая іскра не заляцела на іх стрэхі. «Пойдзем», — сказала Люба, — «а то я пакінула ўсё так. І маму». Карп паклікаў Пелагею, якая ўсё яшчэ збірала рэшткі скарбу. «А куды ж мы пойдзем цяпер?» — спытала яна. «Адразу жабракамі сталі?» Карп нездаволена паморшчыўся. «Жабракамі? Ну вось калісь малым я жабрачыў. Давялося з кайстраю пахадзіць. Але цяпер жабрачыць я не буду. Не буду. Бо гаспадар я гэтай зямлі. Я, а не яны», — рашуча і гучна сказаў ён. «Хадзім, дзеці, хадзім». У мірны час людзі не заўважалі імклівай плыні часу. У свабоднай працы, у адпачынку, у весялосці, у чаканні новых радасцей дні і тыдні ляцелі незаўважна. І людзі часам скардзіліся, як мала часу, які кароткі наш век. А цяпер жа ва ўсіх час быў лішні. І цягнуўся ён страшэнна марудна, надакучліва, і кожнаму хацелася чым-небудзь скараціць яго. Восень была дажджлівая, сумная, як і жыццё. Змораныя трохмесячнай няволі людзі пачалі чакаць звароту Чырвонай арміі, хоць і ведалі, што армія далёка, а немцы штодня крычаць, што захапілі Маскву, але нямногія верылі ім. Звычайныя радавыя людзі паступова пачыналі разумець, што і да чаго ім трэба рабіць. Чуткі аб дзейнасці партызан актывізавалі народ, тады і акупанты пачалі мацаваць сваю ўладу. У вёску ў дапамогу Міцьку Зайцу прыслалі 4 чужых паліцэйскіх. Паліцэі штодня былі п'яныя і нахабна рабавалі сялян. За гарэлку яны прадавалі кулакам, што невядома скуль падвярталася, і калгасныя будынкі. З болем у сэрцы глядзелі калгаснікі, як кучка нягоднікаў бязлітасна знішчае тое, што стваралася іх упартай працай на працягу некалькіх гадоў. І хтось не вытрымаў гэтага
і ў адну цёмную восеньскую ноч запаліў калгасны двор, дзе заставаліся яшчэ галоўныя будынкі. Вяскоўцы, сабраўшыся на пажар, грэлі вочы, як кажуць, і ціха размаўлялі паміж сабой, ухваляючы смельчака. Усе паліцэйскія ў гэтую ноч былі такія п'яныя, што ніводзін з іх не змог нават прыйсці на пажар, і толькі стараста Ларывон Бугай падышоў да мужчыны і ціха сказаў: «Тушыць бы трэба». А яму адказалі ззаду з цемры: «Нічога, ты не будаваў, а мы пабудуем новае». Сярод жанчын шаптала старая Степаніда: «Свіран, свіран жа яшчэ трэба, збожжа там у іх». Свіран стаяў асобна ў маладым калгасным садзе. Там ляжалі рэшткі сабранага акупантамі збожжа, і паліцэйскія вартавалі яго. Ледзь управілася прашаптаць гэтае пажаданне старая Степаніда, як нехта ў натоўпе крыкнуў: «Глядзіце, свіран гарыць!» Свіран успыхнуў адразу агромністым полымем, відаць, абліты бензінам. Да яго з вяскоўцаў ніхто не пайшоў, усе засталіся каля калгаснага двара, пільнуючы, каб пажар не перакінуўся на бліжэйшыя хаты. На другі дзень, як па змове, уся вёска смела гаварыла аб тым, што пажар учынілі самі паліцэйскія. Раскраўшы і прапіўшы збожжа, яны хацелі замясці сляды свайго злачынства. За гэтыя размовы паліцэйскія моцна пабілі некалькі чалавек, але следчы камендатуры, які прыехаў цераз дзень, відаць, паверыў гэтым сцвярджэнням, і ўсе 4 чужых паліцэйскіх былі заменены новымі. А ў кастрычніку у вёску прыбылі яшчэ 6 паліцэйскіх з кулямётам. Кулямёт паставілі на школе. Паліцаі ўсю ноч патрулявалі вёску, зазіралі ў вокны хат. Людзі насцярожыліся, прытаіліся, кожны ў сваёй сям'і, успамінаючы мінулыя гады сваіх бацькоў і братоў. Дзе яны? І што цяпер у Маскве? Пытанні гэтыя хвалявалі кожнага чалавека. Паўжыцця паддаў кожны, каб разведаць усю праўду аб вялікай зямлі, аб роднай арміі. Многа было розных чутак, сумных і радасных, але ўпэўнена ніхто нічога не ведаў, і гэтая невядомасць была найвялікшай пакутай. Тацяна не спала ўсю ноч. За акном хадзілі паліцаі, і некалькі разоў яны цішком падкрадваліся да акна. Ад гэтых іх зладзейскіх крокаў трывожнасць іскалася сэрца, рабілася страшна. Яна намагалася думаць аб радасным, успамінаць, марыць, але не магла. Усё засланялася адным неабступным цяжкім пытаннем: а як жыць далей? Што рабіць? Гэтае пытанне перад пажарам часта ў роспачы задаваў сам сабе і ёй бацька. Тады яна мала думала над гэтым, і многае, чаго не разумеў бацька, здавалася ёй простым і зразумелым. Але пасля пажару яна з жудасцю і ўсё часцей і часцей пачала думаць аб тым, як жа сапраўды жыць далей. Бацька і Люба таксама не спалі.
Стары цяжка ўздыхаў, пачуўшы крокі паліцэйскіх, а Люба спаўзала з ложка і паўзла да акна, пазірала ў шыбу. Ах, як бы мне хацелася стукнуць па шыбе, калі ён падсунуў сваю морду паразіт, злосна шаптала яна. Ну, другі раз я ўжо не вытрымаю. Люба, не дурэй, загадваў ёй Карп, спі. Спаць я не буду, усё роўна не буду. Тацяна маўчала. Так цягнулася ўсю ноч. З надыходам раніцы яны з палёгкаю ўздыхнулі. Дзень выдаўся сонечны, светлы, з невялікім марозам. Маёўскія паснедалі, ціха пагутарылі аб вялікай зямлі, успомнілі Нікалая. Дзе ён цяпер, на фронце, ці ўсё яшчэ лазіць па гарах далёкага Урала, шукаючы каляровых металаў. Кожны выказваў свае меркаванні, летуценні, надзеі, а больш за ўсіх гаварыла Люба. Яе фантазію ўсё больш і больш распальвалася, яна то выказвала вельмі разумныя, абгрунтаваныя думкі, то разважала па-дзіцячаму наіўна. А раптам сёння нашы прыйдуць. А, Таня, што б ты тады рабіла? Шукала б сярод іх свайго мужа, праўда ж? Усхвалявана пыталася Люба. Карп і Тацяна ціха усміхаліся. І уяві, што ён прыйшоў бы. Ведаеш ён адкуль ты? Ну вось, мабыць, ты звар'яцела б ад радасці, Таня, а? Кінь гаварыць глупства, Люба, перапыняла яе Тацяна. Ну чаму глупства? А мы адкуль ведаем? Ну чаго ты смяешся? Цудаў, Люба, не бывае. Не бывае. Раптам згаджалася дзяўчына, і яе схуднелы твар рабіўся сумным, заклапочаным, і яна, уздыхнуўшы, гаварыла. Я дурная, праўда? Мяне, мабыць, і ў партызаны не возьмуць. Думка аб партызанах не пакідала яе пасля смерці маці ні на хвіліну, і яна чакала толькі прыходу Жэнькі Лубяна. Кожны дзень яна наведавала яго сям'ю, якая жыла насупроць, цераз вуліцу. Люба хацела што-небудзь выведаць у іх пра Жэньку, але Лубяніха, старая бабуля, і нават дзеці, сястра і брат Жэнькі падазрона адносіліся да такіх роспатаў і лаялі свайго непуцёвага сына, які не можа нават заглянуць дамоў. Пасля снедання стараста паклікаў Карпа працаваць, рамантаваць мост цераз рэчку, а Тацяна пачала купаць Віктара. Хлапчук радасна плёскаўся ў начоўках і смяяўся. Тацяна і сама цяпер бачыла, што ён значна старэйшы, чым сказала яна. Некалькі дзён назад, поўзаючы па падлозе, ён падняўся, узяўшыся за ножку стала, і пайшоў да акна, і з таго дня любімым заняткам Любы было вучыць яго хадзіць, і хлапчук ужо лёгка пераходзіў цераз усю хату. Тацяне было радасна ад гэтага і адначасова неяк трывожна ад насмешлівых позіркаў мачыхі. Палагія рэдка ў апошні час гаварыла з ёй, а ўсё неяк таямніча і злосна ўсміхалася. Гэтыя усмешкі нервавалі Тацяну. Яе варожыя пачуцці да мачыхі ўсё больш раслі. Яна адчувала, што гэта недобра, сумленне мучыла яе, але перамагчы гэтыя пачуцці яна не магла. Ёй хацелася б пагутарыць з кім-небудзь аб гэтым, параіцца, але з кім? З бацькам яна не можа гэтага зрабіць, саромілася, баялася пакрыўдзіць яго. Люба таксама не любіла Палагеі.
Але да яе Палагея ставілася падкрэслена ласкава, ветліва, і Тацяна адразу разгадала намер хітрай мачыхі. Яна жадала прыбраць да сваіх рук Любіну гаспадарку. Гэта яшчэ больш абурыла дзяўчыну. Такі разумны чалавек, а такое глупства зрабіў, часта думала яна пра бацьку. Выкапаўшы хлапчука, Тацяна залезла з ім на печ. Люба чытала нейкую кнігу. Кнігі былі для яе ратункам. Чытаючы іх, яна забывала аб сваім горы. Палагея сабралася, навязала добры пакунак і сказала дзяўчатам: «Глядзіце тут добра, я да сястры пайду». Сястра яе жыла ў суседняй вёсцы. Люба падзьмула ёю здагонку і памахала рукой: «Падарожны вецер, самі ведаем, як глядзець». І хуценька палезла таксама на печ, абняла Таню. «Сумота якая, Танюша, і так цяжка мне, каб ты ведала», – ціха сказала яна. «Хутчэй бы Женька прыйшоў. Дзе ён?» Тацяна мацней прыціснула сястру да сябе і маўчала. «А давай з табой пойдзем, Таня». «Куды?» – не зразумела Тацяна. «Да партызан». «А Вітю? І Вітю возьмем з сабой». «Дурненькая ты, Любка, хто ж нас возьме з ім? Да нас і так не возьмуць. Што мы рабіць будзем там? Санітаркамі будзем, ну вучылі ж нас у школе». «А я вось крыві баюся», – адказала, падумаўшы, Тацяна. Люба раззлавалася. «А ты ўсяго баішся, трусіха ты. Нічога ты не бачыш, нічога цябе не хвалюе. Людзі гінуць, а ты далей свайго носа не бачыш. Дачакаемся, пакуль фашысты прыйдуць і застрэляць і цябе, і Віцю, як маму». І раптам Любка расплакалася. З вялікімі намаганнямі Тацяна супакоіла яе. Яны яшчэ крыху пагутарылі, а потым адразу ўдвух незаўважна заснулі, змораныя бяссоннай ноччу. Абудзілі іх стрэлы. Стралялі з двух бакоў вёскі. Спалоханая Тацяна схапіла Віцю і пачала захутваць яго ў коўдру. Люба падбегла да акна і радасна закрычала: «Таня, Танюша, наша, мілая моя, паглядзі, як уцякаюць паліцаі». І сапраўды па вуліцы беглі двое незнаёмых паліцаяў і разам з ім Міцька Заяц. Яны хутка звярнулі ў завулак, што выходзіў да прырэчных кустоў. «Ацю, давайце, так!» – гучна крычала Любка. «Глядзі, як зайцы скочуць па кустах! Дажыліся падлюгі! Давайце, давайце, бяжыце!» – крычала яна. Праз хвіліну па вуліцы, грукочучы па мёрзлай зямлі, праляцела тройка сытых коней, запрыжаных у доўгую лінейку. На возе сядзела 4 маладых хлопцаў са станкавым кулямётам. «Партызаны!» – здагадалася Люба. «Я пабягу!» Тацяна хацела было супярэчыць, але не ўправілася сказаць і некалькі слоў. Любу адзін момант ускочыла ў боты і, не апранаючыся, толькі накінуўшы на плечы хустку, выскачыла на вуліцу. Некалькі хвілін каля рэчкі ляскалі стрэлы, а потым усё адразу сціхла.
І тады з хат на вуліцу адразу высыпалі людзі, жанчыны, малыя, старыя, усе яны смела рушылі ў бок школы, нібы хтосьці раней паведаміў ім, што трэба сабрацца там. Тацяна убачыла праз акно гэты поток людзей і, хутка апрануўшыся, выжила з Віцем таксама. Па дарозе сустрэла бацьку. «А я баяўся, каб у вас чаго не здарылася, тут стралялі», – сказаў ён. «Ну, хадзім хутчэй. Партызаны прыехалі», – узрушана гаварыў Карп да дачкі. «Вось цяпер я іх бачу. Малайцы яны. І ведаеш, хто кіруе імі?» – таямніча з захапленнем прашаптаў ён. «Сакратар райкома, Лясніцкі Павел Сцяпанович. Памятаеш, да нас часта заязджаў». Каля школы была ўжо ўся вёска. Людзі шчыльна абкружылі дзве партызанскія падводы. Адна з іх была ператворана ў трыбуну. На ёй стаяў Лясніцкі. Ён быў у сваёй жоўтай скуранцы, знаёмай усім, і усміхаўся знаёмай шчырай усмешкай, як і тады, калі часам прыязджаў на сход калгаснікаў і выступаў перад імі. Людзі адказвалі яму такімі шчырымі, радаснымі усмешкамі. І ён стаяў на трыбуне і гаварыў. Гаварыў коротка, проста, сурова, а людзі слухалі, стаіўшы дыханне. Вочы жанчын напаўняліся радаснымі слязьмі. Неўзаметку змахваў слязу хто-ніхто са старых. Тацяна не зводзіла вачэй з Лясніцкага. Вялікае захапленне гэтым мужным чалавекам расло ў ёй. Вось яны якія, вось што робяць яны, сапраўдныя людзі. А я, што я зрабіла, думала яна. І ёй рабілася сорамна за апошнія 4 месяцы свайго жыцця. Каля школы была ўжо ўся вёска. Людзі шчыльна абкружылі дзве партызанскія падводы, адна з іх была ператворана ў трыбуну. На ёй стаяў Лясніцкі. Ён быў у сваёй жоўтай скуранцы, знаёмай усім, усміхаўся знаёмай шчырай усмешкай, як і тады, калі часам прыязджаў на сход калгаснікаў і выступаў перад імі.
Людзі адказвалі яму такімі шчырымі радаснымі ўсмешкамі, і толькі аўтамат на шыі ў сакратара райкома і кулямёт на возе каля яго ног нагадвалі людзям аб умовах і часе. Калі падышлі Карп і Тацяна, сакратар ужо гаварыў: «А сёння ў Маскве на Краснай плошчы парад. Наш правадыр упэўнена заявіў, што хутка надыдзе той час, калі нямецкая армія пакоціцца назад. Кожны метр нашай зямлі гарыць пад нагамі агідных захопнікаў. Тысячы людзей узялі зброю ў рукі і ўзняліся на барацьбу супроць ненавісных акупантаў. Партызанскія сілы растуць з кожным днём. Мы не дамо жыцця захопнікам. Яны пажнуць тое, што пасеялі. За нашы гарады і вёскі, спаленыя імі, за смерць нашых дзяцей, за катаванне і здзекі з народа мы будзем помсціць ворагу жорстка, бязлітасна і няспынна. Гэта наша клятва. Але нашым партызанам павінен дапамагаць кожны сумленны чалавек. Дапамагайце партызанам, папаўняйце нашы рады». Лясніцкі гаварыў яшчэ некалькі хвілін каротка, проста і сурова. Людзі слухалі, стаіўшы дыханне. Вочы жанчын напаўняліся радаснымі слязьмі, і неўзаметку змахваў слязу хто-ніхто са старых. Тацяна не зводзіла вачэй з Лясніцкага. Вялікае захапленне гэтым мужным чалавекам расло ў ёй. Вось яны якія. Вось што робяць яны, сапраўдныя людзі. А я? Што я зрабіла? Думала яна, і ёй рабілася сорамна за апошнія 4 месяцы жыцця. А мяне спытаюць, што я, настаўніца, зрабіла для перамогі. Што я адкажу? Яна аглянулася. Бацькі не было ўжо поплеч, ён праціснуўся наперад. Яна пачала таксама ціха праціскацца паміж жанчынамі бліжэй да партызан. Падняўшыся на насочкі, яна ўбачыла на адным возе Любу. Тая сядзела каля кулямёта і аб нечым паціху гаварыла з маладым партызанам. «Любка ўжо з імі», – падумала Тацяна, і ёй зрабілася яшчэ больш крыўдна. Як жа я звязала сабе рукі? Але ў гэты момант Віця заплакаў, нібы пачуў яе думку і пакрыўдзіўся, і Тацяне стала зноў сорамна. «Цішэй, мой хлопчык», – пяшчотна зашаптала яна, – «цішэй». Скончыўшы гаварыць, Лясніцкі саскочыў з воза і пайшоў у натоўп, вітаючыся паасобку з добра знаёмымі калгаснікамі. Абдымаў жанчын за плечы, суцяшаў: «Ну нічога, нічога, не гаруйце, хутка гэта скончыцца. Але слязамі ворага не пераможаш. Яго трэба біць, біць бязлітасна». «Цяпер ён спаліць нас», – уздыхнуўшы, сказаў нехта ў натоўпе. Лясніцкі хутка павярнуўся ў той бок. «Спаляць? А што ж? Ваўка баяцца ў лес не хадзіць. Спаляць адбудуем, калі апошні фашыст ляжа касцьмі на нашых папялішчах. Ён хацеў бы не толькі спаліць, а ўвесь народ наш зніштожыць, ды не ўдасца яму гэта». Убачыўшы Карпа Маеўскага, Лясніцкі звярнуўся да яго. «А як думаеш, Карп Пракопавіч, цябе ж ён спаліў ужо?» «Спаліў», – усміхнуўся Карп. «А я жыву і жыць буду. Сына дачакаюся». Маеўскаму хацелася вельмі многа сказаць сакратару, пагутарыць з ім, параіцца, расказаць аб сваіх душэўных пакутах, запрасіць яго да сябе ў хату. Але Лясніцкі адвярнуўся і пайшоў далей. І гэта неўважлівасць партызанскага камандзіра пакрыўдзіла старога. Кожны раз заязджаў на пасеку, мёдам частаваў яго як друга, а ён пагутараць нават не хоча. Не верыць ён мне ці што? Каму ж тады
верыць, з крыўдаю думаў Маеўскі і, павярнуўшыся, выйшаў з натоўпу, пачаў шукаць вачыма Таццяну. І ў гэты момант міма яго хутка прайшоў малады партызан і непрыкметна сунуў яму ў руку скамечаную паперку. Карп уздрыгнуў ад нечаканасці, моцна заціснуў у кулаку паперу і заспяшаўся дамоў. У двары ён прачытаў запіску. Пасля гэтага хутка зайшоў у хату, апрануў кажух, падперазаўся вяроўкай, заткнуў за пояс сякеру. Ён ужо сабраўся выйсці, як зайшла Таццяна. Яна здзіўлена аглядзела бацьку і спытала: «Вы куды, тата?» Ён паглядзеў на дачку і зразумеў, што зманіць ёй нельга, да і не хапіла б у яго сіл маніць у такі момант. Ён працягнуў ёй пакамечаную паперку. «Карп Пракопавіч, мне трэба з вамі пагаварыць. Чакаю сёння пад вечар на Ягадным, у рагу пад дубамі». «Эл», – прачытала Таццяна. Маеўскі моўчкі глядзеў на дачку. Яна прачытала запіску яшчэ раз і ціха сказала: «Як бы я хацела быць з вамі там». І, не чакаючы адказу бацькі, пайшла да печкі і пачала раздзьмухваць вугалі. «Запіску трэба спаліць, тата». «А Люба, відаць, з імі паехала», – сказала яна і цяжка ўздыхнула. Бацька зразумеў яе пачуцці і, пайшоўшы бліжэй, ласкава сказаў: «А ты ідзі да каго-небудзь, да Сцепаніды, напрыклад, там пачакаеш. У выпадку чаго ў лес». Ён хвіліну памаўчаў, прабуючы пальцам вастрыню сякеры. «Я пайду. Хлеб вазьміце, тата». Калі бацька пайшоў, Таццяна не магла адна ўседзець у хаце і зноў выйшла на вуліцу, накіравалася да школы. Але там ужо было пуста, партызаны паехалі, народ разышоўся. Цётка Сцепаніда убачыла яе на вуліцы, паклікала да сябе ў хату. І там, на вялікае здзіўленне, Таццяна ўбачыла Любу. Дзяўчына сядзела на ложку з заплаканымі вачыма. «Ты не паехала?» – узрадавалася Таццяна. А Любе здалося, што сястра насміхаецца з яе няўдачы, і яна злосна накінулася на яе. «Паехала, паехала! Ты думаеш, я пабаялася? Думаеш, што я такая трусіха, як ты?» Яны сказалі: «Малая, малая!» І Жэні Лубяна ў нас, кажуць, ніякага няма, а я па вачах бачыла, што яны маняць, маняць. Вось прыйдзе толькі Жэнька, я пайду. Не возьме, услед за ім пайду, тады не прагоніць, як пабачу іх лагер. А то малая, якая ж я малая? Гора маё самае вялікае, Танечка, мамачка моя родная». І Люба горка заплакала. Ягаднае, асушанае калгаснікамі балота, вузкай і доўгай паласою разалася ў лес. Бліжэйшая да вёскі частка яго засявалася і давала багацейшы ўраджай. Дальні канец балота, які называўся рогам, быў асушаны не поўнасцю і скарыстоўваўся пад снежнажаце. Балота з двух бакоў сціскалі высокія сцены лесу, пераважна альховага. Высокія, роўныя, як струны вольхі,
раслі кустамі, узвышаючыся на высокіх купінах аголенымі, вымытымі вадой карэннямі. Вясной і ўвосень тут нельга было прайсці ні балотам, ні лесам, але ў самым канцы рога месца было высокае, сухое, і раслі тут не вольхі, а магутныя стогадовыя дубы. Пад дубамі густа пераплятаўся арэшнік. Улетку праз гэты гушчар цяжка было прабрацца, да і рэдка сюды хто заглядаў, хоць куток гэты вабіў вочы прыгажосцю і мноствам арэхаў і грыбоў. Магчыма, прычынаю гэтаму было тое, што ўсяго 3 гады назад ваўкі сярод дня разарвалі тут лесніка. І вось у гэтае месца незаўважна прабраўся Карп Маеўскі, узрушаны нечаканым і таямнічым запрашэннем камандзіра партызан. Ён выйшаў з лесу на край сенажаці пад дубы і асцярожна агледзеўся. Навокал было пуста і ціха. Толькі дзесьці ў арэшніку жалобна цвіркала нейкая маленькая адзінокая птушка. Голы лес застыў у нерухомасці. Вецер сагнаў упаўшае лісце з паляны ў лес, і пад дубамі зямлю густа ўсцілалі жоўта-зялёныя жалуды. Жалудоў было так многа, што іх можна было браць проста прыгаршчамі. Ніхто не збірае, падумаў Карп, а дарэмна. Трэба будзе прыйсці калі-небудзь. Да вайны свіней кармілі, а цяпер самі з'ядзім. Ён цяжка ўздыхнуў і, нагнуўшыся, пачаў саграбаць жалуды ў кучкі. Але праз хвіліну схамянуўся і зноў аглянуўся навокал, паглядзеў чамусьці на неба. Пад ім павольна плылі кашлатыя аўчыны хмар. Вечарэла. Карпу зрабілася неяк неўтульна на адкрытым месцы, і ён схаваўся ў гушчары арэхавых кустоў. Чакаць яму давялося доўга. У старога пачалі ўжо з'яўляцца сумненні ў сапраўднасці запрашэння і вырастаць трывога за Тацяну і Любу. Наляціць карны атрад на чале з гэтым ірадам, падумаў ён аб візанеру, адразу ж за іх возьмецца. Трэба ісці. Але пайсці нікога не дачакаўшыся ён не мог, бо ці будзе другі такі выпадак, а ад гэтай сустрэчы залежала яго жыццё, яго ўдзел у барацьбе. Ён зразумеў гэта. Толькі ўжо на змярканні ён заўважыў, як з лесу выйшлі 2 чалавекі і спыніліся пад дубамі. «Няма», — сказаў адзін. «Не можа быць», — адказаў другі. І ў гэтым голасе Карп пазнаў Лясніцкага, і тады ён смела выйшаў з арэхавых кустоў. «А вось і ён», — сказаў Лясніцкі і пайшоў насустрач. «Вечар добры, Карп Пракопавіч, мятком не пачастуеш?» — спытаў другі, і Маеўскі на вялікае здзіўленне пазнаў у ім старшыню райвыканкома Прыборнага. «Сяргей Фядотавіч?» — спытаў Карп. «Ён самы. Дзівішся, стары?» «Ёсць чаму. Разам вы кіравалі, разам, значыцца, і ваюеце. Разам будавалі жыццё, разам павінны абараняць яго ўсе. Увесь народ», — адказаў Прыборны. «Але давайте сядзем, сябры». Прыборны зняў шыі аўтамат і апусціўся на зямлю пад дубам. Лясніцкі і Маеўскі селі побач, адзін насупроць другога.
Ну, пачастуй хоць татуном, калі мятку няма. У цябе ж усё адменнае, стары чараўнік, і першага гатунку. Эх, з'еў бы я цяпер мятку, засалодай цмокнуў губамі прыборны. Я магу прынесці, Сергей Фядотавіч, адказаў карп. Ды ну, усё-ткі захаваў. Пудзікаў 10, не менш. Малайчына, весела засмяяліся прыборныя і лясніцкі. Закурылі, хвіліну помаўчалі, у небе пачалі запальвацца першыя зоркі. Першым цішыню парушыў лясніцкі. Ну, што ж змоўклі? Расказвай аб жыцці, Карп Пракопавіч. Маеўскі цяжка ўздыхнуў. А што тут расказваць? Самі ведаеце. Не жыццё, а пакуты, пекла, калі толькі скончыцца гэта. Хутка, усміхнуўся Лясніцкі, хутка, але ўсё-такі давядзецца пазмагацца. Нішто не прыходзіць само без барацьбы, тым больш такая перамога, вораг наш моцны, хітры, бязлітасны, мэта яго знішчыць наш народ, захапіць нашу зямлю, наша багацце. Большасць ён бярэ зброяй. Але ў апошні час, калі зброя яго пачала тупіцца, ён ужывае розныя выдумкі, хітрыкі, скарыстоўвае ўсе спосабы, але народ наш не верыць яму. Народ паўстаў, імкнецца да змагання, толькі трэба арганізаваць яго, трэба правільна кіраваць яго барацьбой, вось такі наш абавязак. Сакратар райкома змоўк, а пасля нечакана спытаў: а за што яны спалілі цябе? Маеўскі расказаў. Прыборныя Лясніцкія пераглянуліся паміж сабой і усміхнуліся. Проста скарб гэты хлопец нібы прысутнічаў там, сказаў прыборны. Хто? Не зразумеў Маеўскі. Адзін наш партызан, адказаў прыборны. Ваш сусед, дадаў з усмешкаю Лясніцкі. Нешта даўно ён не з'яўляецца ў нас. Мае дзяўчаты з нецярплівасцю чакаюць яго, адказаў Маеўскі. А для чаго? А вось адна дачка нябожчыцы Хрысціны да вас хоча з ім пайсці, а мая пабачыць старога знаёмага, яны ў школе разам вучыліся некалі. Лясніцкі спытаў: але да слова прыйшлося. А хто муж тваёй Тацяны і дзе ён цяпер? Маеўскі збянтэжана закашляў. Як вам сказаць? Няма ў яе мужа. Няма? А вы не падумайце, Павел Сцяпанович, чаго дрэннага. Справа ў тым, што дзіця гэтае не яе. І стары шчыра расказаў гэтым двум партызанскім камандзірам тое, аб чым ведалі толькі ён ды Тацяна. І што яны трымалі ў вялікім сакрэце нават ад старэйшай замужняй сястры Тацяны. Камандзір і камісар слухалі з вялікай цікавасцю і адначасова ў адзін голас выказалі сваё захапленне дзяўчынай. Малайчына, сказаў Лясніцкі, гераічны учынак. Вось, камісар, яшчэ адзін яскравы прыклад. Ганарыцца трэба такой дачкой, стары чараўнік. Сапраўды, у такім узросце усынавіць, ды яшчэ ў такі час, малайчына. Іх захапленне ўсхвалявала Маеўскага, асабліва словы, што гэта яскравы прыклад. Чаго? Але навошта ім гэты прыклад? І ён ціха сказаў: але аб тым, што гэта не яе дзіця, не ведае ніхто, нават жонка мая. А вось гэта правільна, сказаў Лясніцкі. Няхай ведае аб гэтым як мага менш людзей, будзе лепей. І помаўчаўшы, Лясніцкі спытаў: значыцца, сям'я ў цябе надзейная? За старога адказаў прыборны: ну, як бачыш, жонка толькі ў яго злая, не крыўдзіся, стары, але нядобрая яна баба, неразумная. Вось тут ты вялікую памылку зрабіў, хоць ты і пчаліны кароль. Маеўскі збянтэжыўся, нічога не адказаў. Хвіліну помаўчалі. Навокал таксама была поўная цішыня. Праз нейкі час Лясніцкі схамянуўся. Але да справы. І звярнуўся да Маеўскага. Нам трэба твая дапамога, Карп Пракопавіч. Гавары адразу згодзен. Не баішся?
Крыўдзіце вы мяне, Павел Сцяпанович, адказаў Маеўскі. Ды я хоць зараз гатоў да вас ісці. Вось дачку толькі дазвольце ўзяць з сабой і пляменніцу. Чаго мне баяцца? Ведаю, за што пайду. Пакуль што ісці нікуды не трэба. Застанешся дома. Карп уздыхнуў. Нам трэба надзейны чалавек у вёсцы, да якога мы маглі б звярнуцца ў любы момант і атрымаць патрэбную дапамогу. Разумееш? Мы давяраем табе амаль што сваё жыццё, спадзяемся, не падвядзеш. Павел Сцяпанович, ды я... Добра, слухай далей. Гераізма ніякага не трэба. Рэвальвер у кішэні не насі? Электрычным токам ударылі старога гэтыя словы. Ён хутка накіліўся да Лясніцкага і хвалюча зашаптаў. Ды а вы адкуль ведаеце? І адначасова рука яго неяк механічна выцягнула з кішэні кажуха рэвальвер. Прыборна засмяяўся, узяў з яго рук наган, пачаў уважліва аглядаць яго. «Схаваю ў надзейным месцы», – прадаўжаў Лясніцкі, «вядома, у такім, каб у любы момант быў пад рукою. Бачыш, мы даведаліся. Маглі б аб гэтым даведацца і фашысты. Не думай, што яны дурні, шпіянаж у іх першакласны. Але больш хітрэйшых з ліку здраднікаў яны робяць сваімі тайнымі агентамі, таму трэба трымаць вуха востра». Лясніцкі памаўчаў, аглянуўся навокал і панізіў голас. «Значыцца, твая задача – падружыць з новай уладай, а потым назіраць, сачыць, асабліва за вашым старастам, за бугаём. Справа ў тым, што ён звязаўся з намі і запэўніў нас у сваёй нянавісці да фашыстаў. Напрыклад, ён кляўся, што пажар двара і свірна справа яго рук. Што ты скажаш на гэта?» Маеўскі паціснуў плячамі. Хто яго ведае? Я так думаў, ды ўсе ў вёсцы, што гэта ваша работа. Ну, а цяпер не ведаю, што сказаць. Ну, дык вось, працягваў Лясніцкі. Трэба распазнаваць нашых актыўных памочнікаў і нашых тайных ворагаў. Прасачы за Куляшом. Гаворыць, што немцы яго з палону адпусцілі, а задарма яны не адпускаюць. Вось так. Падбірай надзейных людзей, уцягвай у нашу справу. Трэба паднімаць народ на барацьбу. Дачку, пляменніцу уцягні, няхай вядуць агітацыю. Усе навіны мы будзем перадаваць, але рабіць усё гэта трэба вельмі асцярожна. Аб сувязі з намі нікому не гавары. Вось, здаецца, і ўсё. У цябе нічога няма, Сяргей? А ў мяне? Ну, пакуль што нічога, адказаў прыборны. Калі што такое, да нас. А мёд пільнуй для ўрачыстага выпадку. Перамогу будзем святкаваць з тваім мёдам. Прыборны першы падняўся з зямлі, прытуліўся да дуба. За ім падняўся Лясніцкі і Карп. Стары вельмі быў узрушаны гэтай сустрэчай. Не ведаю, як вам і дзякаваць, Павел Сцяпанович. Сяргей Фядотавіч, вось зараз усё стала ясна, а то жыў нібы ў яме якой. Ну, добра, перабіў яго Лясніцкі. І вось яшчэ адна да цябе просьба. Сувязным да цябе часцей за ўсё будзе хадзіць Лубян. Дык ты назірай за ім, а то ў хлопца вельмі галава гарачая. Паслізнецца ў момант будзе на шыбеніцы, а ён у нас незаменны чалавек. Калі ж табе трэба будзе перадаць, што колечы тэрмінова, ідзі сюды, вось па гэтай прасецы да сухога балота. Ну, бывай. Яны моцна паціснулі яму руку і хутка растаялі ў цемры паміж дрэвамі. А Маеўскі доўга яшчэ стаяў і глядзеў у той бок, куды яны пайшлі. Слухаў, як трашчыць галлё пад іх нагамі.
Лясніцкі і прыборны прыбіраліся па вузкай сцежцы ў глыбіню лесу. У лесе ўжо зусім сцямнела, ісці было цяжка. Прыборны спатыкнуўся, зачапіўшыся за корань, і сказаў: «Спазніліся, не раз нос саб'еш, пакуль да лагера дабярэшся». «Але затое, якую мы вялікую справу зрабілі, Сяргей», – азваўся Лясніцкі, ідучы наперадзе. «Так, сёння мы добра папрацавалі. Сённяшнімі налётамі на вёскі, мітынгамі і сустрэчамі з Маеўскім, Раманавым і Васіленка, я думаю, мы скончылі першы этап сваёй работы, падрыхтавалі ўмовы для разгортвання сапраўднай партызанскай вайны. Падобных на Гняткога і Буйскага, хоць і многа, ўсё ж мала для нас. Параўнаўча з тым, што нам трэба для барацьбы, гэта адзінкі. А трэба нам увесь народ, Сяргей. Усе людзі, з якімі мы пабудавалі наша жыццё. І трэба, каб галоўнае папаўненне атрадаў складалі не абкружэнцы, не адны тыя, хто мае асабістую крыўду на немцаў і уцякае, хаваецца ад іх, а своечасова падрыхтаваная, арганізаваная маса калгаснікаў і рабочых. Разумееш? Але шкада толькі, што зброі ў нас мала. Нічога, Сяргей, будзе зброя і будуць у нас партызанскія брыгады, дывізіі, а незаўважны пасечнік Маеўскі і другія такія, як ён, будуць у нас цудоўнымі камандзірамі». Лясніцкі гаварыў, узрушана павышаючы голас. Хвіліну яны прайшлі моўчкі, а потым Лясніцкі зноў звярнуўся да перарванай гутаркі і пачаў развіваць свой вялікі план разгортвання партызанскага руху. Хоць гутарка гэта і вялася паміж імі амаль кожны дзень, прыборны заўсёды слухаў з цікавасцю, бо кожны раз сакратар райкома выказваў усё новыя і новыя цікавыя думкі. Прыборны захапляўся сваім камісарам і часта думаў: але ж і галава, як жа ён хутка перастроіўся. Колькі прайшло таго часу, як ён з такім вось энтузіязмам сеяў і будаваў. А сёння такі салдат, нібы ўсё жыццё толькі і займаўся тым, што ваяваў. Сам прыборны быў удзельнікам грамадзянскай вайны, камандаваў ротай, але Лясніцкаму ў той час было ўсяго якіх 10 год, і ён ніколі да гэтага не бачыў вайны. Снег выпаў уначы. Ён ішоў некалькі гадзін перад раніцаю, пакрыў усё белай пушыстай коўдрай. Пасля доўгай шэрай восені хаты і дрэвы выглядалі нібы адноўленыя і асвятляліся мяккім лагодным святлом не толькі зверху, але і знізу ад зямлі. І ад гэтага святла і раніца настала раней, чым учора, калі зямля была яшчэ чорная, ўсё навокал шэрае і сумная. Тацяна прачнулася, пачуўшы, як звычайна, асцярожныя крокі бацькі. У хаце было зусім светла. «Ох, Соня я якая, дагэтуль спаць!» Дакарала яна сябе, але, зірнуўшы ў акно, зразумела, адкуль гэтае святло, і ў душы ў яе таксама зрабілася светла. Будучы ўжо і дарослай, яна заўсёды з дзіцячым захапленнем і шчырай радасцю сустракала першы дзень зімы.
Прыемна і цікава было бачыць, як за адну ноч усё раптам робіцца не такім, як учора, набывае новы выгляд, нібы аднаўляецца, і не дзіўна, што ад гэтага і ў душы святлее. «Снег, тата!» Нібы і не верачы сваім вачам, спытала яна і пачала апранацца, а апрануўшыся, штурханула Любу, якая спала на суседнім ложку. «Любка, снег!» Люба прачнулася, прыжмурыўшыся, паглядзела на вокны, пазяхнула і зноў павалілася тварам у цёплую падушку. Тацяна тым часам схапіла вёдры і выбегла на двор. Ад нязвыклага зіхацення снегу самі жмурыліся вочы. Пушыстыя рэдкія сняжынкі садзіліся на гарачы твар, на рукі, прыемна асвяжалі скуру. Тацяна, забыўшыся на момант на ўсё, па-дзіцячаму весела усміхалася, аглядаючыся навокал. Пасля таго, як у студні знайшлі забітага ката, гаварылі, што гэта справа п'яных паліцаяў, увесь завулак браў ваду з дальняга калодзежа або з рэчкі. Да рэчкі было далей, але Тацяне захацелася прайсці па першаму снегу як мага далей. Яна перасекла вуліцу і паўз двор Лубяньхі накіравалася да рэчкі. Спачатку яна не думала ні аб чым, а заўважала толькі хараство першага зімовага дня. Любавалася ім, але праз хвіліну запаволіла крок, потым спынілася ў канцы гарода і азірнулася навокал. Ззаду і ўправа двумя доўгімі вуліцамі раскінулася сяло. Над белымі дахамі падымаліся белыя дымкі. У белым убранні стаялі сады, а за садамі праз сетку сняжынак вырысоўвалася мутна-белая сцяна хваёвага лесу. Лес абгінаў сяло дугой. У бок рэчкі хвойнік змяняўся маладым дубняком, а за рэчкаю рассцілаўся абшар поля з раскіданымі па ім вёскамі. Каля рэчкі на вузкай паласе лугу стаялі лугі. Калі ўзайсці на ўзгорак, што за рэчкаю, ці тут, на гэтым беразе залезці на вярбу або дуб, то там, удалечыні на захадзе, можна ўбачыць другія стагі ў шырокіх дняпроўскіх лугах. Тацяна паглядзела ў той бок і цяжка ўздыхнула. Ёй зрабілася раптам сорамна за сваё дзіцячае захапленне і за сваю кароткую радасць. Балюча сціснулася сэрца. Няма чаму радавацца. Яна паставіла вёдры на снег і яшчэ раз аглянулася. Вось яна, родная зямля, прыгожая, чароўная, любімая. Па ёй хадзілі людзі, па-рознаму заўважалі і цанілі яе прыгаство. Адны спявалі песні аб ёй, пісалі вершы простыя і шчырыя. Другія шукалі ў ёй карысных выкапняў, бралі ў лабараторыі, рабілі доследы, але ўсе любілі яе, бо гэта была зямля бацькоў, зямля маці. Яна карміла і паіла сваіх дзяцей. А цяпер? Што цяпер? Чужынцы топчуць яе, паганяць. Тацяна сціснула кулакі, і як ніколі раней адчула яна пякучы боль у сэрцы, нібы не па гэтай зямлі,
а па грудзях яе прайшлі цяжкія брудныя боты чужых салдат і растапталі ўсё самае дарагое і самае любае. Яна прагна глынула марознае паветра, захлынулася ім, і тут жа нарадзілася новае пачуццё. Гэта была нейкая новая любоў да радзімы і новая нянавісць да захопнікаў. І пачуццё гэтае патрабавала дзеяння, неадкладнай помсты тым, хто растаптаў наша шчасце. Так думала яна. А што я зрабіла да гэтага, падумала яна. Нічога. Сядзела і чакала, пакуль другія прынясуць вызваленне. Праўда, пасля спаткання з партызанскімі камандзірамі бацька даручыў ёй Любе гутарыць з жанчынамі, з моладдзю, час ад часу прыносім зводкі Совінформбюро. Дома яны з Любай перапісвалі гэтыя зводкі ў некалькіх экземплярах і потым распаўсюджвалі па вёсцы. Люба праводзіла гэтую работу галоўным чынам на гулянках моладзі, на вечарынках, і рабіла гэта з вялікім энтузіазмам, з захапленнем. Тацяну таксама цягнула да моладзі, ёй таксама хацелася пабыць на вечарынках, пагутарыць са сваімі аднагодкамі, але яна не магла гэтага зрабіць. Старэйшыя жанчыны сурова асудзілі б яе за тое, што яна кінула дзіця, забылася на мужа, які, магчыма, ў гэты самы час дзе-небудзь зыходзіць крывёю. Імя «салдатка», як называлі яе старыя жанчыны, многаму абавязвала жонку франтавіка. За паводзінамі кожнай салдаткі сачылі дзесяткі пар вачэй, і Тацяна вымушана была працаваць пераважна жанчынамі. Узяўся за гуш, дык не кажы, што не душ, думала яна аб сваёй ролі. Жанчыны паважалі яе, верылі кожнаму яе слову, але, слухаючы невясёлыя зводкі Совінформбюро, цяжка ўздыхалі, выціралі вочы. І сваю агітацыйную работу Тацяна не лічыла за сапраўдную барацьбу. Яны без мяне ўсё гэта вельмі добра ведаюць, думала яна. Што ж іх агітаваць? Іх само жыццё сагітавала. Яна была ўсхвалявана ўвесь той першы зімовы дзень. Часта выходзіла на двор, у сад і зноў аглядала знаёмую разлегласць. Нейкая невядомая сіла цягнула яе ў лес. Толькі там іх не было. І там нашы людзі, думала яна. Хатняя работа пачала валіцца з рук. Абражала бурчэнне мачыхі, яе прычэпкі, на якія раней Тацяна не звяртала ўвагі. Маеўскі заўважыў схваляванасць дачкі і, спаткаўшы яе ў дварэ, калі яна ішла з саду, ціха спытаў: «Што з табой, Танюша?» Яна пільна паглядзела на бацьку ў вочы і адказала пытаннем: «А што з вамі, тата?» «Са мной?» – здзівіўся бацька. «А што ж можа здарыцца са мной?» Яна недаверліва паківала галавой. «Навошта ж вы хаваецеся ад мяне, тата? Ці я ж не бачу? Я ўсё бачу. Пасля таго, як вы спаткаліся з Лясніцкім, вось да гэтага вы пакутавалі, як і я, ад няведання, ад бяздзейнасці, а цяпер бачу, другім жыццём вы зажылі. Ходзіце па вёсцы, размаўляеце, у старасты пачалі бываць. Значыцца, яны даручылі вам, заданне далі. Ну я ж бачу, бацька». Дзяўчына раптам нахілілася да бацькі, узяла за руку і заглянула ў вочы. «Тата, а даручы і мне што? Дай работу. Ну не магу я больш сядзець так».
А я ждаў табе работу, адказаў Маеўскі. Ну якая ж гэта работа? Жанчынамі размаўляць. Якая карысць ад гэтага? Яны лепей за мяне ўсё разумеюць, а зводку перадаць, дык гэта ж кожны можа. Дурная ты, Тацяна, за гэта вешаюць. Ну не магу я так далей, не магу, зразумей. Сёння вось раніцай выйшла да рэчкі. Снег, лес, зямля наша. А як успомніла, да так балюча зрабілася. Не магу супакоіцца. А ты, бацька, накіруй мяне да партызан, мяне і Любу. І яна раптам заплакала. Маеўскі пяшчотна пагладзіў яе руку. Ну, вось і слёзы. Куды ж нам да партызан са слязьмі? Ён на момант задумаўся, а потым ціха сказаў: а ты пачакай крыху, Танюша. Пачакаць? Устрапянулася яна. А колькі ж чакаць, тата? Маеўскі усміхнуўся. Гарачая ты, як маці твая. У яго вачах заблішчэлі слёзы. Пад вечар таго дня, вылучыўшы момант, калі Палагея выйшла з хаты, Люба паведаміла: а сёння ўначы Жэнька прыходзіў. А ты адкуль ведаеш? Здзівіўся Карп. Ведаю, у мяне ёсць разведка. У другі раз ён не ўцячэ ад мяне. І пакрыўджана дадала: ходзіць як ваўкі ноччу. А ты хочаш, каб ён удзень прыйшоў, лапы паліцаем? Спытаў Маеўскі. Ну прыходзіў жа ён раней, адказала Люба. Тацяна абурылася. Ой, Люба, а яшчэ ў партызаны хочаш ісці. Карп прайшоў па хаце, спыніўся перад Любай і сказаў суровым шэптам: ты кінь гэтае глупства, сачыць за такімі людзьмі, ды малых падгаворваць, сурова сказаў ён. Гэта смерцю пахне, шыбеніцай, не маленькаю ўжо. Люба пачырванела і апусціла вочы. Каго ты падгаварыла? Спытаў Маеўскі. Ленку, шчыра прызналася яна. Ну вось, дзіцяці 8 год, а ты яе ў такія справы ўмешваеш, глядзі. Люба маўчала, вінавата ўтаропіўшы вочы ў падлогу. А на другі дзень гэта самая Ленка прыйшла да Маеўскіх. Звычайна дзеці лубяніхі рэдка наведвалі Маеўскіх, калі-нікалі толькі заходзілі чаго пазычыць і ніколі не затрымліваліся доўга. Але на гэты раз дзяўчынка нічога не прасіла. Яна роўненька села на лаўку каля акна і зыркімі вачанятамі сачыла за кожным рухам Палагеі і Карпа. На пытанне Палагеі, чаго яна прыйшла, Ленка сарамліва апусціла вочы і нічога не адказала. Тацяна ўпотайкі назірала за ёй і бачыла, што дзяўчынка хоча камусьці нешта сказаць або чакае Любу, а Любы не было дома. Ленка дачакалася, пакуль Палагея і Карп выйшлі, тады хуценька падышла да Тацяны. Цёця Таня, я... Ад хвалявання яна заікалася і чырванела. Тацяна пагладзіла яе па галаве. А што табе, Ленка? Дзяўчынка даверліва падняла вочкі. Гэта не я, цёця Таня. Гэта Жэнька, наш Жэнька. Ён сказаў, каб я хадзіла да вас, і вы вучылі мяне. Што? Здзівілася Тацяна. Ленка зноў пачала апраўдвацца.
Ён кажа, каб я дарэмна год не губляла. А вы, дзяўчынка замялася і зноў апусціла вочкі. А што я, спытала Тацяна. А вы, кажа, каб не гультайнічалі. А як, кажа, вучыць будзеце, ён праверыць. Настаўніца густа пачырванела ад гэтых слоў сваёй будучай вучаніцы. Яна ўраз зразумела, чаго хоча ад яе Жэнька Лубян, і вельмі узрадавалася. Нарэшце ёй сказалі, што яна павінна рабіць. Так, вучыць дзяцей, выхоўваць у іх нянавісць да захопнікаў і любоў да роднай зямлі, такую любоў, якую адчула яна учора сама. Гаварыць дзецям суровую праўду, а цераз дзяцей іх бацькам. Добра, Ленка, я буду вучыць цябе. Сёння ж адвячоркам прыходзь, адказала яна дзяўчынцы. Праз нейкі час Тацяна пачала апранацца. І праз некалькі хвілін яна была ў жонкі настаўніка Веры Кандыбы. Сам загадчык школы Васіль Васильевич Кандыба знік у першыя дні вайны. Гаварылі, пайшоў у армію. Вера жыла ў свайго бацькі Івана Маеўскага. У вёсцы добрая трэцяя частка жыхароў мела гэткае прозвішча. Гаспадары сустрэлі Тацяну ветліва. Цяжарная Вера хутка кінула шыццё і паплыла насустрач сяброўцы. Нарэшце ты заглянула да нас, Таня, а то забралася ў завулак свой, старых сябровак забыла. Ну ты сядай, сядай. Ну і як твой сынок, цыганёнак твой маецца? Яна усміхнулася і паглядзела на свой вялікі жывот. Бачыш, вось, хутка і я чакаю. Мама ўжо нікуды не пускае мяне. Стары хворы Іван Маеўскі падняўся і сеў на край печы і адкашляўся. Здароў, здароў, дачка. Сядай-ка бліжэй да мяне, а то я ўжо не дачуваю. Гутарыць з табой буду. Зноў ты за сваё. Ляжаў бы ўжо моўчкі, забурчэла на мужа старая Уліта. Іван закашляўся і кашляў вельмі доўга, выціраючы ручніком губы і бараду. А ляжаць я не магу, і маўчаць не магу. З людзьмі хачу пагутарыць перад смерцю. Вось няхай яны мне адкажуць, адукаваныя. Іх савецкая ўлада вучыла, мільёны траціла на іх. Вось і няхай скажуць, вернуцца нашы ці не. Стары хітра прыжмурыўся і наставіў вуха. А? Ну я ж табе 1000 разоў казала, вернуцца, адказала Вера. Казала. А што ж карысці ў тым, што ты казала? Ты мне дакажы, чаму, якія падставы, як кажуць, маюцца. Ну, дакажы. Я ж чалавек цёмны. Ты лепей за нас ведаеш, тата. Ну што табе даказваць? Адказала Вера, якой вельмі хацелася пагутарыць з сяброўкай зусім на іншую тэму. Іван Маеўскі задаволена усміхнуўся. Ведаю, я-то ведаю. А вас дарэмна, мабыць, вучыла савецкая ўлада. Сядзіш вось цяпер і мух лічыш, калі народ у такім горы, калі кожнае разумнае слова дорага. Ты, дачка мне, я кажу табе, не слухай маці. Ідзі, гавары з людзьмі, тлумачым, твайму будучаму сыну гэта не пашкодзіць. Тацяну вельмі зацікавілі словы старога калгасніка, і яна не ўтрымалася і спытала: «А чаму, дзядзька, чаму?» «Чаму?» – урачыста усміхнуўся ён, задаволены сваёй перамогай, і сказаў: «Слухай, Верка, разумныя словы. Не ведаеш сама, спытай старэйшых. Чаму?» Ён нахіліўся з печы
і зашаптаў: «А таму, што народ наш паднімаецца. Увесь народ паднімаецца на фашыстаў, і кіруюць народам людзі, якія жыццё нам далі чалавечае. Бачылі? Павел Сцяпанович Лясніцкі, а?» «Дык гэта мы ведаем, тата», — адгукнулася Вера. «Ведаеце, якая карысць, што вы ведаеце. Народу трэба гаварыць, народу, заклікаць народ ісці да партызан у лес. Ды што вам казаць трашчоткам?» Стары чамусьці раззлаваўся, махнуў рукой і лёг на печы. На другі дзень гэта самая Ленка Лубян прыйшла да маеўскіх. Звычайна дзеці лубяніхі рэдка наведвалі іх, калі-нікалі толькі заходзілі чаго пазычыць і ніколі не затрымліваліся доўга. Але на гэты раз дзяўчынка нічога не прасіла. Яна роўненька села на лаўку каля акна і зыркамі вачанятамі сачыла за кожным рухам Палагеі Карпа. На пытанне Палагеі, чаго яна прыйшла, Ленка сарамліва апусціла вочкі і нічога не адказала. Тацяна потайкі назірала за ёй і бачыла, што дзяўчынка хоча камусьці нешта сказаць або чакае Любу, якой не было дома. Ленка дачакалася, пакуль Палагеі і Карп выйшлі, тады хуценька падышла да Тацяны. «Цёця Таня, ад хвалявання яна заікалася і чырванела». Тацяна пагладзіла яе па галоўцы. «Што, Ленка?» Дзяўчынка даверліва падняла вочкі. «Гэта не я, цёця Таня, гэта Женька, наш Женька. Ён сказаў, каб я хадзіла да вас, і вы вучылі мяне». «Што?» – здзівілася Тацяна. Ленка зноў пачала апраўдвацца. «Ён кажа, каб яго дарэмна не губляла. А вы?» Дзяўчынка замялася і зноў апусціла вочкі. «А што я?» «А вы, кажа, каб не гультайнічалі, а як, кажа, вучыць будзеце, ён праверыць». Настаўніца густа пачырванела ад гэтых слоў сваёй будучай вучаніцы. Яна ўраз зразумела, чаго хоча ад яе Женька Лубян, і вельмі ўзрадавалася. Нарэшце ёй сказалі, што яна павінна рабіць. Вучыць дзяцей, выхоўваць у іх нянавісць да захопнікаў і любоў да роднай зямлі. Такую любоў, якой адчула учора яна сама, гаварыць дзецям суровую праўду, а цераз дзяцей іх бацькам. «Добра, Ленка, буду вучыць цябе. Сёння ж адвячоркам прыходзь», – адказала яна дзяўчынцы.
Калі Ленка выйшла, Таццяна пачала апранацца. Праз некалькі хвілін яна была ў жонкі настаўніка Веры Кандыбы. Сам загадчык школы Васіль Васильевич Кандыба знік у першыя дні вайны. Гаварылі, пайшоў у армію. Вера жыла ў свайго бацькі Івана Маеўскага. У вёсцы добрая трэця частка жыхароў мела гэткае прозвішча. Гаспадары сустрэлі Таццяну ветліва. Цяжарная Вера хутка кінула шыццё і паплыла насустрач сяброўцы. «Ну, нарэшце ты заглянула да нас, Таня, а то забралася ў завулак свой, старых сябровак забыла. Ну ты сядай, сядай. Ну як твой сынок?» Яна усміхнулася і паглядзела на свой жывот. «Хутка і я чакаю. Мама ўжо нікуды не выпускае мяне». Стары хворы Іван Маеўскі падняўся і сеў на край печы і адкашляўся. «Здароў, здароў, дачка, сядай-ка бліжэй да мяне, а то я ўжо не дачуваю, гутарыць з табой буду». «Зноў ты за сваё, ляжаў бы ўжо моўчкі», забурчэла на мужа старая Уліта. Іван закашляўся і кашляў вельмі доўга, выціраючы ручніком губы і бараду. «Ляжаць я не магу і маўчаць не магу. З людзьмі хачу пагутарыць перад смерцю. Вось няхай яны мне адкажуць, адукаваныя. Іх улада вучыла, мільёны траціла на іх. Вось і няхай скажуць, вернуцца нашы ці не». Стары хітра прыжмурыўся і наставіў вуха. «А? Я ж табе 1000 разоў казала, тата, вернуцца», адказала Вера. «Казала. А што карысці ў тым, што ты казала? Ты мне дакажы, чаму, якія падставы, як кажуць, маюцца. Ну, дакажы, я ж чалавек цёмны». «Да ты лепей за нас ведаеш, тата. Ну што табе даказваць?» адказвала Вера, якой вельмі хацелася пагутарыць з сяброўкай зусім на іншую тэму. Іван Маеўскі здаволена усміхнуўся. «Ведаю, я-то ведаю, а вас дарэмна, мабыць, вучыла савецкая ўлада. Сядзіш вось ты цяпер і мух лічыш, калі народ у такім горы, калі кожнае разумнае слово дорага народу. Ты, дачка мне, я кажу табе, не слухай ты маці, ідзі, гавары з людзьмі, тлумачым, твайму будучаму сыну гэта не пашкодзіць». Таццяну вельмі зацікавілі словы старога калгасніка, і яна не ўтрымалася і спытала: «А чаму, дзядзька?» «Чаму?» Урачыста усміхнуўся ён, здаволены сваёй перамогай, і крыкнуў: «Слухай, Верка, разумныя словы. Не ведаеш сама, спытай старэйшых. Чаму?» Ён нахіліўся з печы і ціха сказаў: «А таму, што народ паднімаецца. Увесь народ падняўся на фашысцкага супастата, і кіруюць народам людзі, якія жыццё нам далі чалавечае. Бачылі? Павел Сцяпанович Лясніцкі. А яшчэ кажуць, што разам з ім і Сергей Фядотович Прыборны, і так у кожным раёне». «Да гэта і мы ведаем, тата», адгукнулася Вера. «Ведаеце? Якая карысць, што вы ведаеце? Народу трэба гаварыць, заклікаць народ ісці ў партызаны, ў лес. Ды што вам гаварыць трашчоткам?» Стары Маеўскі чамусьці раззлаваўся, махнуў рукой і лёг на печы. «Шкадую, бацька, вельмі, што не можа хадзіць», паведаміла ціха Вера. «Старых збірай вечарамі, і твой бацька бывае, і гаворыць ім вось так, заклікай да партызанасці, а мяне мама нікуды не пускае. Сорамна, што мы і сапраўды нічога не робім, хутчэй бы мне ўжо нарадзіць». І яна пачала распытваць сяброўку, што перажывала тая, калі нарадзіла дзіця. Таццяна з цікавасцю паглядзела на яе жывот і усміхнулася. Нічога яна гэтага не перажывала і не ведала, а таму магла расказаць толькі тое, што ёй давялося пачуць ад старэйшых жанчын. Улучыўшы зручны момант, яна выказала сваю просьбу. «А навошта табе падручнікі і праграмы?» спытала Вера. «Дзяцей вучыць», адказала Таццяна. «Вучыць? Цяпер?» Іван Маеўскі, пачуўшы гэта, хуценька падняўся зноў і са злоснай іроніяй спытаў: «Новай уладзе дагадзіць хочаш?»
Тацяна падхапілася з табурэткі, густа пачырванела, кроў застукала ў скронях, задрыжэлі рукі. Як жа не сорамна вам? Ну вы ж ведаеце маго бацьку, ну хіба ж ён... Стары шматзначна кашлянуў. Буду вучыць дзяцей так, як нас вучылі. А навошта ж ім год губляць? Навошта? Мне Яўген Лубян загадаў гэта, сказала Тацяна. Лубян? Перапытаў Маеўскі, панізіўшы голас. Ну, тады даруй мне. Дай, Вера, ёй падручнікі. Праз колькі хвілін Тацяна вярталася дамой з вялікай пачкай кніг, загорнутых у настольнік. З гэтага дня Тацяна больш не пакутавала ад бяздзейнасці, ад няздольнасці чым-небудзь больш значным дапамагчы Лясніцкаму, Лубяну і іх сябрам. Яна так захапілася сваёй працай, што забылася на ўсё. У яе было 2 класы, у кожным класе па аднаму вучню. У другім Ленка Лубян, а ў 4 яе брат Сярожа. Але гэта не бянтэжыла яе. Яна займалася з імі гэтак жа, як і калісьці з 2 такімі ж класамі, у якіх было па 15 чалавек. Займалася па той жа праграме. Амаль увесь дзень Тацяна аддавала гэтым заняткам з дзецьмі. І толькі адна акалічнасць спачатку бянтэжыла яе. Дзеці не былі падобны на тых, якіх яна вучыла да вайны. Тыя бегалі на перапынках, смяяліся, жартавалі, часам і на уроках стараліся выкінуць які-небудзь фокус, рабілі ўсё, што ўласціва ўсім дзецям у такім узросце. Сярожка і Ленка ўвесь час сядзелі моўчкі. У вачах іх не іскрылася весялосць і дзіцячая жартаўлівасць. Слухалі яны вельмі сур'ёзна і засвойвалі ўсё не па-дзіцячаму хутка і грунтоўна. А часам задавалі такія пытанні, на якія і ёй, Тацяне, было цяжка адказаць. Паступова яна звыклася з гэтым, зразумела, што дзецям трэба даваць больш, чым гэта прадугледжана даваеннай праграмай. І яна зразумела, што вайна састарыла і дзяцей. Звычайна, калі ў хату заходзіў хто-небудзь чужы, заняткі спыняліся, дзеці рабілі выгляд, што прыйшлі проста пагуляць. Аднойчы ў час заняткаў прыйшла Сцепаніда. Пры ёй Тацяна не спыніла заняткаў, яна расказвала сваім вучням пра Маскву. Будучы студэнткай, яна ездзіла туды на экскурсію, таму шчыра перадавала свае ўласныя ўражанні аб сталіцы. Дзеці і дарослыя слухалі, стаіўшы дыханне. Ну, цяпер, дзеці, немцы падышлі блізка да гэтага цудоўнага горада. Яны хочуць захапіць Маскву і знішчыць усё створанае нашым народам.
Бачыце, ужо колькі часу крычаць яны аб захопе Масквы. Але Масква стаіць, Маскву ім ніколі не ўзяць, бо Маскву абараняе ўся наша радзіма, скончыла яна апавядаць дрыжачым голасам. Светлыя вочкі Ленкі напоўніліся слязьмі. Сярожка паглядзеў на яе і штурхануў пад бок, саромячыся за сестрану слабасць. Але слёзы былі не толькі ў маленькай Ленкі. Старая Степаніда непрыкметна змахвала іх рогам хусткі. На другі дзень Степаніда прывяла да Тацяны двух сваіх унукаў і сказала: «Вучы, хрэсніца, і іх заадно. Навошта ж яны будуць прагульваць? Няхай розуму набіраюцца і ведаюць, за што ваююць іх бацькі. Адзін павінен у другі клас хадзіць, а другі у трэці». «Ну, калі ласка», – з радасцю згадзілася Тацяна, задаволеная, што колькасць вучняў узрастае. Але ў размову ўмяшалася Палагея. «Ды што тут, школа ці што?» – злосна сказала яна і бразнула вёдрамі. «Ліха ведае, што такое. Ні цішыні табе, ні супакою. Ідзіце вунь у школу, да і вучыцеся там, а то клопатаў столькі, да і бойся яшчэ». «У школу нам нельга ісці», – разважліва адказала Тацяна. «Школу ператварылі ў свінушнік. А вы не бойцеся, Палагея Свірыдаўна». Тацяна зрабіла націск на апошнім слове, і імя мачыхі прагучала іранічна. «Вас яны не зачэпяць». Палагея жно вёдры апусціла і, крута павярнуўшыся, узялася рукамі за бакі. «А можа, ты мяне хочаш вучыць?» – сказала яна. «Разумная ты вельмі стала. Глядзі, каб табе за такое навучанне скуру не спусцілі». Тацяна балюча закусіла губу, каб стрымацца і не лаяцца пры дзецях, але не стрымалася Люба. Яна адарвалася ад кнігі і паднялася. Палагея адразу змоўкла. «Вось што, цётачка», – ціха, амаль шэптам, але цвёрда і рашуча сказала дзяўчына. «Калі вам не падабаецца тут, то збірайце вы свае манаткі і прэч з маёй хаткі. Пакуль што гаспадыняй тут я. Вось як». Палагея прагнула падрыхтаваныя для Тацяны калючыя словы, нічога не сказаўшы, выйшла з хаты. Степаніда ўздыхнула. «Цяжка вам з ёй». «Тані з яе характарам цяжка, а мяне яна баіцца горш, чым немцаў», – усміхнулася Люба. «Я з ёй каротка». З тыдзень яна займалася з 4 вучнямі, а потым у адзін дзень здарылася такое, ад чаго яна спачатку разгубілася. Дома нікога не было. Яна спакойна займалася са сваімі вучнямі, і раптам у двор уваліла гурба дзяцей, 6 хлапчукоў і 2 дзяўчынкі. На ганку дзеці спыніліся і пачалі раіцца, каму ісці першаму, і пачалі штурхаць адзін аднаго. Тацяна выйшла да іх, і яны ўсе ў адзін голас папрасілі яе прыняць іх у школу. Яны так і сказалі: «У школу». Тацяна ўздрыганулася, пачуўшы гэтае слова. Ёй захацелася сказаць, што ніякай школы тут няма, і накіраваць дзяцей назад дамоў, але яна не магла ім хлусіць. Ды к таму ж добра разумела, што дзеці прыйшлі не самі, іх прыслалі дарослыя, маці, дзяды. Але, пасадзіўшы новых вучняў за стол,
яна адчула сябе звязанай. І нават уздым захаплення працай згінулі. У глыбіні душы нарадзілася баязлівасць, і таму урок зрабіўся сумным, бо вяла яна яго без таго натхнення, якое было ў першыя дні, калі за сталом сядзелі толькі брат і сястра Яўгена Лубяна. Яна адчула гэта і, хутчэй скончыўшы урок, адпусціла дзяцей. Гэта нядобрым можа скончыцца, падумала яна. Трэба параіцца з бацькам. Але бацькі не было дома, і яны з Любай пайшлі санкамі-самацяжкамі у лес па дровы. Думка аб школе не выходзіла з галавы Тацяны. Перад вачыма стаялі сур'ёзныя дзіцячыя тварыкі з дапытлівымі вачанятамі, а ў вушах звінелі іх нястройныя галасы. «Цёця, прыміце мяне ў школу, і мяне, і мяне!» «Школа», — думала яна, — «школа. А там вунь 300 метраў, якіх адсюль у сапраўднай школе, паліцаі, нямецкая ўлада. Не, штосьці трэба рабіць, штосьці прыдумаць». Нецярплівасць усё расла, і яна не вытрымала. Дачакаўшыся звароту Палагеі, пайшла ў лес, каб спаткаць бацьку і Любу і пагутарыць там з імі, не хаваючыся ад Палагеі. Ішоў снег, ціхі, густы, засыпаў сляды. Лес, пакрыты снежнай коўдрай, стаяў маўклівы, задумлівы. Рэдка толькі з галін зрываліся камкі снегу і парушалі цішыню. Снег густы ў полі, у лесе, церушыўся рэдкімі сняжынкамі. Большасць яго павісала на галінках хвой і елак. Тацяна ішла хутка, толькі на ўзлесе спынілася, аглянулася назад і потым ужо смела ўвайшла ў лес. У лесе хваляванне яе крыху ляглося, яна нават упікнула сябе за баязлівасць і паспрабавала адагнаць трывожныя думкі. Глупства ўсё. Я скажу, што працую, каб мець кавалак хлеба. Ну ёсць жа школа ў другіх вёсках. Працуюць жа там. Пераконвала яна сябе, але праз хвіліну сама бачыла няздатнасць сваіх доказаў. Так яны табе і павераць. Чакай. Асабліва, калі даведаюцца, з кім пачала ты гэтыя заняткі. Ах, Жэня, Жэня, ну чаму ж ты не з'явішся сам, не параіш, што рабіць? І ў гэты момант над самым вухам яе нешта свіснула, і міма праляцела штосьці цяжкое, вялікае. Ад нечаканасці яна ўскрыкнула і рванулася ў бок, угрузла ў глыбокім снезе. Ад спалоху моцна закалацілася сэрца. На дарозе перад сабой яна ўбачыла лыжніка. Гэта ён са свістам абганяў яе, не аглядваючыся, фінскім крокам ішоў далей. «Хто ж гэта такі?» – падумала яна. Але крокаў за 20 лыжнік спрытным скачком павярнуў лыжы назад і накіраваўся да яе, і яна ўбачыла знаёмы твар Жэні Лубяна. Ён весела усміхаўся. Сэрца яе закалацілася яшчэ мацней, але ўжо не ад спалоху, а ад радасці. «Спалохалася?» – са смехам спытаў Жэнька. «Ну, добрыя людзі пачынаюць з прывітання», – сур'ёзна адказала Тацяна. Яе сур'ёзнасць збянтэжыла Жэньку, і ён прывітаўся. «Ну, добры дзень». Тацяна не стрымала ўсмешку, і гэта разбіла лёд сур'ёзнасці.
Женька пад'ехаў да яе і працягнуў руку. «Да ну цябе, Таня, з тваёй сур'ёзнасцю. Я рад, што спаткаў цябе, а то цябе не злавіць. Пракісла ты там у сябе». «Сам ты пракіс», – пакрыўдзілася Тацяна. Яна не магла дараваць яму свайго спалоху і падумала аб тым, як бы адпомсціць яму. Мабыць, Яўген зразумеў гэта і змяніў ход. Сам зрабіўся не менш сур'ёзным, паважным і сказаў: «Ну добра, сварыцца будзем пасля, калі немцаў разаб'ем. Цяпер ёсць справы важнейшыя». Пасля гэтых слоў Тацяна ўраз забыла сваю крыўду і насцярожылася. «Ну, раскажы лепей, як жывеш, што робіш?» – спытаў Жэня. І толькі цяпер яна пачала з незахаванай цікавасцю разглядаць таго, каго так доўга жадала спаткаць і аб кім у вёсцы расказваюць легенды. Яўген быў у новым кожуху, у валёнках, у цёплай зайчай шапцы. Зброі ў яго не было бачна, але Тацяна звярнула ўвагу на адтапыранае крысо кажуха і на раздутыя кішэні. У яго выраслі маленькія вусікі, і яны рабілі яго малады, амаль што яшчэ дзіцячы твар нейкі прывабным і крыху смешным. Каб ён з такімі вусікамі у школу з'явіўся, падумала Тацяна і усміхнулася. Женьку, відаць, не падабалася, што яна так доўга разглядае яго, і ён нахмурыўся. Тацяна апусціла вочы. «Як жыву?» «Дрэнна жыву», – адказала яна на яго пытанне. Пачала дзяцей вучыць і спалохалася. Сёння вось кінула сваю школу і уцякла ў лес. «Арыштаваць хацелі?» – бліснуў вачыма Лубян. «Не, проста сама разгубілася і не ведала, што рабіць. Я ж пачала вучыць толькі вашых, Сярошку і Ленку, а тут раптам сёння прыходзіць цэлая гурба дзяцей, просіць прыняць у школу. Выходзіць, што я без усялякага дазволу ўлады арганізавала школу, і не абы-якую, а савецкую. Што ты скажаш на гэта?» «Думаю, што яны дурні, калі не арыштавалі цябе да гэтага часу», – адказаў Лубян. Тацяна здзіўлена ўзмахнула брывамі. «Ну, сур'ёзна? Канспірацыя называецца. 2 чалавек вучыла, а ўся вёска ведае. Ды больш таго, ўсё ведаюць, як ты вучыла іх». «Ты думаеш, я выпадкова спаткаў цябе?» – спытаў Лубян. «Я да цябе ехаў па заданню». Ён крыху памаўчаў, думаючы, як назваць таго чалавека, па заданню якога ён ехаў, па заданню камісара, каб папярэдзіць цябе. Разумееш?» Цяпер Тацяна ўжо з павагаю і удзячнасцю глядзела на свайго старога сябра, з захапленнем забыўшыся на ўсе крыўды. «Вось ён які!» – падумала яна. «Нельга так працаваць. А што ж рабіць, не займацца?» «Ды не, займацца трэба. Дзядзей трэба выхоўваць, а інакшых галовы могуць забіваць усялякай фашысцкай хлуснёй. Разумееш? Хадзем, а то яшчэ хто пабачыць», – прапанаваў раптам Женька. І яны пайшлі ў глыб лесу. Яна па сцежцы, а ён на лыжах побач. Яна з цікавасцю глядзела збоку на яго прыгожы твар з дзіўнымі вусікамі і прагла лавіла кожнае слова з таго, што ён гаварыў.
Ішоў снег. Ціхі, густы, ён засыпаў сляды. Лес, пакрыты снежнай коўдрай, стаяў маўклівы, задумлівы. Рэдка толькі з галін зрываліся камкі снегу і парушалі цішыню. Снег густы ў полі, у лесе церушыўся рэдкімі сняжынкамі, большасць яго павісала на галінках хвой і елак. Таццяна ішла хутка, толькі на ўзлесе спынілася, аглянулася назад і потым ужо смела ўвайшла ў лес. У лесе хваляванне яе крыху гляглося, яна нават упікнула сябе за баязлівасць і паспрабавала адагнаць трывожныя думкі. Глупства ўсё, думала яна. Я скажу, што працую, каб мець кавалак хлеба. Но ёсць жа школы ў другіх вёсках. Працуюць жа там. Пераконвала яна сама сябе, але праз хвіліну бачыла няздатнасць сваіх доказаў. Так яны табе і павераць. Чакай, асабліва калі даведаюцца, з кім пачала ты гэтыя заняткі. Ах, Женя, Женя, ну чаму ж ты не з'явішся сам, не параіш, што рабіць? І ў гэты момант над самым вухам яе нешта свіснула, і міма праляцела штосьці цяжкое, вялікае. Ад нечаканасці яна ўскрыкнула і рванулася ўбок, угрузла ў глыбокім снезе. Ад спалоху моцна закалацілася сэрца. На дарозе перад сабой яна ўбачыла лыжніка. Гэта ён са свістам абганяў яе і, не аглядваючыся, фінскім крокам ішоў далей. Хто ж гэта такі? Падумала яна. Але крокаў за 20 лыжнік спрытным скачком павярнуў лыжы назад і накіраваўся да яе. І яна ўбачыла знаёмы твар Жені Лубяна. Ён весела усміхаўся. Сэрца яе закалацілася яшчэ мацней, але ўжо не ад спалоху, а ад радасці. Спалохалася? Са смехам спытаў Женька. Добрыя людзі пачынаюць з прывітання, малады чалавек. Сур'ёзна, нават крыху злосна адказала Таццяна. Яе сур'ёзнасць збянтэжыла Женьку, і ён прывітаўся. Ну, добры дзень. І, падумаўшы, дадаў: маладая дзяўчына. Таццяна не стрымала ўсмешку, і гэта разбіла лёд сур'ёзнасці. Женька пад'ехаў да яе і прыцягнуў руку. А ну цябе, Таня, з тваёй сур'ёзнасцю. Я рад, што спаткаў цябе, а то цябе не злавіць. Пракісла там у сябе. Сам ты пракіс, пакрыўдзілася Таццяна. Яна не магла дараваць яму свайго спалоху і падумала аб тым, як бы адпомсціць яму. Мабыць, Яўген зразумеў гэта і змяніў ход, сам зрабіўся не менш сур'ёзным, паважным і сказаў: ну добра, сварыцца будзем пасля, калі немцаў разаб'ем, цяпер ёсць справы важнейшыя. Пасля гэтых слоў Таццяна ўраз забыла сваю крыўду і насцярожылася. Раскажы лепей, як жывеш, Таццяна, што робіш? І толькі цяпер яна пачала з незахаванай цікавасцю разглядаць таго, каго так доўга жадала спаткаць, аб кім у вёсцы расказваюць легенды. Яўген быў у новым кожуху, у валёнках, у цёплай зайчай шапцы. Зброю яго не было бачна, але Таццяна звярнула ўвагу на адтапыранае крысо кажуха і на раздутыя кішэні. У яго выраслі маленькія вусікі, і яны рабілі яго малады, амаль што яшчэ дзіцячы твар нейкім прывабным і крыху смешным. Каб ён з такімі вусікамі у школу з'явіўся, падумала Таццяна і усміхнулася. Але Женьку, відаць, не падабалася, што яна так доўга разглядае яго, і ён нахмурыўся. Таццяна апусціла вочы. Як жыву? Дрэнна жыву, адказала яна на яго пытанне. Пачала дзяцей вучыць і спалохалася. Сёння вось кінула сваю школу і уцякла ў лес. Арыштаваць хацелі, бліснуў вачыма Лубян. Не,
Проста сама разгубілася і не ведала, што рабіць. Я ж пачала вучыць толькі вашых, Сярошку і Ленку, а тут раптам сёння прыходзіць цэлая гурба дзяцей, просіць прыняць у школу. Выходзіць, што я, без усялякага дазволу ўлады, арганізавала школу не абы-якую, а савецкую. Што ты скажаш на гэта? Я думаю, што яны дурні, калі не арыштавалі цябе да гэтага часу. Тацяна здзіўлена ўзмахнула брывамі. Ну, сур'ёзна. Канспірацыя называецца, працягваў гаварыць Жэня Лубян. 2 чалавек вучыла, а ўся вёска ведае, ды больш таго, усе ведаюць, як ты вучыла іх. Ты думаеш, я выпадкова спаткаў цябе? Я да цябе ехаў па заданню. Ён крыху памаўчаў, думаючы, як назваць таго чалавека, па заданню якога ён ехаў, па заданню камісара, каб папярэдзіць цябе, разумееш? Цяпер Тацяна ўжо з павагаю удзячнасцю глядзела на свайго старога сябра, забыўшыся на ўсе крыўды. Вось ён які, з захапленнем падумала яна. Нельга так працаваць, Тацяна. А што ж рабіць? Не займацца? Не, займацца трэба. Дзяцей трэба выхоўваць, а інакш іх галовы могуць забіваць усялякай фашысцкай хлуснёй. Дзе-нідзе яны спрабуюць ужо рабіць гэта, разумееш? Хадзем, а то яшчэ хто пабачыць, прапанаваў раптам Жэнька. Яны пайшлі ў глыб лесу. Яна па сцежцы, а ён па лыжах побач. Яны ішлі, але Тацяна з цікавасцю глядзела збоку на яго прыгожы твар з дзіўнымі вусікамі і прагна лавіла кожнае слова з таго, што ён гаварыў. Вось бачыш, яны хочуць паказаць сябе гаспадарамі і таму дазваляюць такую раскошу, як школы. А мы ім павінны паказаць, што сапраўднымі гаспадарамі па-ранейшаму з'яўляемся мы, разумееш? Няхай будуць школы дазволены ўладай. Ён са злоснай іроніяй націснуў на слова «улада». А ў школах гэтых павінны быць нашы настаўнікі, і вучыць яны павінны так, як трэба. Разумееш? Тацяна заўважыла, што ў яго ўсё яшчэ трымаецца старая школьная прывычка, амаль пасля кожнага сказа гаварыць субяседніку «разумееш». Бывала, адказваючы на уроку, Жэня задаваў гэтае пытанне настаўніку, выклікаючы гэтым дружны смех у класе. Яна усміхнулася. Лубян заўважыў яе усмешку і раззлаваўся. «Нічога ты не разумееш. Каб разумела, то не сушыла б зубы. Разумееш?» Яна засмяялася. Яўген нарэшце зразумеў, з чаго яна смяецца, і збянтэжана усміхнуўшыся, сказаў у апраўданне: «Ну, прывычка такая ў мяне. А ты вось несур'ёзная стала. Я баюся нават даручаць табе. А ты вельмі ўжо сур'ёзны стаў». «Усё я разумею», — сказала Тацяна. І ёй раптам зрабілася надзвычай весела. Яна адчувала сябе вельмі утульна ў лесе у прысутнасці гэтага разважлівага хлапца. Дык вось, каб ты разумела, то даўно б схадзіла да старасты і ўзяла дазвол адкрыць школу, разумееш? Табе трэба жыць, а ўсё згарэла. У цябе дзіця і іншае такое. Вось, ведай, адзін вельмі разумны чалавек сказаў: савецкая школа ў тыле ў немцаў найлепшая агітацыя. Разумееш? Жэнька спыніўся, паглядзеў на дзяўчыну і шчыра па-сяброўску усміхнуўся. Вось так. А цяпер слухай другое. Учора атрымалі па радыё радасную вестку. Чырвоная армія разграбіла немцаў пад Масквой, адкінула іх на дзесяткі кіlometrаў на захад і гоніць. Гоніць, Танюша, разумееш? Радасна ўсхваляваны, ён паімкнуўся да яе і паўтарыў урачыстым шэптам: «Гоніць, Таня! Каб ты ведала, што ў нас учора было, камандзір да твайго бацькі памёт хацеў пасылаць. Камісар стрымаў, а то быў бы я учора госцем у вас. Хлопцы адразу ж папрасіліся ў паход, каб адзначыць гэты дзень і каб фашысты не забылі яго. Разумееш? Ну дык вось,
Усё гэта трэба перадаць людзям. На!» Ён выцягнуў з-пад кажуха некалькі надрукаваных на машынцы вялікіх аркушаў паперы са зводкай Совінформбюро. «Тут падрабязна», – дадаў ён. Тацяна схапіла гэтыя дарагія лісткі і прыціснула іх да грудзей. Вось гэта радасць, Жэня! Сапраўдная, Таня! Неяк неўзаўважна яны узяліся за рукі і так стаялі доўга, пільна разглядаючы адзін аднаго. Нарэшце Тацяна не вытрымала і сарамліва апусціла вочы. Жэня схамянуўся. «Ну, мне пара?» – сказаў ён і ўзяўся за лыжныя кіёчкі, але потым паставіў правы назад у снег і прыцягнуў ёй руку. «Ну, да сустрэчы!» «Да сустрэчы, Жэня!» Ён затрымаў яе руку сваёй і ціха спытаў: «А ты, значыцца, замуж выйшла?» «Выйшла». У яе чамусьці забілася сэрца. «І сын ужо?» «І сын». «Хутка ты?» «Ну, чаму ж хутка? Мы з табою апошні раз бачыліся гады 2 назад». Жэнька кіўнуў галавой. «Так, так. А муж як, добры?» «Муж як муж». Тацяна засмяялася. Ёй раптам захацелася пажартаваць, пазлаваць яго. «Добры муж, лепшы, чым ты». Жэнька выпусціў яе руку, схапіў кіёчак і спрытна павярнуў лыжы. «А я, здаецца, і не набіваўся табе ў мужы», – буркнуў ён і, скочыўшы з дарогі ў снег, шпарха пабег у лес. Тацяна глядзела на яго мільгаўшую паміж сосен шырокую спіну, і нейкі невядомы смутак лёгка, ледзь дакранаючыся, сціскаў сэрца. І ў адзін момант ёй захацелася крыкнуць, вярнуць яго назад, каб расказаць праўду, але яна стрымала сябе. Зайчая шапка схавалася за соснамі. Тацяна ўздыхнула, аглянулася навокал і з новымі, адначасова трывожнымі і радаснымі пачуццямі накіравалася назад у вёску. Густы снег засыпаў сляды. Увечары, калі яна, скарыстаўшы адсутнасць Палагеі, хвалюючыся, расказвала бацьку і Любе аб сустрэчы з партызанам, у хату раптам уваліўся стараста Ларывон Бугай. Ён сказаў: «Ну, добры вечар у хату», і спыніўся ў парозе, расшпіліў кажух, старанна абтрусіў з каўняра снег, а потым доўга абіваў венікам валёнкі. І Тацяне зрабілася холадна, нібы чалавек гэтым разам са сваім вялікім целам занёс у хату студзеньскі мароз. Яна адышла да грубкі, прытулілася плячамі да цёплай цэглы. Па целу прабеглі калючыя дрыжыкі. Стараста скончыў абмятаць снег і моўчкі пайшоў і сеў каля стала. Табурэтка зарыпела пад цяжарам яго цела. Тацяна з цікавасцю агіды разглядала яго, як калісьці разглядала першага немца. Да вайны яна проста не заўважала гэтага чалавека, не цікавілася ім, ды і нечаста ён трапляўся ёй на вочы. І вось прыйшоў. З'явіўся ён у той момант, калі аб ім гутарылі, раіліся, як пайсці да яго і сказаць аб школе. З'явіўся як здань, перабіў іх гутарку і сам маўчыць, наваліўшыся лакцямі на стол. А цень ад яго на сцяне быў непамерна вялікі і страшны. Тацяне здалося, што ён сваім велізарным целам заняў усю хату, сціснуў паветра і ад гэтага цяжка дыхаць. Вось ён, які здраднік, думала яна. Ну быў жа наш чалавек,
Хадзіў па адной зямлі, гаварыў усім прывітанне, яму адказвалі і раптам здрадзіў, усяму роднаму прадаў сябе і другіх прадае. Блукае, як здань. Ну чаго ён прыйшоў? І як гэта да вайны ніхто не разгадаў яго. Ён і ў калгас не хацеў уступаць, з людзьмі баяўся сустракацца. Воўк, сапраўдны воўк. Цяпер гэта на твары яго можна прачытаць. Твар яго быў шырокі, квадратны, зарослы кароткай чорнай барадой. Бровы ў яго былі густыя, зросшыя над пераносіцай, і ён глядзеў з-пад іх, не паднімаючы галавы, як бадлівы бугай, падумала Тацяна. Недарэмна ў яго прозвішча такое. Праз нейкі час стараста хрыплым басам сказаў: «Снег ужо лішні падае». «Але снежная зіма», – згадзіўся Маёўскі. Зноў хвіліну памаўчалі. Тацяна бачыла, што гэтае вымушанае маўчанне страшэнна прыгнятае ўсіх. Бацька некалькі разоў кашлянуў кулак, а Люба нервова стукала нагой аб нагу і, не адрываючыся, глядзела на Тацяну. «Ну, як жывеш, Карп Пракопавіч?» – нарэшце спытаў Бугай. «Ды ж бачыш, як жыву», – адказаў Маёўскі. «У чужой хаце». Стараста ўздыхнуў. «Добрая жанчына была твая жонка Хрысціна, царства ёй нябеснае». І перахрысціўся. Нізавошта загінула. «Ох, яшчэ і хрысціцца, гад», – падумала Тацяна. «Ну што ж, трэба хату будаваць, Карп Пракопавіч», – працягваў ён. «Лес пад бокам». «Не, Ларывон Гаўрылавіч, я вырашыў пачакаць». «Пакуль свае вернуцца?» – усміхнуўся стараста. «А хоць бы і так. У нас жа з табой сыны там, нам ёсць каго чакаць». Стараста ўздыхнуў зноў. «Яно так. Але жыць жа трэба неяк, трэба прыстасавацца да жыцця». Люба не вытрымала і іранічна заўважыла. «А вы, пан стараста, ужо ж прыстасаваліся. Навошта вам турбавацца?» Карп Маёўскі кінуў на пляменніцу папераджальны позірк. Бугай не звярнуў увагі на яе словы і працягваў разважаць далей. «Вось хата, напрыклад, свая, пры ўсякай уладзе патрэбна. Але не пры той, якая паліць гэтай хатай, забівае старых», – зноў не вытрымала Люба. «А што зробіш, дачка? На вайне усялякае бывае. І ўсякія людзі на вайне, адны людзі як людзі, а другія звярамі робяцца. Але жыццё павінна ісці сваім парадкам. Народ павінен жыць», – філасафічна разважаў Бугай. «Вось, напрыклад, дзяцей вучыць трэба». Ён павярнуўся да Тацяны, тая насцярожылася. «Калі ўсё гэта скончыцца, невядома, а дзеці бегаюць без сялякага догляду. У мяне вунь двое. Учора снарад дзесь знайшлі. І дзе яны зімой выкапалі яго? А былі б у школе, ведалі б сваю справу». Бацька кіўнуў Тацяне галавой. Стараста хвіліну памаўчаў. «Ой, з нашай вёскі нешта настаўнікаў мала выйшла. 3 толькі. У Залесе, напрыклад, ажно 12 чалавек, а ў нас усё камандзіры. 8 камандзіраў». Тацяна зноў падумала. «Бачыш, якія ты дакладныя звесткі сабраў? Колькі ж ты атрымаў за гэта? Дык вось я хачу папрасіць Тацяну Карпаўну». Бугай сказаў гэта амаль што ветліва, з ветлівым кіўком галавы да яе ў бок, «пачаць вучыць дзяцей нашых». Тацяна чула, як кроў застукала ў скронях. Яна адышла ад грубкі і наблізілася да стала. Хто ж не разумее, што гэта здзек, што Бугай прыйшоў пасля таго, як даведаўся аб яе рабоце, аб сённяшняй гурбе дзяцей. Але ж усё-ткі гэта быў зручны момант выканаць загад Лубяна. І Тацяна, стрымаўшы гнеў, сказала: «Але я не ведаю нямецкай праграмы.
І баюся, што буду вучыць не так, як хочаце вы. Бугай многазначна усміхнуўся. А ты вучы дзяцей чытаць, пісаць, на іх бацькоўскай мове і ўсё, якія там праграмы. У размову ўмяшаўся Карп. З яго дапамогай яны дамовіліся. Памяшканне школы было занята паліцэйскімі, і стараста аддаў пад школу былую калгасную канцылярыю. Заняткі пачаліся праз 2 дні. Дзяцей спачатку было мала. Тацяну вельмі здзівіла, што дзеці лубяніхі, Ленка і Сярожа, не з'яўляліся на заняткі, але потым дні праз 3 з'явіліся яны. Яна зразумела іх адсутнасць і іх з'яўленне пасля таго, як Люба паведаміла ёй, што ў гэтую ноч зноў прыходзіў дамоў Женька. Прыход у школу дзяцей лубяніхі быў нібы сігналам для ўсіх астатніх. На другі дзень у школе былі ўсе дзеці, якія павінны былі вучыцца. Першыя некалькі дзён Тацяна не займалася, а пакутавала, раскайвалася, што ўцягнулася ў гэтую справу. Ёй перашкаджалі вучыць па-сапраўднаму сыны старасты. Дзеці здрадніка, так думала яна, 2 маленькія худенькія хлапчукі, зусім не падобныя на свайго асілка бацьку, толькі чорныя такія ж. Штосьці яны цыганскія, цыганская ў іх пародзе, гаварылі ў вёсцы. Абодва яны былі ціхімі, вельмі уважлівымі і стараннымі вучнямі. Сваімі чорнымі цыганскімі вачыма яны сачылі за кожным рухам настаўніцы, і Тацяна бянтэжылася ад гэтых позіркаў. Спрабавала яна пераканаць сябе, што дзеці не вінаваты, не могуць яны адказваць за бацьку здрадніка. Але гэта мала дапамагала. Нарэшце гэтая неазначальнасць і баязлівасць так надакучылі ёй, што яна адважылася рызыкнуць. На адным з урокаў узяла і расказала дзецям аб вялікім разгроме немцаў пад Масквой, расказала ўсю шчырую праўду, так, як перад гэтым расказвала жанчынам. Пасля гэтага хвалюючага урока яна з палёгкай уздыхнула. Самае страшнае і рашучае было зроблена, але некалькі дзён яна з напружаннем чакала арышту і была падрыхтавана да ўсяго, да пакуту гестапа, да ўцёку ў лес, але нічога не здарылася. І тады яна пачала сапраўдныя заняткі. Генрыху Візенеру не пашанцавала ў службе. Да гэтага на працягу ўсяе вайны ён ішоў толькі ўгару, праўда, павольна, з патугамі, але упэўнена. А тут яго раптам спусцілі ўніз і зрабілі гэта вельмі ветліва, не паклапаціўшыся нават растлумачыць прычыну. А прычыну ён зразумеў сам, як толькі даведаўся, што камендантам раёна замест обер-лейтенанта Візенера прызначылі штурмафюрэра Койфера. Ну, вядома, палітыка. Справа армейцаў ваяваць. Аб кіраванні ж захопленымі раёнамі паклапоцяцца іншыя. Візенер зразумеў гэта і не пакрыўдзіўся.
Праўда, спачатку спалохаўся, што яго могуць накіраваць на фронт, але гэтага не здарылася. Відаць, яго работу і водпыт усё-такі цанілі. Яго прызначылі камендантам сяла Прыгары, важнага населенага пункта на скрыжаванні дарог. Гарнізон у яго быў невялікі, але надзейны. Старыя служакі яшчэ ў Бельгіі былі пад яго камандаваннем. Генрых Візенер застаўся нават задаволеным. Ён не быў кар'ерыстам, як многія палітыкі, і ўвесь час падкрэсліваў, што ён салдат, толькі салдат і не больш. І вось новы начальнік выклікаў яго да сябе. Дзень быў марозны, звонка спявалі палазы, коні фыркалі, лёгка беглі па наезджанай дарозе. На пярэдніх санках 3 салдат, на задніх 4, і Генрых Візенер на сярэдніх у зялёным вазку. Ён захутаўся ў вялікі чорны кажух і з прыемнасцю курыў сігару. Ехалі полем, знарок аб'язджалі лес. Снежная роўніць сляпіла вочы бляскам мільярдаў срэбных лусах. Генрых Візенер хмурыўся і любаваўся цікавым краявідам. Генрыху Візенеру не пашанцавала ў службе. Да гэтага на працягу ўсяе вайны ён ішоў толькі ўгару, праўда, павольна, з патугамі, але ўпэўнена. А тут яго раптам спусцілі ўніз і зрабілі гэта вельмі ветліва, не палакапаціўшыся нават растлумачыць прычыну. Прычыну ён зразумеў сам, як толькі даведаўся, што камендантам раёна замест обер-лейтенанта Візенера прызначылі штурмафюрэра Койфера. Ну, вядома, палітыка, справа армейцаў ваяваць, аб кіраванні ж захопленымі раёнамі паклапоціцца іншае. Ён зразумеў гэта і не пакрыўдзіўся. Праўда, спачатку спалохаўся, што яго могуць накіраваць на фронт, але гэтага не здарылася. Відаць, яго работу і вопыт усё-такі цанілі. Яго прызначылі камендантам сяла Прыгары, важнага населенага пункта на скрыжаванні дарог. Гарнізон у яго быў невялікі, але надзейны. Старыя служакі яшчэ ў Бельгіі былі пад яго камандаваннем. Генрых Візенер застаўся нават задаволеным. Ён не быў кар'ерыстам, як многія палітыкі,
і ўвесь час падкрэсліваў, што ён салдат, толькі салдат і не больш. І вось новы начальнік выклікаў яго да сябе. Дзень быў марозны. Звонка спявалі палазы, коні фыркалі і лёгка беглі па наезджанай дарозе. На пярэдніх санках трое салдат, на задніх чацвёра, Генрых Візанер на сярэдніх у зялёным васку. Ён захутаўся ў вялікі чорны кажух і з прыемнасцю курыў сігару. Ехалі полем, знарок аб'язджалі лес. Снежная роўніць сляпіла вочы бляскам мільярдаў срэбных лусак. Генрых Візанер хмурыўся, улюбаваўся гэтым цікавым краявідам. Ён успомніў, што ў кабінеце яго бацькі вісіць старая лубачная карціна, і на ёй вось такое зімняе поле і тройка сытых коней запрыжаны ў вялікія сані. Коньмі кіруе малады чырванашчокі хлопец, другой рукой ён абдымае яшчэ больш чырванашчокую тоўстую дзяўчыну. І ў хлопца і ў дзяўчыны, так здавалася Візанеру, былі вельмі тупыя твары. На гэтай карціне Генрых з маленства ўяўляў рускіх, пакуль не спаткаўся з імі ў жыцці, і ён падумаў: поле падобнае, але яны не такія, упартыя. Але нічога, мы зламаем іх упартасць, хай не радуюцца перамозе пад Масквой. Гэтыя думкі крыху сапсавалі яму настрой, і ён зноў успомніў забойства рэдара. Гэтая гідная куля, якая трапляе проста ў скроню, не давала яму супакою. Камендант прыняў обер-лейтенанта Візанера ў яго былой кватэры падкрэслена ветліва, выслухаў даклад аб падзеях на яго ўчастку і прапанаваў закусіць, і толькі пасля гэтага запрасіў у кабінет і прыступіў да справы. З вашага даклада, пан обер-лейтенант, можна вывесці, што ў вашым раёне партызан няма. Даруйце, але гэта не так. Яны ёсць і яны дзейнічаюць. Ні вам, ні мне не ўдалося знішчыць іх. Больш таго, колькасць іх з кожным днём расце. Вось гэта і ёсць самае страшнае. Генрых Візанер насцярожыўся. Гэтаму росту трэба пакласці канец. Да гэтага часу мы змагаліся толькі з тымі, хто пайшоў у лес, не падумаўшы, што тыя, хто засталіся ў вёсках, таксама партызаны і заўтра могуць быць у лесе. Трэба адбіць у іх гэтую ахвоту ісці ў лясы. Разумееце, трэба любымі сродкамі спыніць рост партызанскіх атрадаў. Прапанавана правесці невялікія прафілактычныя меры. Штурмафюрэр Койфер пакорпаўся ў паперах і выцягнуў адтуль адзін аркуш. Недалёка ад вас, пан обер-лейтенант, ёсць вёска... Ён паглядзеў паперу, Арэхаўка. Ведаеце, гэта рассаднік партызанскай заразы, іх кубло. Па няпоўных дадзеных адтуль пайшло ўжо ў лясы 7 чалавек, перада мной спіс. Прашу вас запісаць сабе. Візанер узяў паперу, дастаў вечнае пяро. Слухаю, пан штурмафюрэр. Кандыба Васіль, Лубян Яўген, Зайчук Алена, Зайчук Іван, Маеўскі Сергей, Хахлоў Пётр, Шкаруба Якуб. Прапанавана. Штурмафюрэр хвіліну помаўчаў і зноў пакорпаўся ў паперах. Знішчыць іх сем'і.
Даказана практыкай, пан обер-лейтенант, што гэта найлепшы спосаб прымусіць падумаць іншых, разумееце? Генрых Візанер падняўся, даючы начальніку зразумець, што загад яго ўцяміў і выканае дакладна. Коэфер падняўся таксама. Ну, як гэта зрабіць, думаю, вам не патрэбны інструкцыі. Тэрмін 3 сутак. І працягнуў руку. Зноў рыпелі палазы, лёгка беглі коні па наезджанай дарозе. Генрых Візанер сядзеў моўчкі, думаў над загадам начальніка. Як гэта зрабіць? Арыштаваць і пасля расстраляць? Але дзе? Гэта не асабліва падзейнічае на іншых. Арышт – знаёмая з'ява. Павесіць на плошчы, сабраўшы ўсё насельніцтва. Але Візанер не любіў вешаць, а тым больш жанчын і дзяцей. Ды і рызыкоўна гэта з такой колькасцю салдат, як у яго. Ён зноў успомніў смерць рэдара і уціснуў галаву ў каўнер кажуха, аглянуўся на невялічкі голыя кусты каля дарогі. Агідны выпадак. Тая дзяўчына ў той вёсцы, добра б, каб яна трапіла ў гэты спіс. Хоць колькасць сем'яў можна павялічыць і самому. Як жа выканаць гэта? Візанер заўсёды любіў падумаць, усё дасканала ўзважыць. Ён быў тонкі псіхолог, ён быў рамантык. Усё трэба зрабіць таямніча, рамантычна, па-новаму, і так, каб гэта добра падзейнічала на псіхіку гэтых жывёл, каб у іх адпала жаданне ўцякаць у лясы. І план дзеяння ўзнік нечакана. Цудоўна! Обер-лейтенант адкінуў каўнер кажуха, аглянуўся. Цудоўна! У іх згіне ахвота ўхадзіць у лясы. Калі даўно пераваліла на другую палову зімовай ночы, 4 санак, запрэжаных парамі коней, спыніліся на краі вёскі. Сані саскочылі нямецкія салдаты, іх было каля 20. На санках стаялі кулямёты. 5 гітлераўцаў аддзяліліся ад іншых і пайшлі ў вёску. Яны спыніліся каля хаты старасты, пастукалі ў шыбу. Ларавон Бугай даўно ўжо бестурботна спаў на цёплай печы разам са сваім малодшым сынам. Хлапчук першы пачуў стук у шыбу і разбудзіў бацьку. Стараста спакойна сунуў ногі ў валёнкі, якія стаялі на ляжанцы, накінуў на плечы кажух і, не пытаючыся, хто там, пайшоў адчыняць. Гэта падабалася Візанеру. Надзейны, падумаў ён аб старасці і зайшоў у хату. За ім зайшлі салдаты. У хаце ён паморшчыўся ад цёплага кіславатага начнога паху і падумаў: свінні, не маюць спальні. Стараста засвяціў лямпу. У хаце было чыста, прыбрана, усё стаяла на сваім месцы, ложак быў занавешаны ружовай фіранкай. Гэта таксама спадабалася Візанеру. Ён сеў каля стала, пазяхнуў і пальцам паклікаў старасту да сябе. Дастаў аркуш паперы, тыцнуў яго пальцам. Трэба паказаць, дзе жывуць вось гэтыя людзі. На паперы было нешта напісана па-нямецку. Пойдзеш вось з ім, паказаў Візанер на салдата. Ефрэйтар Курцар. Ефрэйтар выцягнуўся. І праз хвіліну яны выйшлі.
А яшчэ праз хвіліну обер-лейтенант паказаў другому салдату кіўком галавы на дзверы, той выйшаў і, хаваючыся, пачаў назіраць за старастам і ефрэйтарам. Ефрэйтар спыніўся, дастаў паперу, асвяціў яе кішанёвым ліхтарыкам і выразна прачытаў: «Кандыба Васіль». Стараста ўздрыгнуў. Настаўнік, камуніст, навошта ён ім? Падумаў ён, яго ж няма, ён з першых дзён на фронце. Хочуць арыштаваць? Але каго? Хворага Івана Маеўскага ці яго дачку, жонку Кандыбы, якая тыдзень назад нарадзіла? Не паказваць? Але як растлумачыць ёлупу, ды што яны зробяць ім? Пакажу. Ён падвёў да дома Івана Маеўскага і паказаў пальцам. Ефрэйтар кавалкам крэйды напісаў на сцяне паміж вокнамі крыж. Потым зноў дастаў паперу. Лубян Яўген. У старасты моцна закалацілася сэрца. Хаты партызан, зразумеў ён і аглянуўся навокал. Бліснула думка накінуцца, задушыць і самому ў лес, але ён успомніў аб тых, што засталіся ў яго хаце, аб Генрыху Візанеру. Знішчыць сям'ю, спаліць усю вёску, звера, не чалавек. Што ж рабіць? А можа, яны проста хочуць праверыць хаты, ці няма дома партызан, але ж чаму ж яны не пайшлі ўсе, паслалі аднаго, і ён намячае хаты? Сотні разнастайных супярэчных пытанняў узнікалі адно за адным. Стараста апусціў галаву, згорбіўся, панура пасунуў далей. За ім, асцярожна аглядаючыся, крочыў нямецкі ефрэйтар. Ну вось, быў ты дурнем і загінеш ім, як сабака, думаў стараста. Здраднік. Не быў ты здраднікам, а цяпер стаў ім, прадаеш сваіх людзей. Эх, дурань, дурань, і ўсё жыццё так. Ларавон Бугай усё жыццё быў чалавекам ціхім, нелюдзімым, багамольным і апрача працы нічым не цікавіўся. Да рэвалюцыі бацька яго і ён былі беднякамі. Пасля рэвалюцыі, атрымаўшы зямлю, ён стаў серадняком і нават пачаў багацець, добра адбудаваўся, 3 добрых коней набыў, 3 каровы меў. У час калектывізацыі пад уплывам святара рашуча адмовіўся ўступаць у калгас. Яго двойчы абклалі па-цвёрдаму, ён сам аддаў усё, а ў калгас усё-такі не пайшоў. А пасля, калі ва ўсім сельсавеце ён застаўся адзіным аднаасобнікам, яму было прыкра і крыўдна, ён глядзеў на працу калгаснікаў, на іх жыццё і зайздросціў ім. Але тады ўжо ніхто не агітаваў яго ўступіць у калгас, на яго забыліся і не звярталі ўвагі, а сам ён не мог пайсці і папрасіцца, саромеўся, не меў рашучасці, адвагі. Яго старэйшы сын, пайшоўшы ў армію, застаўся там на звыштэрміновую службу. У сваіх лістах сын проста напісаў, што яму, камсамольцу, сорамна ехаць да бацькі аднаасобніка і прасіў бацьку ўступіць у калгас. Пасля ён зрабіўся камандзірам, ажаніўся і ўжо абяцаў прыехаць у адпачынак. Бацька нецярпліва чакаў яго, спадзяючыся, што ён дапаможа яму ўступіць у калгас. А тут пачалася вайна. Прыйшлі немцы, разбурылі калгасы, прапанавалі яму стаць старастам. Ён згадзіўся. Яму здалося спачатку, што ён перамог усіх, што перамагло тое жыццё, якім жыў ён адзін, а не тое, якім жылі ўсе, якое яго не пускалі. Яму захацелася адпомсціць людзям за сваю шматгадовую крыўду. «Буду я вам зноў дзяліць палеткі», падумаў ён тады са злоснай радасцю. Але, будучы чалавекам сумленным, праўдзівым, ён вельмі хутка зразумеў, што памыліўся. Ён зразумеў, што стаў халуём у чужынцаў, якім ён патрэбны толькі ў тым выпадку, калі будзе прадаваць сваіх людзей. А гэтага Ларавон Бугай не мог рабіць. Выпадкова спаткаўшыся з партызанамі, ён звязаўся з імі,
і сумленна выконваў іх заданні. Яўген Лубян, які ў першыя дні пагражаў павесіць яго на асіне, пасля стаў смела заходзіць да яго, і стары палюбіў гэтага адважнага вясёлага хлопца як роднага сына. Праз нейкі час старасту кальнула думка. А раптам Жэня Лубян дома, ён жа часта наведвае, і ён знарок сказаў вельмі гучна: «Хата Лубяна, пан ефрэйтар». Немец напісаў крыж. «Зайчук Алена». Якая? У вёсцы дзве Алены Зайчук, старая многодзетная ўдава па вулічнаму прозвішчу Здораха, і гурач Алена Рыгораўна Зайчук. Урача няма з першага дня акупацыі, кажуць, яна эвакуіравалася, і засталася толькі яе старая маці і жыве адна. У Здорахі 4 дзяцей і 2 сыны ў арміі. Якая ж з іх трэба немцам? «Пакажу доктарыху», – рашыў стараста. «Што яны зробяць старой?» «Зайчук Іван», – сказаў немец. Старшыня калгаса. Аб ім таксама гаворыць, што ён у партызанах, а дома хворая жонка і 5 дзяцей. Старэйшая з іх дзяўчына год 18. Яна ж прыгажуня, пявуння, артыстка. Яшчэ перад вайной Ларывон Бугай неяк выпадкова зайшоў вечарам у калгасны клуб і бачыў яе выступленне. Яна выконвала ролю украінскай дзяўчыны-нявесты. На ёй было вянчальнае плацце і вянок. Яе з'яўленне на сцэне сустракалі воплескамі. Яе прыгажосць здзівіла нават яго, старога чалавека. Пасля ён часта з пяшчотай думаў аб ёй і уяўляў яе ў такім убранні. Цяпер ён уявіў яе і Генрыха Візанера. Здзейкі над ёй, і яму зрабілася холадна ад гэтага. «Не пакажу», – цвёрда рашыў ён. «Ідзіце к ліху, ірадавы». «Зайчук Іван», – яшчэ раз выразна паўтарыў гітлеравец. І старасты раптоўна нарадзілася новая думка. «Тут», – паказаў ён на дом Алены Зайчук, – «вас?» Тут стараста паказаў 2 пальцы, 2, Зайчук і Зайчук. Немец кіўнуў галавой і напісаў на сцяне побач з першым яшчэ 1 крыж. Потым гітлеравец назваў яшчэ адно прозвішча – Маеўскі Сяргей. А гэты навошта ім, здзівіўся стараста? Сяргей Маеўскі – адвечны пастух. Сам ён у мінулым годзе хваліўся, што ў яго 50 год пастушынага стажу, і гэтаму верылі ў вёсцы. Жыў ён са сваёй адзінай дачкой калекай, гарбатай ад нараджэння. Хата яго стаяла побач з хатай старасты, і калі гаварыць праўду, гэта быў адзін чалавек, якога Ларывон Бугай мог бы назваць сваім сябрам. Як суседзі яны часта хадзілі адзін да аднаго, падоўгу гутарылі вечарамі, і нават цяпер, калі Бугай стаў старастам і ўсе ў вёсцы адвярнуліся ад яго, пастух па-ранейшаму заходзіў у хату і шчыра размаўляў з ім. Нейкае непаразуменне, падумаў стараста, накіроўваючыся назад да сваёй хаты. Генрых Візанер нецярпліва паглядаў на гадзіннік і пачынаў нервавацца. Стараста вельмі доўга паказваў хата, заспявалі пеўні, і больш чакаць ён не мог. І ён падняўся і разам з салдатам выйшаў на вуліцу. Салдат, які шпіёніў за старастам і эфрэйтарам, падбег і далажыў, што тыя вяртаюцца. Немцы пайшлі насустрач, і раптам у Візанера нарадзіўся новы план.
Ён злосна вылаў сябе за тое, што не дадумаўся да гэтага раней і дарэмна патраціў столькі часу. Вядома, так будзе лепш, будзе сведка, няхай распытваюць у яго. І сказаў салдату-перакладчыку: «Стараста пойдзе з намі». Генрых Візенер сам настойлівы патрабавальна пастукаў у акно хаты Івана Маеўскага. З хаты пачуўся жаночы голас: «Хто там?» Афіцэр злосна вылаяўся па-нямецку, добра ведаючы з практыкі, што гэта найлепшы адказ на знаёмае рускае пытанне. Сапраўды, у хаце адразу засвяцілі маленькую газоўку, і праз хвіліну загрымела засаўка. Візенер груба піхнуў дзверы нагой, але сам не зайшоў першым, а прапусціў спачатку 3 салдат. Стараста зайшоў апошнім і спыніўся каля дзвярэй. Па хаце спалохана мітусілася старая Маеўская. Іван Маеўскі падняўся на печы і, звесіўшы свае доўгія высахшыя ногі, хваравіта кашляў. Адкаўшляўшыся, ён перагнуўся праз запечак і паглядзеў на старасту. Бугай не вытрымаў яго дакорлівага погляду і апусціў вочы. Хутчэй бы скончыўся вобыск. Вера ляжала на ложку са сваім маленечкім. Яна падняла галаву з высокіх белых падушак і спакойна са сну абыякава паглядзела на немцаў і зноў лягла, пяшчотна пацалаваўшы дзіця ў лобік. Візенер падышоў да ложка і ўтаропіў погляд на яе. Яна зноў падняла галаву, спаткалася з яго позіркам, і ёй зрабілася жудасна. Яна закрыла твар далоні і спалохана крыкнула: «Мама!» Маці паімкнулася да яе, але ў гэты момант Візенер загадаў: «Курт, бегін!» Стаяўшы побач з ім малады салдат з прыхожым тварам у адзін момант накіраваў маленькі пісталет на Веру і стрэліў. Ляснуў кароткі ціхі стрэл. «Мама!» не скончыла Вера таго слова, якое было першым у яе жыцці і якое яна марыла хутчэй пачуць ад свайго сына. Маці, відаць, не ўправілася зразумець таго, што здарылася. Фашыст павярнуўся і стрэліў у яе. Яна схапілася рукамі за грудзі і павольна пачала хіліцца на бок, але Іван Маеўскі ўсё зразумеў з першага стрэлу, нібы чакаў гэтага. З жудасным крыкам: «Што вы робіце, звяры?» Ён скочыў з печы і сваімі кастлявымі рукамі ўчапіўся за забойцу. Гітлеравец стрэліў яму ў твар і ударыў нагой у жывот. Высокі, худы, ва ўсім белым, Маеўскі ўпаў адразу, моцна стукнуўшыся патыліцай аб падлогу. Галава яго ледзь не дастала да ног старасты. І толькі тады Ларэвон Бугай усё зразумеў. Ён убачыў чорную пляму на падушцы каля галавы Веры, і яна, гэтая пляма, пачала расплывацца ў яго вачах чырвоным туманам. Дык вось што яны робяць, як у страшным сне падумаў ён і пералічыў сем'і, хаты якіх паказаў: Лубян, Зайчук, хто ж яшчэ, хто? Ён не мог успомніць іншых і бездапаможна аглянуўся навокал. І раптам яго ўвагу прыцягнуў нож. Звычайны сталовы нож, што ляжаў на прыпечку. Ён схапіў яго і, пераступіўшы труп старога Маеўскага, размахнуўся і, напружыўшы ўсю сваю магутную сілу, усадзіў нож у шыю фашыста, які страляў. Гэта здарылася так нечакана, што аглушыла астатніх. Яны застылі нібы заварожаныя, застыў і стараста, не выпускаючы з рук нажа. І толькі тады, калі забіты немец бразнуўся аб падлогу, Візенер дзіка закрычаў і адхіснуўся да сцяны. Ларэвон рушыў да яго, але салдат збоку ўдарыў яго дулам аўтамата па руцэ і выбіў нож.
Тады і візанер падняў табурэтку і ударыў яго па галаве. Колькі хвілін ён стаяў моўчкі пад градам гэтых удараў, а потым рвануўся на аднаго з салдат і сваім пудовым кулаком з усяе сілы штурхануў яму ў твар. Салдат зваліўся, і ў гэты момант пырснула аўтаматная чарга. Ларэвон Бугай узмахнуў рукамі, упаў тварам на ложак на грудзі забітай Веры. Па ім яшчэ стралялі, але ён ужо больш нічога не чуў. Не чуў і таго, як раптам закрычала дзіця, і як візанер стрэліў у маленькі, яшчэ зморшчаны ружовы тварак. Тацяна прачнулася ад нейкага жудаснага сну. Пасля яна не памятала, што іменно ёй снілася і як заўсёды кінулася да калыскі. Хлопчык спаў спакойна. Яна пачула гэта па яго знаёмаму роўнаму дыханню. Супакоіўшыся, яна села на ложак і задумалася. Рытмічна цікаў будзільнік, мурлыкаў кот. Было цёпла і утульна ў хаце, і страшна было падумаць, што ў гэтую марозную студзеньскую ноч людзі ляжаць у полі, у лесе, зарыўшыся ў калючы снег. Яна падумала аб байцах на фронце, аб партызанах. Дзе цяпер Жэнька? Дзе яны начуюць? У апошні час пасля сустрэчы яна вельмі часта думала аб ім і ўсё больш турбавалася. Раптам яе думкі перабіў скрып снегу пад нагамі на вуліцы. Яна падышла да акна, прахукала ў замёрзшай шыбяшчыліну, прыклалася да яе адным вокам і ўбачыла, да хаты Лубяніхі падыходзяць людзі. Партызаны, падумала яна, і Жэнька, пэўна, там, і ёй зрабілася радасна ад таго, што ёй так блізка. Але ў гэты момант да яе слыху даляцела злосная нямецкая гаворка. Яна пазнала голас Генрыха Візанера. На ўсё жыццё яна запамятала яго. Радасць змянілася спалохам, прадчуваннем нечага жудаснага. Гітлераўцы зайшлі ў хату Лубяніхі. Тацяна ўздрыгнула, адчула, як халодныя мурашкі пабеглі па нагах, па спіне. Навошта яны пайшлі туды ў такі час? Што ім трэба? Яна хутка прайшла па хаце, спынілася каля ложка бацькі. Карп не спаў, моўчкі назіраў за дачкой, а таму першы спытаў: «Што там, Танюша?» «Немцы, тата, і ён, камендант, да Лубянавых пайшлі, што ім трэба?» Бацька падняўся, пачаў апранацца. Тацяна зноў падышла да акна. У хаце Лубяніхі свяціўся аганёк.
Бацька выйшаў у сенцы, яна ведала, пайшоў браць схаваны там рэвальвер. Праз хвіліну ён вярнуўся і стаў побач з ёй. Што яны робяць там, тата? Вобыск, вядома, налёт. І, памаўчаўшы, дадаў, хоць бы і Яўгена не было. Да чаго ён будзе ў такі час, адказала яна, аднак адчула, як трывожна ёкнула яе сэрца. А раптам да нас прыйдуць. Не прыйдуць, адказаў бацька, што ім рабіць у нас? І нам баяцца няма чаго. Карп намагаўся супакоіць дачку, але сам не верыў сваім словам. Д'ябал іх ведае, чаго яны цягаюцца у такую пару, што ім трэба. Хлопцам бы цяпер паведаміць, яны б адвучылі б іх бадзяцца. Падумаў ён аб партызанах, праціраючы цёплай далоней шыбу. Немцы выйшлі з хаты Лубяніхі вельмі хутка і шпарка пайшлі па вуліцы ў край сяла. У Тацяны яшчэ больш трывожна закалацілася сэрца. Яны нешта зрабілі нядобрае, тата, схадзіць бы туды. Ну што ты? Нічога яны не зрабілі. Хацелі Яўгена захапіць, ды бачыш, пайшлі не салона хлябаўшы. Данесла якая-небудзь сволач, што дома бывае. А я чагось баюся, і мяне цягне туды, тата. Кінь версці глупства. Яны маглі засаду там пакінуць. Гэта манеўр мог быць. Яны адышлі ад акна і пакрыху супакоіліся. Але Тацяна не магла заснуць і ўсё думала аб гэтых начным наведванні немцаў, аб Жэньку, аб партызанах, аб далёкай роднай арміі і аб жыцці наогул. Работа ў школе больш не задавальняла яе, зноў цягнула ў лес да партызан. Яна не раз ужо спрабавала гутарыць аб гэтым з бацькам, але апошні раз ён раззлаваўся на яе. «Мне плявузгае глупства», — адказаў ён. «У іх баявы атрад, а не цыганскі табар, каб яны жанчыны дзяцей цягалі за сабой. Думаеш, лёгка там?» Яна ведала, што нелёгка. Каб не Віктар, яна даўно была там, але як пойдзеш у лес, дзе, магчыма, давядзецца начаваць на снягу? Хутчэй бы вясна, тады лягчэй было б, тады ў лес можна пайсці. Так думала яна. Так яна больше не заснула ў тую ноч. Паднялася раней за ўсіх, начысціла бульбы, запаліла ў печы і потым усю раніцу дапамагала Палагеі. На світанні, не чакаючы, пакуль гэта зробіць бацька, хутка сабралася і пайшла ў пуню па сена. Пуня знаходзілася за садам, амаль пад самым лесам. Гэта была маленькая пахіленая будыніна з гнілымі сценамі і дзіравай страхой. Тацяна шырока расчыніла вароты, каб больш было светла, і пачала пхаць у пяхцер сена, і раптам нехта зверху ціха паклікаў яе. «Таня!» Яна ўздрыгнула, выпрасталася, боючыся падняць галаву. «Таня!» паклікалі гучней і зашумела сена. Яна перамагла свой страх і зірнула ўгару. Над яе галавой на сене стаяў Жэня Лубян. Яна разлавалася, другі раз ён палохае яе. «Дурань такі, усё жартачкі яму. Чаму ты топчаш сена, злазь?» рашуча загадала яна, нават не прывітаўшыся. Ён скочыў да яе, і яна ўбачыла яго твар і змоўкла. Можа, першы раз за ўсё жыццё яна не ўбачыла ў яго вачах знаёмых, жартаўлівых іскраў смеху. Яны гарэлі нейкім агнём, а твар быў шэры, ажно чорны, з запалымі шчокамі. «Што ў нас, Таня?» – спытаў Жэня. Яна ўспомніла пра начное наведванне гітлераўцаў
і адчула, як халадзеюць пальцы, у якіх былі яшчэ заціснуты жмені сена, і яна расчапіла іх, і сена выпала. Немцы былі ў вас пад раніцу. І што? Нецярпліва схапіў яе Женька за руку. Не ведаю. Мабыць, вобыск рабілі, адказала яна. Вобыск. Эх, уздыхнуў ён. Хадзем. Яўген, ты нікуды не пойдзеш. Адгукнуўся нехта па-руску з волжскім вымаўленнем. Праз хвіліну сена спусціўся і стаў побач з імі стары ўжо чалавек з густой барадой у нямецкім шынялі. На шыі ў яго вісеў аўтамат. Не пойдзеш. Там засада можа быць. Няхай спачатку вось яна сходзіць, суседка. Гаспадыні раніцою ходзяць адна да адной. Ідзі, дзяўчына, разведай, што там у яго хаце. Звярнуўся гэты нехта да Тацяны. Ды добра глядзі і хутчэй вяртайся. Тацяна кіўнула галавой і, забыўшыся на сена, хутка пайшла з пуні. Яна перабегла свой двор цераз вуліцу і толькі ў дварэ Лубянавых спынілася ў нерашучасці. Яе спыніла цішыня ў хаце. Такой цішыні не бывае раніцой у сялянскай хаце, падумала яна, і ў печы не паляць. Што ж гэта такое? З нарастаючым хваляваннем думала яна, боючыся ступіць на ганак. Дзе яны? Можа, дамоў пайсці бацьку паклікаць? Але ж яны прасілі хутчэй, хутчэй. Яна перамагла сваё хваляванне і ўзышла на ганак. І тут спынілася зноў. Дзверы ў сенцы і сянец у хату былі адчынены. Значыцца, забралі ўсіх, падумала яна. Павялі, але калі яны так хутка выйшлі, нікога яны не вялі. І яна зайшла ў сенцы і зірнула ў хату, і жудасны крык сам вырваўся з грудзей. Яна аслупянела і доўга не магла зрушыцца з месца. Сярод хат, раскінуўшы рукі, ляжала Ганна Лубян, маці Яўгена. Яе твар быў у крыві, а крыху далей, каля печы, абапёршыся грудзьмі на нізкі ўслончык, стаяла на каленях, нібы малілася старая бабуля. Яна была ў белай кашулі, а на спіне паміж лапатак на кашулі чарнела невялічкая пляма крыві. Больш Тацяна не ўбачыла нічога. Ёй зрабілася млосна. Закружылася галава, чорны туман паплыў перад вачыма. Амаль у непрытомнасці яна выйшла на ганак і, ухапіўшыся рукамі за слуп, доўга стаяла, прагна глытаючы марознае паветра, але праз хвіліну схамянулася і кінулася бегчы. Яна бегла па снегу, не бачачы сцежкі, спатыкаючыся. Сэрца так калацілася, што здавалася, вось-вось вырвецца з грудзей. Партызаны заўважылі яе і кінуліся насустрач. Женька на бягу схапіў яе за рукі. Ну што, Таня? Яна глытала паветра і не магла вымавіць ніводнага слова. Ён усё зразумеў. Гаварыш, крыкнуў ён, ну што? І яна заплакала. Ён адпіхнуў яе ад сябе і пабег да вёскі. Іх няма там? Спытаў таварыш Лубяна. Няма, нарэшце адказала яна. Стары партызан пабег за Женькам. Калі яна, хістаючыся, зноў зайшла ў хату, там ужо былі бацька, Люба і стары дзядуля, сусед Лубянавых. Мужчыны стаялі моўчкі каля дзвярэй, зняўшы шапкі.
А Женька стаяў на каленях каля маці, падняўшы яе галаву. Ён пяшчотна сціраў далоні кроў з яе лба і шаптаў: «Мамачка, што ж яны зрабілі з табой, родная моя? Ох, каты!» Ён цяжка застагнаў, а потым падняў галаву і паглядзеў на прысутных. «Дзядзька Карп, дзед Навум, Таня, ну што ж яны зрабілі, а? Завошта? Мама, бабуля!» Ён раптам падхапіўся, азірнуўся навокал. «А Сярошка? Аленка, дзе яны?» І шпарка пайшоў у пярэдні пакой, і адразу ж адтуль пачуўся яго стогн. Цяжкі, абпякаючы сэрца. У пярэднім пакою на ложку ляжаў Сярожа, адкінуўшы галоўку і звесіўшы руку. Женя нахіліўся і моўчкі пацалаваў брата, а потым доўга-доўга глядзеў яго бледны тварак з расплюшчанымі вачыма, у якіх застылі і здзіўленне, і жах. У хату заходзілі суседзі. Плакалі жанчыны, дзеці, сурова маўчалі мужчыны. Тацяна стаяла, прытуліўшыся да сцяны, і доўга нічога не чула, не бачыла. Карп Маеўскі і барадаты партызан перанеслі труп Ганны і бабулі ў пярэдні пакой, паклалі на ўслоны. Женя убачыў маці і зноў страпянуўся, выйшаў з стану цяжкага здратвення, што апанавала яго на некалькі хвілін. «Аленка дзе? Лена!» – крыкнуў ён. Барадаты партызан раптам заўважыў кроў на падлозе. Частыя кроплі крыві вялі ад ложка да дзвярэй. Ён кінуўся ў кухню і заглянуў пад печ. Ленка ляжала там непрытомная, але жывая. Відаць, забойцы вельмі спяшаліся, куля лёгка раніла яе ў левае плячо. Дзяўчынка страціла прытомнасць ад страты крыві і холаду. Женя схапіў яе на рукі, пачаў цалаваць. «Яна жывая, жывая! Перавяжыце яе!» Люба скінула кажух, узяла дзяўчынку, загарнула яе і панесла ў сваю хату. Женя застаўся стаяць пасярод хаты ў расшпіленым кожуху без шапкі. Вочы яго гарэлі, зубы былі сціснуты, ўвесь твар перакошаны ад вялікага душэўнага болю. Рука яго нервова сціскала ручку гранаты, што была ў яго за поясам, і Тацяна раптам заўважыла, што ў яго белыя скроні. «Пасівеў!» – уздрыгнула яна і хутка падышла да яго, дакранулася да пляча. «Женя!» Ён зняў руку з гранаты, пільна паглядзеў на дзяўчыну. «Я вінаваты. Я, разумееш? Колькі разоў мне казаў Павел Сцяпанович, каб я не хадзіў у сваю вёску, а я не паслухаў яго. Што ж я нарабіў? Мама, браток мой, Сярожа, дарагія маі!» Ён закрыў твар абодвума рукамі і, хістаючыся, пайшоў у пярэдні пакой. І ў гэты момант нехта прынёс у хату жудасную навіну. У вёсцы яшчэ знішчаны 3 сям'і: Івана Маеўскага, стараста Ларавона Бугая і забіта старая Зайчук. Женя пачуў гэта і выпраміўся, паглядзеў на людзей, якіх набралася поўная хата. Ён убачыў, як плача старая жанчына, а поплеч яе дзяўчынка год 10, падняў руку, сціснуў кулак. «Не плачце, чуйце, не плачце, не трэба плакаць. Біць іх трэба, біць гэтых праклятых звяроў, жылы рваць, агнём паліць, каб і духу іх не было на нашай зямлі». Больш Яўген не мог гаварыць. Пражваліся цяжкія пакутлівыя слёзы, і ён зноў закрыў твар рукамі. Да яго падышоў барадаты партызан.
гітлераўцы разлічвалі, што начное забойства страшэнна ўразіць людзей, аглушыць іх. Людзі зразумеюць, што такі лёс чакае кожнага, хто звяжацца з партызанамі, хто паспрабуе замахнуцца на новы парадак, і яны зробяцца пакорлівымі авечкамі. Сапраўды, усе зразумелі, якая страшэнная небяспека штодня і штоночы вісіць над кожным чалавекам. Бо ў каго сын не быў у Чырвонай арміі, у каго зяць, як у Івана Маеўскага, не быў настаўнікам, раённым работнікам, брыгадзірам, актывістам, а ў каго дачка, як у старой Зальчук, не фельчар ці не ўрач, хто не хварэў душою за сваю родную зямлю. Няма такіх людзей, няма, калі не лічыць гэтага п'яніцу і злодзея Міцьку Зайца. Раней да гэтага забойства людзі маглі б яшчэ назваць старасту Ларывона Бугая, але, відаць, усе памыляліся ў ім. Мабыць, не такім чалавекам ён быў, калі фашысты параўналі яго з Лубянам. Вораг дабіўся аднаго. Ён даў зразумець, што новы парадак – гэта парадак без суда і закона. Гэта не абмежаваная ўлада забойцаў і бандытаў, праўда, аб гэтым ведалі раней, але хто мог бы падумаць, што гэтая ўлада лічыць злачынцамі двухтыднёвых дзяцей, будзе забіваць іх у ложку каля маці. Цяпер гэта ўбачылі сваімі вачыма. Цэлы дзень людзі з Арэхаўкі, з Залесся, з Капыловіч, з усіх вакольных вёсак ішлі ў хату Івана Маеўскага. Яны глядзелі на маленькі трупік з раздробленымі апаленымі тваркамі. Галасілі бабы, плакалі дзеці, мужчыны да крыві кусалі губы і закрывалі шапкамі слёзы. Вораг разлічваў, што забойства так напалохае людзей, што яны не толькі адхіснуцца ад партызан, але палічаць іх вінаватымі ў забойстве і будуць баяцца нават вымаўляць гэтае слова. Партызанскія атрады не атрымаюць падтрымкі людзьмі, харчамі, і гэта абяссіліць іх. Але койферы і візанеры, усе гэтыя немцы дрэнна ведалі людзей, аб якіх усё жыццё мелі ўяўленне толькі па лубачных карцінках у кабінетах сваіх бацькоў. Жудасна было бачыць загінуўшыя сем'і. Жудасна было думаць, што ў наступную ноч такі лёс можа напаткаць кожнага. Але вельмі нямногія падумалі так, як хацелася гэтага фашыстам, і затаіліся, баяліся нават з'явіцца на вуліцы. Большасць жа, сціснуўшы зубы, паўтаралі словы Яўгена Лубяна: «Біць іх, біць». На пахаванне сабраліся сотні людзей. Немцы не паказваліся. Паліцэйскія таксама раптам кудысьці выехалі. У апошнюю хвіліну на пахаванне прыйшоў узброены атрад партызан на чале з сакратаром райкома Лясніцкім. Усе партызаны, апрача сакратара, былі незнаёмыя людзі, рознага ўзросту, па-рознаму апранутыя. Яны прыйшлі строем проста на могілкі. Людзі з павагу расступіліся перад імі, далі дарогу да брацкай магілы, каля якой стаялі 13 свежых трун рознай велічыні. Партызаны стаялі, скінуўшы шапкі. Калі труны пачалі апускаць у магілу, партызаны паднялі вінтоўкі і аўтаматы, і 4 магутныя залпы рассеклі цішыню марознага дня і грозна пракаціліся над вёскай, ударыліся ў сцяну леса і кароткім рэхам зноў пакаціліся ў бок Дняпра. Лясніцкі нахіліўся і падняў жменю жвіру, і ва ўрачыстай цішыні, нібы па камандзе, загучэлі словы
партызанскай клятвы. За спаленыя гарады і вёскі, за смерць нашых дзяцей, за катаванні, гвалты і здзекі з народа. І я клянуся помсціць ворагу жорстка, бязлітасна і няспынна. Кроў за кроў, смерць за смерць. Людзі стаялі, слухалі гэтую клятву над магілай без віны загінуўшых людзей, і сэрцы іх напаўняліся вялікай надзеяй і ўпэўненасцю. Люба пайшла з партызанамі, паведаміла суседка Маеўскіх пасля пахавання. Гэта страшэнна перапалохала Палагею. Ну вось, дачакаліся. Аддзякавала яна нам за нашу дабрату, чакай цяпер ночы. Злосна гаварыла яна і пачала збірацца да сястры. Тацяна разлавалася. Яе зусім не спалохала тое, што Люба пайшла. Наадварот, яна адчула нейкую радасць ад гэтага і падумала: а вы хацелі, гады, напалохаць народ? Дык вось вам. Сёння яна, а заўтра я пайду, усе пойдзем. Яна цвёрда пераканала сябе, што не сёння-заўтра таксама пойдзе да партызан, што цяпер ужо нішто не затрымае яе. Карп Маеўскі больш за ўсіх клапаціўся і працаваў на пахаванні. Ён страшэнна змарыўся фізічна і душэўна, ды яшчэ ў дадатак прастудзіўся і адчуваў сябе зусім хворым. Нечаканае знікненне Любы, яна нікому нічога не сказала, і ў сувязі з гэтым уход Палагеі разгубілі і збянтэжылі яго. Ну, куды ты пойдзеш, Поля? Ласкава пачаў ён прасіць жонку. А магчыма, яна і вернецца яшчэ. Ды і што яна? Яна сабе гаспадар, у яе маці забілі. Але Палагея слухаць не хацела яго. Застанься, разам будзем чакаць, ад смерці не схаваешся. Палагея павярнулася, падпёрла рукамі бакі. Ідзі пашукаць дурняў такіх, як сам. Чакаць, ну чакай, а я паміраць не хачу за тваёй шалёнай пляменніцы. Тацяне стала крыўдна за бацьку, за тое, што ён уніжаецца перад гэтай неразумнай бабай. Доўга яна атрывала яе лаянкі, прыдзіркі, але тут вытрымаць не магла. Да што вы просіце, тата яе? Што ў яе наогул агульнымі з намі? Ёй даўно не месца ў гэтым доме. І Тацяна павярнулася да Палагеі. Палагея, прывыкшая да маўклівасці, ветлівасці,
і пакорлівасці падчаркі, здзівілася ад нечаканасці і, пабялеўшы, некалькі хвілін глядзела на яе. «Ідзіце прэч», – зноў сказала Тацяна. «Ну не трэба, Таня», – папрасіў бацька, «ну чаго гэта вы счапіліся? Не перашкаджайце, тата, хопіць трываць». «Ах так», – нарэшце вымавіла пабялеўшы ад злосці Палагея і больш не сказала ні слова, моўчкі доўга збірала свае рэчы. Бацька таксама маўчаў, стаяў каля акна і нервова камячыў пальцамі край фіранкі. Праз некаторы час, выходзячы, Палагея злосна кінула: «А ты ўспомніш яшчэ мяне, саплівая настаўніца». Карп паімкнуўся ўслед за ёй, але Тацяна рашуча спыніла яго: «Сорамна, тата». Бацька паслухмяна сеў, паківаў галавой. «Ах, Таня, Таня, навошта ўсё гэта? Гарачая ты, Палагея можа ад злосці чаго хочаш нагаварыць, не падумала ты аб гэтым, а цяпер давядзецца ісці мірыцца». Таня адчула горкую праўду ў яго словах, але змоўчала, а адвячоркам вярнулася Люба. Яна з'явілася, як нічога не было, і адказала, што са сваімі школьнымі сяброўкамі хадзіла ў залессе. Але па яе бадзёраму выгляду, па яе вачах, у якіх свяціліся нейкія асаблівыя незнаёмыя агеньчыкі, Таня бачыла, яна маніць, у яе жыцці здарылася нешта важнае, вялікае, такое, аб чым яна бадай што не прызнаецца. А таму яна і не стала распытваць яе. Прыйдзе час, раскажа сама. І толькі сказала: «А Палагея спалохалася. Думала, ты да партызан пайшла і ўцякла». «Куды ўцякла?» – спытала Люба. «Ну, зусім. Да сястры пайшла». Яна прачытала на твары Любы такое вясёлае задавальненне, што тут жа хуценька знакамі папрасіла яе маўчаць, не выказваць усяго гэтага словамі. Тацяне было шкада бацькі. Яна ведала, за ўсё сваё жыццё ён знарок не пакрыўдзіў ніводнага чалавека. Тым больш цяжкім для яго было пакрыўдзіць блізкага чалавека. А з Палагеяй ён нядрэнна жыў, ні разу не павысілі нават голас адзін на аднаго. Яна прыйшла тады, калі родныя дзеці пакінулі яго аднаго, разляцеліся з бацькоўскага кубла ва ўсе бакі. Дык ці мела яна права, знайшоўшы прытулак ад навалы ў бацькоўскім доме, выганяць гэтую жанчыну? «Не, маю права», – упэўнена адказала Тацяна на свае думкі. «Толькі зрабіла я гэта неразумна і не ў той час, і бацьку балюча». Яна ведала, ён пойдзе прасіць Палагею вярнуцца, і ён зробіць гэта не для сябе, а каб не пашкодзіць вялікай справе. Ёй было сорамна перад бацькам, але адначасова з гэтым пачуццём было і другое – задавальненне ад таго, што ў доме няма чужога чалавека, і што цяпер яны ўсе свае, усе з аднымі думкамі, з аднымі поглядамі, імкненнямі і смела маглі разважаць, раіцца аб усім тым, што хвалюе іх. Да і бацька хутка супакоіўся, нават забыўся пра ўход Палагеі. Не тое было ў галаве, не аб тым думалася. Наступала ноч. Першая ноч пасля жудаснага забойства. Невядома, што можа здарыцца ў гэтую ноч. Цяпер усяго трэба чакаць, да ўсяго рыхтавацца. У старога разбалелася спіна так, што цяжка было адарвацца ад цёплай печы, падняцца, але ён перамог сваю слабасць і сеў. «Ну, дык што ж будзем рабіць, дзеці?» – спытаў ён у дзяўчат, якія ціха рыхтавалі вячэру, перашэптваючыся паміж сабой. «Не чакаць жа нам, пакуль яны і нас зарэжуць». «А я думаю, дзядзька», – адгукнулася Люба, «пакуль што яны нікога чапаць не будуць, пачакаюць.
Яны зрабілі гэта, каб напалохаць людзей, гэтым спыніць рост партызанскіх атрадаў. А цяпер яны пачакаюць. Яны зрабілі гэта не толькі ў нас. Да ты адкуль гэта ўсё ведаеш? Здзіўлена спытаў Карп. А Тацяна паглядзела на сястру і канчаткова пераканалася, што тая была не ў Залессі. Людзі ў Залессі казалі, адказала Люба. Людзі. Людзі цяпер шмат чаго нагавораць. А хто ведае, што думае звер, куды ён накіруецца ў наступную ноч. І стары цяжка ўздыхнуў. Эх, з Паўлам Сцяпанавічам не ўправіўся пагутарыць. І ісці не магу. Зусім расхварэўся, а трэба было б параіцца. Праз нейкі час іх размову спыніла з'яўленне жонкі старшыні калгаса Мар'і Зайчук з малодшым сынам. У хворай жанчыны ў 6гадовага хлапчука былі чырвоныя заплаканыя вочы. Хлапчанё тулілася да маці і палахліва шаптала: «Я баюся, мамачка, мне страшна». Жанчына, зайшоўшы ў хату, разгубілася і не ведала, што гаварыць. «А вы ўжо выпальваеце?» – звярнулася яна да Любы. «Добра вам усім разам. Вось вы выпалілі, і вячэра гатова ў вас. А я адна, іх 5. Насця пайшла, яна не сказала, куды пайшла яе старэйшая дачка, а я адна вось. І нічога не рабіла, яшчэ рукі апусціліся». І раптам Мар'я заплакала, а за ёй заплакаў і хлапчук. Тацяна абняла яе за плечы, правяла і пасадзіла на канапу. «Супакойся, цётка Мар'я». «Ну нічога, нічога, Танечка». Жанчына ўбачыла на печы Карпа і звярнулася да яго. «Што ж гэта такое, дзядзька Карп? Што ж гэта яны робяць, а? Як жа жыць цяпер людзям? Гэта ж яны сёння па нас прыйдуць, сыночак мой. А бацька ж ваш». Раптам яна зноў заплакала і гаварыла праз слёзы. «Бацька ж ваш так наказваў мне сцерагчы вас, ягадкі вы мае. А як жа я ўсцерагу вас ад гэтых людаедаў, любыя вы мае? Куды ж нам схавацца ад іх? Дзядзька Карп, родненькі мой, парайце ж вы нам». «А што, калі усе так напалохаліся?» – падумала Тацяна і чамусьці разлавалася на гэтую хворую жанчыну і на яе слабасць. Магчыма, і бацька адчуў гэта ж, бо сярдзіта сказаў: «Перастань, Мар'я, слязамі не паможаш. А баяцца няма чаго, сёння яны не з'явяцца, а там пажывем, пабачым». «Ой, не, дзядзечка, прыйдуць яны зноў. Кажуць, кожную ноч будуць пастолькі знішчаць, аж пакуль нікога не застанецца». Перастаўшы плакаць, выціраючы рукавом слёзы, адказала Мар'я. «Не гавары глупства», – адказаў Карп. «Дзяцей не палохай. Так мы ім і дамо сябе знішчыць. Як жа, няхай чакаюць. Не бойся, больш яны не з'явяцца». «Ды я сама не баюся», – гаварыла Мар'я, – «вось за іх дрыжу. Мне ўсё адно паміраць, а яны павінны бацьку дачакацца. Іван, як усходзіў, гаварыў: «Сцеражы, Мар'я, іх. А як жа мне ўсцерагчы, калі такое? Вось і прашу я, людзі добрыя, дапамажыце мне захаваць маіх дзяцей». Яна паднялася, падышла да печы, зашаптала. Усіх ужо развяла па людзях. Адзін вось застаўся, меншенькі самы, дзядзька Карп. Яна ўтаропіла на яго позірк. Карп маўчаў. Дзяўчаты глядзелі на яго, чакалі, што ён скажа. Хлапчук таксама прытаіў дыханне і паглядаў то на маці, то на дзядзьку. «Адна застануся ў хаце. Няхай ужо мяне адну. А вось людзі добрыя не пакінуць іх, і дачакацца яны таго светлага дня і свайго бацьку. Дачакаюцца». Карп задуменна, не спяшаючыся, пачухаў патыліцу. «Бачыш, Мар'я, як жа табе сказаць? А ты ведаеш, што мы таксама не з надзейных. Я баюся, што да нас яны могуць у першую чаргу дабрацца». «Дзядзька Карп,
Не шукаю я надзейных, да і не пайшла б да такіх, да сваіх людзей я прыйшла. Няхай не бачаць мае вочы смерці маіх дзяцей. Голас яе загучэў па-новаму, цвёрда, упэўнена, і тут у размову ўмяшалася Люба. Дарэмна вы, цётка Мар'я, палохаеце дзяцей, але калі ўжо такое, хай застаецца. Месца хопіць. Ну ідзі сюды, Ігар, ды нос вытры і не плач, сурова загадала яна хлапчуку. І ён паслухмяна выцер рукавом нос, а потым вочы, і, адарваўшыся ад матчынага кажуха, за які ўвесь час трымаўся, падышоў да Любы. Мар'я закрыла рукой вочы і некалькі хвілін стаяла нерухома, стрымліваючы плач. Ёй раптам стала жудасна ад таго, што яна засталася адна, і адна павінна пайсці ў сваю апусцелую хату і там чакаць. Але чаго? Можа, смерці? І думка аб тым, што яна можа апошні раз бачыць сваё дзіця, так напалохала яе, што яна ледзь не кінулася да хлапчука, каб забраць яго з сабой назад, каб з ім разам перачакаць гэтую доўгую зімовую ноч. Але раптам яна пачула голас Любы. Ну, вось і добра. Вячэраць будзем, Ігар. Тут Мар'я збялела, адняла руку ад вачэй. Супакойся, Мар'я, ціха і ласкава сказаў Карп, злазячы з печы. Нічога не здарыцца. Мар'я схапіла яго руку, сціснула яе абодвума сваімі. Дзякуй вам, дзядзечка, за ласку, за добрае слова. Даруйце мне. Добрай ночы вам. І хутка выйшла. Карп цяжка апусціўся на зэдлік каля стала, сціснуў рукамі галаву. Да чаго дажылі дзеці, а? Здалося, нават не сказаў, а прастагнаў ён. Маці баіцца дзяцей пакінуць у іх роднай хаце. Да чаго дажылі? Хвіліну ён помаўчаў, а потым падняўся і падышоў да ложка, на якім сядзеў і забаўляўся лялькамі маленькі Віктар. Паглядзеў на яго і ўжо другім голасам сказаў: але нічога, унучак, мы перажывем гэта, перажывем. Тацяна і не падумала аб тым, каб працягваць заняткі ў школе. Да ніхто і не пусціў бы свайго дзіцяці цяпер, калі яна і захацела нават займацца. Вёска прытаілася, заціхла, як у першыя дні акупацыі. Людзям было не да таго, каб вучыць людзей, рамантаваць інвентар да вясны ці займацца звычайнай справай вырабляць сані. Людзі думалі аб іншым. Невядома, хто гэта надумаў, падказаў, але на другую ноч у канцы вуліц, з якіх выходзілі дарогі з вёскі, заселі вартавыя, па 2-3 чалавекі. А яшчэ праз дзень па вёсцы папаўзла патаемная чутка. Кожную ноч на краі лесу стаяць партызаны і сцерагуць вёску, і няхай цяпер толькі пасунуцца фашысты ноччу ў вёску, як адразу тут жа будуць і яны, партызаны. Вядома, не ўсе паверылі гэтым чуткам. Напрыклад, у доме Маеўскіх толькі махнулі рукой. Глупства. Многа такіх вёсак. Але людзі уздыхнулі лягчэй. І нават Мар'я Зайчук ужо больш не рассылала на ноч сваіх дзяцей у чужыя хаты. А вартаваць хадзілі ўсе па чарзе. Тацяна з Любай таксама вартавалі ўсю ноч, зусім не ўяўляючы сабе, што б яны рабілі, каб гітлераўцы сапраўды з'явіліся.
падаў густы вільготны снег, які часта падае ў сакавіку, апошні снег зімы. У гэтай снежнай мгле раней звычайнага наступіла ноч і ахутала ўсё навокал густой цемрай. Сярэдзіннай вуліцы не было відаць хат, толькі мільгалі цьмяныя геньчыкі акон, нібы адкульсьці вельмі здалёку. Чалавек ішоў пасярод вуліцы, ішоў шпарка, палахліва аглядваючыся, схаваўшы твар у каўнер паліто. У канцы вёскі ён павярнуў да хат і спыніўся перад адной з іх, маленькай, пахіленай, вокны якой былі завешаны саламянымі матамі. Чалавек аглянуўся яшчэ раз і хутка праскочыў у двор праз шчыліну ў варотах. Акно з двара не было занавешана, і ён асцярожна падкраўся да яго, зірнуў у хату. Палагея сядзела каля стала, на якім стаяла маленькая газоўка і нешта шыла. Чалавек ціха пастукаў. Яна ўздрыгнула, укруціла агонь у газоўцы і падышла да акна. «Хто там?» «Я. Адчыні». «Хто ты?» «Ну адчыні, кума, не пазнаеш ці што?» Яна наблізіла твар да самай шыбы, пазнала яго і здзіўлена спытала: «А чаго ты?» «Ну адчыні, баішся ці што?» Яна адчыніла. Мацей Кулеш зайшоў следам за ёй у хату, ля парога абцярушыў шапкі з каўняра мокры снег. «Воўкам ты жывеш, кума, жывых людзей баяцца стала. Здзіўляешся такому госцю? Эх, кума, кума!» І ён падышоў, пахлопаў яе па крутому плячы, як гаспадар добрага каня, падміргнуў, усміхнуўся. «Старую дружбу забываеш?» Яна зразумела яго намёк, пачырванела і ветліва запрасіла распранацца і садзіцца, а сама ўзяла цёплую хустку і завесіла ёй апошняе акно. Пасля гэтага падкруціла газоўку. Кулеш распрануўся, падсеў да стала. Гэта быў высокі чалавек год 35, шырокім тварам і вадзяністымі бескаляровымі вачыма. Ён заўсёды ветліва усміхаўся і гаварыў ціхім голасам, які зусім не пасаваў да яго здаровай моцнай постаці. Да вайны сям'я яго была ў калгасе, а сам ён большасць раз'язджаў, шукаў лёгкага хлеба. Працаваў швейцарам у рэстаране, насільшчыкам пры вакзале і яшчэ недзе, але жыў увесь час даволі сціпла і непрыкметна, і ў вёсцы нават лічыўся добрым чалавекам. Толькі год 5 назад, так вось цёмнымі вечарамі, ён часам наведваў ласкавую удаву. Вось чаму Палагея спаткала яго як старога сябра. Ёй было сумна і крыўдна адной у сваёй старой хаце, і прыход яго ўзрадаваў яе. Кулеш заўважыў гэта і, усміхаючыся, сказаў: «А я таксама, Поля, засумаваў адзін. Сумота страшэнная. Жонкаю ты ведаеш, як я жыву, як сабака з кошкай, няма тае хвіліны, каб не пасварыліся. На вуліцу вечарам выйсці і то страшна, ідзеш, як быццам па вымершай вёсцы». «Напалохаліся людзі», — сказала Палагея, папраўляючы падушкі і разгладваючы коўдру. «Напалохаліся. Да я думаю, дарэмна астатнія палохаюцца, не будуць яны чапаць простых людзей. Не пайшлі ж яны, напрыклад, да мяне, хоць я і на чыгунцы служыў. Але што ім да мяне? Я працаваў для сваёй карысці, для свайго жыцця, я чалавек просты. Мне ўсё адно, якая ўлада, абы я меў кавалак хлеба. Ды іншых такіх не пайшлі. Не бойся, ведалі, каго выбраць. Гэты сапляк Лубян з гранатамі па вёсках гуляе, машыны нямецкія на шашы падрывае, а кандыба, кажуць, камандзірам у іх у партызан. А ўлада, яна, брат, ёсць улада, беспарадкаў не любіць. І ў кожнай улады ёсць ворагі. Але што-то гэта мы ўзяліся аб палітыцы разважаць, як на сходзе на якім. Гэта не нашага розуму справа, кума. Мы людзі цёмныя, нам абы грошы ды гарэлка. Так?» Ён лісліва засмяяўся, падняўся і, падышоўшы да свайго паліто, якое вісела на кручку каля дзвярэй, выцягнуў з кішэні
бутэльку самагонкі. А вось гэта нам. Палагея падхапілася, замітусілася па хаце. Ой, а я сяджу, як дурніца. Частаваць жа трэба дарагога гостя. Даруйце мне, Мацей Дзянісавіч. Праз хвіліну на стале з'явілася закусь. Ну, садзіся каля мяне, Поля, папрасіў Кулеш. Яна села на ўслон поплеч з ім. Ён наліў, чокнуліся, выпілі. Кулеш панюхаў скарынку хлеба. Прыемная самагоначка, праўда? Гэта ўласная. Люблю я яе. Ён закусіў хлебам з салам і абняў правай рукой яе за плечы. Прыгарнуў да сябе яе здаровае, разгарачонае цела. Пацалаваў у шчаку. Праз некаторы час Кулеш сказаў: «Эх, Поля, а выгнаў цябе стары масол». Гэта была вулічная мянушка Маеўскага. Але ты не гаруй. Палагея адхіліла яго руку, адсунулася, твар яе густа пачырванеў. Ды хто ж табе сказаў, што ён выгнаў? Людзі, людзі. Ты ў мяне запытай, калі прыйшоў да мяне. Сама я кінула. Карп чалавек, чалавек неблагі, можна жыць. Ён ужо прыходзіў прасіць, каб я вярнулася. Да і дачка ў яго вельмі разумная, настаўніца гэтая. Трываць нельгі, такая заноза. Папала дзесь яўрэйскае дзіця і нянчыцца з ім за сына выдае. Што ты кажаш? Здзівіўся Кулеш. Значыцца, яна замужам не была? Чорт яе ведае. Можа, яна 10 разоў замужам была, але дзіця гэтае не яе. Яна хацела мне галаву адурыць, ды не я з такіх не я. З першага дня разгадала, у чым справа. Яна яму сыночак, сыночак, а малака ў самае няма і не было. У пялёнкі захотаць не ўмела, чым карміць не ведала, і дзіця імя сваё доўга не разумела. Не тое імя. Ды і так і дурному відаць, што яўрэйскае дзіця, толькі дурны бацька не здагадваецца і ўсё яшчэ верыць ёй. Кулеш ціха і задаволена засмяяўся, падсунуўся бліжэй да жанчыны і зноў абняў. Разумная ты, Поля, цябе вакол пальца не абвядзеш. А ты хацеў абвесці? Мала кашы з'еў. Ну што ты? Чаго нам абводзіць адзін аднаго, адказаў Кулеш. Мы з табой па-свойску, як кажуць, па-роднаму. Праўда? Ён наліў яшчэ. Слухай, к слову прыйшлося, балбочуць у вёсцы, што партызаны заходзяць да масола. Праўда гэта? Сам кажаш, што балбочыць. Значыць, балбатня і ёсць, адказала Палагея, насцярожыўшыся. Ніякіх партызан не бачыла я, ды не было іх. Думаеш, Карп такі дурань, каб звязвацца з якім-небудзь лубянам? Ён разумней за цябе. Кулеш слухаў яе вельмі уважліва, прыхільна ківаў галавой. Але нікуды яна не пайшла, гэтая пляменніца Хрысціна яго, толькі балбоча, да і людзей з тропу збівае. Шкада табе, масола, сумуеш? Усміхнуўся іранічна Кулеш. А Палагея засмяялася, было б па чым сумаваць, толькі звання, што былы муж. Ох, і жанчына! У захапленні ўсклікнуў Кулеш і пагасіў газоўку.
Падаў густы вільготны снег, які часта падае ў сакавіку, апошні снег зімы. У гэтай снежнай мгле раней звычайнага наступіла ноч і ахутала ўсё навокал густой цемрай. З сярэдзіны вуліцы не было відаць хат, толькі мільгалі цьмяныя гінчыкі акон, нібы адкульсьці вельмі здалёку. Чалавек ішоў пасярод вуліцы, ішоў шпарка, палахліва аглядваючыся, схаваўшы твар у каўнер паліто. У канцы вёскі ён павярнуў да хаты і спыніўся перад адной з іх, маленькай, пахіленай, вокны якой былі завешаны саламянымі матамі. Чалавек аглянуўся яшчэ раз і хутка праскочыў у двор праз шчыліну ў варотах. Акно з двара не было завешана, і ён асцярожна падкраўся да яго, зазірнуў у хату. Палагія сядзела каля стала, на якім стаяла маленькая газоўка, і нешта шыла. Чалавек ціха пастукаў. Яна ўздрыгнула, укруціла агонь у газоўцы і падышла да акна. «Хто там?» «Я. Адчыні». «Хто ты?» «Ну адчыні, кума, не пазнаеш ці што?» Яна наблізіла твар да самай шыбы, пазнала яго і здзіўлена спытала: «А ад чаго ты? Ну адчыні, баішся ці што?» Яна адчыніла. Мацей Кулеш зайшоў следам за ёй у хату, ля парога абцярушыў з шапкі і з каўняра мокры снег. «Воўкам ты жывеш, кума. Жывых людзей баяцца стала. Здзіўляешся такому госцю?» «Эх, кума, кума!» Ён падышоў, пахлопаў яе па крутому плячы, як гаспадар добрага коня, падміргнуў і усміхнуўся. «Старую дружбу забываеш?» Яна зразумела яго намёк, пачырванела і ветліва запрасіла распранацца і садзіцца, а сама ўзяла цёплую хустку і завесіла ёй апошняе акно. Пасля гэтага падкруціла газоўку. Кулеш распранаўся, а потым падсеў да стала. Гэта быў высокі чалавек, год 35, з шырокім тварам і вадзяністымі бескаляровымі вачыма. Ён заўсёды ветліва усміхаўся і гаварыў ціхім голасам, які зусім не пасаваў да яго здаровай моцнай постаці. Да вайны сям'я яго была ў калгасе, а сам ён большасць раз'язджаў, шукаў лёгкага хлеба. Працаваў швейцарам у рэстаране, насільшчыкам пры вакзале і яшчэ недзе, але жыў увесь час сціпла і непрыкметна, і ў вёсцы лічыўся добрым чалавекам. Толькі год 5 назад, так вось цёмнымі вечарамі, ён часам наведваў ласкавую удаву. Вось чаму Палагея спаткала яго як старога сябра. Ёй было сумна і крыўдна адной у сваёй старой хаце, і прыход яго ўзрадаваў яе. Кулеш заўважыў гэта і, усміхаючыся, сказаў: «А я таксама, Поля, засумаваў адзін. Сумота страшэнная, з жонкаю ты ведаеш, як жыву, як сабака з кошкай. Няма тае хвіліны, каб не пасварыліся. На вуліцу вечарам выйсці страшна, ідзеш як быццам па вымершай вёсцы». «Напалохаліся людзі», – сказала Палагея, папраўляючы падушкі і разгладжваючы коўдру. «Напалохаліся. Ды я думаю, дарэмна астатнія палохаюцца. Не будуць яны чапаць простых людзей», – сказаў Кулеш. «Не пайшлі яны, напрыклад, да мяне, хоць я і на чыгунцы служыў. А што ім да мяне? Я працаваў для сваёй карысці, для свайго жыцця. Я чалавек просты. Мне ўсё адно, якая ўлада, абы я меў кавалак хлеба. Ды і да іншых такіх не пайшлі. Не бойся, ведалі, каго выбраць. Гэты сапляк Лубян з гранатамі па вёсках гуляе, машыны нямецкія на шашы падрывае, а кандыба, кажуць, камандзірам у іх у партызан. А ўлада яна, брат, ёсць улада.
беспарадкаў не любіць, і ў кожнай улады ёсць ворагі. Але што гэта мы ўзяліся аб палітыцы разважаць, як на сходзе на якім? Гэта не нашага розуму справа, кума. Мы людзі цёмныя, нам абы грошы ды гарэлка, так? Тут ён лісліва засмяяўся, падняўся і, падышоўшы да свайго паліто, якое вісела на кручку каля дзвярэй, выцягнуў з кішэні бутыльку самагонкі. «Вось гэта нам!» Пелагея падхапілася, замітусілася па хаце. «Божа, а я сяджу, як дурніца. Частаваць жа трэба дарагога госця. Даруйце, Мацей Дзянісавіч». Праз хвіліну на стале з'явілася закусь. «Садзіся каля мяне, Поля», – папрасіў Кулеш. Яна села на ўслон поплеч з ім. Ён наліў. Чокнуліся, выпілі. Кулеш панюхаў скарынку хлеба. Праз некаторы час ён спытаў Палагеі: «Прыемная самагоначка, праўда? Гэта ўласная. Люблю я яе». Ён закусіў хлебам з салам і абняў правай рукой яе за плечы, прыгарнуў да сябе здаровае разгарачонае цела, пацалаваў у шчаку. «Эх, Поля, а выгнаў цябе стары масол». Гэта была вулічная мянушка Маеўскага, але ж ты не гаруй. Палагея адхіліла яго руку, адсунулася. Твар яе густа пачырванеў. «Ды хто табе сказаў, што ён выгнаў?» «Людзі, людзі. Ты ў мяне запытай, калі прыйшоў да мяне. Сама я кінула. Карп чалавек, як чалавек, жыць можна. Ён ужо прыходзіў прасіць, каб я вярнулася. Ды дачка ў яго вельмі разумная, настаўніца гэтая. Трываць нельга такая заноза, папала дзесь яўрэйскае дзіця і няньчыцца з ім, за сына выдае». «Што ты кажаш?» – здзівіўся Кулеш. «Значыцца, яна замужам не была?» «Ды чорт яе ведае. Можа, яна 10 разоў замужам была, але дзіця гэтае не яе. Яна хацела мне галаву адурыць, ды не з такіх я. З першага дня разгадала, у чым справа. Яна сыночак, сыночак, а малака ў самае няма і не было. У пялёнкі заходаць не ўмела, чым карміць не ведала, і дзіця імя свайго доўга не разумела, не тое імя. Дык і дурному відаць, што яўрэйскае дзіця, толькі дурны бацька не здагадваецца і ўсё яшчэ верыць ёй». Кулеш ціха задаволена засмяяўся і падсунуўся бліжэй да жанчыны, зноў абняў. «Разумная ты, Поля, цябе вакол пальца не абвядзеш. А ты што, хацеў абвесці? Мала кашы з'еў. Ну што ты, чаго нам абводзіць адзін аднаго? Мы з табой па-свойску, ну, як кажуць, па-роднаму, праўда?» Ён наліў яшчэ. «Слухай, к слову прыйшлося. Балбочуць у вёсцы, што партызаны заходзяць да масола. Праўда гэта?» «Сам кажаш, што балбочуць. Значыць, балбатня і ёсць», – адказала Палагея, насцярожыўшыся. «Ніякіх партызан не бачыла я, ды і не было іх. Думаеш, Карп такі дурань, каб звязвацца з якім-небудзь лубянам? Ён разумней за цябе. Нагадай, калі хто абдурыў яго, а ніколі. Вось толькі пляменніца яго, Хрысціны дачка, дык тая з языка не спускае іх, усё пагражае ў партызаны пайсці. З-за гэтага я і ўцякла ад іх. Казалі, з пахавання яна з партызанамі пайшла. Ну, я і думаю, чаго гэта я за якосці чорта лысага галаву сваю буду падстаўляць?» Кулеш слухаў яе вельмі уважліва, прыхільна ківаў галавой. «Але нікуды яна не пайшла, толькі балбоча, ды і людзей з тропу збівае», – сказала Палагея. «Шкада табе масола. Сумуеш?» – усміхнуўся іранічна Кулеш. Палагея засмяялася. «Было б па чым сумаваць, толькі і звання, што муж». «Ох ты, баба!» – у захапленні ўсклікнуў Кулеш і пагасіў газоўку.
Ён выйшаў ад яе апоўначы, калі толькі ў адной школе ў паліцэйскіх свяціўся аганёк. Ён ніколі не пагасаў там. Снег перастаў ісці, і толькі з захаду дзьмуў пругкі вільготны вецер і прыносіў той характэрны пах, па якім пазнаецца, што блізка вясна. Кулеш на гэты раз не туліўся да хаты, шоў смялей і не так хутка. Яму не хацелася вяртацца дамоў, дзе ведаў ён, жонка спаткае яго лаянкай. Ёй вельмі не падабаюцца гэтыя яго начныя адлучкі, знікненні на 2-3 дні, і асабліва тое, што ён прыносіў дамоў грошы, рэчы і не ўмеў растлумачыць, адкуль усё гэта ён бярэ. Праўда, у апошні час ён шчыра прызнаўся ёй, што звязаны з партызанамі. Яна крыху супакоілася, але патрабавала дакладнай справаздачы аб яго дзейнасці. Дурніца, злосна падумаў ён, успомніўшы апошнюю размову з жонкай. Атроддзе маеўскіх. Пачакай, возьме маё, я з табой расквітаюся, я табе пакажу, партызан. Але праз некалькі крокаў ён з трывогаю падумаў, а ці возьме? Хто выйграе? Хваліліся, крычалі, што Маскву возьмуць, а цяпер, кажуць, ім морды пад Масквой набілі. Падумаў так Кулеш і пацёр рукі, задаволены сабою. Але ж разумны ты чалавек, Мацей Дзянісавіч, галоўка, правільную дарожку выбраў. Хто прайграе, хто выйграе, чорт з імі. А ты заўсёды выйграеш, тонка. Ён паглядзеў на школу, а вас, галубчыкі, як вернуцца свае, на першую асіну. А Мацей Дзянісавіч можа нават у апошні час туды ў лясочак выканаць жаданне жонкі, і яго прымуць партызаны. А цяпер? Хто вы цяпер? Пешкі? Халуі, а я? А я кірую вамі. Адно маё слово, і вас не будзе тут, ды і вёскі не будзе. Мяне сам пан камендант запрашае садзіцца, шакаладкамі і сігарэткамі частуе, кожны парады слухаецца. А што вы робіце? Самагонку п'еце і дрыжыце за свае скуры. А я партызан выкрыў, я. Усё я. Вось, напрыклад, сёння. Вядома, пустяковая справа, але вы паўгода тырчыце тут і не бачыце, што ў вас пад носам яўрэя росцяць. За тваю ласку, Полечка, зраблю табе паслугу. Дзянькі праз 2-3 настаўніцу гэтую з яе прыёмышам за ножкі павесяць. Вось так. Страшны чалавек ішоў па вуліцы вёскі, страшней за тых, што там у школе, хто нават там у раённым цэнтры. То былі адкрытыя ворагі, здраднікі, прыблуды, а гэта свой чалавек, Мацей Кулеш, якога ўсе лічылі добрым чалавекам, ціхім і ветлівым. І ніхто не ведае, што чалавек гэты ўсё жыццё думаў толькі аб сабе, аб сваёй скуры, і за права існаваць гатовы прадаць роднага бацьку. Калі яго аднавяскоўцы, сябры, родны брат паміралі за радзіму ці з крывавымі нагамі адступалі на ўсход, і ён 3 сутак праляжаў каля Чарнігава на балоце і дачакаўся немцаў. Ён сам пайшоў да іх, прапанаваў свае паслугі, паставіў умову працаваць таемна. Немцы з ахвотаю згадзіліся і цэлы месяц вучылі яго у спецыяльнай школе. І вось ён працуе, служыць.
У печцы зырка гарэлі дубовыя дровы. Чырвона-сіняе полымя гуло, аблізваючы тоўстыя галавешкі. Святло ад печкі падала конусам на падлогу, асвятляла супрацьлеглую сцяну. На сценах скакалі, трапяталіся дзіўныя цені. Акон у пакоі не было, яны былі замаскаваны. Перад печкою на падлозе размясцілася 3 паліцэйскіх. 2 з іх сядзелі адзін супроць аднаго, падцягнуўшы пад сябе ногі. 3 ляжаў на жываце, раскінуўшы рукі. Душнае паветра пакоя было напоўнена парамі спірту, пахам прэлых ануч і гнілога дрэва. Міцька Заяц сядзеў у адной сподняй кашулі з адарваным левым рукавом. Яго сабутыльнік, паліцай Храпкевіч, быў апрануты ў кажух і бесперапынна ікаў. Між імі ляжала класная дошка, на ёй стаялі 3 бутэлькі самагону, у беспарадку валяліся хлеб, сала, цыбуля, нямецкія сігары і кавалак паперы. Ад святла печкі твары паліцаяў былі ненатуральна чырвонымі, рысы расплываліся, і яны былі дзіўна падобныя адзін на аднаго, як 2 блізнятаў. «Адсунь ты гэтую свінню, ваніць», – сказаў Міцька Заяц сябру. Храпкевіч паглядзеў на таго, што ляжаў, паморшчыўся агідліва і сказаў: «Да ну яго, набраўся, хай здыхае». Але, падумаўшы, павярнуўся, упершыся нагамі ляжачаму ў бок, адкаціў яго ад сябе, а потым узяў кажух і накрыў ім ванітай. Заяц засмяяўся: «А вытры яго кажухом, хай заўтра чысціць свінтустакі. Не ўмее піць, а піць трэба ўмець. Няхай у мяне павучыцца блазнюк, я вядро выпіваю. Во!» Ён узяў бутэльку і, раскруціўшы яе, накіраваў горлачкам у свой шырокі рот. Забулькала вадкасць, сударгава задрыжэў вялікі кадык. «Ох ты, як бык які! Налі мне», – сказаў Храпкевіч. Заяц працягнуў яму бутэльку. Храпкевіч наліў у кансервавую банку, падняў і горка усміхнуўся. «Еш, Сцяпан, усё адно здохнеш. Гэта мой нябожчык бацька заўсёды так гаварыў. І здох на салаўках». «Ну, мы на салаўкі не пападзем», – адказаў Заяц. «Да, нас тут павесіць, як сабак, як старасту Ліпскага на калодзежным жураўлі». «Пайшоў ты», – закрычаў Заяц, – «пакуль мяне, дык я раней». «Кароткія рукі», – свіснуў Храпкевіч. «Не кароткія, кароткія, дружок, усіх не перавешаеш, чуеш? А ты злаві іх у лесе. Яны ўсе ў лес пойдуць, чуеш? Эх ты, не разумееш ты гэтага і не бачыш за бутэлькамі. А я вось зразумеў пасля здарэння з бугаём. Калі бугай быў за іх, то хто ж тады не за іх? Хто? Ты скажы мне». «Пакончыць з тымі, змоўкнуць і гэтыя, душа з іх вон змоўкнуць. Немцы навядуць парадак, а пакуль пі, гуляй, міцяга, чуеш ты?» Заяц хапіў за наступную бутэльку, але Храпкевіч працягнуў руку і прытрымаў яе. «Немцы навядуць парадак, навядуць», – працягнуў ён, – «але цаной нашых галоў. Вось затапталі нас у гэтую шчыліну і чакай, чакай, калі Лясніцкі перарэжа нам глоткі. Што мы, жмейня, 9 чалавек, а ты перавешаю? Дурань, перавешай іх». «Змоўкні ты», – крыкнуў Заяц і ударыў кулаком па дошцы. «А я не магу маўчаць. Ты баішся смерці, і я таксама. Я жыць хачу, жыць, чуеш ты? Я 11 год чакаў гэтага часа. Я гаспадаром хачу быць. А цяпер я хто? Халуй. Немцы мной ад партызан загарадзіліся, а я жыць хачу», – казаў Храпкевіч. «Да ідзі ты, хто цябе трымае, не гнаі ты душы нам. Я гуляць хачу. Я так хачу пажыць, каб іскры сыпаліся, каб на тым свеце не гніць. Напляваць мне на ўсё. Дай бутэльку». Заяц выхапіў бутэльку і, зноў раскруціўшы яе, пачаў піць. Храпкевіч змоўк і пільна глядзеў на яго. Праз некаторы час
Храпкевіч ужо амаль спакойна сказаў: «А я, можа, і пайшоў бы, каб не Лясніцкі, разумееш, 11 год я паляваў на яго, 2 разы страляў, і вось зноў ён, зноў не дае мне жыцця, зноў я баюся яго, а ты кажаш, наша ўзяла. Маё возьме тады, калі я пабачу яго на асіне. Пабачыў бы і пайшоў бы, гаспадаркай завёўся, пажаніўся б, жыў бы, как бацька мой. Але не дачакацца мне гэтага, не дачакацца, задавяць яны мяне». «Дачакаешся», – сказаў заяц, разрываючы зубамі вялікі кавалак мясістага сала. «Не», – працягнуў Храпкевіч і нахіліўся да зайца. «Слухай, трэцюю ноч, калі стаю вартавым, белага коціка бачу. Падбяжыць і мяўкае каля ног. Я яго ногой не пападу, штыком не дастаю, я нават стрэляў па ім. Помніш, учора трывогу падняў, не папаў. Што гэта такое? А я ведаю. Гэта смерць моя, смерць. Змоўкні ты, пайшоў прэч, гад, закрычаў спалоханым голасам заяц і, схапіўшы кварту з самагонам, кінуў яе ў Храпкевіча. З табой не гуляеш, а паніхіду служыш па самому сабе, не задушыў ён цябе, кот гэты. Храпкевіч падняў кварту, паставіў яе на дошку, крыху помаўчаў, а потым засмяяўся нейкім непрыемным злосным смехам. «Баішся, баішся. Вось табе і напляваў на жыццё, эх ты, заяц!» Ён перагнуўся цераз дошку, нахіліўся да Міцькі і злосна зашаптаў: «А мы ўсе баімся. Мы ўсе, і немцы баяцца, і не ведаюць, што рабіць. Дурні, да ці ж гэта работа дзяцей па начах страляць. Гэта што бомбай пажар тушыць, а цяпер гладзіць трэба, галубіць. Ведаеш, як каня ловіць? Кось-кось ды за грыву. А потым ужо можна і па мордзе, вось так. А мы баімся, а таму і не можам злавіць. А вось ён не баіцца. Ён нас не баіцца». «Ды хто ён?» – п'яны, хістаючы ацяжэлай галавой, спытаў заяц. «Парабак мой, Пашка Лясніцкі. Сядзіць ён сабе ў лесе, і кожны наш крок ведае». Заяц схапіў Храпкевіча за каўнер. Храпкевіч убачыў яго п'яныя, налітыя крывёю як у быка вочы, і спалохаўся, лагодна паклаў сваю руку на яго сціснуты кулак, ціха папрасіў: «Кінь, Міця, ну чаго ты вар'яцееш, кінь. Давай лепш вып'ем, я табе адну цікавую навіну скажу». Міцька неахвотна адпусціў пальцы, вызваліў яго каўнер. «Ну?» Храпкевіч выліў у 2 кварты рэшткі самагону, працягнуў 1 кварту зайцу. «Ну? Ну што ты занукаў? Навіну кажы». «Навіну, слухай. Ведаеш ты Карпа Маеўскага з нашай вёскі? Пасечнік. Хто ж яго не ведае?» – адказаў Міцька заяц. «Ну дык вось». Храпкевіч зрабіў доўгую паўзу, а потым нахіліўся і таямніча прашаптаў: «Яўрэй хаваецца ў яго». Міцька заяц ажно падскочыў: «Брэшаш, гад». «Сам чуў, у камендатуры. Заўтра прыедуць па яго, праўда, маленькі, дачка яго, настаўніца, прынесла». «А, многазначна працягнуў заяц і хутка падняўся. «Пайшлі». «Куды?» «Туды». «Слухай, Міця, нельга. Заўтра сам камендант прыедзе, а мы раптам спугнём птушку. Паляцець можа». «Ад каго? Ад Міцькі паляціць?» «Эх ты, сухотнік няшчасны, паляціць. Сам ты паляцеш да сваёй прабабкі. Дай кажух». Ён накінуў кажух на плечы і ў адной сподняй кашулі з адарваным рукавом без зброі выйшаў са школы, піхнуўшы каля дзвярэй паліцэйскага вартавога. Храпкевіч захапіў рэвальвер, падперазаўся шырокім нямецкім рамнём і дагнаў яго ўжо на вуліцы. «У рукавы апрані, улада», – іранічна заўважыў Храпкевіч. Але Міцька заяц не звярнуў увагі на яго словы і размашыстай п'янай паходкай ішоў далей.
Вы слухали чарговыя старонкі рамана Івана Шамякіна «Глыбокая плынь». Чытала артыстка Ліка Пташук. У печцы зырка гарэлі дубовыя дровы. Чырвона-сіняе полымя гуло, аблізваючы тоўстыя галавешкі. Святло ад печкі падала конусам на падлогу, асвятляла супрацьлеглую сцяну. На сценах скакалі, трапяталіся дзіўныя цені. Акон у пакоі не было, яны былі замаскаваны. Перад печкою на падлозе размясцілася трое паліцэйскіх. Два з іх сядзелі адзін супроць аднаго, падцягнуўшы пад сябе ногі. Трэці ляжаў на жываце, раскінуўшы рукі. Душнае паветра пакоя было напоўнена парамі спірту, пахам бруднага чалавечага поту, прэлых ануч і гнілога дрэва. Мітька Заяц сядзеў у адной сподняй кашулі з адарваным левым рукавом. Яго сабутыльнік, паліцай Храпкевіч, быў апрануты ў кажух і бесперапынна ікаў. Між імі ляжала класная дошка, на ёй стаялі 3 бутэлькі самагону і ў беспарадку валяліся хлеб, сала, цыбуля, нямецкія сігары, кавалак паперы. Ад святла печкі твары паліцаяў былі ненатуральна чырвонымі. Рысы расплываліся, і яны былі дзіўна падобны адзін на аднаго, як двое блізнятаў. «Адсунь ты гэтую свінню, ваніць», – сказаў Мітька Заяц сябру. Храпкевіч паглядзеў на таго, што ляжаў, паморшчыўся агідліва і сказаў: «Да ну яго, набраўся, хай здыхае». Але, падумаўшы, павярнуўся, упершыся нагамі ляжачаму ў бок, адкаціў яго за сябе, а потым узяў кажух і накрыў ім ваніты. Заяц засмяяўся: «Вытры яго кажухом, хай заўтра чысціць свінтус такі. Не ўмее піць, а піць трэба ўмець. Няхай у мяне павучыцца блазнюк, я вядро выпіваю». Ён узяў бутэльку і, раскруціўшы яе, накіраваў горлачкам у свой шырокі рот. Забулькала вадкасць, сударгава задрыжэў вялікі кадык. «Налей мне», – сказаў Храпкевіч. Заяц працягнуў яму бутэльку. Храпкевіч наліў у кансервавую банку, падняў і горка усміхнуўся. «Еш, Сцяпан, усё адно здохнеш. Гэта мой нябожчык бацька заўсёды так гаварыў і памёр на салаўках». «Ну, мы на салаўкі не пападзем», – адказаў Храпкевіч. «Так, нас тут павесяць, як сабак, як старасту Ліпскага на калодзежным жураўлі». «Пайшоў ты», – закрычаў на яго Заяц, – «пакуль мяне, дак я раней». «Кароткі ў цябе рукі», – прысвіснуў Храпкевіч. «Не кароткія, кароткія, дружок. Усіх не перавешаеш, чуеш? А ты злаві іх у лесе. Яны ж усе ў лес пойдуць, чуеш? Эх ты, не разумееш ты гэтага і не бачыш за бутэлькамі. А я вось зразумеў пасля здарэння з бугаём. Калі бугай быў за іх, то хто ж тады не за іх? Хто, скажы мне? Пакончыць з тымі, змоўкнуць і гэтай, душа з іх вон, змоўкнуць.
Немцы навядуць парадак, а пакуль пі, гуляй, міцяга, чуеш ты? Заяц хапіўся за наступную бутэльку, але Храпкевіч працягнуў руку і прытрымаў яе. Немцы навядуць парадак. Навядуць, працягнуў ён, але цаной нашых галоў. Вось затапталі нас у гэтую шчыліну. І чакай, чакай, калі Лясніцкі перарэжа ўсім глоткі. Што мы, жмені, 9 чалавек, а ты перавешаю, дурань, ты іх перавешай. Змоўкні ты, крыкнуў заяц і ударыў кулаком па дошцы. Не магу я маўчаць, адказаў Храпкевіч. Ты баішся смерці, я таксама. Я жыць хачу, жыць, чуеш ты? Я 11 год чакаў гэтага часу, я гаспадаром хачу быць, а цяпер я хто? Халуй! Немцы мной ад партызан загарадзіліся, а я жыць хачу. Да ідзі ты на ўсе 4 бакі, сказаў заяц. Хто цябе трымае? Не гнаі ты душы нам, я гуляць хачу, піць. Я так хачу пажыць, каб іскры сыпаліся, каб на тым свеце не гніць. Напляваць мне на ўсё, дай бутэльку. Заяц выхапіў бутэльку і зноў, раскруціўшы яе, пачаў піць. Храпкевіч змоўк і пільна глядзеў на яго. Праз нейкі час ён ужо спакойна сказаў Міцьку зайцу. Я, можа, і пайшоў бы, каб не Лясніцкі, разумееш? 11 год я паляваў на яго, 2 разы страляў, і вось зноў ён. Зноў не дае мне жыцця, зноў я баюся яго, а ты кажаш, наша ўзяло. Маё возьме тады, калі я пабачу яго на асіне. Пабачыў бы і пайшоў бы, гаспадаркай завёўся, пажаніўся б, жыў бы, як бацька мой. Але ж не дачакацца мне гэтага, не дачакацца. Задавіць яны мяне. Дачакаешся, буркнуў заяц, разрываючы зубамі вялікі кавалак мясістага сала. Не, працягнуў Храпкевіч і нахіліўся да зайца. Слухай, 3-ю ноч, калі стаю вартавым, белага коціка бачу, падбяжыць і мяўкае каля ног. Я яго нагой не пападу, штыком не дастаю, я стрэлю па ім. Помніш, учора трывогу падняў, не папаў, што гэта такое? Што? А я ведаю, смерць гэта мая. Змоўкні ты, пайшоў прэч, закрычаў на яго заяц і, схапіўшы кварту з самагонам, кінуў яе ў Храпкевіча. З табой не гуляеш, а паніхіду служыш па самому сабе. Ну не задушыў ён цябе, кот гэты. Храпкевіч падняў кварту, паставіў яе на дошку, крыху памаўчаў, а потым засмяеўся нейкім непрыемным злосным смехам. Баішся? Баішся. Вось табе і напляваў на жыццё. Эх ты, заяц! Ён перагнуўся цераз дошку, нахіліўся да Міцькі і злосна зашаптаў. А мы ўсе баімся. І немцы баяцца. І не ведаюць, што рабіць, яны дурні, ці ж гэта работа дзяцей па начах страляць. Гэта што бомбай пажар тушыць. Цяпер гладзіць трэба, галубіць. Ты ведаеш, як каня ловіць? Кось-кось ды за грыву, а потым ужо можна і па мордзе, вось так. А мы баімся, таму не можам злавіць, а вось ён не баіцца. Лясніцкі нас не баіцца. Хто гэта? П'яны, хістаючы ацяжэлай галавой, спытаў заяц. Да парабак мой, сядзіць ён у сабе ў лесе, і кожны наш крок ведае. Заяц хапіў Храпкевіча за каўнер. Храпкевіч убачыў яго п'янай, налітай крывёю, як у бака вочы, і спалохаўся, лагодна паклаў сваю руку на яго сціснуты кулак і ціха папрасіў. Кінь, Міця, ну чаго ты вар'яцееш, кінь? Давай лепш вып'ем, я табе цікавую навіну скажу. Праз некаторы час Храпкевіч выліў 2 кварты рэшткі самагону, працягнуў 1 кварту зайцу. Але той адхіліў яго руку. Ну,
Ну што ты занукаў? – спытаў Храпкевіч. Навіну кажы, навіну? Ну, слухай, ведаеш ты Карпа Маеўскага з вашай вёскі? Пасечнік, хто ж яго не ведае, адказаў заяц. Ну дык вось, Храпкевіч зрабіў доўгую паўзу, потым нахіліўся і таямніча сказаў: яўрэй хаваецца ў яго. Міцька заяц ажно падскочыў: брэшаш, гад. Сам чуў, у камендатуры. Заўтра прыедуць па яго. Праўда, маленькі, дачка яго, настаўніца прынесла. Мнагазначна працягнуў заяц і хутка падняўся. Пайшлі. Куды? Туды. Слухай, Міця, нельга, сказаў Храпкевіч, заўтра сам камендант прыйдзе, а мы раптам спугнём птушку, паляцець можа. Ад каго? Ад Міцькі зайца паляціць? Эх ты, сухотнік няшчасны, сам ты паляціш да сваёй прабабкі, дай кажух. Ён накінуў кажух на плечы і ў адной сподняй кашулі з адарваным рукавом без зброі выйшаў са школы, піхнуўшы каля дзвярэй паліцэйскага вартавога. Храпкевіч захапіў рэвальвер, падпяразаўся шырокім нямецкім рамнём і дагнаў яго ўжо на вуліцы. У рукавы апрані, улада, іранічна заўважыў ён. Заяц не звярнуў увагі на яго словы і размашыстай п'янай паходкай пайшоў далей. Быў той час вечара, калі ў вёсцы, павячэраўшы, укладаліся спаць. Пры немцах не заседжваліся доўга, не было газы. Фортка ў Маеўскіх была зачынена, але гэта не збянтэжыла зайца. Ён адступіў крокі два назад і з размаху ударыў яе сваім цяжкім ботам, затрашчалі дошкі. Ад гэтых удараў у хаце ўсе ўздрыгнулі, насцярожыліся. «Хто там?» – спытаў хворы Карп і ў адной бялізні хутка злез з печы. Люба разгублена зіркала вачыма па хаце, шукаючы зручнае месца, каб схаваць томік Маяковскага, які яна чытала. Тацяна мыла посуд. Пачуўшы удары, яна выцерла ручніком рукі і накіравалася да дзвярэй. «Куды ты?» – спыніў яе бацька. Яна вярнулася, пільна паглядзела на яго. «Я адчыню ім дзверы». «Я сам, Таня, апраніся, я ведаю», – сказала яна і выйшла ў сенцы. Там яна нахілілася, падняла масніцу падлогі і дастала з-пад яе нешта загорнутую масляную анучку, разгарнула і схавала пад хустку. Застукалі ў дзверы. Па лаянцы Тацяна пазнала голас зайца. Яна хутка адкінула засаўку і стала за дзвярамі. Паліцэйскі, не заўважаючы яе, хутка пайшлі ў хату. Яна пайшла за імі. Заяц, не спыняючыся, накіраваўся да ложка, адкінуў коўдру і груба схапіў соннае дзіця за ручку каля пляча, падняў яго. Хлапчук прачнуўся, тварак яго перакрывіўся ад болю, шырока раскрыўся роцік, ён бездапаможна махнуў свабоднай ручкай і задрыгаў ножкамі. Люба першая кінулася да паліцая, схапілася за Віктара. «Пусці, дзіця!» – закрычала яна. «Што ты робіш?» Карп паклаў сваю жылістую руку на руку паліцэйскага, загадаў спакойна, але сурова: «Пакладзі дзіця, ваяка!» Міцька другой рукой моцна піхнуў старога ў грудзі. «Прэч, нам за такіх, як ты, шыі мыліць, супакою няма. Я вас усіх!» Ён злосла вылаўся і трасануў дзіця. І ў гэты момант Тацяна, абмінуўшы незнаёмага паліцэйскага, які моўчкі стаяў пасярод хаты, падышла да зайца і, высунуўшы з-пад хусткі руку, паднесла да яго твару рэвальвер. «Пусці, сволач!»
ціха сказала яна. Міцька ад нечаканасці вылупіў вочы і расчапіў свае жалезныя пальцы. Люба схапіла Віктара, і ён закрычаў, як крычаць дзеці ад вялікага болю. І гэты крык нажом разануў сэрца Тацяны. Яна не памятала, як націснула спускавы кручок. Яна не чула нават стрэлу. У гэты момант пачуўся стук ззаду, яна хутка павярнулася. На падлозе, шчапіўшыся, качаліся бацька і незнаёмы паліцай. У руцэ паліцэйскага быў заціснуты пісталет, але стары моцна трымаў гэтую руку, не даючы паліцэйскаму падняць і стрэліць. Тацяна ударыла па гэтай руцэ ботам. Паліцэйскі застагнаў, выпусціў пісталет. Яна нагой адпіхнула яго да дзвярэй. Бацька ўбачыў гэта і, выпусціўшы паліцэйскага, пачаў падымацца, цяжка дыхаючы, схапіўшыся рукой за сэрца. Тацяна на хвіліну разгубілася. Магчыма, што яна і не стрэліла б другі раз, каб не ціхі загад бацькі: «Страляй, гада!» Храпкевіч дзіка закрычаў. Яна стрэліла 3 разы і бачыла, як падскочыла яго цела, а потым сударгава задрыжала і выцягнулася. Тацяна застыла на месцы, утаропіўшы позірк на забітага. Пальцы яе рук неяк самі расціснулася, і рэвальвер стукнуўся аб падлогу. Гэты стук схамянуў яе, яна аглянулася і пачула голас бацькі: «Ты збірайся хутчэй, Таня, хутчэй збірайся». Стары, спяшаючыся, апранаўся. Люба захутвала Віктара. 2 чалавек адразу. Карп кінуўся да дачкі, схапіў яе за плечы. «Ды нелюдзю гэта! Збірайся хутчэй, Тацяна, чуеш ты?» Тут жа Люба падала ёй кажух, хустку. Тацяна ўраз усё зразумела, апранулася і ўзяла на ложку ўжо захутанага Віктара. Бацька падняў пісталет паліцэйскага, аглядзеў яго і таксама паклаў у кішэню сваёй світкі. Люба выйшла першай, разведала, праз хвіліну паклікала іх, але ўжо на гародзе каля пуні яна раптам спынілася. «А карова як?» «Пакінь ты карову», – махнуў рукою Карп, – «не да каровы цяпер». «Не, каровы я ім не пакіну», – адказала Люба. «Ды і Віцю нельга без малака». Люба шпарка пайшла назад, а яны чакалі яе каля пуні. Яна вярнулася праз некалькі хвілін, ведучы за сабой карову. Са страхі пуні падалі буйныя кроплі. Заходні вецер біў ім у твар густым вільготным струменем, прыносячы пах блізкай вясны. Карова глыбока ўгрузла ў рыхлым сакавіцкім снезе і цяжка дыхала. Цяжка дыхаў і хворы Маеўскі. Тацяна падтрымлівала бацьку пад руку. Люба вяла карову. Толькі дайшоўшы да лесу, яны выйшлі на дарогу, па якой вяскоўцы ўсю зіму ездзілі па дровы. Карп з палёгкаю ўздыхнуў, і ад таго, што ісці стала лягчэй, і ад таго, што небяспека засталася ззаду, там, у вёсцы, у полі, а тут у лесе гаспадары яны. Ні немцы, ні паліцаі сюды не адважацца пасунуцца. Тацяна адчувала нейкую незвычайную лёгкасць у душы. Дзесьці ў глыбіні нараджалася і хутка расло вялікае радаснае пачуццё свабоды. Яна нахілілася да хлапчука, слухала яго роўнае дыханне і радасна усміхалася. «Вось мы на волі, сыночак, як птушкі, да сваіх прыйдзем. Спі, сыночак».
Глухо стагнали высокие хвои. Повернем на дорозе на Ягодное, там урог и по линии до своих. Думаў Карпа і час ад часу прасіў: не спяшайся так, Люба, а то загубіце мяне старога. Раптам Люба павярнула зусім у супрацьлеглы бок. Ты куды? Спытаў здзіўлены Карп. А яны цяпер за гарэлымі балотамі на Ласіным востраве. Там у іх зімні лагер, адказала дзяўчына. І ніхто не спытаў у яе, адкуль яна гэта ведае. Толькі Карп уздыхнуў. Далекавата. Тацяна зноў узяла бацьку пад руку. Два дні ішоў цёплы красавецкі дождж. Ён змыў увесь снег, і ўраз разліліся рэйкі, азёры і балоты, затапілі вялікія прасторы прыдняпроўскай зямлі. Ласіны востраў быў адрэзаны разводдзем ад усяго вакольнага свету. Востраў гэты не быў падобны на звычайную балотную выспу, пакрытую нізкарослым, хваравітым адлішку вільгаці хвойнікам. Гэта быў вузкі і доўгі выступ вялікага лесу. З трох бакоў яго акружала непраходнае балота, што ўцягнулася на добрых 10 кіламетраў у бок Дняпра. Ад лесу выступ гэты адразаўся невялічкай, але надта забалочанай рэчкай. Па берагах яе рос густы алешнік, абвіты хмелем. Вясной рэчка залівала алешнік, і выступ ператвараўся ў сапраўдны востраў. Рос на ім дзіўна змешаны лес, старыя дубы і маладыя высокія сосны. На трэці дзень паўднёвы вецер разагнаў хмары, і выглянула вясёлае, ласкавае сонца. У партызанскім лагеры пачалося звычайнае жыццё. Людзі павыходзілі з зямлянак, рассыпаліся па лесе, адны пачалі выліваць вёдрамі з зямлянак ваду, другія пайшлі шукаць сухіх дроў і завіхаліся каля кухні. Група маладых партызан на чале з Яўгенам Лубянам выйшла на край балота і навучалася меткай стральбе з вінтовак і аўтаматаў. Гэта была спецыяльная снайперская група, створаная па ініцыятыве Лубяна, выдатнага снайпера, які яшчэ да вайны на рэспубліканскім спаборніцтве стралкоў атрымаў другі прыз. Гэта яго кулі знімалі вартавых немцаў і паліцаяў з такой адлегласці, што ворагі не заўсёды маглі нават вызначыць напрамак стрэлу. Гэта яго куля на поўным хаду машыны трапіла ў скроню нямецкага афіцэра-рэдара.
За 8 месяцаў партызанскай дзейнасці на яго асабістым рахунку было каля 30 немцаў і паліцаяў. Яму зайздросцілі ўсе маладыя партызаны. Ён вучыў іх снайперскай справе старанна і ўдумліва, а сам употайкі ўвесь час марыў аб снайперскай вінтоўцы з аптычным прыцэлам. Нідзе яму не даводзілася пабачыць у немцаў такую вінтоўку, а то быць бы ёй у яго руках. Вы слухалі чарговыя старонкі рамана Івана Шамякіна «Глыбокая плынь». Чытала артыстка Ліка Пташук. Два дні ішоў цёплы красавецкі дождж. Ён змыў увесь снег, і ўраз разліліся рэкі, азёры і балоты, затапілі вялікія прасторы прыдняпроўскай зямлі. Ласіны востраў быў адрэзаны разводдзем ад усяго вакольнага свету. Востраў гэта і не быў падобны на звычайную балотную выспу, пакрытую нізкарослым хваравітым адлішку вільгаці хвойнікам. Гэта быў вузкі і доўгі выступ вялікага лесу. З трох бакоў яго абкружала непраходнае балота, што цягнулася на добрых 10 кіламетраў у бок Дняпра. Ад лесу выступ гэты адразаўся невялічкай, але надта забалочанай рэчкай. Па берагах яе рос густы алешнік, абвіты хмелем. Вясной рэчка залівала алешнік, і выступ ператвараўся ў сапраўдны востраў. Рос на ім дзіўна змешаны лес. Старыя дубы і маладыя высокія сосны. На трэці дзень паўднёвы вецер разагнаў хмары, і выглянула вясёлае, ласкавае сонца. У партызанскім лагеры пачалося звычайнае жыццё. Людзі павыходзілі з зямлянак, рассыпаліся па лесе. Адны пачалі выліваць вёдрамі з зямлянак ваду, другія пайшлі шукаць сухіх дроў і завіхаліся каля кухні. Група маладых партызан на чале з Яўгенам Лубянам выйшла на край балота і навучалася меткай стральбе з вінтовак і аўтаматаў.
Гэта была спецыяльная снайперская група, створаная па ініцыятыве Лубяна, выдатнага снайпера, які яшчэ да вайны на рэспубліканскім спаборніцтве стралкоў атрымаў другі прыз. Гэта яго кулі знімалі вартавых немцаў і паліцаяў з такой адлегласці, што ворагі не заўсёды маглі нават вызначыць напрамак стрэлу. Гэта яго куля на поўным хаду машыны трапіла ў скроню нямецкага афіцэра Рэдара. За 8 месяцаў партызанскай дзейнасці на яго асабістым рахунку было каля 30 немцаў і паліцаяў. Яму зайздросцілі ўсе маладыя партызаны. Ён вучыў іх снайперскай справе старанна і ўдумліва, а сам у потайкі ўвесь час марыў аб снайперскай вінтоўцы з аптычным прыцэлам. Нідзе яму не даводзілася пабачыць у немцаў такую вінтоўку, а то быць бы ёй у яго руках. Пасля смерці сям'і ў яго 20гадовага юнака пасівелі скроні. Яўген Лубян зрабіўся маўклівым, панурым, схуднеў, выцягнуўся, але і не страціў сваёй фізічнай сілай і рухавасці. І цяпер адзінай мэтай яго жыцця было помсціць ворагу. І ён жыў толькі гэтым, адкінуўшы ўсе іншыя пачуцці і думкі. У сярэдзіне лагера вакол 2 сталоў размясцілася значна большая за снайперскую група партызан. На стале ляжалі міны рознай велічыні, розных марак і гатункаў. Гэта займалася група падрыўнікоў. Тут ужо былі людзі розных узростаў, бязвусыя юнакі, такія як Карп Маеўскі. Да і сам камандзір гэтай групы, Свірыд Захарович Гняткоў, быў пажылы чалавек з рудой барадою. Гаварыў ён з волжскім вымаўленнем, бо быў патомственны горкаўскі рабочы. Вайна застала яго ў службовай камандыроўцы ў заходніх абласцях Беларусі. Ён не ўправіўся выехаць, фронт перагнаў яго. Перабіраючыся на ўсход, ён, на шчасце, трапіў у партызанскі атрад Прыборнага і зараз застаўся ў ім. Механік па спецыяльнасці, Гняткоў хутка пазнаў сакрэт мін і снарадаў і стаў камандзірам групы падрыўнікоў. У самай вялікай і чыстай зямлянцы урач Алена Зайчук займалася санітарамі. Сярод іх была і Тацяна Маеўская. Праўда, вучылася яна санітарнай справе не з вялікім жаданнем, і вельмі часта, калі не было заняткаў з санітарамі, была з падрыўнікамі адначасова з зайздрасцю паглядывала ў той бок, дзе займалася Люба. Яна не супраць была перайсці ў адну з гэтых груп, але загад камандзіра ёсць загад, дысцыпліна тут суровая. Сын яе Віці урачыста, як гаспадар, хадзіў па партызанскаму шпіталі, ўжо некалькі разоў падыходзіў да дашчатай перагародкі, за якой змяшчаліся раненыя, і стукаў кулачкамі ў дзверы. Але туды яго не пускалі, бо там адразу падняўся б шум, смех раненых партызан. Усе яны вельмі любілі жартаваць з гэтым забаўным хлапчуком. Нарэшце ўсё ж нехта з раненых адчыніў яму дзверы, і хлапчук непрыкметна нырнуў за перагародку. Побач з Аленай Рыгораўнай сядзела дзяўчынка год 9. Гэта была Ленка Лубян, якая толькі што ачуняла пасля ранення. Астатнія партызаны займаліся ў глыбіні лесу звычайнай салдацкай справай. Вучыліся перабегаць перад агнём, перапаўзаць, акапвацца, пералазіць праз розныя перашкоды. Камандаваў імі малады высокі камандзір у вайсковай форме з адзнакамі старшага лейтэнанта, абкружэнец Аляксей Іванович Паўленка. Ён прымкнуў да атрада з групай байцоў. У гэты час не займалася толькі адна група, якая насіла назву спецыяльнай ці агентурнай, і заняткі з якой заўсёды праводзілі самі камандзіры камісар атрада. Людзі гэтай групы выконвалі баявыя заданні.
Большасць з іх пашла дзён 10 назад на чале з камісарам атрада, куды аб гэтым у атрадзе не ведалі. Адзін прадстаўнік гэтай групы, партызан Пятро Майбарада, сумуючы без работы, ляжаў на паляне на свежым хваёвым галі, грэўся на сонцы і па-майстэрску іграў на трафейным губным гармоніку вясёлыя матывы. Час ад часу ён спыняў ігру і, не адрываючы гармоніка ад губ, падоўгу глядзеў у неба, дзе плылі белыя хмаркі, цяжка ўздыхаў, і тады з гармоніка вылетаў працяглы сумны гук. Неяк не пасавалі гэтыя ўздыхі яго вясёлай хвацкай ігры, але ігра ігрой, а ўздыхі ўздыхамі. Майбарада не мог стрымаць іх, калі глядзеў у неба, бо ўсё жыццё сваё марыў быць лётчыкам. Апрача таго, і ў яго былі іншыя прычыны ўздыхаць. Сёння ён быў пакрыўджаны тым, што камісар адмовіўся ўзяць яго з сабой на гэтае, мяркуючы па ўсяму, выключна важнае, небяспечнае і цікавае заданне. Нават гэту новенькую Любу ўзяў, а ад яго спрактыкаванага разведчыка адмовіўся. Толькі усміхнуўся ў адказ і на яго просьбу сказаў: «Фантазія ў цябе, барада, вельмі ўжо багата, і рызыкі многа, не падыходзіш ты на такую справу». Фантазія. Пры чым тут фантазія? Майбарада ўздыхнуў зноў. З гармоніка вылецеў сумны гук. Хлопец здзіўлена паглядзеў на інструменты і схаваў яго ў кішэню. Хутчэй бы Андрэй вяртаўся, падумаў ён. Тады мы зноў паказалі б, на што мы здольныя. Фантазія. З зямлянкі выйшаў камандзір атрада Сергей Фядотавіч Прыборны і, аглядзеўшы лагер, накіраваўся ў лес да групы Паўленкі. Убачыўшы Майбараду, ён спыніўся і некалькі хвілін з усмешкай назіраў за хлопцам. Пятро не заўважыў камандзіра, зноў выцягнуў з кішэні гармонік, але не заіграў, а заспяваў вядомую песню: «Калі б я меў златыя горы і рэйкі поўныя віна». «Ну і што б жа ты зрабіў з імі?» – нечакана спытаў камандзір. Майбарада спалохана падхапіўся, выцягнуўся перад камандзірам, апраўляючы пакамечаны бушлат. «Вінаваты, таварыш камандзір. Ну, віно, канешне, я піў бы і сяброў паіў, а золата...» Ён задуменна пашкроб патыліцу. «А што мне золата? А не, пачакайце. Ведаеце, за золата я падкупіў бы нямецкіх генералаў, каб Гітлера да яго прабабкі накіравалі». Майбарада весела выскаліў прыгожыя белыя зубы. Гледзячы на яго, не стрымаўся ад усмешкі камандзір. «Глупствам ты займаешся. Рабіць табе няма чаго, Пятро. Гітлера мы без немцаў павесім, а зараз ідзем лепш ваду выльем з зямлянкі». «Заўжды гатоў, таварыш камандзір». «Ты менш разважай, а то камісар у другі раз на заданне не возьме. Ён не любіць балбатуноў». Прыборны, ідучы наперадзе, хітра усміхнуўся, ведаючы, што пацэліў у самае балючае месца хлопца. Сапраўды, Майбарада змоўк і ўжо да самай зямлянкі не сказаў ні слова. Камандзірская зямлянка знаходзілася ў цэнтры лагера пад магутным дубам. Сцены, столі, падлога яе былі зроблены з сасновых дошак. За зіму дошкі закапцелі, пацямнелі. Каля дзвярэй стаяла чыгунная печка. Такія печкі былі ва ўсім лагеры. Партызаны знайшлі іх у эшалоне, які яны спусцілі пад адхон. Відаць, немцы везлі іх на фронт, каб абагрэць сваіх салдат, і не давезлі. Пасярод зямлянкі стаяў добры дубовы стол, работа рук Карпа Маеўскага.
Яго падарунак камандзіру і камісару. Каля сцен 2 тапчаны, замяняўшы ложкі. На сцяне віселі карты Савецкага Саюза, Еўропы і партрэт Сталіна, які да вайны вісеў у кабінеце сакратара райкома. На стале ляжалі кнігі. У кутку на тумбачцы стаяў радыёпрыёмнік, адзіны ў лагеры. Ён не працаваў ужо 2 тыдні, селі акумулятары. Майбарада спыніўся каля яго, пяшчотна пакратаў бліскучыя ручкі рэгулятараў настройкі і ўздыхнуў. Камандзір задаволена усміхнуўся. «Нічога, Пятро, хутка ён загаворыць зноў. Камісар прынясе». Прыборны пагразіў пальцам. «Не будзь вельмі цікаўным, а то рана пасівееш. Давай брацца за работу». Вясновая вада прасачвалася праз дошкі, залівала падлогу. Калі першая частка работы была зроблена, узяліся за другую. Прыборны наліваў ваду ў вядро, Майбарада выносіў вёдры з зямлянкі, але характар не дазваляў яму працаваць моўчкі. Разважаць, фантазіраваць было для яго першай жыццёвай неабходнасцю. І калі не было субяседніка, ён гутарыў і нават спрачаўся з самім сабою. А тут у яго быў вельмі цікавы субяседнік, і, безумоўна, Майбарада не мог упусціць такога зручнага моманту. Пакуль камандзір наліваў чарговае вядро, ён сеў на дубовую калодку, што стаяла каля печкі, пачаў: «А ёсць у мяне, таварыш камандзір, адна геніяльная ідэя. Проста такі геніяльная». Прыборны зрабіў выгляд, што ён вельмі здзівіўся і зацікавіўся. «Геніяльная, таварыш камандзір. А цяпер гэта ўжо нават не ідэя, а план, у якім ужо дэталёва ўсё распрацавана. Таварыш камандзір, здзейсніць бы нам яго. Праславіліся б на ўвесь свет, ва ўсіх падручніках гісторыі аб нас бы запісалі, праз 1000 год бы ўспаміналі аб якім-небудзь Юлію Цэзару». «Здорава. Ну, нясі», – загадаў нечакана камандзір, скончыўшы наліваць вёдры. Майбарада, незадаволены, што яго перабілі на самым цікавым, незахвотаю падняўся і панёс цяжкія вёдры з зямлянкі. Прыборны глядзеў яму ўслед і весела усміхнуўся. «Ну і фантазія», – падумаў ён, – «так і пруць з яго гэтыя выдумкі. Ну, пачакай жа, я цябе здзіўлю». Хлопец вярнуўся ў зямлянку, паставіў перад камандзірам вёдры і зноў бестурботна, адчуваючы сябе гаспадаром, сеў на ранейшае месца. «Значыцца, ты прапануеш паслаць Андрэя ў Берлін, калі звернецца з Масквы, з даручэннем знішчыць Гітлера, так?» – спытаў нечакана прыборны, нават як аб самым звычайным і даўно вядомым, не падняўшы нават галавы. Майбарада вытарашчыў вочы і ад здзіўлення ажно падняўся. «Да вы як даведаліся, я ж не сказаў вам. А я, брат, даўно ведаю. Твае думкі не цяжка ведаць». «Ну і што?» – таямніча прашаптаў хлопец і нахіліўся да камандзіра. Прыборны падняў галаву і засмяяўся гучна і весела. «Ну і глупства. Проста не разумею, як гэта такі сур'ёзны чалавек, як партызанскі разведчык, паважаны Пятро Гаўрылавіч Майбарада можа займацца такім глупствам. Ну чаму ж глупства? Чаму? Здолеў жа ён пранікнуць у нямецкі штаб, сцягнуць дакументы і ўгнаць машыну. Паехаў жа ён да фронта па выглядам нямецкага салдата. Чаму ж ён не можа перапрануцца афіцэрам і ехаць у Берлін? Чаму?» – спытаў Майбарада. «Нясі», – перабіў яго камандзір, – «і ведай, галава яловая, што аб нас будуць успамінаць даўжэй і ў 1000 разоў больш удзячна, чым аб тваім Цэзару». Майбарада ўздыхнуў і панёс апошнія вёдры, якія былі значна цяжэйшымі за пярэднія, бо камандзір разам з рэшткамі вады зачэрпаў нямала і пяску.
Праз некаторы час, застаўшыся ў зямлянцы адзін, прыборны пачаў думаць аб тых, каго ў гэтую хвіліну не было ў лагеры. Многія ў гэты час былі ў дарозе, выконвалі баявыя заданні, і можа здарыцца, хто-ніхто не вернецца назад. І ён з бацькоўскай трывогаю сэрцы думаў аб кожным з гэтых людзей. Але больш за ўсё думаў ён аб адным чалавеку. Андрэй. Дзе ж ты, наш Андрэй, чаму так доўга не вяртаешся, ці дабраўся ты? Аб Андрэю Буйскім думаў не толькі адзін камандзір, аб ім думалі ўсе 150 чалавек у атрадзе і думалі ўжо 2 месяцы. Часта ўвечары ці за абедам можна было пачуць у партызанскіх зямлянках гутаркі аб ім. Эх, браткі, а дзе гэта Андрэй наш зараз? Гуляе дзе-небудзь па Маскве, дзе-небудзь у тэатры ці кіно. Ну, часу ў яго не будзе бадзяцца па кіно. А што ты думаеш? Пабыць зараз у Маскве і не пабыць у кіно? Не, браткі, хто як, а што да мяне, то я не стрымаўся б аб такой спакусы. А раптам, а што раптам? Трываць не магу людзей, якія ўсё жыццё сумняваюцца. Я такіх бы з атрада выгнаў. Не такі ж Андрэй, як ты, раззява. Ён праз усе агні і воды пройдзе і сухім выйдзе. Вось што значыцца навука. Шкадую я, што я вучыцца не хацеў, 7 класаў скончыў і рашыў, што я самы адукаваны чалавек у свеце. А ты думаеш, што і ты такім быў бы? Не так твая галава зроблена. На гэта, брат, трэба асаблівы талент. Андрэй Буйскі быў светлай казкай у іх цяжкім лясным жыцці. Атрад жыў надзеяй на яго зварот з Масквы, і ён быў іх пасланец у сталіцу. Праўда, яшчэ ўвосень з атрада пасылалі 5 чалавек, але, відаць, загінулі хлопцы, бо колькі часу прайшло, аб іх не было ніякіх чутак. І вось 2 месяцы назад паслалі Андрэя, аднаго, і ўсе былі цвёрда ўпэўнены, што ён дойдзе, ён пабудзе ў Маскве і вернецца назад. Не можа такі чалавек загінуць. Усе памятаюць, як ён і Майбарада з'явіліся ў атрадзе. Позна ўвосень, напярэдадні кастрычніцкага свята, аднойчы раніцою група партызан натрапіла ў глыбіні лесу на бліскучы нямецкі лімузін. Гэтая дзівосная машына у такім глухім месцы вельмі здзівіла іх. Але, падышоўшы да яе, яны здзівіліся яшчэ больш. На пярэднім сядзенні каля руля ляжаў чалавек у звычайнай зашмальцаванай вопратцы, а на заднім нямецкі афіцэр. Мундзір, яго рамні, пагоны былі, як кажуць, з іголачкі. Хлопцы спачатку падумалі, што гэтыя двое забітыя, але калі паспрабавалі адчыніць дзверцы, афіцэр падхапіўся і накіраваў на іх парабелам. У адказ партызаны паказалі яму некалькі гранат. Тады ён весела заграгатаў і пачаў трэсці за плечы таго, што спаў на шафёрскім месцы. «Уставай, барада, прыехалі!» І ён сказаў гэта на чыстай рускай мове. Іх партызаны абязброілі, а машыну ўрачыста прыкацілі ў лагер.
Спачатку, вядома, у лагеры не верылі таму, што расказвалі аб сабе палонныя. Але таго, што быў у форме афіцэра, нечакана пазнала партызанка Рыта Пясоцкая. Дык гэта ж аспірант філалагічнага факультэта нашага універсітэта. Я яго 3 гады ведаю, яшчэ калі ён студэнтам быў, прозвішча яго Буйскі. Вось як, значыцца, ён шпіёнам быў. Не быў ён шпіёнам, грамадзяначка, быў ён добрым чалавекам і да смерці будзе ім. З крыўдаю за таварыша адказаў другі, як пасля выяснілася, шафёр гэтага ж універсітэта Пятро Майбарада. Па дакументах, якія яны прывезлі з сабой, прыборныя лясніцкі паверылі ім і іх расказу. Андрэй Буйскі так валодаў нямецкай мовай, як не валодалі ёй многія немцы. Скарыстаўшы гэтыя свае веды, ён і пачаў з дапамогай Майбарады змаганне супроць захопнікаў. Пераапранаючыся ў форму салдата ці афіцэра, ён прыставаў да нямецкіх часцей, рабіў дыверсіі і бясследна знікаў. У апошні раз ён у форме афіцэра фельдсувязі з'явіўся ў нямецкую станцыйную камендатуру, застаўся там нанач, а ўвечары выпіў з камендантам, а ўначы прыдушыў ап'янеўшага фашыста і, забраўшы ўсе дакументы, выехаў на яго машыне. Майбарада чакаў яго ў дамоўленым месцы. У той час яны ўжо ведалі аб дзейнасці ў бліжэйшых лясах вялікага партызанскага атрада і вырашылі знайсці яго. Яны шукалі партызан 2 дні, ездзячы па лесе, ажно пакуль не спалілі ўвесь бензін, і партызаны самі не знайшлі іх. У атрадзе сябры зрабіліся незаменнымі разведчыкамі.
Застаўшыся ў зямлянцы адзін, камандзір прыборны пачаў думаць аб тых, каго ў гэтую хвіліну не было ў лагеры. Многія ў гэты час былі ў дарозе, выконвалі баявыя заданні, і можа здарыцца, хто-ніхто не вернецца назад. Ён з бацькоўскай трывогаю ў сэрцы думаў аб кожным з гэтых людзей. Але больш за ўсё думаў ён аб адным чалавеку. Андрэй, дзе ты наш Андрэй, чаму так доўга не вяртаешся, ці дабраўся ты? Аб Андрэю Буйскім думаў не толькі адзін камандзір прыборны, аб ім думалі ўсе 150 чалавек у атрадзе і думалі ўжо 2 месяцы. Часта ўвечары ці за абедам можна было пачуць у партызанскіх зямлянках гутаркі аб ім. Эх, браткі, а дзе гэта Андрэй наш зараз? Гуляе дзе-небудзь па Маскве, дзе-небудзь у тэатры ці ў кіно. Ну, часу ў яго не будзе бадзяцца па кіно, а што ты думаеш? Пабыць зараз у Маскве і не пабыць у кіно? Не, браткі, хто як, а што да мяне, то я не стрымаўся б аб такой спакусы. А раптам, а што раптам? Трываць не магу людзей, якія ўсё жыццё сумняваюцца. Раптам. Я такіх бы з атрада выгнуў. Не такі ж Андрэй, як ты, раззява. Ён праз усе агні і воды пройдзе і сухім выйдзе. Вось што значыцца навука. Шкадую, што я вучыцца не хацеў. 7 класаў скончыў і рашыў, што я самы адукаваны чалавек у свеце. А ты думаеш, што ты такім быў бы? Не так твая галава зроблена. На гэта, брат, трэба асаблівы талент. Андрэй Буйскі быў светлай казкай у іх цяжкім лясным жыцці. Партызанскі атрад жыў надзеяй на яго зварот з Масквы. Ён быў іх пасланец у сталіцу. Праўда, яшчэ ўвосень з атрада пасылалі 5 чалавек, але, відаць, загінулі хлопцы, бо колькі часу прайшло, а аб іх ніякіх чутак. І вось 2 месяцы назад паслалі Андрэя аднаго. І ўсе цвёрда былі ўпэўнены, што ён дойдзе, ён пабудзе ў Маскве і вернецца назад. Не можа такі чалавек загінуць. Усе памятаюць, як ён і Май-Барада з'явіліся ў атрадзе. Позна ўвосень, напярэдадні кастрычніцкага свята, аднойчы раніцою група партызан натрапіла ў глыбі лесу на бліскучы нямецкі лімузін. Гэтая дзівосная машына ў такім глухім месцы вельмі здзівіла іх, але, падышоўшы да яе, яны здзівіліся яшчэ больш. На пярэдным сядзенні каля руля ляжаў чалавек у звычайнай зашмальцаванай вопратцы, а на заднім нямецкі афіцэр. Мундзір, яго рамні, пагоны былі, як кажуць, з іголачкі. Хлопцы спачатку падумалі, што гэтыя двое забітыя, але калі паспрабавалі адчыніць дзверцы, афіцэр падхапіўся і накіраваў на іх парабелум. У адказ партызаны пагразілі яму гранатамі, і тады ён весела зарагатаў і пачаў трэсці за плечы таго, што спаў на шафёрскім месцы. «Уставай, барада, прыехалі!» І ён сказаў гэта на чыстай рускай мове. Іх партызаны абязброілі і машыну ўрачыста прыкацілі ў лагер. Спачатку, вядома, не верылі таму, што расказвалі аб сабе палонныя, але таго, што быў у форме афіцэра, нечакана пазнала партызанка Рыта Пясоцкая. Дык гэта ж аспірант філалагічнага факультэта нашага універсітэта. Я яго 3 гады ведаю, яшчэ калі ён студэнтам быў. Прозвішча яго Буйскі. Вось як? Значыцца, ён шпіёнам быў? Нікім ён не быў, грамадзяначка. Быў ён добрым чалавекам і да смерці будзе ім. З крыўдаю за таварыша адказаў другі, як пасля выяснілася, шафёр гэтага ж універсітэта Пятро Май-Барада. Па дакументах, якія яны прывезлі з сабой, прыборны Лясніцкі паверыў іх расказу.
Андрэй Буйскі так валодаў нямецкай мовай, як не валодалі ёй многія немцы. Скарыстаўшы гэтыя свае веды, ён і пачаў з дапамогай Майбарады змаганне супроць захопнікаў. Пераапранаючыся ў форму салдата ці афіцэра, ён прыставаў да нямецкіх часцей, рабіў дыверсіі і бясследна знікаў. У той час яны ўжо ведалі аб дзейнасці ў бліжэйшых лясах вялікага партызанскага атрада і вырашылі знайсці яго. Андрэй Буйскі і Пятро Майбарада шукалі партызан 2 дні, ездзячы па лесе, ажно пакуль не спалілі ўвесь бензін у машыне, і партызаны самі не знайшлі іх. У атрадзе сябры зрабіліся незаменнымі разведчыкамі. Праўда, ад дыверсіі пад выглядам немца Лясніцкі стрымліваў і Андрэя, і Прыборнага, які таксама быў вялікі аматар усяго надзвычайнага і прыгодніцкага. Такі ўдалы манеўр трэба пакінуць для больш важнай справы, гаварыў камісар. Такой першай вельмі важнай справай з'явілася надзвычайная камандыроўка Андрэя Буйскага ў Маскву. І вось цяпер усе з нецярпеннем чакалі яго звароту, але, мабыць, усё-такі больш за ўсіх думаў аб ім і хваляваўся Прыборны. Ён хваляваўся не толькі як камандзір, што непасрэдна даваў заданні, для якога вельмі важны былі добрыя вынікі, але яшчэ неяк і па-іншаму, мажліва, так, як хвалюецца бацька за сына. У камандзіра было 6 дачок і ніводнага сына, і ён увесь час, асабліва ў апошнія гады, адносіўся з найбольшай павагай да хлапцоў і зайздросціў бацькам, у якіх былі сыны. А гэты Андрэй неяк асабліва запаў яму ў душу і ні на хвіліну не выходзіў з галавы. Эх, Андрэй, дзе ж ты, сыне, зараз? Ці хутка мы убачымся? Праз нейкі час у дзверы пастукалі. Зайшоў Пятро Майбарада і паведаміў: «Таварыш камісар, у атрад вярнуліся разведчыкі». Прыборны хутка накінуў на плечы кажух, шпарка выйшаў з зямлянкі. Насустрач яму ішоў Лясніцкі. Камандзір паціснуў руку кожнаму разведчыку, усе яны былі такія змораныя, што ледзь трымаліся на нагах, а Люба адразу села на зямлю, прытуліўшыся плячамі да тоўстай сасны, і заплюшчыла вочы. Прыборны падняў дзяўчынку і пацалаваў. Лясніцкі пастроіў разведчыкаў і падзякаваў ім за паспяховае выкананне задання. А потым, зайшоўшы ў зямлянку, Лясніцкі хутка спытаў: «А Андрэя што, няма?» Ён добра ведаў, што Андрэя няма, бо каб ён вярнуўся, яму яшчэ вартавыя паведамілі б аб гэтым, да і нарэшце ён сам убачыў бы яго, бо Андрэй абавязкова выйшаў бы сустракаць разведчыкаў. А таму камісар і не стаў чакаць адказу, хутка пачаў распранацца, а ў адказ Прыборны толькі ціха ўздыхнуў. Лясніцкі скінуў вопратку, боты, бялізну. Усё было мокрае. «Ты перадай Алене», — сказаў ён, — «каб хлопцам спірту дасць. Рубца сухога не засталося, нават на бялізне, разводдзе страшнае, ледь дабраліся». Ён старанна націраў цела сухім палатняным рушніком, уздрыгваючы ад холаду. «Палі хутчэй, а то абледзянею. А ты глытані разок, адразу кроў сагрэецца», — з усмешкай прапанаваў камандзір і дастаў з тумбачкі пляшку і наліў паўшклянкі мутнаватага спірту. Лепшы сродак ад усіх хвароб. Лясніцкі выпіў, пачаў закусваць сухой скарынкай хлеба, адначасова апранаючыся. Абуўшы сухія малёнкі, накінуўшы на плечы кажух, ён прысеў перад печкай і хвіліну памаўчаў.
А потым ён сказаў: ведаеш, там пачынаюць баяцца ўжо за Андрэя. Яны накіравалі некалькі груп з розных атрадаў, але, як я заўважыў, Ружак найбольшую надзею ўсё-такі мае на нашага Андрэя, а звязацца з Масквой ведаеш, як трэба, а радыёсувязі няма ажно са снежня, калі іх запеленгавалі і абкружылі. Расказваюць, тады ў іх горача было. Нізкі быў паранены, 2 работнікі абкома і некалькі партызан забіты. Страцілі яны рацыю, і ніводная група не вяртаецца. Ружак так і сказаў мне: уся надзея на вашага Буйскага. Але чакаем яшчэ не больш паўмесяца. А потым што? Пахаваюць і яго? Спытаў прыборны. Рана ж мы хаваем людзей, не думаем над тым, каб перавесці лінію фронта і дабрацца да Масквы, дамовіцца аб усім і вярнуцца назад. Гэта за 1 месяц не зробіш. Гэта ж не святы дух, гэта жывы чалавек. Прайшло ўжо 2 месяцы, Сяргей, пройдзе 3. Адказаў прыборны, але ўсё адно не згублю веры ў яго зварот. Вернецца, кажу табе, усім фашыстам назло, не паверу. Ён узрушана прайшоўся па зямлянцы. Не паверу, што такі чалавек, як наш Андрэй, не вернецца. Андрэй усіх гітлераўскіх фельдмаршалаў павакол пальца абвядзе і ў дурнях пакіне. Кароткія рукі ў іх узяць такога разведчыка. Праз некаторы час у дзверы зямлянкі пастукалі. Яны спынілі размову. Зайшла Тацяна Маеўская, прынесла абед. Яна ціха прывіталася, дастала з тумбачкі талеркі. Зямлянка напоўнілася смачным пахам баршча. Тацяна наліла яго ў талеркі, нарэзала хлеба, і ўсё гэта рабіла яна не спяшаючыся, скупымі і прыгожымі рухамі спрытнай гаспадыні. Лясніцкі захутаўся ў кажух, адышоў ад печкі і некаторы час боку моўчкі назіраў за ёю, потым сеў за стол насупраць яе. Ну, як жывецца ў нашай сям'і, Тацяна Карпаўна? Яна коротка зірнула на яго, прыветліва усміхнулася. Вельмі добра, Павел Сцяпанович. А сын? І сыну добра. Адпачну, зайду паглядзець, я ж па сутнасці і не пабачыў яго. Вы прыйшлі, а я пайшоў. Калі ласка, адказала Тацяна. Пачынай, Сяргей, пакуль не астыла. Лясніцкі прагна пачаў есці. З учарашняга вечара не елі. Дні праз 2 мяжані прадуктаў на лодках падкінуць. Я дамовіўся са старастам, каб сабраў. З Гаруном? Спытаў прыборны. Так, хітры мужык. Цудоўна немцаў за нос водзіць. Яны помаўчалі, а потым Лясніцкі зноў звярнуўся да Тацяны. Хваліцеся ж, Тацяна Карпаўна, вашымі поспехамі ў санітарнай справе. Тацяна усміхнулася, павольна скончыла раскладаць у талеркі рассыпчатую кашу і толькі пасля гэтага сказала: «А я ўжо неяк гаварыла Сяргею Фядотавічу, што ўсё жыццё не любіла медыцыны». «Вось табе і на», – здзівіўся камісар. «А што ж бы вы хацелі рабіць у нас?» Тацяна на хвіліну сумілася, апусціла вочы, а потым паглядзела на Лясніцкага, перавяла позірк на прыборнага і смела папрасіла: «А вы перавядзіце мяне ў разведчыкі, Павел Сцяпанович. Люба малодшая, вы ўзялі яе. Зразумееце, што я таксама хачу змагацца. Я маю права на гэта». Камісар і камандзір пераглянуліся. «Я больш, чым хто другі, бачыла вайну, пакуты». Голас Тацяны задрыжэў, заружавеліся шчокі. «Я бачыла, як яны, але Лясніцкі перабіў яе. Пачакай, Тацяна». Ён не заўважыў, што першы раз звярнуўся да яе так проста, як звяртаўся да ўсіх у атрадзе. «Стаць разведчыцай ты зможаш у любы момант, калі гэта спатрэбіцца, але патрэбнасць такая будзе часта, не сумнявайся. А вось з санітарамі у нас цяжкі. Санітараў няма.
Алена не можа справіцца адна. Яна сама выбрала вас з Лідай, і, канешне, не памылілася. Мы з камандзірам падтрымалі яе выбар, а з Любай санітар быў бы дрэнны. Занадта ў яе запалу многа, разумееш? Ён ветліва усміхнуўся. Санітары нам трэба выдатныя. Жыццё нашых людзей нам даражэй за ўсё, разумееш? І добры шпіталь у нашых умовах вялікая справа. Гэта трэба не забываць. Таццяна адчула вялікую сілу яго простых, скупых доказаў. Мажліва, што сіла гэтая была не столькі ў словах, колькі ў ясным позірку яго вачэй, у цёплай шчырай усмешцы. Усё гэта ўраз развеяла яе загадзя падрыхтаваную прамову, якую яна рыхтавала шмат дзён, каб пры зручным выпадку давесці камісару і камандзіру. Яе месца не ў шпіталі, у групе разведчыкаў. І вось ён, гэты выпадак, але ад яе доказаў нічога не засталося. Усе яны раптам зрабіліся наіўнымі і смешнымі перад простымі і лагічнымі словамі камісара. Яна зразумела гэта, але жаданне стаць разведчыцай у яе не пагасла, нават чамусьці стала яшчэ мацнейшым, і яна паспрабавала нават запярэчыць. Ну але ж, калі няма схільнасці да гэтай справы. Прыборны глыбока ўздыхнуў: эх, дачка, у нас не было схільнасці ваяваць. На ліха нам трэба была гэтая вайна, жылі, працавалі, будаваліся. Але калі на нас напалі, калі нам на шыю ярмо ўздумалі надзець, ён нават падняўся за стала і працягваў узрушана гаварыць: мы ўсе сталі салдатамі. І схільнасць у нас адна зараз — ваяваць. Вось як. А ты аб схільнасці. Якая там схільнасць? Яго твар асвяціўся бацькоўскай усмешкай. Таццяна адчула сябе ніякавата. Якая наіўная яе просьба, і нават як яна адважылася займаць у іх каштоўны час, патрэбны ім для больш сур'ёзных спраў. Папрасіўшы выбачэння, яна хутка выйшла. Застаўшыся ў зямлянцы, Лясніцкі павярнуўся да прыборнага. «Бачыў, як людзі рвуцца ў бой», – сказаў ён пра Таццяну. «А колькі іх на нашай зямлі, колькі такіх сем'яў, як маеўскія. Наша справа падняць іх, арганізаваць на барацьбу, але прыборны перабіў яго. Ну што ты мяне агітуеш усё, Павел, пачынай-ка ты лепей расказваць аб галоўным, што там было». Лясніцкі змоўк, паглядзеў на сябра, выцер ручніком рукі і адказаў: «А было там, Сергей, паседжанне падпольнага абкома, абмеркавалі мы адно пытанне аб разгортванні масавага партызанскага руху. Час прыйшоў, Сергей». Вочы яго загарэліся. «Цяпер ужо ўсё добра зразумелі, новы парадак, трэба толькі ўскалыхнуць, арганізаваць людзей. Добра, канешне, што мы зрабілі свой атрад, зрабілі его высокакваліфікаванай баявой адзінкай, што ў нас і разведка цудоўныя, снайперы і кулямётчыкі, але ўсё гэта адзінкі, а трэба масавасць, трэба, каб удзельнічаў увесь народ і удзельнічаў арганізавана, каб ніякіх дзікіх атрадаў. Райком павінен кіраваць кожнай групай, а то падумай ты, сапраўды сорамна, што да гэтага часу мы не аднавілі нават выпуск раённай газеты. Шрыфт у нас ёсць, ды ў атрадзе кандыбы маюцца шрыфты 2 раённых друкарань. Кандыба верыць у гэта, трэба будзе неадкладна пачаць справу. Сакратаром я зацвердзіў Лубяна. Добра? Ну, безумоўна, лепшай кандыдатуры не падабраць. Работа з моладдзю
каб прыцягнуць іх у атрады адна з галоўных нашых задач. І зараз мы павінны накіраваць дзесяткі агітатараў ва ўсе бакі, ва ўсе вёскі. Трэба дабіцца, каб да мая месяца мы выраслі ў шмат разоў, арганізавалі новыя атрады. Лясніцкі падняўся. Вось такія навіны, Сергей. Адным словам, пачынаецца новы этап нашай барацьбы. Камендант района штурмафюрер Кофер быў спакойны і вясёлы чалавек. На жыццёвым шляху яго не было ніякіх перашкод. Сын дырэктара буйнога крупаўскага завода, ён ніколі ні аб чым не турбаваўся, ні аб кавалку хлеба, ні аб асвеце, ні аб кар'еры, ні нават аб сваіх палітычных поглядах. Усё рабілася само сабой. Ён ніколі не дапускаў думкі, што ў жыцці можа не пашанцаваць. Нават слова гэтага не было ў яго лексіконе. Яму заўсёды шанцавала. Тлумачыў ён гэта тым, што ён, Віллі Кофер, заўсёды цудоўна разумеў сэнс жыцця і яго мэту. Не трэба ніколі высоўвацца наперад, але не трэба і адставаць, трэба ісці аглядваючыся. Такой была яго філасофія асабістага жыцця. І ён ішоў у адну ногу з Германіяй, як любіў гаварыць яго бацька. Калі захапілі Польшчу, ён у званні штурмафюрера прыехаў асвойваць новыя землі. Будучы камендантам аднаго з раёнаў Варшавы, ён атрымаў шэраг падзяк і жалезны крыж. У дзень нападу на Савецкі Саюз бацька паведаміў яму, што ён назначан дырэктарам маскоўскага завода, які павінен перайсці іх канцэрну. Гэта стала яго канчатковай мэтай, і ён пачаў з нецярпеннем чакаць захопу Масквы. Каб крочыць у нагу з Германіі, Віллі Кофер папрасіў пераводу на ўсход, у Расію, бліжэй да сваёй мэты. Але зімой мэта гэтая раптам на некалькі сот кіламетраў аддалілася ад яго. Гэта быў ашаламляючы ўдар, але ён суцешыў сябе тым, што атрымалі яго ўсе фашысты, у тым ліку і фюрер. Камендант прыдняпроўскага раёна пачаў рабіць усё неабходнае, каб дапамагчы арміі, звярнуць загубленае і зноў наблізіць сваю мэту. Але хутка на яго пасыпаліся градам другія ўдары. За кароткі тэрмін Віллі Кофер атрымаў некалькі вымоў, суровых папярэджанняў, нават службовых пагроз. Лёс смяяўся над ім, і ўсё гэта заадно, за слабыя дзеянні супроць партызан, за няўменне спыніць рост партызанскага руху, які ўсё шырыўся, асабліва ў яго раёне. Штурмафюрер кідаўся ва ўсе бакі, прымаў самыя жорсткія меры, але тут ужо не дапамагалі ні імя бацькі, ні сувязі, ні грошы. Ён пазнаў суровыя законы вайны.
Ранейшая жыццёвая мэта згубіла сваю першапачатковую прывабнасць. У яго больш не было ўжо ніякіх высокіх мэт, акрамя адной – ратаваць сваё жыццё, вырвацца з гэтага пекла жывым. Ён напісаў і больш месяца насіў у кішэні ліст да бацькі, у якім прасіў дапамагчы яму перавесціся назад у тыл, хоць бы на старое месца ў Варшаву. Звычайнай палявой поштай ён баяўся адсылаць такі ліст, бо добра ведаў, як працуе ваенная цэнзура. Віллі Койфер чакаў зручнага выпадку, але пасля аднаго здарэння ён перамог страх перад цэнзурай і паслаў ліст. Гэта здарылася 1 мая. Напярэдадні ён атрымаў пяшчотны ліст ад жонкі. У красавіку амаль не паступалі звесткі аб дзеянні партызан, і гэта падняло яго настрой. Ён прачнуўся ў той дзень вельмі рана. Толькі што узыходзіла сонца. Вокны спальні выходзілі на ўсход, і пакой быў заліты яркай чырванню ад першых праменяў сонца. Ён надзеў халат і накіраваўся на двор. Камендант района штурмафюрер Койфер быў спакойны і вясёлы чалавек. На жыццёвым шляху яго не было ніякіх перашкод. Сын дырэктара буйнога крупаўскага завода, ён ніколі ні аб чым не турбаваўся, ні аб кавалку хлеба, ні аб асвеце, ні аб кар'еры, ні нават аб сваіх палітычных поглядах. Усё рабілася само сабой, дзякуючы грашам яго бацькі. Ён ніколі не дапускаў думкі, што ў жыцці можа не пашанцаваць. Нават слова гэтага не было ў яго лексіконе. Яму заўсёды шанцавала. Тлумачыў ён гэта тым, што ён, Віллі Койфер, заўсёды цудоўна разумеў сэнс жыцця і яго мэту. Не трэба ніколі высоўвацца наперад, але не трэба і адставаць, трэба ісці, аглядваючыся. Такой была яго філасофія асабістага жыцця. І ён ішоў у адну нагу з Германіі, як любіў гаварыць яго бацька. Калі захапілі Польшчу, ён у званні штурмафюрера прыехаў асвойваць новыя землі. Будучы камендантам аднаго з раёнаў Варшавы, ён атрымаў шэраг падзяк і жалезны крыж.
У дзень нападу на Савецкі Саюз бацька паведаміў яму, што ён назначан дырэктарам маскоўскага завода, які павінен перайсці іх канцэрну. Гэта была яго канчатковая мэта, і ён пачаў з нецярпеннем чакаць захопу Масквы. Каб крочыць у нагу з Германіі, Вілі Койфер папрасіў пераводу на ўсход, у Расію, бліжэй да сваёй мэты. Але зімой мэта гэтая раптам на некалькі сот кіламетраў аддалілася ад яго, і гэта быў ашаламляючы ўдар, але ён суцешыў сябе тым, што атрымалі яго ўсе фашысты, у тым ліку і фюрэр. Камендант прыдняпроўскага раёна пачаў рабіць усё неабходнае, каб дапамагчы арміі звярнуць згубленае і зноў наблізіць сваю мэту. Але хутка на яго пасыпаліся градам другія ўдары. За кароткі тэрмін Вілі Койфер атрымаў некалькі вымоў, суровых папярэджанняў, нават службовых пагроз. Лёс смяяўся над ім, і ўсё гэта заадно за слабыя дзеянні супроць партызан, за няўменне спыніць рост партызанскага руху, які ўсё шырыўся і шырыўся, асабліва ў яго раёне. Штурмафюрэр кідаўся ва ўсе бакі, прымаў самыя жорсткія меры, але тут ужо не дапамагалі ні імя бацькі, ні яго сувязі, ні грошы, і ён пазнаў суровыя законы вайны. Ранейшая жыццёвая мэта згубіла сваю першапачатковую прывабнасць. У яго больш не было ўжо ніякіх высокіх мэт, акрамя адной – ратаваць сваё жыццё, вырвацца з гэтага пекла жывым. Ён напісаў і больш месяца насіў у кішэні ліст да бацькі, у якім прасіў дапамагчы яму перавесціся назад у тыл, хоць бы на старое месца, ў Варшаву. Звычайнай палявой поштай ён баяўся адсылаць такі ліст, бо добра ведаў, як працуе ваенная цэнзура, і чакаў зручнага выпадку, але пасля аднаго здарэння ён перамог страх перад цэнзурай і паслаў ліст. Гэта здарылася 1 мая. Напярэдадні ён атрымаў пяшчотны ліст ад жонкі, у красавіку амаль не паступалі звесткі аб дзеянні партызан, і гэта падняло яго настрой. Ён прачнуўся ў той дзень вельмі рана, толькі што ўзыходзіла сонца. Вокны спальні выходзілі на ўсход, і пакой быў заліты яркай чырванню ад першых праменняў сонца. Ён надзеў халат і накіраваўся на двор. Але, адчыніўшы дзверы, камендант у жудасці адхіснуўся. На ўсходках ганку ляжаў забіты вартавы. Віллі Койфер паглядзеў на васковы твар забітага, а потым кінуўся назад у пакой, па прывычцы схапіўся да тэлефонную трубку. На шчасце, тэлефон працаваў, ён выклікаў каравул. Праз хвіліну салдаты абкружылі яго дом, і ўсе ўбачылі над домам чырвоны сцяг. Вялікае палотнішча, прамацаванае да бліскучай дзюр алюмініевай штангі, купалася ў праменнях узыходзячага сонца. Убачыўшы сваіх салдат, Койфер у адным халаце выскачыў на двор і кінуўся ўцякаць. «Дом замініраваны, там міны!» – закрычаў ён на бягу. Такое паведамленне, нібы магутная хваля ад выбуху, адкінула ад дома ўсіх салдат. Толькі Генрых Візанер, які выпадкова начаваў у невялікім атрадам сваіх салдат у гэтую ноч у раённым цэнтры, застаўся на месцы і спакойным голасам, хаваючы іранічную усмешку, загадаў салдатам агледзець дом і зняць сцяг.
Але праз нейкі час салдата не знайшлі нічога падазронага ні ў доме, ні каля яго, акрамя слядоў босых ног, пасыпаных ці палітых нечым такім, ад чаго сабакі і шчэйкі ўраз губілі здольнасць ісці па гэтых слядах. Але калі салдат па загаду візанера падняўся на страху, каб зняць сцяг, у паветры ціўкнула куля, і немец прастрэленую спіну грымнуўся дадолу. Стрэл ляснуў дзесьці далёка на канцы горада, ён ледзь дакаціўся да таго месца, дзе куля трапіла ў цэль, і ніхто з салдат і афіцэраў не мог дакладна паказаць яго напрамак. Паднялі трывогу, затрашчалі маторы машыны, матацыкла, ўспалоханыя звярэлыя ад жаху салдаты паімчаліся па вуліцах соннага гарадка. Койфер зайшоў у каравульнае памяшканне і не выходзіў адтуль. Усім камандаваў візанер. Назіраючы праз акно, з якім спакоем ён гэта рабіў, і ўспамінаючы свой спалох, ён узненавідзеў падначаленага афіцэра. Нарэшце ён перамог свой страх і выйшаў з памяшкання, загадаў ардынарцу прынесці мундзір. Але ў гэты момант другі салдат, які падняўся на страху за сцягам, быў паранены ў руку, і здалося, што стрэл прагучаў уже зусім у супрацьлеглым баку і таксама далёка. Сцяг сарвалі, закінуўшы за штангу дрот. Партызан не знайшлі, хоць і перавярнулі ўвесь гарадок. Па загаду Койфера забралі некалькі мірных жыхароў. Мужчыны і жанчыны расстралялі іх, хоць візанер быў супроць гэтай меры. Але праз некалькі гадзін у камендатуру пачалі паступаць адно за другім паведамленні аб дзейнасці партызан у розных месцах раёна. У адным разгроблены паліцэйскі гарнізон, у другім павешаны стараста, у трэцім спалена станцыя, узарваны чыгуначныя шасейныя масты, забіта варта і многа іншага. У Койфера кружылася галава ад гэтых звестак, цямнела ў вачах. Візанер, забыўшыся на ўсялякую субардынацыю, злосна папракаў яго. А я папярэджваў вас, пан штурмафюрэр. Трэба было чакаць, што яны адзначаць сваё свята і з яшчэ большай сілы будуць біць нас у гэты дзень, а вы спаймалі варону. Суцешылі сябе тым, што яны перад святам на некалькі дзён прыціхлі. Трэба было разумець. Раздаўлены Койфер маўчаў. Праз некалькі дзён пасля гэтага з'явіліся 4 салдаты з атрада візанера і паведамілі аб разгроме гарнізона ў прыгарах. Іх 4, гэта было ўсё, што засталося ад 40 чалавек немцаў і паліцэйскіх, якіх візанер пакінуў у вёсцы. Обер-лейтэнант пабялеў, а Койфер у гэты раз зларадасна усміхнуўся, і ў душы ён чакаў такога паведамлення, каб у сваю чаргу папракнуць візанера. Калі салдаты і дзяжурны афіцэр выйшлі і яны засталіся ўдвух, Койфер з ядавітай іроніяй сказаў: «О, а я цудоўна вас разумею, пан обер-лейтэнант. Вы ведалі ці здагадваліся аб гэтым налёце і, каб ратаваць сваё жыццё, уцяклі з вёскі». Візанер падхапіўся, як уколаты. Твар яго наліўся чырванню, яго абурыла, што гэта тупы, як ён заўсёды лічыў, эсэсавец, разгадаў такі тонкі і хітры манеўр яго. «Я не дазволю!» – закрычаў ён. Койфер таксама падхапіўся і ударыў кулаком па стале. «А вы баязлівец! Я аддам вас пад суд, вы не мелі права пакідаць гарнізон». Візанер злосна засмяяўся. «Гэта трэба даказаць яшчэ, пан штурмафюрэр. А вось вас все бачылі, як вы ў адных сподніках уцякалі з пустога дома». Камендант абмяк, зморана апусціўся ў крэсла, успомніўшы свой ганебны страх.
З гэтага дня Койфер згубіў сялякую душэўную раўнавагу. Па начах ён не спаў. Усю ноч яму здавалася, што хтосьці паўзе да дома, рэжа вартавых і лезе праз акно да яго. Ён жахліва аглядваўся на вартавога, які дзяжурыў у спальні, і, пераканаўшыся, што яго нерухомая постаць на месцы, накрываўся коўдрай з галавой. Але тады пачыналі гучэць стрэлы, крыкі. Калі ж яму на якую гадзіну ўдавалася заснуць, то ў сне ён бачыў яшчэ большыя жахі. Удзень ён хадзіў як цень, згубіўшы усялякую працаздольнасць. Яго фантазія канчаткова вытхнулася, і ён не мог ужо прыдумаць ніводнай новай меры супроць партызан. Неяк само здарылася так, што ўсе абавязкі каменданта пачаў добраахвотна выконваць візанер, і выконваў ён іх старанна. Койфер зразумеў гэта, прачытаўшы яго загад аб тым, што той, хто зловіць былога сакратара райкома партыі Лясніцкага, атрымае ад нямецкага камандавання 15 000 марак, 25 гектараў зямлі, 3 коней, 5 кароў і іншую маёмасць. Ён здзівіўся, як гэта да такой простай рэчы не дадумаўся ён сам і прымірыўся з дзейнасцю свайго добраахвотнага намесніка. Койфер пастараўся забыць нават пра тую абразлівую размову, якая адбылася паміж імі 1 мая. Візанер штовечар акуратна дакладваў яму аб падзеях дня. Але з усяго гэтага камендант разумеў толькі адно: з наступленнем вясны незлічоная колькасць партызанскіх агітатараў наваднілі ўсе вёскі, увесь раён і вядуць сваю работу. Партызанскія атрады разрастаюцца ў нябачаную, няўлоўную вялізную армію, якая ўжо з'яўляецца надзвычай сур'ёзнай небяспекай для нямецкай арміі. Партызаны робяцца сапраўднымі гаспадарамі ў раёне глыбокага нямецкага тыла, а ён, камендант, прадстаўнік вялікай Германіі, прысланы сюды, каб устанавіць новы парадак, вымушаны толькі абараняць самога сябе, дрыжэць за сваё жыццё. Становішча было абразліва крыўднае. Койфер добра адчуваў усё гэта і пакутаваў яшчэ больш, не ўмеючы вынайсці новых мер для барацьбы з партызанамі. Некалькі разоў ён хацеў было спытаць парады ў візанера, але гонар не дазволіў яму знізіцца да гэтага. Вывеў яго з такога цяжкага становішча сакрэтны загад фельдкаменданта. Загад яму прывёз афіцэр фельсувязі пад вельмі ўзмоцненым канвоем. Лёгкую машыну эскартаваў грузавік з салдатамі і 2 дзесяткі матацыклістаў. Убачыўшы такі канвой праз акно кабінета, Койфер перапомніўся найвялікшую павагу да невядомай яшчэ паперкі і чакаў яе з надзеяй і жудасцю. З хваляваннем ён разарваў канверт і прачытаў усё ад першага слова да апошняга некалькі разоў, і раптам твар яго асвяціўся ўрачыстай усмешкай. Ён выпрастаўся, велічна прайшоў ад дзвярэй, дзе ён спаткаў афіцэра сувязі, да стала, сеў у крэсла, паклаўшы нага на нагу. «Цудоўна!» – сказаў ён. У адну хвіліну ён раптам зноў зрабіўся суровым штурмафюрэрам Койферам, царом даверанага яму раёна. Уладарным кіўком галавы ён запрасіў афіцэра сесці і спытаў: «Вы знаёмы са зместам загаду?» «Так. У выпадку у мяне было ўсё падрыхтавана знішчыць яго, а потым аднавіць на памяць». «Геніяльна!» – Койфер у захапленні стукнуў далоней па паперы. «Але поспех будзе залежаць ад такога ж геніяльнага выканання яго», – заўважыў афіцэр сувязі. «І я», ён зрабіць нават нехарактэрны для інтанацыі сапраўднага немца націск на «іщ», «зраблю ўсё, каб выканаць такі загад. Перадайце», ён падняўся, афіцэр сувязі падскочыў таксама, «перадайце, што загад будзе выканан дакладна». Калі афіцэр выехаў, Койфер паклікаў да сябе візанера.
Обер-лейтэнант толькі глянуў на свайго начальніка і, адразу зразумеўшы перамену, насцярожыўся і паправіў рамень. Камендант даў яму прачытаць загад і, калі ён скончыў чытанне, сказаў: «Я даручаю арганізацыю ўсяго гэтага вам, пан обер-лейтэнант. Спадзяюся на вас». Даручэнне візанеру спадабалася. У гэтай новай рабоце было многа рамантычнага, цікавага, а самае галоўнае было шырокае поле для размаху ўласнай фантазіі. Ён гэта заўсёды асабліва любіў. Рэшту дня яны правялі за агульным сталом, распрацоўваючы дэталёва план выканання загаду. Месяц заліваў матавым святлом бяскрайнюю прастору поля. Было так светла, што можна было нават лёгка чытаць, але ў гэтым святле гублялася адчуванне адлегласці. Асобныя прадметы аддаляліся, а другія, наадварот, набліжаліся, і ўсё гэта расплывалася, як у тумане, набывала дзіўныя, фантастычныя формы. Быў канец мая. Зямля дыхала цёплым парам. Травы разлівалі густы водар, а на іх і на рунь пасеваў падала раса, чыстая і бліскучая, як дыямент. Месячак выткаў на расе срэбныя сцежкі, і вось па гэтай сцежцы насустрач месяцу ішлі два чалавекі. Наперадзе ішоў мужчына, апрануты ў звычайную сялянскую вопратку. А ззаду, крокі на 3 ад яго, жанчына ў цёмным плаце, шчыльна аблягаўшым яе стройную постаць. Ішлі яны хутка, але ногі іх зморана чапляліся за няроўнасці глебы, за траву, а на разорах жанчына некалькі разоў спатыкнулася. На шчасце, поле было чыстае, роўнае і нават, нягледзячы на такі позні час, неўзаранае. Толькі дзе-нідзе трапляліся вузкія палоскі пасеянай ярыны. Раннія пасевы былі ўжо ў калена, раса мачыла ногі ішоўшым. Тады мужчына спыніўся, павярнуўся да сваёй спадарожніцы і прапанаваў: «А давайте, Тацяна Карпаўна, разуемся, так будзе лягчэй, а то я ледзь іду». Яна моўчкі нахілілася і звыклым рухам скінула туфлі, ударыла імі адзін аб адзін, каб адбіць наліпшую зямлю. «Вось я і гатова, Павел Сцяпанович». Лясніцкі сеў на росную траву і, пакрэктваючы ад натугі, сцягнуў намокшыя боты. Сцягнуўшы іх, пачаў расціраць сухім канцом анучы нацёртыя ногі. Ішоў увесь час аб зямлі, думаў, палоскі лічыў, а сэрца крывёю аблівалася. Гэта ж зямля калгаса «Воля», буйнейшы і багацейшы калгас. 2 трактары цэлае лета працавалі на гэтым полі. У мінулым годзе тут лапінкі незасеянай зямлі нельга было знайсці, а зараз, паглядзіце, палоскі нібы 100 гадоў назад. Колькі ж трэба будзе працы прыкласці, каб вярнуць зямлі даваенную сілу, ураджайнасць. Але нічога, мы народ жылісты, выцягнем. Ён змоўк і доўга аб нечым думаў.
Тацяне здалося, што камісар задрамаў, і яна нахілілася і паціху дакранулася рукой да яго пляча. «Павел Сцяпанович, нам трэба спяшацца». Тады ён хутка падхапіўся і шпарка рушыў наперад. Тацяна ледзь паспявала за ім, яны прайшлі поле, перасеклі дарогу і ўвайшлі ў малады хвойнік. Густое, насычанае водарам расцвіўшы хвою паветра ударыла ім у твар, на міг захлынула грудзі. Потым яны пачалі дыхаць павольна і глыбока, і адразу прыемная стома разлілася па ўсяму целу, аслаблі мускулы, самі зліпаліся павекі. Тацяна намачыла абрасо рукой і працёрла вочы. Лясніцкі спыніўся, па маленькаму ручному компасу праверыў напрамак. «Не заблудзіцца б нам у гэтым гушчары», – ціха сказаў ён. Хвойнік рабіўся ўсё гусцейшым і гусцейшым, іголкі балюча калолі рукі, твар, і яны вымушаны былі ісці нізка схіліўшыся. Нарэшце яны выбіліся на вузкую лясную дарожку і па ёй хутка выйшлі зноў на поле. Праз некаторы час Лясніцкі сказаў: «Вось і прыйшлі». Там, праз змрочнае святло наперадзе месячнай ночы, вырысоўваліся туманныя і, здавалася, надзвычай вялізныя сілуэты будынкаў. Відавочна, там была вёска, але мёртвая цішыня не выдавала прысутнасці ніводнай жывой істоты. «Куды ж мы адхіліліся? Дзе ж тут гумно?» – раздумліва спытаў Лясніцкі. «А вось там, глядзіце, нейкая будыніна», – показала Тацяна налева, дзе амаль каля самай цёмнай сцяны хвойніка віднелася вялікае гумно. Яны адышлі назад у цень дрэў і пачалі асцярожна падкрадвацца да гумна. Недалёка ад яго спыніліся. Лясніцкі доўга і напружана услухваўся, а потом тройчы ціха свіснуў. У адказ у гумне сіпла закукарэкаў певень. Тады Лясніцкі выцягнуў з кішэні пісталет, сціснуў яго ў руцэ і смела пайшоў да гумна. Ад гумна адарвалася постаць чалавека і накіравалася ім насустрач. «Жэня?» – спытаў шэптам малады голас. Лясніцкі сунуў пісталет у кішэню. Тацяна падумала аб сакратару камсамола. У кожнай ужо вёсцы яго ведаюць, як толькі ён упраўляецца. І сэрца яе напоўнілася гонарам за свайго школьнага таварыша. Замест яго таварыш Сумак, азваўся Лясніцкі. Малады хлопец, ён быў ужо так блізка, што можна было добра разгледзець яго твар, разгублена спыніўся з працягнутай для прывітання рукой, але, не адважваючыся зрабіць яшчэ адзін крок, каб падаць руку, камісар сам зрабіў гэты крок і паціснуў працягнутую руку. «Вы, таварыш Лясніцкі?» – радасна ўсхвалявана спытаў ён. «Вось гэта цудоўна, вось гэта так. А то ведаеце, што сёння было? Стараста наш прыехаў з раённага цэнтра і клянецца, што бачыў, як вас арыштаванага вялі пад канвоем цэлай роты салдат». Лясніцкі засмяяўся. «Цэлай роты? Здорава ж яны баяцца мяне, калі думаюць канваіраваць цэлай ротай. Але хлопцы сабраліся, 16 чалавек. Каля варот стаяў вартавы. Яны зайшлі ў гумно. Яго чорныя пракураныя сцены і столь асвятляліся тонкім языком полымя невялічкай газоўкі, якая стаяла высока на стаяне. Дол быў у цяні. Лясніцкі і Тацяна спачатку нікога не ўбачылі, але іх убачылі адразу, і моладзь узрушана зашаптала: «Гэта Лясніцкі! Лясніцкі прыйшоў, Павел Сцяпанович!» Лясніцкі ўзяў у рукі газоўку, прысеў з ёй і ўбачыў групу юнакоў і дзяўчат, якія сядзелі на падлозе.
Хлопцы ўсё больш смялелі і ўжо проста, як старому сябру, пачалі расказваць Лясніцкаму ўсе вясковыя навіны. Але час ішоў, набліжалася раніца, Лясніцкі дастаў кішанёвы гадзіннік, глянуў на яго, і хлопцы і дзяўчаты адразу ўсё зразумелі і змоўклі. За ўсіх сказаў Іван Сумак. Адным словам, таварыш Лясніцкі, усе мы гатовы зараз жа ісці з вамі. Лясніцкі зірнуў на Тацяну, якая моўчкі сядзела на саломе, і задаволена усміхнуўся. «Не, сябры мае», – ціха загаварыў ён, – «сёння мы разам не пойдзем, але не больш як праз тыдзень частка вас павінна стаць байцамі нашых атрадаў. Я гавару частка, бо ўсім ісці нельга, трэба, каб арганізацыя існавала, дзейнічала ў вёсцы, папаўняла свае рады. Вось калі вы зноў вырасціце, хоць бы да такой колькасці, тады вы зможаце зноў даць нам папаўненне. Але тыя, што застануцца ў вёсцы, таксама будуць нашымі байцамі. Работы для іх хопіць, і работы не менш важнай. Партызанскае камандаванне спадзяецца на вас». Лясніцкі на момант змоўк, абвёў усіх пільным позіркам. Хлопцы і дзяўчата пераглянуліся паміж сабой. «Тэрмін тыдзень», – працягваў Лясніцкі, – «мы ўпэўнены ў вас». Але голас яго стаў спакайнейшым, па-бацькоўску клапатлівым. «Будьце, калі ласка, асцярожнымі. Нам вельмі дорага зараз жыццё кожнага нашага байца. Вось і ўсё. Нам пара». Ён падняўся. Тацяна адвярнулася і выцягнула з-за пазухі пачку паперы і працягнула Івану Сумаку. «А вось наша газета. Вы вазьміце, пачытайце». «Так», – дадаў Лясніцкі, – «але бывайце, таварышы, праз тыдзень чакайце ў госці». «Пайшлі, Тацяна Карпаўна». Ён накіраваўся да выхаду, але каля дзвярэй спыніўся, павярнуўся і ціха спытаў: «Хлопцы, а ў каго-небудзь акрайца хлеба не знойдзецца? А то мы з Тацянай з учарашняй раніцы постуем». Хлопцы разгублена зашапталіся, хлеба ні ў каго не было. «Ну што ж гэта вы?» «Ну і салдаты», – пажартаваў Лясніцкі. «А мы зараз прынясем, таварыш камандзір, пачакайце хвіліначку». Азваліся некалькі чалавек і паімкнуліся бегчы за харчамі, але Лясніцкі пакачаў галавой. «Дрэнныя з вас яшчэ канспіратары». І першы хутка нырнуў у цесны квадрат дзвярэй. Зноў яны моўчкі ішлі полем. Лясніцкі наперадзе, Тацяна за ім. Але ішлі яны цяпер значна павольней, зморана схіліўшыся. Іх ужо не цікавіў ні месяц, што спусціўся ніжэй, зрабіўся бялейшым, ні начны водар майскага поля. Толькі Лясніцкі раз-пораз азіраўся назад, на ўсход, дзе неба паступова святлела, і пасля кожнага позірку ён павялічваў крок, але ненадоўга. Зморанасць перамагала, і ногі зноў чапляліся за траву і няроўнасці грунту. У Тацяны зліпаліся павекі. Былі моманты, калі яна зусім засынала, і кожны раз ёй здавалася, што цела правальваецца ў нейкую бездань, але ўздрыгнуўшы, яна расплюшчвала вочы. Дарогу ім перагарадзіў глыбокі палявы роў. Крутыя абрывы яго густа зараслі кустамі шыпшыны, малінніка, алешніка і чаромхі. Яны, не спыняючыся, пачалі спускацца на дно рова, чапляючыся за кусты,
абдзіраючы да крыві твар і рукі аб вострай калючкі шыпшыны. На дне рова пяшчотна булькаў невялічкі ручай. Лясніцкі лёг ніцма, напіўся і акунуў у халодную ваду галаву. Тацяна таксама села на вільготны пясок, чэрпаючы ваду прыгаршчамі, прамыла вочы. Вада асвяжыла, прагнала сон. Але падымацца не хацелася, цяжка было паварушыцца. Хацелася хоць адну хвіліну пабыць вось так нерухома, нават стаіўшы дыханне, бо ад стому ўжо пачынала балець і ў грудзях. Лясніцкі апусціў галаву, прыціснуўся шчакой да калючага пяску. «Адну хвіліначку, Танюша, толькі ты не засні», — ледзь чутна прашаптаў ён і заплюшчыў вочы. І яна падумала аб тым, што вось ужо колькі разоў у апошнюю ноч ён назваў яе так проста, ласкава, звяртаючыся на «ты», чаго ніколі не рабіў раней. Ёй раптам стала шкада гэтага моцнага і шчырага чалавека. Яму так цяжка, падумала яна, цяжэй, чым любому з нас, колькі ён працуе, а за ім палююць сотні ворагаў. Перапыніў яе думкі салавей. Ён нечакана зашчоўкаў у кустах. Яна падняла галаву, і радасная усмешка асвятліла яе твар. На нейкі момант яна забыла аб усім і захоплена, прагна слухала гэты спеў. Даўно яна ўжо не слухала салаўя, з мінулага года. Лёгкі смутак па чымсьці неасэнсаваным, але блізкім, неабходным для жыцця і шчасця, крануў яе сэрца. Праз некаторы час Лясніцкі расплюшчыў вочы, паглядзеў у той бок, адкуль ляцелі звонкія трэлі салаўя. Спевака ён не бачыў, але ўбачыў маладое дрэўца, што прыгожым купалам выразна вырысоўвалася на фоне пасвятлеўшага неба. Паблеклыя зоркі, адна з якіх, здавалася, прычапілася за самую верхавіну рабіны і вісела буйна недаспелай рабінінай. Адчуў пах ад цвітаючага бэзу і водар лугавых кветак. І ўсё гэта чамусьці нагадала яму яго бязрадасную батрацкую маладосць і адзінае шчасце ў ёй, светлае каханне і жаніцьбу. Але шчасце гэтае было кароткім. Жонка памерла ад першых родаў, у роспачы ён пакінуў вёску і пайшоў у горад. У вольнай працы, у новых адносінах з людзьмі ён пазнаў сапраўднае вялікае чалавечае шчасце. Прайшлі гады, былы батрак вывучыўся, пачаў працаваць, але сваё першае каханне не мог забыць і ніяк не мог зноў завесці сям'ю. Лясніцкі паглядзеў на Тацяну і адчуў нейкую прыемную цеплыню. Яму здалося, што яна нават падобна на яго жонку, і, можа, таму захацелася ўзяць яе рукі, прыцягнуць да сябе, расказаць ёй аб сваім жыцці, аб даўнейшнім светлым каханні. Часам з'яўляецца ў чалавека такая патрэба. Але Лясніцкі ўмеў добра стрымліваць парыванне душы. Ён быў з ліку тых людзей, якія старанна абдумваюць кожны свой учынак, кожны крок. Ён рашуча сказаў сабе «не» і зноў прыціснуўся да зямлі, у галаве шумела. Ісці трэба, ісці. Але падняцца было цяжка, зморанасць перадужвала, і самі зліпаліся цяжкія павекі. Пасля ён і сам не мог зразумець, ці то ён сніў, ці марыў.
Але яму раптам уявіўся яго рабочы кабінет у райкоме. Ён працуе, рыхтуе чарговы даклад, звоніць тэлефонны званок, ён бярэ трубку і чуе дакорлівы голас Тацяны. «Павел, но мы пачынаем губляць усялякае цярпенне, калі ж ты нарэшце прыйдзеш абедаць?» «Іду, Танюша, іду», – ласкава адказвае ён, сабіраецца і хутка ідзе на кватэру. А там за сталом сядзяць Таня і хлопчык год 3 вельмі падобны да самога Лясніцкага. Хлопчык дакорліва качае галавой і смешна так гаворыць: «Спазняйцеся, таварыш сакратар». «Мы спознімся», – Павел Сцяпанович, гаворыць другі голас, і чыясьці рука кранае плячо. Лясніцкі расплюшчыў вочы і некаторы час не мог зразумець, дзе канчаўся сон і пачыналася рэчаіснасць. «Ідземце, Павел Сцяпанович, ужо развідняе». Нарэшце дайшоў да яго свядомасці голас Тацяны. Ён падхапіўся, пераскочыў цераз ручай і пачаў паднімацца па крутому схілу з рова, а ўжо ў полі, успомніўшы сон, ціха засмяяўся. «Вы чаго, Павел Сцяпанович?» – спытала Тацяна. «А проста так, Танюша». Ухіліўся ён ад адказу, але, падумаўшы, сказаў: «Уявіў сябе у будучым. Цікава гэта. Вялікая сіла, Мара. Чалавек без яе быў бы нішто». У час, калі неба на ўсходзе стала ярка-ружовым і згаслі апошнія зоркі, яны прыйшлі ў межы. Гэта вялікая вёска, расцягнутая больш чым на 2 кіламетры, адным сваім канцом апіралася ў пушчу. Крайнія хаты стаялі амаль пад самымі соснамі, так што шышкі і хвоя заляталі ў двары. Яны зайшлі ў лес, заляглі ў канаве, якая была мяжой паміж пушчай і полей, і прыслухаліся. Было ціха, толькі дзесьці ў другім канцы вёскі часта і неяк трывожна мычэла карова. Лясніцкі насцярожыўся. «Не падабаецца мне гэтая цішыня», – задуменна сказаў ён. «Звычайна ў такі час вёска прасынаецца, рапяць жураўлі, брынчаць цыбаркі, пераклікаюцца суседкі, так? А тут нешта...» Ён паглядзеў на ўсход, хвіліну памаўчаў. «Я ж сам па сутнасці мяжанін. 7 год батрачыў тут у кулака, у бацькі таго самага Храпкевіча». Для Тацяны гэта было навіной, і яна шчыра здзівілася. «А пасля я яго раскулачваў», – працягваў Лясніцкі. «Але пойдзем, Тацяна, вунь ужо ў 3-й хаце ад краю, удава адна жыве. Я да яе кожны раз захочу. У яе дачка ваша аднагодка і цёзка, наша сувязная. Яны мяне кожны раз грачнёвымі блінамі з авечым лоем частуюць, да так, што пасля заўсёды баліць страўнік». Лясніцкі засмяяўся і вылез з канавы. Накіраваўся праз гароды да хаты ўліты Грэбневай. Але ўжо ў яе гародзе да іх слыху даляцела нейкае перарывістае галашэнне. Лясніцкі спыніўся і даў знак Тацяне легчы ў мяжу і лёг сам. Яны стаілі дыханне і добра пачулі, што галосяць у хаце ўліты. «Што ж там у іх такое?» – разважліва спытаў Лясніцкі, услухваючыся ў галашэнне. «У хаце нябожчык», – здагадалася першая Тацяна. «Нябожчык?» Лясніцкі падняўся і смела рушыў у двор. Дзверы ў сенцы былі адчынены, і яны без шуму зайшлі туды. І ў гэты момант жанчына загаласіла зноў. Камісар пазнаў голас улітай і пабялеў. Страшная здагадка мільганула ў яго галаве, і ён не адважваўся зайсці ў хату, боючыся, што здагадка гэтая
спраўдзіцца. Нарэшце вельмі ціха ён адчыніў дзверы і адразу ж адчуў, што на нейкі момант сэрца спынілася, а потым дрогнула і закалацілася часта-часта. Так, на двух сунутых лаўках, там, дзе звычайна стаіць стол, ляжала Таня. Ён адразу пазнаў яе, хоць і не ўбачыў твару нябожчыцы. Уліта стаяла на каленях перад дачкою і галасіла. У хаце былі яшчэ 3 старыя жанчыны і 2 маленькія дзяўчынкі. Яны хрысціліся. Гарэла свечка. Пахла расплаўленым воскам. Адна жанчына ўбачыла Лясніцкага і прашаптала: «Павел прыйшоў». Уліта павярнулася, пазнала яго і кінулася да дачкі, абняла і загаласіла гучней. Нібы ў тумане Лясніцкі перайшоў хату, нахіліўся і моўчкі пацалаваў нябожчыцу ў белы халодны лоб. Тады Уліта, галосячы, звярнулася да яго: «А ці бачыш ты, Паўлік, што зрабілі з маёй дачушкай? А зрабілі ж гэта твае хлопцы. Чаму ж ты іх не стрымліваў? Чаму ж ты не сачыў за імі? А ці ж ведалі яны, на каго падымалі руку?» Не адразу сэнс гэтых слоў галашэнняў дайшоў да затуманенай нечаканым горам свядомасці камісара. А калі дайшоў, дык яму здалося, што нешта вельмі цяжкае нечакана ударыла па галаве. Што ж яна гаворыць? Мае хлопцы, нашы партызаны забілі Таню Грэбневу? Завошта? Што за недарэчнасць? Ледзь не крыкнуў ён, але своечасова схамянуўся, кіўком галавы паклікаўшы адну старую жанчыну ісці за ім. Ён выйшаў з хаты і, цяжка дыхаючы, сеў на ўсходцах ганку. Тацяну, у якой рыданне горкім камяком захраснула ў горле, выйшла таксама і механічна, не разумеючы таго, што робіць, села побач. Лясніцкі паглядзеў на яе і ціха сказаў: «Вось такія справы, Танюша». Жанчына выйшла праз хвіліну. «Што ж здарылася, цётка Параска?» — амаль шэптам спытаў Лясніцкі. Старая цяжка ўздыхнула. «Не пытайся, Паўлік, сама не ведаю». Яна пакачала галавой, выцерла рогам хусткі вочы. «Учора пад вечар прыехаў у вёску атрад. Жаўна нейкі». «Жаўна?» — здзівіўся Лясніцкі. Ну, прыехалі, сабралі ўсю вёску на плошчы перад сельсаветам і чытае загад, нібыта табою, Павел, падпісаны. Загадваеш ты мабілізаваць усіх маладых хлопцаў у партызаны, а тых, хто не хоча ісці, схаваецца, запісваць у дэзертыры, здраднікі і расстрэльваць. Вось так». І скончыў гэта ён чытаць, а Таня і крыкнула яму: «А няхай, кажа, сам той, хто падпісаў гэты загад, прыйдзе ды пагутарыць з намі». І тут яе першую вывелі з натоўпа, каля сцяны паставілі, а потым пытаюць: «А хто жадае ў партызаны? Выходзь». Маўчаць людзі, Бог ведае, хто яны такія, ці і сапраўды партызаны, ці паліцэйскія. Маўчаць людзі. Тады яны падыходзяць да 2 братоў Мартынавых, пытаюць: «А вы жадаеце?» А старэйшы Васіль разлаваўся, ды яму ў адказ: «Можа, кажа, і пойдзем, але не ў ваш атрад». Узялі іх, разам з Таней паставілі, а потым так вось спыталі дубадзела Ігнатава хлапца і сына настаўніцы Веры Фёдораўны. Ну і гэтыя не згадзіліся. Тады гэты жаўна, гэты з кулямёта яго. Так усе яны 5 саколікаў і паваліліся. Старая выцерла слёзы, памаўчала. Перад усім народам, каля сцяны сельсавета, ты чуеш, Павел? Народ кінуўся хто куды, а яны страляць уздагонку, яшчэ 3 забілі. Старую Шчурыху, дзяўчыну Сямёна Бараздзецкага і Веру Фёдораўну. Яна, бедная, да сына кінулася. Горушка гэта. Горушка гэта наша гора. Што ж робіцца на белым свеце? Ды не верыць народ, што гэта ты загадаў, Павел. Господі,
Як жа паверыць? Ці ж мы не ведаем цябе? Напэўна, паліцаі гэта былі, а? Лясніцкі падняў галаву. Так, гэта паліцаі, цвёрда сказаў ён і, падняўшыся, накіраваўся да каліткі. Старая дагнала яго, учапілася мазолістымі пальцамі ў рукаў кашулі. Павел, а ты знайдзі гэтага нягодніка. За слёзы нашы, за гора наша, голас яе дрыжэў. Лясніцкі хутка павярнуўся, схапіў і сціснуў рукі старой жанчыны, і ў вачах яго бліснулі слёзы. Мы гэтага мярзотніка знойдзем, абавязкова. І, павярнуўшыся, ён хутка выйшаў на вуліцу. Тацяна амаль бегла, каб не адстаць ад яго. Ён дзесьці пакінуў шапку і ішоў з непакрытай галавой сярод вуліцы. Лёгкія майскія вятрыска шавяліў яго белыя валасы. Тацяна заўважыла, што з кожнага акна, з кожнага двара праз шчыліны за ім сочаць дзесяткі пар вачэй. А раптам у адным з двароў немцы ці паліцаі, падумала яна і кінулася да Лясніцкага. Павел Сцяпанович, ну што ж вы робіце? Глядзіце, за намі сочаць. Хто? Хто? Людзі. З кожнага двара. Гэта ж могуць быць і немцы. Павел Сцяпанович. Ён на момант спыніўся, аглянуўся навокал і зноў хутка закрочыў наперад. Вунь толькі да тае хаты, сказаў ён, да старасты, адно пытанне высветлю. А глядзяць гэта свае людзі, не бойся, Тацяна. Стараста Гарун, убачыўшы іх праз акно, выбег насустрач, спалоханы, разгублены. Павел Сцяпанович, добрай раніцы, добрага здароўечка, бацька ты наш родны, а ў нас тут такое здарылася, расказваць цяжка. Ты Жаўну ведаеш? Адразу спытаў Лясніцкі, не адказаўшы на яго прывітанне. Жаўну? Фёдара Жаўну. А, ну, дык як жа? Я ж у яго атрадзе зімою быў, памятаеце? Вас жа праводзіў туды. Гэта ж было ў сакавіку, здаецца. Так, ведаю, добра ведаю. І ён, маленькі шчуплы стараста, раптам зрабіўся яшчэ меншым, сціснуўся, утуліў галаву ў плечы, і нібы на яго замахнуліся кіем. Лясніцкі заўважыў гэта і ўздрыгнуў ад раптоўнага прыліву гневу і агідлівай пагарды да гэтага чалавека. Яму вельмі доўгі час усе яны без сумнення верылі. І Лясніцкі падумаў: здраднік, і швыгнуўся сабака. Гарун зашаптаў: не ведаю, не бачыў, у лесе быў, падпроса карчаваў з усёй сям'ёй сваёй. Лясніцкі не стрымаўся, схапіў яго за каўнер кашулі. Ты лжэш, лепшых людзей прадаў здраднік, а сам у лес схаваўся. Гарун упаў на калені. Павел Сцяпанович, я клянуся дзецьмі сваімі, невіноўны я. І тут раптам ён рвануў кашулю, разарваў яе на сабе. На, страляй, на месцы забі, як перад Богам чыстае. Лясніцкі расчапіў пальцы, павярнуўся да Тацяны. Нічога, вінаватых мы знойдзем. І дорага яны заплоцяць за кроў гэтых людзей. Пайшлі, Тацяна. Ён накіраваўся праз двор да выхаду на гарод. Цяпер ужо яны не адчувалі ні зморанасці, ні голаду і ішлі вельмі хутка. Тое, што яны пачулі ад паразкі, надзвычай узрушыла камісара брыгады, а ў Тацяны зблытала ўсе думкі. Гэта нагнала страх, якога яна ніколі не адчувала раней, і ўпершыню яна зразумела, якім суровым і небяспечным жыццём жывуць яны. Смерць можа напаткаць у любы час, у любым месцы, дзе яе зусім і не чакаеш.
падумала яна і палахліва аглянулася на кусты на ўзлеску. А няўжо гэты жаўна сапраўды здраднік? А як жа людзі яго? Няўжо ўсе ў яго атрадзе здраднікі? Не можа гэтага быць, не можа. Супакойвала яна сябе, але праз хвіліну з'явілася новая, яшчэ больш страшная думка. А раптам ён правядзе немцаў у лагер. Ён жа ведае ўсе хады, ўсе сцежкі. І гэтая думка вельмі спалохала яе, і яна на момант спынілася і застыла на месцы. Перад вачыма з'явіўся жудасны прывід. Немец трымае высока над галавой яе маленькага Віцю. Яна ледзь не крыкнула ад жаху. Лясніцкі і Тацяна цяпер ужо не адчувалі ні зморанасці, ні голаду і ішлі вельмі хутка. Тое, што яны пачулі ад паразкі, надзвычай узрушыла камісара брыгады, а ў Тацяны зблытала ўсе думкі, нагнала страх, якога яна ніколі не адчувала раней. І ўпершыню яна зразумела, якім суровым і небяспечным жыццём жывуць яны. Смерць можа напаткаць у любы час і ў любым месцы, дзе яе зусім і не чакаеш, падумала Тацяна і палахліва аглянулася на кусты на ўзлеску. Няўжо гэты жаўна сапраўды здраднік? А як жа людзі яго? Няўжо ўсе ў яго атрадзе здраднікі? Не можа гэтага быць, не. Супакойвала яна сябе, але праз хвіліну з'явілася новая, яшчэ больш страшная думка. А раптам ён правядзе немцаў у лагер. Ён жа ведае ўсе хады, ўсе сцежкі. Гэтая думка вельмі спалохала яе, і яна на момант спынілася і застыла на месцы. Перад вачыма з'явіўся жудасны прывід. Немец трымае высока над галавой яе маленькага Віцю. Яна ледзь не крыкнула ад жаху. Лясніцкі здзіўлена глянуў на яе, а Тацяна падбегла да яго, узрушана зашаптала: «Сцяпановіч, а раптам ён прывядзе немцаў у лагер, а там жа зараз нікога, усе на заданні, адны раненыя ды дзеці». Лясніцкі нахмурыўся. Глупства. Жаўна не здраднік. На яго баявым рахунку сотні фашыстаў, такі чалавек не можа здрадзіць. Ды як вы не можаце зразумець, што гэта чарговая правакацыя? Сурова спытаў ён. Нельга быць даверлівым. Яны хочуць пахіснуць наш аўтарытэт сярод насельніцтва і робіць бандыцкія налёты пад выглядам партызан. Яго словы пераканалі і супакоілі дзяўчыну, але значна цяжэй было яму супакоіць самога сябе. Ён быў цвёрда ўпэўнены, што крывавае злачынства ў межах справа немцаў. Але навошта ім імя жаўны?
І чаму іменно жаўна? Гэтага камандзіра сакратар бачыў толькі некалькі разоў, ведам аб ім вельмі мала. Апошнюю акалічнасць ён адкрыў толькі цяпер. Яго невялічкі кавалерыйскі атрад лічыўся ў іх раёне, але дзейнічаў увесь час самастойна і вельмі часта ўходзіў далёка на поўдзень, на ўкраіну. У такім далёкім рэйдзе, у гэты раз дазволеным ужо самім Лясніцкі, атрад быў і ў апошні час. І раптам імем жаўны падпісваюцца пад такімі страшэннымі правакацыйнымі справамі. Якая тут сувязь? Чаму яны выбралі жаўну, а не якога-небудзь другога партызанскага камандзіра? Гэтыя пытанні не давалі супакою Лясніцкаму. На душы ў яго ляжаў нейкі незразумелы цяжар і нешта падобнае на адчуванне ўласнай віны перад Таняй Грэбневай і іншымі загінуўшымі. Значна прасцей было б, калі б гэтыя мярзотнікі ўздумалі прыкрыцца, напрыклад, імем Васіля Кандыбы. Тады б тут не было нічога незразумелага, ніякіх сумненняў, ніякіх пакутлівых пытанняў. Дык не ж, гэта быў жаўна. У лесе яны спаткалі партызан з атрада Кандыбы. Змораных, мокрых, але шумных і вясёлых людзей вёў заданне сам камандзір, таксама змораны, мокры і маўклівы. Васіль Кандыба і раней быў не вельмі гаваркі чалавек, а пасля смерці сям'і зрабіўся зусім маўклівым. Нават усмешка рэдка з'яўлялася на яго жоўтым хударлявым твары. Але ў гэты раз, убачыўшы Лясніцкага, ён усміхнуўся весела і шчыра і радасна ўсклікнуў: «Павел Степанович, віншуйце, які мы сёння эшалончыкі спусцілі. І ведаеце дзе? На Міронавым мосце эшалоны, мост адразу, адных танкаў налічылі 38. Усё згарэла. 3 сутак ляжалі ў гэтым балоце, а свайго дабіліся. Гэта ўжо 5-й на нашым рахунку. Хутка дагонім Гняткова». «Віншую, сябры», — шчыра ўзрадаваўся Лясніцкі, паціскаючы рукі, а Тацяна пажартавала: «Але не зусім ласкавым словам вас успамяне Гняткоў. Ён жа 2 месяцы зуб вастрыў на гэты мост. Яны з маім бацькам нейкія новыя міны вынайшлі». «Ну, аб мінах іх мы ўжо чулі», — адгукнуўся Кандыба і звярнуўся да Лясніцкага. «Я паслаў сваіх людзей, каб павучыліся». Разам пайшлі далей. Лясніцкі расказаў аб падзеях у межах. Партызаны абурыліся, а Кандыба зноў панурыўся, змоўк. Яны з Лясніцкім адышлі ў бок. «А што ты думаеш аб жаўне?» — спытаў камісар. «Ты ж сустракаўся з ім». Кандыба задумаўся і потым адказаў: «Ну, гэта смелы, вясёлы хлопец, баявы камандзір. Мы ў сакавіку разам роту гітлераўцаў разграмілі, цудоўнае ўражанне, але не так даўно мяне крыху збянтэжыла адна звестка аб ім. Праўда, тады я ёй не надаў ёй асаблівага значэння, але цяпер, можа, варта і падумаць. Вы ж самі, здаецца, казалі, што ён абкружэнец, камандзір казачага ўзвода. Усе мы так думалі. А я вось выпадкова даведаўся, што ніякі ён не камандзір, а да самай вайны працаваў у Чэрнігаве. І ведаеце кім? Буфетчыкам пры вакзале. Такі асілак і буфетчыкам, нібы і работы больш не знайшлося для такіх рук. Ды і галава ў яго не пустая». «А ты адкуль гэта даведаўся?» — здзіўлена спытаў Лясніцкі. «А ў мяне ў атрадзе машыніст Чэрніхаўскага дэпо». «А дзе ён зараз?» «Павінен быць дома». Кандыба партызанскі лагер называў домам. Для яго цяпер гэта быў сапраўды родны дом, бо толькі ў лагеры ён не адчуваў сябе адзінокім. «Пакажаш мне яго? Хоць я і ўпэўнены, але праверыць ніколі не шкодна». Падыходзілі да лагера атрада. «Вось што, Кандыба, нам затрымлівацца нельга.
Падрыхтуй пару добрых коней, пакуль я пагутару з машыністам. Трэба тэрмінова прыняць меры. Ты тут таксама трымай вуха востра, узмацні варту. Пайшлі ва ўсе бакі разведчыка, у першую чаргу ў межы. Адзін няхай асцярожна зойдзе да гуруна, а наогул больш не давярай яму. Вельмі не спадабаўся ён мне сёння, сказаў Лясніцкі. Разумееш сам, як важна для нас, як мага хутчэй ліквідаваць гэты бандыцкі атрад. Хто б гэта не быў. Лясніцкі сціснуў кулакі. Прыборны быў вясёлы, жыццярадасны чалавек. Рэдка якая няўдача засмучала яго, але, убачыўшы Лясніцкага і Тацяну на загнаных конях, ён прысвіснуў і не крануўся з месца насустрач ім. Першы раз твар яго не асвятліўся радаснай усмешкай. Ён зразумеў, што непрыемныя падзеі прымусілі іх так гнаць коней, а дрэнных навін было дастаткова і ў яго для іх. Толькі калі насустрач Тацяне з зямлянкі хуценька выпаўз маленькі Віця і з крыкам мамы кінуўся да яе, спатыкаючыся і падаючы, прыборны не стрымаў пяшчотнай усмешкі. Тацяна падхапіла хлапчука на рукі, пацалавала. «Сыночак, як жа я засумавала па табе!» і павярнулася да камандзіра, прывіталася. Малы цягнуў маці ў зямлянку шпіталь. Камісар і камандзір дапытліва зірнулі адзін аднаму ў вочы. Прыборны паспрабаваў пажартаваць. «Бачу, не вельмі многа прыемнага ты прывёз», але, спаткаўшы ўсхваляваны позірк Лясніцкага, шэптам спытаў: «А што здарылася, Павел? А ў цябе што? У мяне? У мяне ажно галава кружыцца і ад добрага, і ад дрэннага, але пачнем з прыемнага, пойдзем». Яны зайшлі ў камандзірскую зямлянку, і Лясніцкі спыніўся, здзіўлены і ўзрадаваны. На стале стаяла новенькая бліскучая радыёстанцыя, іх агульная даўнішняя мара. На ложку камісара спаў чалавек, схаваўшы твар у падушку. Андрэй? У Лясніцкага радасна заіскрыліся вочы. Прыборны адмоўна пакачаў галавой: «Не, самога яшчэ няма. Затрымаўся ў Маскве, але пасылачка гэта ад яго. Дабраўся, жывы, здаровы. Некалькі дзён назад абком атрымаў 3 радыстаў з радыёстанцыямі, нам у першую чаргу. Разумееш, што гэта значыць?» «А гэта значыць, што мы цяпер, Сяргей, зажылі», – адказаў Лясніцкі. «Цяпер мы будзем узброены самай моцнай зброяй, самым неабходным у нашым суровым змаганні сувяззю. Сувяззю з Масквой, з усёй радзімай. Памятаеш, я гаварыў табе, прыйдзе такі час». Лясніцкі абняў сябра за плечы, на момант забыўшыся на крывавую падзею ў межах. Але толькі на момант, бо адразу ж спытаў: «А дрэннае што?» «Дрэннага, брат, па колькасці больш, і трэба было ж яму здарыцца іменна цяпер». Пачалося з таго, што аперацыя Гняткова правалілася, да не толькі правалілася, а вылезла бокам, атрымалася асечка з мінай. Хлопцы ад злосці абстралялі вагоны, а эшалон быў з жывой сілай. І, відаць, стрэленыя ваўкі ехалі, мабыць, эсэсаўцы. Спынілі эшалоны ў бой, ледзь не абкружылі хлопцаў. 4 чалавекі забіты, 9 ранены, і ў тым ліку Гняткоў маеўскі. Што ты скажаш? Проста выць ад роспачы хочацца. У такі час у самым пачатку амаль уся група падраўнікоў са строю выйшла. А віноўны мы з табой, камісар». Лясніцкі падняў галаву. «А разумееш чаму? Тактыка няправільная. Тактычная памылка. Нельга падраўнікоў пасылаць адных, іх трэба прыкрываць, абараняць. Мы ўсё на паніку спадзяваліся, смаляной савы не бачылі. Дык вось яна, калі ласка».
Лясніцкі маўчаў. Гэта была самая цяжкая страта за ўвесь час дзейнасці атрада, і яна вельмі балюча уразіла яго, кальнула ў сэрца. Перад вачыма ўсплыў вобраз забітай Тані Грэбневай. Памылка, тактычная. А хто даваў нам права рабіць такія памылкі? Памылка за памылкай. У глыбіні душы расла злосці на сябе і на прыборнага. Каб стрымаць сябе, ён сеў, але пальцы нервова забарабанілі аб скрынку радыёстанцыі. Нас пакінулі не для таго, каб мы рабілі памылкі, сказаў ён. Прыборны здзіўлена паглядзеў на яго. На вайне не бывае без памылак, сказаў ён. Лясніцкі змаўчаў, а потым спытаў: цяжка раненых Гняткоў Маеўскі? Ну, не цяжка, але са строю выйшлі, месяц пракачаюцца. Маеўскі ў галаву асколкам міны, Гняткоў кулею руку. Прыборны усміхнуўся. Сёння ўжо на іх Алена скардзілася, супакою не даюць, і ў шпіталі майструюць свае міны, чаго добрага ўзарвуць яшчэ, Алена гэтага і баіцца. Лясніцкі памякчэў, пачуўшы гэта, і ўжо разважліва сказаў: добра, Сяргей, тактычную, як ты называеш яе, памылку мы выправім. Падраўнікоў будзем прыкрываць, а вось як народ наш прыкрыць, жанчын, дзяцей, вось што. Прыборны не зразумеў і перабіў яго: пачакай, я не ўсе яшчэ няшчасці паведаміў табе, засталося галоўнае і самае гіднае. Проста язык не варочаецца сказаць гэта, на вось чытай. Ён падаў камісару паперу: данясенне разведчыкаў. Радыст прачнуўся, падняў галаву і здзіўлена глядзеў на іх. Лясніцкі прачытаў данясенне, у ім паведамлялася, што бандыцкі атрад пад камандаю некага Жаўны у вёсцы Любаўцы расстраляў 11 чалавек, а ў другой вёсцы скасіў кулямётам статак кароў і спаліў паўвёскі. Скончыўшы чытаць, камісар падняў галаву і ціха прадоўжыў паведамленне. У межах яны па-бандыцку забілі 8 чалавек і учынілі гвалты. Ён асабліва націснуў на яны. І ў ліку іншых забіта Таня Грэбнева. Але я, ён хутка падняўся і стаць насупроць прыборнага, я не веру наконт Жаўны. Жаўна тут ні пры чым, дарэмна ты абураешся, гэта работа немцаў. Заўваж, усё гэта робіцца пад маркаю прымусовай мабілізацыі ў партызанскія атрады. Чытаецца загад ад твайго і майго імя. Яны хочуць заганьбіць нас у вачах народа, падарваць наш аўтарытэт. Яны не могуць зразумець, што ў партызаны народ гэта адно цэлае, непарыўнае. Вось ужо сапраўды, хто топіцца, той хаваецца за саломінку. Мізэрная саломінка – гэта іх атрад. І дарэмны іх патугі. Прыборны перабіў яго. Усё гэта я добра разумею, але чаму ты ўпэўнены, што яны не скарысталі для гэтага Жаўну? Дакажы мне. Лясніцкі дакорліва пакачаў галавой. Дрэнна ты, Сяргей, ведаеш сваіх камандзіраў. Прыборны пачырванеў. Ты мяне не папракай, ты ведаеш не лепей. Ведаеш ты, што 3 дні назад атрад Жаўны быў у раёне Лоева, а мы з табой да гэтага часу нічога не ведаем аб яго звароце. Гэта раз. Ён загнуў адзін палец. А па-другое, усе мы не раз чулі, што Жаўна абкружэнец, кадравы камандзір, а ў сапраўднасці буфетчык. Гэта ты чуў? І гэта я чуў, адказаў Лясніцкі. І думаю, што трэба згубіць здаровы розум, каб паверыць у здраду камандзіра, які амаль год бязлітасна б'е немцаў. Так, Жаўна быў нядоўгі час буфетчыкам, але перад гэтым ён быў галоўным кандуктарам і нават лепшым. Гэта ты ведаеш? Буфетчыкам ён зрабіўся, калі захварэў язвай страўніка і не мог больш ездзіць, і без працы не мог сядзець. Вось яму і прапанавалі. Ды нарэшце, пры чым тут прафесія? І імя яго немцам спатрэбілася як імя камандзіра манеўранага атрада. Паглядзі, якая геаграфія іх злачынства. Дзе Любаўка, дзе Касіна, дзе межы. Лясніцкі павярнуўся да карты Прыдняпроўя. Трохкутнік. 30-40 кіламетраў пункт ад пункта, ясна? А Жаўна хутка з'явіцца, я не сумняваюся. І мы з табой давай не будзем марна траціць час. Давай лепей абмазгуем, як хутчэй ліквідаваць гэты бандыцкі атрад і вынікі яго дзейнасці. А ліквідаваць яго
Трэба неабкладна і так, каб ніводзін з гэтых нягоднікаў жывым не выйшаў. І пачнем мы справу з экстраннага выпуску газеты. Дадзім пад рубрыкай «Не верце правакацыі, чарговыя злачынствы здраднікаў народа». Мабілізуем усе сілы. Да раніцы дадзім падвоены тыраж. Па меру выхаду газеты будзем рассылаць агітатараў ва ўсе бакі. У вёскі, дзе адбыліся гэтыя падзеі, накіруем групы на чале з вопытнымі таварышамі. Ну, напрыклад, у Касіна пойдзе Лубян, межы даручым Залескаму, яму бліжэй, больш знаёма, а ў Любаўку я пайду сам. Вось так. Лясніцкі павярнуўся да радыста, які ўжо сядзеў на ложку і з вялікай цікавасцю слухаў гэтую крыху незразумелую яму размову. Радыста Аляксея Ганчарова толькі нядаўна выпусцілі са спецыяльнай школы і ў той жа дзень разам з 2 другімі выпускнікамі пасадзілі ў самалёты і скінулі за радыёстанцыямі ў глыбокім нямецкім тыле. Яны хутка знайшлі таго, каго ім трэба было знайсці, і здзівіліся, даведаўшыся, што адразу трапілі да сакратара партыі. 2 яго сябры засталіся пры абкоме, а яму сказалі, што ён пойдзе ў партызанскі атрад Днепр. Цяпер, стаіўшы дыханне, ён слухаў размову і здзіўляўся зноў, а галава яго напаўнялася рознымі рамантычнымі летуценнямі. Вось дзе багатае поле для гераічных учынкаў, думаў ён. Таварыш радыст, ідзіце знайдзіце партызана Яўгена Лубяна, загадаў камісар. Ён падхапіўся, спрытна абцягнуў гімнасцёрку, паправіў рамёнь. «Ёсць, таварыш камісар, дазвольце ісці?» Прыгожа казырнуўшы, ён шчоўкнуў абцасамі і хутка выбег. Праз некаторы час прыйшоў Жэня Лубян. Ён таксама толькі раніцою гэтага дня вярнуўся з задання. Цяпер ён, відаць, адпачываў, бо твар яго быў заспаны, валасы ўскудлачаны. У апошні час ён стаў вельмі худы. Твар яго быў хваравіта-жоўты, і Лясніцкі клапатліва спытаў яго аб здароўі. «Ну, нічога, таварыш камісар, гэта ад недасыпання», – адказаў ён. «Я ж 3 ночы не спаў». Камісар стрымаў уздых, і яму стала вельмі шкада гэтага хлапца. Ён падумаў, ад чалавека аднялі маладосць. Вучыцца б яму зараз, кахаць, будаваць жыццё, а тут... Цяжка было яму сказаць, што і гэтую ноч спаць не давядзецца, а заўтра на світанне трэба будзе ісці за 30 кіламетраў. І ён спытаў, «А ты ведаеш аб падзеях у Любаўцы і Касіне?» Жэня сцвярджальна кіўнуў галавой і, крыху падумаўшы, сказаў, «Трэба газету выпускаць, таварыш камісар. Я тут ужо трохі падрыхтаваў». Ён дастаў з кішэні паперу, спісаную дробным почыркам. Хваля бацькоўскай пяшчоты да гэтага нястомнага юнака захлынула камісара. Ён падняўся, зрабіў крок да Жэнькі, але тут жа стрымаў сваё парыванне і, нават не спытаўшы, калі ж ён справіўся зрабіць усё гэта, проста сказаў, «Ну вось і добра. Ты сядай, пачытаем, падумаем, дапішам рэшту». Праз некалькі мінут з'явіўся Пятро Майбарада. Каранасты, шыракаплечы, з поўным тварам, налітым здаровай ружовасцю, ён быў рэзкай супрацьлегласці Жэньку. Здавалася, у яго моцным целе звініць кожны мускул, а ў вачах ніколі не згасалі іскры вясёлага смеху. Лясніцкі трохі недалюбліваў гэтага бестурботнага жартаўніка і фантазёра Пятро, але ён ведаў гэта, стараўся менш трапляць камісару на вочы.
Але затой з камандзірам у яго было асаблівае сяброўства. Два весельчакі добра разумелі адзін аднаго. Пятро Майбарада з вялікім здзіўленнем выслухаў заданні камісара. Да гэтага часу ён цвёрда быў упэўнены, што камісар ніколі не дасць яму сур'ёзнага задання, і тут раптам ён адразу зразумеў надзвычайнасць і вялізную важнасць. Важней за гэта, магчыма, было толькі камандыроўка Андрэя ў Маскву. Ён разгубіўся ад нечаканасці. Камісар коротка сказаў: «Выканаеш гэта, Пятро?» «Я, таварыш камісар, да я іх усіх уласнымі рукамі перадаўлю». «Ну-ну, пачынаецца», – сурова перабіў яго прыборны. Пятро Майбарада ўраз зразумеў сваю памылку, выцягнуўся, зрабіўся надзвычайна сур'ёзным. «Я выканую, таварыш камісар, усё як загадаеце». Лясніцкі усміхнуўся. «Ну, сядай, абмяркуем дэталёва». Але іх размову перарваў хуткі тупат конскіх ног. Усе насцярожыліся. Коннік спыніў каня каля зямлянкі. Было чутна, як ён саскочыў на зямлю. Прыборны хацеў было паглядзець, хто прыехаў, але не ўправіўся. Нізкія вузкія дзверы зямлянкі засланіла вялікая постаць чалавека. Усе пазналі жаўну. Лясніцкі працягваў спакойна сядзець і, усміхаючыся, разглядаў нечаканага госця. «Ну, вось ён. Лёгкі на ўспамін», – сказаў Лясніцкі. Яны разам абмеркавалі план дзейнасці па знішчэнню бандыцкага атрада. Праз некаторы час, калі яны выйшлі з зямлянкі, жаўна адклікаў Лясніцкага ў бок. «Ёсць адна важная справа, Павел Сцяпанович», – ціха сказаў ён. Яны селі на свежы бруствер акопа. Жаўна доўга маўчаў і задуменна стукаў хлыстом па халяве. Потым павярнуўся, дапытліва зірнуў камісару ў вочы. «Ці не думаеце вы, Павел Сцяпанович, што яны ўзялі маё імя таму, што я беспартыйны?» Лясніцкі зразумеў і ледзь прыкметна усміхнуўся. «Не, не думаю». «А я думаю, Павел Сцяпанович. Яны ж добра ведаюць, што такому паклёпу на камуніста ніхто не паверыць, і нават дурнейшыя за іх. Ды адкуль народу ведаць?» «Не гаварыце, Павел Сцяпанович. Народ ён добра ведае. Гэтага не схаваеш». Жаўна хвіліну памаўчаў, а потым дадаў: «Не падумайце, Павел Сцяпанович, што я толькі зараз надумаўся. Не, я яшчэ да вайны думаў, але ўсё пытаў сябе, ці годны ты, Фёдор, і ўсё здавалася, што не дарос яшчэ. Як вы думаеце, Павел Сцяпанович?» «Ну, думаю, што цяпер ужо дарос. Выканаеце заданне, таварыш жаўна, і прыязджайце на бюро». Жаўна з удзячнасцю паціснуў камісару руку.
Магутны гул двух матораў перашкаджаў думаць. Ён нібы заглушаў думкі, рваў іх на кавалкі. Дарэмна Нікалай намагаўся сабраць усё адну стройную думку, прымусіць сябе думаць аб самым галоўным, аб заданні, аб сваёй новай прафесіі, аб новым жыцці, якое пачалося некалькі хвілін назад, з таго моманту, як самалёт адарваўся ад бетоннай дарожкі падмаскоўнага аэрадрома. У Мікалая моцна застукала сэрца, калі ён убачыў, што сігнальныя агні аэрадрома патухлі. «Калі гэта я ўбачу іх ізноў», – падумаў ён і адчуў хваляванне. Цяпер ён намагаўся супакоіць сябе. Дрэнна пачынаеш, яшчэ знаходзішся над Масквой, а ўжо хвалюешся. Як жа ты будзеш адчуваць сябе, калі выкінешся з гэтай кабіны і будзеш спускацца, магчыма, проста на галовы немцам? Ну, перастань, дурное, гучна загадаў ён сэрцу і раззлаваўся. Уменне трымаць сябе галоўнае ў вашай рабоце. Успомнілася апошняя парада генерала. Так, самае галоўнае, трэба думаць аб гэтым па-іншаму. Нікалаю вельмі хацелася ўбачыць твар свайго спадарожніка, убачыць, як адчувае сябе спрактыкаваны разведчык, але ў кабіне было вельмі цёмна. Столькі трэніраваўся і нічога, а тут няўжо я баязлівец? Ад такой думкі Нікалай схваляваўся яшчэ больш. Не магу валодаць сабой. Але гэта ж не па гарах лазіць. Баязлівец, баязлівец. І гэта страшнае слово, здавалася, стукала ў скронях. Нікалай заплюшчыў вочы. Столькі дамагаўся, і вось на табе, думаў ён. Але дотык чужой рукі да пляча адарваў яго ад гэтых пакутлівых думак. Буйскі горача дыхаў вуха і крычаў так, што было балюча. «Маеўскі! Вы спіце? Маеўскі, глядзіце, гэта фронт!» Нікалай павярнуўся да шыбы і ўбачыў наперадзе на зямлі вогненны ручай. На поўдні ён разліваўся ў вогненнае возера. Там ішоў гэты час вялікі начны бой, біла артылерыя, гарэлі вёскі. У другім баку было ціха, фронт губляўся ў чарнаце лясоў, і толькі дзе-нідзе гэтую чарнату пераразалі рознакаляровыя струмені трасёраў. Калі самалёт наблізіўся, ніткі трасёраў выцягнуліся ў напрамку яго, запліскалі букеты разрываў, лізнуў неба доўгі язык пражэктара. «Па нас б'юць!» – крыкнуў Буйскі. Нікалай адарваўся ад шыбы толькі тады, калі пад самалётам зноў паплыла аднастайная чарната начной зямлі. «Зямля, захопленая ворагам», – падумаў ён, і раптам адчуў, што ні хвалявання, ні галоўнага болю больш няма, а з імі знікла нездавальненне сабой. Маеўскі ўявіў родную вёску і немца ў ёй, бацьку з яго вулямі, якія, напэўна, больш не належаць яму, сястру Тацяну і здзекі немцаў над ёй, і нават застагнаў ад пякучага душэўнага болю. Гэты боль не даваў яму супакою ўжо амаль год. Цяпер ён прагнуў хутчэй пакінуць цесную кабіну, спусціцца ў родных лясах, знайсці партызан і разам з імі пачаць бязлітасную барацьбу. Ён уяўляў, як ратуе Тацяну, бацьку, прывядзе іх у партызанскі атрад. Доўга ён марыў аб гэтым, доўга дамагаўся, пакуль урэшце не дабіўся свайго.
На фронт Нікалай Маёўскі прасіўся на другі дзень вайны. Але ў ваенкамаце яму сказалі, што геалагічная разведка не менш важная, чым разведка вайсковая. Ён згадзіўся, але калі немцы захапілі яго родны край, яго бацькаўшчыну, і на Урал дайшлі першыя звесткі аб гераічнай дзейнасці партызан, ён раптам адчуў, што яго месца там, з імі, у лясах роднай Беларусі. Ён пачаў пісаць у генеральны штаб, пазней у цэнтральны штаб партызанскага руху. Адусюль яму ветліва адказвалі прыкладна так, як сказалі ў ваенкамаце. Ён не здаваўся і ўрэшце рэшт лёд крануўся. У лютым яго выклікалі ў Маскву, пагутарылі і накіравалі ў спецыяльную школу. 3 месяцы вучыўся ён там старанна і цярпліва, натхнёны ўпэўненасцю, што школы толькі адзін шлях на захад праз лінію фронту ў тыл ворага. І вось гэты доўгачаканы час прыйшоў. Пяць дзён назад курсанта Маёўскага выклікалі ў цэнтральны штаб. Прыняў намеснік начальніка штаба і адразу ж пазнаёміў з маладым чалавекам у цывільным адзенні, які сядзеў у кабінеце ў мяккім крэсле і чытаў часопіс. Знаёмцеся, гэта Андрэй Буйскі, разведчык партызанскага атрада Днепр, якім камандуе Прыборнай. Вы ведаеце Сергея Фядотавіча Прыборнага? Генерал хітра прыжмурыўся. Ну як жа не ведаць, здзівіўся Нікалай, узрадаваны раптоўнай здагадкай. Ды ён працаваў старшынёй райвыканкома яшчэ ў той час, калі я вучыўся ў сярэдняй школе. Ну вось і цудоўна. Старыя знаёмыя. Паляціце з таварышам Буйскім у свой раён, у брыгаду Прыборнага. Ім зараз вельмі неабходны падрыхтаваныя людзі. Здзіўляецеся, чаму брыгада? Таму і мы людзі патрэбны, што там ствараюцца брыгады, партызанскія. У той жа дзень ён перасяліўся з школы ў гасцініцу, дзе жыў Буйскі. Партызан з першага ж дня падабаўся Маёўскаму сваёй эрудыцыяй вучонага і дапытлівасцю разведчыка, але сысціся з ім бліжэй, пасябраваць Нікалай не ўправіўся. Буйскі ўхадзіў раніцою і вяртаўся позна ўвечары, часта моцна змораны. Куды ён уходзіць і што робіць, Нікалай не пытаў, бо адчуваў, што гэта з'яўляецца тайнай. За 5 дзён ён даведаўся толькі, што Буйскі знаходзіцца ў Маскве прыкладна такі ж час, як і ён, Маёўскі, што ён выдатна валодае нямецкай мовай і што именно гэтая акалічнасць дапамагла яму прабрацца ў Маскву і наогул робіць з яго разведчыка вышэйшага класа. Але ён не ведаў, што ўсе гэтыя 3 месяца да апошняга дня Буйскі таксама, як і ён, а можа нават і больш напружана вучыўся, і што зараз ён вяртаецца назад у нямецкі тыл разведчыкам буйнога маштаба, разведчыкам з надзвычайнымі заданнямі. Пілот даў сігнал падрыхтавацца. Нікалай схамянуўся. Так хутка. Ён нахіліўся, засвяціў кішанёвы ліхтарак, паглядзеў на гадзіннік. Ляцелі 2 гадзіны. Буйскі падняўся, адшукаў яго руку і крыкнуў: «Да сустрэчы на зямлі!» Але ў гэты момант пілот падаў новы сігнал. Буйскі схапіў навушнікі шлемафона. На зямлі 2 ўмоўныя сігналы. Што будзем рабіць? Андрэй паведаміў гэта Маёўскаму і, секунду памаўчаўшы, крыкнуў адначасова і яму і пілоту: «Скакаць паміж 2 агнямі, мясцовасць абодва ведаем», і скочыў першы. Нікалай выкінуўся спакойна, выконваючы ўсе правілы, якім вучылі яго ў школе ў час практычных палётаў. Самалёт зрабіў над імі круг, развітальна міргнуў сігнальнымі агнямі і, набіраючы вышыню, гэта было чутна па шуму матораў, паляцеў назад. Зямля была чорная і няўтульная. На момант зрабілася страшна апускацца ў гэтую чарнату, а тут яшчэ агні,
Яны гарэлі з двух бакоў, безумоўна, каля адных агнёў вораг, але каля якіх? Нікалай адчуў, што хвалюецца і прыклаў усе намаганні, каб супакоіцца. Праз некаторы час ён удала сеў на невялючкую лясную паляну. Праўда, парашут зачапіўся за голле і яго разы два стукнула аб сасну, але ў той жа час гэта змякчыла удар аб зямлю. Не марудзячы ні хвіліны, ён абрэзаў строп і адскочыў убок, прыслухаўся. Навокал было ціха, толькі шумелі дрэвы, нібы шапталіся тысячы людзей, і шэпт гэты зліваўся у адзін аднастайны магутны шум. Па гэтаму шуму ён зразумеў, што знаходзіцца ў гушчы вялікага хваёвага бору. Трохі пачакаўшы, ён крыкнуў па-савінаму, даў моўны сігнал буйскаму, каб сысціся. Начны лес праглынуў гэты сумны крык, адказу не было. Ён крыкнуў яшчэ некалькі разоў. Зноў ціха. Дзе ж шукаць буйскага? Як дабрацца да Ласінага вострава? У дзяцінстве ён чуў аб ім, але дарогі туды не ведаў. Давядзецца, мабыць, ісці на запасную яўку, падумаў ён. Што ж, гэта яшчэ лепш, адразу даведаюся аб сваіх. Ён успомніў словы генерала. Арэхаўка, Степаніда Зайчук, толькі ўначы. У яго тады ажно закалацілася сэрца. Яму вельмі хацелася, каб гэта была галоўная яўка, каб адразу ж прыйсці ў родную вёску да цёткі Степаніды і адразу ж даведацца аб усіх блізкіх, аб бацьку, аб Тацяне, аб Алене. Пасля ён і ганарыўся, што непрыкметная старая калгасніца выконвае такое надзвычай важнае партызанскае заданне, і адначасова ён хваляваўся, раўніва думаў, чаму яўка ў Степаніды, а не ў яго бацькі. І вось гэтая яўка стала галоўнай і самай надзейнай. Але каб вызначыць туды дарогу, трэба было чакаць раніцы, і Маеўскі, адышоўшы ў бок ад месца пасадкі, лёг пад густой елкай і хутка заснуў. Прачнуўся ён, калі ўжо ўзышло сонца, і лес напоўніўся вясёлым гоманам птушак. На душы ў яго таксама было светла і радасна. Нарэшце ён у родным лесе, недалеко ад роднай вёскі, ад сям'і, ад партызанскага атраду. І засталося толькі выйсці на край лесу, вызначыць свае каардынаты, ці можа нават так пазнаць мясцовасць і потым смела ісці ў родную вёску. Ён пайшоў па компасу на захад, зусім не думаючы аб небяспецы, адчуваючы сябе поўным гаспадаром у гэтым лесе. Часта ён спыняўся, з цікавасцю аглядаў магутныя елкі і дубы, слухаў спевы птушак і па-майстэрску перадражніваў іх. З дзяцінства ён меў цікавую здольнасць да гукапераймання, але ў апошні час не было ні часу, ні настрою, ні ўмоў заняцца гэтай улюбёнай забавай, і цяпер ён слухаў сам сябе з асалодаю. Успамінаючы свой душэўны стан і свае думкі ў першай хвіліны палёту, параўноўваючы іх з цяперашнімі, ён быў задаволены сабою. «Сё ж ты малайчына, Нікалай Карпавіч, далібог малайчына». І раптам ён спалохана скочыў убок, схаваўся за дубам і выхапіў з кішэні пісталет. З-за такога ж дуба, што стаяў на яго шляху, за ім сачыла
пара бліскучых пільных вачэй. Ён выпадкова заўважыў іх, не дайшоўшы да дрэва не больш 20 крокаў. Ён доўга стаяў нерухомы, слухаючы моцны і часты ўдары спалоханага сэрца і абдумваючы, што рабіць, а наперадзе крыкнулі: «Эй ты, там, за дубам, выходзь, нас больш!» І з-за розных дрэў высунулася на момант 3 галавы. Нікалай маўчаў. «Таварыш, кінь дурня валяць, мы свае і шукаем цябе, я камандзір аднаго з партызанскіх атрадаў». І чалавек, сказаўшы гэта, смела выйшаў з-за дуба, сунуў нямецкі парабелум у кабуру. «Пароль?» – сурова спытаў Маеўскі і, выглянуўшы з-за дрэва, накіраваў на яго пісталет. Чалавек скочыў назад за дуб і злосна вылаяўся. Нікалай зразумеў, што перад ім ворагі. Да гэтага ён мог бы згадзіцца з думкаю, што гэта партызаны якога-небудзь другога атраду, але калі яны заяўляюць, што шукаюць яго і ў той жа час не ведаюць умоўленага пароля, значыць тут нешта не так. Будьце вельмі асцярожнымі, калі разлучыцеся з Буйскім. Успомніў ён папярэджанне генерала і зрабіў свой вывад. Тут заўсёды трэба быць асцярожным. З Буйскім і без Буйскага. Вось зараз памазгуй, як выкруціцца. А вораг перад ім сапраўды быў сур'ёзны. Чалавек з выцягнутым тварам, які паспрабаваў выйсці з-за дуба і назваў сябе камандзірам партызанскага атрада, у сапраўднасці быў немец Ганс Гопкель, якому Візенер даў назву Кугель ці Куля. Генрых Візенер асабіста кіраваў штодзённай дзейнасцю гэтага атрада, планаваў чарговыя правакацыйныя налёты. Кожную раніцу ён выклікаў да сябе камандзіра атрада за атрыманнем інструкцый. Гопкель был немец-каланіст з Украіны, даўнішні агент нямецкай разведкі. Але год 6 назад контрразведка арыштавала ўсіх, хто ведаў яго і каго ён ведаў. Спалоханы, маральна раздаўлены, ён прытаіўся і з жудасцю чакаў арышту, але яму пашанцавала. Затое нямецкае камандаванне не магло дараваць яму 5гадовай бяздзейнасці. Доўга ён выслугоўваўся, стараўся, выконваючы самую чорную работу, самыя брудныя заданні. Нарэшце назначэнне яго камандзірам Кугель дало яму вялікія мажлівасці канчаткова апраўдаць сябе і даказаць начальству, што ён варты большага, чым яны думаюць аб ім. У мінулую ноч Візенер пазваніў яму па тэлефону і паведаміў, што ў лугах партызаны кладуць агні. Відаць па ўсяму, што чакаюць самалёта. Загадаў яму раскласці такія ж агні на прыгарскім поле. Самалёт сапраўды кружыўся над лесам, трэба думаць, што ён скінуў парашутыстаў. Такое меркаванне выказалі ўсе, у тым ліку і Візенер. Раніцою яны пачалі пошукі. І вось зусім выпадкова і зусім нечакана, вяртаючыся з штаба Візенеру ў лагер, ён сустрэў парашутыста. Ганс Гопкель адразу зразумеў, што гэта іменна ён, і пачаў хітрыць і граць ролю партызанскага камандзіра. Для яго было зусім бессэнсавым забіць парашутыста. Не хацелася яму і браць яго гвалтоўна. Ён у 100 разоў лепей за любога Візенера ведаў характар людзей, якім даюць такія адказныя заданні. Недарма ж ён вывучаў іх на працягу чвэрці стагоддзя. Ён добра ведаў, што звычайным гестапаўскім спосабам у такога чалавека нічога не выпатаеш. Але першая яго хітрасць не ўдалася. Парашутыст адказаўся значна разумейшым і больш спрактыкаваным, чым думаў Гопкель. Ён схаваўся за дуб і напружана думаў. За другім дубам стаялі двое – Пятро Майбарада і Мацей Кулеш. Калі Маеўскі на момант высунуўся, Кулеш нахіліўся і таямніча прашаптаў: «А я ведаю яго». Майбарада насцярожыўся.
Ён з нашай вёскі. Маеўскі яго прозвішча. Яго бацька і сястра 2 паліцаяў зімою забілі і да партызан уцяклі. Чуў мо? А ён гэты, ён інжынер. Да вайны, казалі, дзесь на Урале працаваў. Ну дык што з гэтага? Сурова спытаў Майбарада. За 4 дні ён страшэнна ўзненавідзеў гэтага чалавека, які заўсёды з'яўляўся перад ім у самай адказнай крытычнай хвіліны са сваёй ліслівай агіднай усмешкай. Нават і тут управіўся стаць за адно дрэва, за спіну і брыдка дыхае ў патыліцу. Ажно непрыемныя нервовыя дрыжыкі беглі па целу ад гэтага дыхання. Майбарада хацеў было ўжо піхнуць яго ад сябе пад кулей незнаёмца, але тое, што Кулеш сказаў, стрымала яго. Было не да гэтага. У душы ў хлопцы паднялася бура. Брат Тацяны, сын Карпа Маеўскага. Тацяна расказвала аб ім, як жа ён трапіў сюды, няўжо сапраўды з начнога самалёта. «Слухайце, таварыш», — крыкнуў у гэты момант Ганс Гопкель, «пароль нам яшчэ не прынеслі, але перадалі па тэлефону, што вы спусціліся ў нашым раёне. Мой атрад за паўкіламетра адгэтуль. Тут партызанская зона, і ўзяць вас мы возьмем жывога ці мёртвага, будьце ўпэўнены. Нас 4 тут, а праз 2 хвіліны пасля нашых першых стрэлаў будзе 50 коннікаў. Давайце лепей, па-мірнаму». Маеўскі маўчаў. «Даю вам 1 мінуту на разважанне, гляджу на гадзіннік». Але раптам загаварыў Майбарада. «Нікалай Карпавіч, ну кінь сапраўды ламацца, сваіх не пазнаеш ці што. Вось твой аднавязковец Мацей Кулеш». І ён выштурхнуў Куляша з-за дуба, потым выйшаў сам. «А вось я, твой стары сябра, пазнаў? На адной шпарце сядзелі, а ты ўжо забыў». Нікалай не ведаў гэтага ружова-шчокага хлопца, які відавочна быў маладзейшым за яго, але Куляша ён пазнаў адразу і выйшаў, трымаючы пісталет у руцэ. Гопкель ажно закрактаў ад задавальнення. Гэты хлопец проста скарб. Дарэмна ён, Гопкель, крыху не давяраў, а учора нават ударыў яго, калі ён вельмі надакучліва пачаў прапаноўваць, як спаймаць Лясніцкага. Тады ў яго нават нарадзілася падазрэнне. Але цяпер... «Дапамагай, дапамагай, Пятро, твае паслугі я не забуду», — падумаў ён. І Гопкель першы працягнуў Маеўскаму руку. «Я Фёдор Жаўна, камандзір атрада. А я Маеўскі партызан». Гопкель хітра прыжмурыўся, пагразіў пальцам. «А я ведаю. Пайшлі ў лагер, там і пагутарам». Майбарада падхапіў Нікалая пад руку. «Дык ты, як быццам бы ўсё яшчэ не пазнаеш мяне? Петьку Майбараду не пазнаеш, вось табе і на. Ды мы калісь яшчэ супернікамі былі. Узгадай, за Ленкай Зайчук стралялі, памятаеш? Але ты перамог мяне». Пятро Майбарада весела зарагатаў. Нікалай пільна зазірнуў яму ў вочы, даўшы зразумець гэтым позіркам, што ў яго няма ніякіх сумненняў наконт іх знаёмства. Бачацца яны упершыню. Пятро Майбарада бліснуў вачыма ў бок Гопкеля і непрыкметна прыклаў палец да вуснаў, што значыла «маўчы і згаджайся». Нікалай насцярожыўся. Нейкім асаблівым чуццём ён адчуў неабходнасць падпарадкавацца гэтаму вясёламу гаманліваму хлопцу з яснымі вачыма. «Эй, ты!» — гукнуў Гопкель да Куляша, таямніча падміргнуўшы. Нікалай заўважыў гэта. «Бяжы-ка ты хутчэй у лагер. Скажы, каб нам добрае снеданне падрыхтавалі, госця сустрэлі. Хутчэй толькі». Кулеш знік за дрэвамі. Пятро Майбарада моцна сціснуў локаць Нікалаевай рукі і сцішыў крок, даўшы магчымасць Гопкелю апярэдзіць іх. «Але давай-ка, дружышча, закурым для сустрэчы», — сказаў ён. «Зацягнем, каб дома не журыліся. А ў цябе, мабыць, махорачка ёсць? Ёсць? Ну што ж ты маўчыш? Даставай-ка хутчэй». Нікалай дастаў махорку.
Майбарада выцягнуў з кішэні згорнутую для курэння нямецкую газету. Яны спыніліся, каб скруціць цыгаркі. Далі закурыць маўкліваму чалавеку, які да гэтага ішоў ззаду. Непрыкметна прапусцілі яго наперад. Паднёсшы маеўскаму запалку, Майбарада прашаптаў: «Гэта немец. Давайце я яго, а вы гэтага». Гопкель спыніўся і пачакаў іх, але калі яны наблізіліся крокі на 3, павярнуўся і пайшоў далей. Яго паплечнік збочыў сцежкі і чакаў, пакуль яны пройдуць міма яго, каб зноў застацца ззаду. Відаць, начальнік знакам загадаў яму гэта. Дайшоўшы да яго, Майбарада штурхануў локцем Нікалая. Яны выхапілі пісталеты і стрэлілі адначасова. Гопкель крута павярнуўся, падняў рукі і рушыў на іх. Майбарада ў другі раз стрэліў яму ў грудзі. Бандыт упаў. «Николай Карпович, вы бяжыце», — сказаў Пятро, «і будьце асцярожнымі, вы ледзь не трапілі да немцаў, хутчэй». Николай моўчкі паціснуў яму руку і, скочыўшы са сцежкі ў бок, у момант схаваўся ў густым зарасніку асінніка. Майбарада хутка праверыў кішэні забітых, забраў у забітага Гопкеля нейкія паперы і агідліва паморшчыўся. Потым стаў з-за дрэва, кінуў у гушчар гранату і пачаў страляць з аўтамата. Рабіў гэта ён спакойна, з іранічнай усмешкай.